Крэўскі перыяд 1385-1569. Крэўская унія. Вільня па-ранейшаму засталася сталіцай Вялікага княства літоўскага. Аднак у нашай гісторыі склаліся такія абставіны, калі ў яе далейшым развіцці сталі мець рашаючае значэнне не паасобныя гарады і іх землі, як было раней, а асабліва важныя падзеі. Першай з іх і была Крэўская унія, заключаная паміж Польшчай і Вялікім княствам літоўскім у 1385 годзе. Яна адкрыла новы перыяд у нашай гісторыі, які мы называем крэўскім, маючы на ўвазе не значэнне горада Крэва, а значэнне той пераломнай падзеі, што ў ім і адбылася. Гэта тым больш слушна, што новы перыяд, адкрыты Крэўскай уніяй, і стаў фактычна перыядам уніі, які закончыўся ў 1569 годзе заключэннем апошняй Люблінскай уніі. Як бачым, гэты перыяд быў досыць працяглы, што і зразумела, бо ён хоць спачатку і супаў з найбольшым узроўнем нашага дзяржаўнага развіцця, аднак у далейшым вызначаўся паступовым заняпадам, а такі працэс звычайна працягваецца запаволена. Як бачым, гэты перыяд быў досыць працяглы, што і зразумела, бо ён хоць спачатку і супаў з найбольшым узроўнем нашага дзяржаўнага развіцця, аднак у далейшым вызначаўся паступовым заняпадам, а такі працэс звычайна працягваецца запаволена, бо дзяржаўны арганізм, які складаўся стагоддзямі, не можа знікнуць раптоўна. Ён вядзе ўпартую барацьбу за сваё выжыванне. Наогул, Крэўская унія мае глобальнае значэнне ва ўсёй нашай гісторыі, бо можна падзяліць яе на два перыяды – дакрэўскі і паслякрэўскі. Першы характарызуецца поўнай дзяржаўнай самастойнасцю, другі – паступовым яе заняпадам і стратай. Вынікі Крэўскай уніі і зараз выразна выяўляюцца, асабліва ў цяжкі перыяд нашага дзяржаўнага адраджэння. Чым жа была выклікана Крэўская унія? Унія значыць саюз. У адказ на гэтае пытанне гісторыкамі былі выказаны розныя меркаванні. Адны лічаць, што яна найперш з'яўлялася вынікам неабходнасці барацьбы з крыжакамі, якія былі агульным ворагам як Польшчы, так і Вялікага княства літоўскага. Неабходнасць такая сапраўды існавала, і вынікі яе, як убачым далей, былі істотныя. І ўсё ж гэта было хоць важнай, але не галоўнай прычынай Крэўскай уніі. Выказвалася думка, што галоўнай прычынай Крэўскай уніі з'явіўся глыбокі крызіс велікакняжацкай улады Вялікага княства літоўскага, з якога мог вывесці толькі саюз з Польшчай. Нават сцвярджалася, што яе заключэнне цалкам залежала ад Ягайлы, які нібыта быў у гэтым найбольш зацікаўлены. Але цалкам з гэтым пагадзіцца нельга, бо, як паказвае ўвесь ход падрыхтоўкі уніі, ініцыятыва яе заключэння зыходзіла з боку Польшчы. Вось у гэтым кірунку і трэба шукаць галоўную прычыну, якая прывяла да заключэння Крэўскай уніі. Мы ўжо бачылі, што саюз Польшчы і Вялікага княства літоўскага ў 1325 годзе быў заключаны таксама па ініцыятыве першай, што не з'яўлялася выпадковасцю. Характэрнейшай асаблівасцю становішча Польшы ў папярэдні час была паступовая страта ёю сваіх тэрыторый, перш за ўсё на захадзе. І ўжо незадоўга перад Крэўскай уніяй пры Казіміру Вялікім 1333-1370 былі ўступлены немцам Сілезія і Памеранія. Страта апошняй
адрэзала Польшчу ад мора. Вось чаму польскія кіруючыя колы вымушаны былі шукаць магчымасці кампенсаваць страты сваіх тэрыторый за кошт іншай дзяржавы. І іх увага ў гэтых адносінах была звернута на суседнюю ўсходнюю дзяржаву, Вялікае княства Літоўскае, як найбольш падыходзячую мэту сваіх экспансіянісцкіх памкненняў. Яны добра ўзважылі ўсе неспрыяльныя ўнутраныя і знешнія абставіны, якія склаліся ў той час для Вялікага княства Літоўскага. Найперш палякаў яскрава бачна была непазбежнасць барацьбы Вітаўта з вялікім князем Ягайлам, паколькі апошні не жадаў аддаваць яму троцкае княства, удзел яго бацькі Кейстута. Гэта змаганне магло пагражаць становішчу Ягайлы як вялікаму князю, і таму ён для ўмацавання сваёй улады мог больш уступліва даць згоду на саюз з Польшчай. Вядома ж, відавочнай для палякаў была і тая пагроза, якую несла крыжацкая агрэсія як Вялікаму княству Літоўскаму, так і Польшчы, і таму яны спадзяваліся, што і гэта падштурхне Ягайлу на аб'яднанне іх дзяржаў. Польшча добра бачыла вайсковую сілу Вялікага княства Літоўскага. Яна яе перад самай Крэўскай уніяй ў 1384 годзе адчула на сабе, калі Ягайла зрабіў досыць балючы для яе паход. Не менш відавочнай для палякаў была небяспека, што ішла ад Вялікага княства Літоўскага з боку маскоўскай дзяржавы, якая ўсё больш мацнела і станавілася яго галоўным сапернікам у збіранні ўсходнеславянскіх земляў. А гэта таксама не магло не абнадзейваць Польшчу на з'яднанне з ёю Вялікага княства Літоўскага. Узважыўшы ўсе гэтыя акалічнасці, польскія вярхі і пачалі энергічна дзейнічаць у патрэбным ім кірунку, што і прывяло да заключэння Крэўскай уніі. Як ужо намі адзначалася, палякі, ваюючы з крыжакамі, адначасова вучыліся ў іх, і найперш таму, што апошнія ажыццяўлялі сваю агрэсію пад сцягам пашырэння веры Хрыстовай, это значыць, дзейнічалі і крыжам, і мячом. Дык вось, польскія вярхі рашылі дзейнічаць у адносінах да Вялікага княства Літоўскага з тымі экспансіянісцкімі мэтамі, але, ўзяўшы крыж, адкінулі меч, замяніўшы яго уніяй. І, як пасля выявілася, мелі ў гэтым важкія поспехі. В адносінах да тэксту крэўскага пагаднення, які дайшоў да нас, выказана меркаванне, што ён у свой час быў сфальсіфікаваны ў карыслівых мэтах польскімі стаўленнікамі. Вядома ж, гэта не выключана, аднак разглядаць гэтае пытанне мы не будзем, бо лічым больш важным разгледзець тое, што было ажыццёўлена непасрэдна ў час пасля заключэння Крэўскай уніі. Дык што ж адбылося? Першым яе вынікам было заключэнне дынастычнай уніі паміж Польшчай і Вялікім княствам Літоўскім шляхам узвядзення на польскі каралеўскі пасад Ягайлы. А гэта магло ажыццявіцца толькі пры ўмове жаніцьбы Ягайлы з 14гадовай Ядвігай, якая пасля смерці свайго бацькі Людовіка Венгерскага стала польскай каралевай. Але гэтаму шлюбу перашкодзіла тое, што Ядвіга была заручана з аўстрыйскім эрцгерцагам Вільгельмам і не жадала адмаўляцца ад свайго абяцання. І ўжо тое, што польскія вярхі з самай актыўнай дапамогай каталіцкіх пастыраў змаглі, не зважаючы на выключна драматычныя сітуацыі, Ядвіга нават спрабавала атруціцца, угаварыць яе адмовіцца ад Вільгельма і іншых прэтэндэнтаў на яе руку і выйсці замуж за Ягайлу. Гэта з'яўляецца яскравым сведчаннем, што такое найперш было на карысць Польшчы.
Все гэта з яскравай відавочнасцю абвяргае Страйкоўскі, які прыпісваў ініцыятыву збліжэння ВКЛ з Польшчай Ягайлу, гаворачы, што даведаўшыся аб выдатных якасцях Ядвігі, Ягайла сам паслаў яе сватаць. Праўдзівае адбіццё падзей мы знаходзім у хроніцы літоўскай і жмойцкай. Гdy король polski Людовик умер, не заставивши по себе сына жадного, только дочь едину на имя Ядвигу, тим часом в Полці великие розтірки вщалися. Великие панове полские с Кракова присылали до Ягайлы, просячи, абы приехал до Кракова на королевство полское и абы окрестився в их веру, а кролевну, понявший, застал паном всей Полши. Польскую инициативу в заключении Крэўскай унии подкрэслівае и хроника быхаўца. Трэба зазначыць, што такі крок польскіх вярхоў не быў нечым арыгінальным у гісторыі. Гэтак жа, як у свой час новагародцы далі Міндоўгу свой княжацкі пасад, каб ён заваяваў пакінутую ім Літву, так і зараз польскія магнаты далі Ягайлу свой каралеўскі пасад, каб ён далучыў да Польшчы вялікае княства літоўскае. Калі абранне Ягайлы на польскі пасад давала магчымасць польскім вярхам накіроўваць яго палітыку ў патрэбным для іх кірунку, то пераход у каталіцтва некаторых братоў Ягайлы і асабліва хрышчэнне ў гэту веру язычнікаў, якіх было немала, адчыняў дарогу здзяйсненню гэтай палітыкі непасрэдна ў вялікім княстве літоўскім. Хто ж з князёў прыняў каталіцкую веру? Паводле Длугаша, апроч Ягайлы, без чаго ён не мог стаць польскім каралём, прынялі новую веру Вітаўт, Скіргайла і Свідрыгайла, взяўшы новыя імёны – Александр, Казімір і Баляслаў. Аднак, як заўважыў далей гэты храніст, іншыя літоўскія князі, якія ўжо раней былі ахрышчаны па грэчаскім абрадзе, не згадзіліся з абнаўленнем. Аднак і Вітаўт, і Скіргайла, і Свідрыгайла былі таксама праваслаўнымі. Вітаўт, як нам вядома, перайшоў гэту веру, калі атрымаў ад Ягайлы ў 1384 годзе берасцей-гародню, а два астатнія да пераходу ў каталіцтва мелі імёны Васілій і Леў. Асабліва звяртае на сябе ўвагу такі факт. Скіргайла, які ўзначальваў усе цырымоніі перахрышчэння свайго брата Ягайлы, яго шлюб з Ядвігай, яго ўступленне на каралеўскі пасад, у адрозненне ад сваіх некаторых братоў, не прыняў каталіцтва, а застаўся у праваслаўі. І што асабліва важна, на гэта не звяртаюць увагу даследчыкі, Ягайла прызначыў яго сваім намеснікам у вялікім княстве літоўскім. Такім чынам, Ягайла, уводзячы каталіцтва ў асноўную частку насельніцтва ў дзяржаве, што яны прывыклі бачыць над сабою ўладу праваслаўнага князя. Всё гэта яшчэ раз абвяргае сцверджанне аб язычніцкай уладзе ў вялікім княстве літоўскім да Крэўскай уніі. Менавіта пашырэнне каталіцызму ў вялікім княстве літоўскім стала галоўнай дарогай польскай экспансіі ў гэтай дзяржаве. Як бачым, гэтыя дзве відавочна здзейсненыя ўмовы Крэўскай уніі цалкам забяспечвалі інтарэсы Польшчы. І таму, калі ў далейшым была фальсіфікацыя ўмоў Крэўскай уніі, то яна істотна нічога не змяняла, бо галоўнае для Польшчы было здзейснена адразу. Хаця знешне Крэўская унія насіла характар персанальнай дынастыі, якой яе і лічаць некаторыя даследчыкі, аднак маюць большую рацыю тыя, хто называе яе інкарпарацыяй Вялікага княства літоўскага ў польскае каралеўства.
Трэба адзначыць, што ў Крэве толькі была распачата справа аб'яднання дзвюх дзяржаў. Канчатковыя рашэнні па гэтых пытаннях былі прыняты на ваўкавыскім з'ездзе, які адбыўся 12 студзеня 1386 года. Зноў паўстае Андрэй Полацкі. Па ўсім відаць, вузкае кола князёў у заключэнні Крэўскай уніі не магло ўлічыць інтарэсаў як усёй дзяржавы, так і паасобных сваіх частак. Зразумела, што гэта не магло не выклікаць незадаволенасці уніяй іншых князёў, што не прысутнічалі пры падпісанні яе або, магчыма, не пажадалі ўдзельнічаць у гэтай акцыі, каб не падтрымаць яе. Тое самае трэба сказаць і аб прыняцці каталіцкай веры, якая станавілася дзяржаўнай у Вялікім княстве літоўскім паводле Крэўскай уніі. Як вядома, спроба Гедзіміна ў гэтым кірунку свой час прывяла да няўдачы, а, магчыма, і да трагічнага канца гэтага князя, што і зразумела. Для дзяржавы, дзе большасць насельніцтва было праваслаўным і частка язычніцкім, такія спробы не маглі мець поспеху, бо выклікалі супраціўленне з боку большасці насельніцтва. Вядома ж, такая рэакцыя была непазбежнай і пасля Крэўскай уніі. І яна пачалася найперш у полацкай зямлі, што не было выпадковым. Яна, па сутнасці, з'яўлялася найбольш важнай у эканамічных і культурных адносінах вобласцю дзяржавы. Яна найбольш трывала захоўвала шматвяковую традыцыю дзяржаўнай самастойнасці і праваслаўнай веры. Таму ў заключэнні Крэўскай уніі першая адчула небяспеку для далейшага існавання дзяржавы. І рашучыя дзеянні супроць яе не прымусілі доўга чакаць з боку Полацка і ў першую чаргу яе князя Андрэя Альгердавіча. Ён быў адным з тых, хто не прысутнічаў пры заключэнні Крэўскай уніі і з'яўляўся даўнім праціўнікам Ягайлы, які, стаўшы вялікім князем пасля смерці Альгерда, адразу пачаў барацьбу супраць полацкага князя, у выніку чаго на некаторы час вымушаны быў пакінуць Полацк. Аднак пасля часовай перамогі Кейстута над Ягайлам Андрэй зноў вярнуўся ў Полацк і зноў апынуўся ў стане барацьбы з Ягайлам, толькі ўжо па сваёй ініцыятыве. Вядома ж, нельга і адмаўляць асабістых амбіцый Андрэя, якія штурхалі яго на змаганне, бо ён быў старэйшым сынам Альгерда і меў большае права, чым Ягайла, стаць вялікім князем, і тым больш зараз, калі Ягайла станавіўся польскім каралём. Менавіта цяпер, захапіўшы велікакняскі пасад, ён мог бы паспяхова змагацца за самастойнасць дзяржавы, якую, па сутнасці, касавала Крэўская унія, і з каталіцызмам, які фактычна набываў прыярытэтны характар у дзяржаве. Менавіта ўсё гэта адразу ўбачыў Андрэй Полацкі і яшчэ тады, калі Ягайла быў у Кракаве, каб узяць шлюб з Ядвігай, ён падрыхтаваўся да рашучых дзеянняў. Ён разумее, што барацьба будзе цяжкай, і таму прыцягвае на свой бок Лівонскі ордэн. Трэба зазначыць, што гэта быў рызыкоўны крок, паколькі паводле дагавора, заключанага 10 кастрычніка 1385 года, Андрэй аддаваў Полацк Лівонскаму ордэну, праўда, з умовай, што ён будзе звернуты яму і яго спадкаемцам у Лен. Всё гэта сведчыла, што Андрэй Полацкі бачыў Крэўскай уніі большую пагрозу, чым ад ордэна. Адначасова трэба выказаць сумненне ў ажыццяўленні гэтай умовы, бо ў далейшым мы не бачым сведчання, каб Полацк быў пад уладай Лівонскага ордэна. Відаць, апошні ўжо задавальняла тое, што тут ідзе справа, па-першае, пра аб'яднанне дзвюх дзяржаў в адну, а ў гэтым лівонцы бачылі для сябе вялікую пагрозу, а па-другое,
пра пашырэнне каталіцтва з боку Польшчы, у той час, як гэта было задачай ордэна, без чаго яго існаванне траціла всялякі сэнс. Вось чаму Лівонія ахвотна прыняла ўдзел у дзеяннях Андрэя Полацкага. На вялікі жаль, у крыніцах не зусім дэталёва адбітыя гэтыя падзеі. У іх не гаворыцца менавіта, куды ў Літву разам з лівонцамі прыйшоў Андрэй Полацкі, якія гарады і сёлы спаліў, якія замкі яму не ўдалося ўзяць. Нягледзячы на апошнюю няўдачу, паход гэты ў цэлым быў паспяховы, паколькі Андрэй Полацкі вярнуўся з вялікай здабычай у сваю зямлю. З гэтага даволі цьмянага паведамлення можна зрабіць выснову, што дадзеная акцыя Андрэя Полацкага часткова з'яўлялася помстай Ягайлу за нанесеную ім шкоду Полацку і яго зямлі ў 1378-1381 годах. Аднак на гэтым не толькі не закончылася барацьба Андрэя Полацкага з Ягайлам, але яшчэ больш пашырылася, дзякуючы далучэнню да яе, апроч ранейшых саюзнікаў лівонцаў, яшчэ і смаленскага князя Святаслава. Зноў Андрэй Полацкі з немцамі ідзе ў Літву, па-ранейшаму невядома, куды менавіта, а Святаслаў пайшоў да Оршы, а пасля і да Віцебска, дзе вызначыўся асаблівай жорсткасцю ў адносінах да насельніцтва, што не выключана. Трэба думаць, што дзеянні Святаслава Івановича былі выкліканы не столькі тым, каб дапамагчы Андрэю Полацкаму ў яго барацьбе, а каб выкарыстаць яе ў сваіх інтарэсах, а менавіта вярнуць смаленску Мсціслаў, які быў адабраны ад яго Альгердам. Вядома ж, гэта магло нанесці вялікую шкоду дзяржаве. Вось чаму некаторыя князі, Канстантін Чарнігаўскі, Дмітрый Карыбут і, што зразумела, Семён Лунгвень-Мсціслаўскі выступілі на баку Скіргайлы і Вітаўта. Не прыйшоў на дапамогу Святаславу і Андрэй Полацкі. Зімою 1386 года ў Вялікі пост са сваім войскам Святаслаў пайшоў да Мсціслаўля і аблажыў яго. Трывожныя весткі аб гэтых падзеях дайшлі да Кракава і моцна ўстрывожылі Ягайлу. Таму 12 сакавіка 1386 года Скіргайла і Вітаўт адправіліся ў княства. Заслугоўвае асаблівай увагі тое, што разам з імі адправіўся і польскі атрад. Гэта яшчэ раз сведчыць пра тое, што палякі ў гэтых падзеях бачылі пагрозу і для сябе, і таму былі зацікаўлены ў іх ліквідацыі. Паколькі вайсковыя сілы Андрэя былі сканцэнтраваны ў Лукомлі, то Скіргайла перш за ўсё і накіраваўся туды. Узяўшы гэты горад, ён вынішчыў яго гарнізон. Захапіўшы іншыя гарады, Скіргайла з Вітаўтам накіраваліся супроць Святаслава, войскі якога знаходзіліся ля Мсціслаўля. У выніку жорсткага бою на рацэ Віхры смаленцы пацярпелі паражэнне. У ліку шматлікіх ахвяр аказаўся і сам Святаслаў, а два яго сыны, Юрый і Глеб, трапілі ў палон. Першы з іх быў цяжка паранены, яго лячыў сам Скіргайла. Это яшчэ адзін доказ таго, што ён быў дасведчаны ў медыцыне. Мела значэнне ў гэтым і тое, што Юрый быў жанаты на пляменніцы Скіргайлы, а гэта, ў сваю чаргу, паспрыяла і таму, што Юрый у хуткім часе атрымаў княжацкі пасад у Смаленску. А Глеб 13 верасня 1386 года даў прысягу вернасці каралю Ягайлу і абавязаўся Сондріем і з Полачаны міру не дзяржаць і з нім не ссылаціся. З гэтага бачна, што Андрэй яшчэ не быў пераможаны, што ён пасля паражэння ў Лукомлі умацаваўся ў Полацку, і таму Глеб абавязаўся
не дапамагаць яму. Супроць Андрэі былі скіраваны сілы Скіргайлу пачатку 1387 года. І хоць супраціўленне палачан было моцным, іх горад быў узяты, а Андрэй захоплены ў палон. І тое, што ён зняволены быў у польскім Хенцінскім замку, зноў-такі гаворыць, што ў барацьбе полацкага князя бачыла сабе пагрозу найперш Польшча. Але, як мы ўбачым далей, жыццёвая дзейнасць Андрэя Полацка на гэтым не закончылася. Тым больш, што праз 3 гады, гэта значыць, каля 1390 года, па хадайніцтве Вітаўта і другіх князёў, ён быў вызвалены з палону. Апроч таго, прыхільнасць да Андрэя палачан не страцілася. Ягайло ў сваім прывілеі ад 28 красавіка 1387 года перадаў захоплены Полацкі яго зямлю Скіргайлу. Нам ужо вядома, як раней палачане варожа адносіліся да гэтага ненавіснага ім князя, таму і зараз яны не змірыліся з яго ўладарніцтвам, і ў наступны год пачаліся іх хваляванні. Гэта зноў абудзіла ў Ягайлы, які ў гэты час быў у Вільні, вялікае абурэнне, і ён неадкладна рушыў з войскам у Полацк, дзе жорстка расправіўся з удзельнікамі хваляванняў. Толькі ў выніку шматгадовай барацьбы Скіргайла нарэшце стаў валодаць Полацкам, але ненадоўга. Полацкія падзеі былі толькі пачаткам шырокага змагання супроць вынікаў Крэўскай уніі, якое пазбавіла Скіргайлу як улады ва ўсім вялікім княстве літоўскім, так і ў Полацку. Хрышчэнне язычнікаў. Але расправа з полацкімі паўстанцамі не была галоўнай мэтай Ягайлы ў час першага прыезду ў Вільню пасля абрання яго польскім каралём. Ехаў ён найперш дзеля іншага, аб чым сведчаць і тыя высокія духоўныя свецкія асобы, што суправаджалі яго. Разам з ім была яго маладая жонка Ядвіга, а ў яго свіце знаходзіліся архібіскуп Гнезненскі, біскуп Кракаўскі, князі Януш і Зімавіт, Конрад Алясніцкі, а таксама многія магнаты. І гэта зразумела, перад імі ставілася задача ажыццявіць важнейшую умову Крэўскай уніі – хрышчэнне язычнікаў у каталіцкую веру, пашырэнне якой было галоўнай задачай польскай экспансіі ў вялікім княстве літоўскім. Дзеля гэтага ў пачатку 1388 года ў Вільні быў сабраны спецыяльны сойм, на які запрашаліся Ягайлом все яго браты і ўдзельныя князі. Аднак паўтарылася тая ж самая гісторыя, што і пры заключэнні Крэўскай уніі. На сойм з'явіліся толькі Скіргайла, Владзімір, Дмітрый Карыбут і Вітаўт. Все астатнія запрашэнне ігнаравалі. Гэта зноў-такі яшчэ адзін паказчык шырокай апазіцыі ў вялікім княстве літоўскім здзяйсненню ўсяму, што дыктавалася Крэўскай уніяй. На гэтым сойме і была закладзена аснова для ажыццяўлення адной з важнейшых умоў, якая патрабавалася Крэўскай уніі, а менавіта было пастаноўлена хрысціць язычніцкае насельніцтва вялікага княства літоўскага. Звычайна лічыцца, што язычнікамі былі толькі балцкія насельнікі. Аднак, як намі ўжо адзначалася раней, тое, што, напрыклад, язычнікі насілі імёны Кумец, Круглец і Няжыла, можа сведчыць, што сярод язычнікаў было нямала і славян, асабліва тых, якія ўцякалі з памор'я ад хрысціянізацыі і анямечвання з боку крыжакоў. Перад хрышчэннем у Вільні быў пагашаны свяшчэнны агонь зніч, разбураны храм Перкуна. Такія крайнія меры, на першы погляд, маглі б выклікаць бурныя хваляванні з боку язычнікаў. Аднак гэтага не адбылося,
што можа зноў-такі сведчыць, што ў асяроддзі іх пераважалі не мясцовыя, а прышлыя, для якіх гэтыя святыні не былі прывычныя. Для заахвочвання да хрышчэння язычнікаў ім раздавалі белыя суконныя світкі, якія Ягайла прадбачліва прывёз з Польшчы. Але, як адзначаў нават Стрыйкоўскі, хрышчэнне суправаджалася не толькі дарамі, але і пагрозамі. Для хрышчэння язычнікаў у Вільні сабралі ля ракі Вяллі, іх дзялілі на групы, асобна мужчын і жанчын, святары акраплялі іх свянцонаю вадой і чыталі ім малітвы, а пасля цэлым групам давалі якое-небудзь каталіцкае імя. Сам Ягайла прымаў актыўны ўдзел у хрышчэнні. Улічваючы тое, што прыбылыя святары не ведалі ні русінскай, ні літоўскай моў, ён растлумачваў язычнікам сэнс малітваў і прамоў. Лічыцца, што Ягайла гэта рабіў на літоўскай мове, што небяспрэчна, бо вядома, што ён заўсёды карыстаўся русінскай мовай, нават стаўшы польскім каралём. Паколькі Вільня была заснавана крывічамі, і яны складалі пераважную частку насельніцтва гэтага горада, то іх русінская мова была добра знаёмая і балцкаму насельніцтву. Всё гэта можа сведчыць, што Ягайла звярнуўся да язычнікаў менавіта на русінскай мове, добра знаёмай для ўсяго жыхарства Вільні. Хрышчэнне язычнікаў з удзелам Ягайлы адбывалася і ў віленскай зямлі, і ў Троках. У Вільні ў гэтых месцах было ахрышчана іх каля 30 000. Аднак паўстае пытанне, чаму ў гэты час не была ахрышчана Жамойць, і нават не зроблена спроба гэтага. А тут жа была сканцэнтравана галоўная маса язычніцкага насельніцтва. Вось менавіта апошняе было прычынай, бо Ягайла яго світа прадбачылі, што тут хрышчэнне можа сустрэць супраціўленне і тым самым пашкодзіць усёй гэтай справе. Апроч таго, адмоўную рэакцыю на хрышчэнне трэба было чакаць і з боку крыжакоў, як гэта было ў 1324 годзе, калі яны падкупілі жамойтаў, каб тыя адмовіліся ад хрышчэння. І тое, што хрышчэнне жамойтаў у 1388 годзе не адбылося, трэба лічыць вынікам кампрамісу паміж Ягайлам і крыжакамі. Першы ў канцы 1386 года напісаў вялікаму магістру прускага ордэна, каб ён не перашкаджаў яму хрысціць язычнікаў. Па ўсім відаць, што той і паставіў умову не хрысціць жамойтаў, на што і згадзіўся Ягайла. Адмовіўшыся ад хрышчэння асноўнай масы язычнікаў, Ягайла абмежаваўся толькі хрышчэннем асобных іх астравоў. Такія астравы былі і на тэрыторыі Беларусі. Это мясцовасці вакол сучасных Крэва, Смаргонскі раён, Абольцаў, Талачынскі раён, Гайны, Лагойскі раён. Наконт Крэва зразумела, знаходзячыся на захадзе сучаснай Беларусі, яго ваколле, хаця ўжо і было заселена крывічамі, пра што сведчыць назва Крэва, ўсё ж утрымлівала ў сабе значную колькасць балцкага язычніцкага насельніцтва, якое падлягала акаталічванню. Але чаму існавалі астравы язычнікаў у цэнтры Гайна і асабліва на крайнім усходзе, Абольцы сучаснай Беларусі? Рэч у тым, што масаваму хрышчэнню ва ўсходняй Еўропе падвяргаліся толькі славянскія плямёны, а ў час масавага хрышчэння, якое пачалося ў канцы 10 стагоддзя, на Беларусі, пэўна ж, заставаліся астравы балцкага насельніцтва, на якое не пашыралася хрысціянства. Аднымі з іх і былі раёны Гайны і Абольцаў. Не выключана, што яны да канца 14 стагоддзя, акружаныя славянамі, у моўных адносінах былі ўжо асіміляваныя,
але заставаліся язычнікамі і па ўмовах крэўскай уніі павінны былі быць ахрышчаны ў каталіцтва, што і было здзейснена. Гэтым і тлумачыцца з'яўленне першых каталіцкіх храмаў на Беларусі у Абольцах і Гайне. Цалкам магчыма, што гэта хрышчэнне адбылося таксама пры ўдзеле самога Ягайлы, паколькі ёсць звесткі, што ён у 1387 годзе наведваў Полацк і Віцебск. Хаця ў гэты час не прадугледжвалася хрышчэнне ў каталіцкую веру праваслаўных баяр, аднак менавіта зараз была выпрацавана палітыка іх прыцягнення ў каталіцтва ў далейшым, што асабліва важна, бо гэта адыграла асабліва істотную ролю ў пашырэнні польскай экспансіі ў Вялікае княства Літоўскае. 20 лютага 1387 года, яўна па настаянні польскіх вярхоў, Ягайла выдаў грамату, паводле якой кожнаму баярыну, які прымаў каталіцтва, гарантаваліся пэўныя прывілеі. Самай важнай з іх была тая, што гарантавала кожнаму баярыну-католіку поўнае права распараджацца сваёй маёмасцю. Менавіта гэтым забяспечвалася роўнасць з польскай шляхтай, якая карысталася такімі правамі, на што ўказана ў грамаце. Адначасова ёй папярэджвалася, што кожны, хто прыняўшы каталіцтва, ганебна ад яго адракаўся, пазбаўляецца адзначаных прывілеяў. Зразумела, што гэта грамата з'яўляецца самым важным вынікам крэўскай уніі, які найперш спрыяў поспеху правядзення яе ў жыццё, бо забяспечанне большымі правамі вышэйшага класа было гарантыяй у будучым збліжэння і зрашчэння Вялікага княства Літоўскага з Польшчай. Але адначасова гэта садзейнічала і расколу грамадства Вялікага княства Літоўскага, росту незадаволенасці яго праваслаўнага насельніцтва, што і выявілася, як мы бачылі, у дзеяннях Андрэя Полацкага. Менавіта гэта супраціўленне праваслаўных і прымусіла Ягайлу перад ад'ездам з Вільні ў Кракаў паставіць сваім намеснікам Вялікім княстве Літоўскім праваслаўнага Скіргайлу. Але зрабіўшы гэта, Ягайла фактычна пазбавіў Скіргайлу ўлады над сталіцай дзяржавы Вільняй, аддаўшы яе пад кіраванне паляка Клімента Маскажэўскага. У выніку гэтага рэзідэнцыі Скіргайлы сталі Трокі. Польскія вярхі зноў-такі добра разумелі, што іх экспансія ў Вялікае княства Літоўскае будзе найбольш паспяховай, калі яна пачнецца са сталіцы. Гэтаму ж садзейнічала пабудова тут кафедральнага каталіцкага сабора, а таксама заснаванне віленскага каталіцкага біскупства, якое адразу ўзначаліў паляк Андрэй Васіла. Так былі закладзены першыя падмуркі паланізацыі Вільні, што ў далейшым прывяло да значных поспехаў у гэтым кірунку. Адзначым яшчэ адно цікавае для нас месца граматы Ягайлы, дзе ён гаворыць аб праследаванні замежнага ворага, якое па-народнаму называецца пагоняй. Хаця дадзены дакумент напісаны па латыні, аднак гэта слова прыведзена ў арыгінале без перакладу, што яшчэ раз з'яўляецца яскравым пацвярджэннем гэтага паняцця, якое стала дзяржаўным гербам Вялікага княства Літоўскае. Тое, што пачаткова пагоня была гербам Навагародка, сучаснага Наваградка, першай сталіцы Вялікага княства Літоўскага, пацвярджаюць крыніцы, якія прывялі Стрыкоўскі і Гваньіні, на што ў свой час звярнуў увагу Тацішчаў. З гэтага становіцца бясспрэчным, што пагоня становіцца адвечным сімвалам Беларусі. Вітаўт пачынае барацьбу і перамагае. Аднак мірнае жыццё ў Вялікім княстве Літоўскім пасля задушэння полацкага паўстання цягнулася нядоўга, што і зразумела.
Крэўская унія, прынятая вузкім колам вярхоў дзяржавы, выклікала незадаволенасць ва ўсіх слаях насельніцтва. Усё гэта ўлічыў Вітаўт, калі пачаў сваю барацьбу з Ягайлам і з Кіргайлам. Вядома ж, у гэтых адносінах нельга адмаўляць асабістыя амбіцыі князя. Найперш ён быў незадаволены тым, што Ягайла сваім намеснікам у вялікім княстве літоўскім паставіў не яго, на што ён разлічваў, і таму прымаў такі актыўны ўдзел у заключэнні Крэўскай уніі, а з Кіргайлу. Па-другое, як і раней перад Крэўскай уніяй, Ягайла не аддаў Вітаўту троцкага княства, якое апошні лічыў уласнай спадчынай пасля смерці свайго бацькі Кейстута. Гэта, як мы ведаем, было адной з прычын яго ранейшай барацьбы з Ягайлам. Цяпер Вітаўту было вельмі крыўдна і балюча бачыць тое, чаго не было раней, каб чужыя людзі валодалі вялікім княствам літоўскім. Таму ён і распачаў барацьбу як за свае асабістыя інтарэсы, так і за адваяванне дзяржаўнай самастойнасці вялікага княства літоўскага, якую фактычна закрэсліла Крэўская унія. Сваё часовае знаходжанне ў Луцку, які належаў яму, ён і прысвяціў падрыхтоўцы да рашучага змагання. Тое, што ён тут заручыў сына Дмітрия Данскога Васіля, які прабіраўся з Залатой Арды ў Маскву са сваёй дачкой Сафіяй, можа сведчыць аб тым, што Вітаўт шукаў падтрымку з боку маскоўскай дзяржавы. Вось гэта менавіта і выклікала падазронасць і неспакой польскіх вярхоў. І хаця Вітаўт запэўніў пасланцаў з Кракава, што яго сустрэча з Васілём насіла выключна асабісты характар, яму не паверылі, а пасланага Вітаўтам у Кракаў баярына Кучку закатавалі. Всё гэта яўна паказвала на дасведчанасць у Кракаве аб намерах Вітаўта, і ён, не трацячы часу, прыступіў да рашучых дзеянняў. Найперш ён абапёрся на берасцейскую і гарадзенскую землі, якія яму належалі, у якіх ён пакінуў моцныя атрады. Ён таксама ўвайшоў у зносіны з жыхарамі Вільні, якія былі асабліва незадаволены канцлерам-палякам Кліментам. Аднак спроба Вітаўта ўвесці ўзброены атрад у выглядзе вазоў з правіянтам у Вільню была раскрыта, і ён вымушаны быў уцякаць з вялікага княства літоўскага. Не знайшоўшы падтрымкі ў мазавецкіх князёў Януша і Зімавіта, якія былі яго сваякамі, ён накіроўваецца ў прускі ордэн. Загадзя аб гэтым ён паведаміў праз Андрэя Полацка і брата Івана, якіх паслаў туды. Усё гэта можа сведчыць аб падтрымцы Андрэем Вітаўта ў яго барацьбе з Ягайлам. Як бачым, нягледзячы на тое, што крыжакі былі заклятымі ворагамі вялікага княства літоўскага, тым не менш дзеячы гэтай дзяржавы ва ўзаемнай барацьбе звярталіся па дапамогу да ордэна, які заўсёды з ахвотай адгукаўся на іх звароты, бо гэта давала крыжакам магчымасць умешвацца ва ўнутраныя справы вялікага княства літоўскага і тым самым рабаваць яго зямлю. Мы ўжо ведаем, што ў час ранейшай барацьбы з Ягайлам у 1384 годзе Вітаўт, апынуўшыся тут, пасля здрадзіў ордэну, каб памірыцца з вялікім князем. Таму крыжакі, памятаючы пра тое, каб не паўтарылася ранейшае, узялі ў якасці закладнікаў яго жонку Ганну, двух малалетніх сыноў, шэраг іншых сваякоў і многіх баяр, размясціўшы іх па розных месцах. Апроч таго, Вітаўт павінен быў тут і ахрысціцца. Яго хроснымі бацькамі былі комтур Вігунд і жонка Войта Тапіева. На гэты факт патрабуецца асаблівая ўвага. Сапраўды, навошта было зноў ахрышчвацца Вітаўту ў каталіцтва, калі ён пераходзіў у гэту веру ў час яшчэ першага знаходжання ў ордэне і ў выніку Крэўскай уніі? І пэўна ж аб гэтым і зараз было вядома ў ордэне.
З такога вельмі яскравага факта можна зрабіць вывад, што ў той час ад кожнага, хто прыбываў у іншую дзяржаву, патрабавалася відавочнае сведчанне яго прыналежнасці да прынятай там веры. І гэта, відаць, адносілася і да праваслаўнай веры. І таму хрышчэнне таго ці іншага так званага літоўскага князя, Міндоўга ў Новагародку, Таўцівіла ў Полацку, Даўмонта ў Пскове магло быць іх перахрышчэннем, як і Вітаўта ў Ордэне. Як і ў 1384 годзе, так і зараз Вітаўт дае абавязательства ў выпадку сваёй перамогі аддаць ордэну Жамойць. Пасля гэтага вялікае рыцарскае войска рушыла на Вільню. Аднак паход быў няўдалым, сталіца не была захоплена. Не быў удалы і другі паход на Вільню. Варта адзначыць, што ў Длугаша і ў хроніцы быхаўца пры апісанні гэтых падзей упамінаюцца крывы горад і крывы замак у Вільні. А гэта азначае, што яшчэ ў той час памяталася тое месца, адкуль пачыналася Вільня, заснаваная крывічамі, чаму яна і называлася спачатку Крывіч горадам, або пазней Крывым горадам, а замак тут Крывым замкам. Менавіта ў гэты час войскам Вітаўта і быў знішчаны Крывы замак, і таму памяць аб ім у далейшым забылася. Апроч рыцарскіх паходаў на Вільню, вялікую трывогу Ягайлу прыносіла тая міжусобная барацьба, якая разгарэлася ў Вялікім княстве літоўскім паміж прыхільнікамі Ягайлы і прыхільнікамі Вітаўта. Все это магло прывесці да катастрафічнага выніку, і таму Ягайла, як і ў 1384 годзе, так і зараз вырашыў ісці на кампраміс з Вітаўтам. Ён пасылае да яго давераную асобу з прапановаю разарваць саюз з ордэнам і прыбыць у Вільню для перамоў аб міры. Гэтак жа, як і ў 1384 годзе, так і ў 1392 годзе павёў сябе і Вітаўт. Ён разрывае саюз з ордэнам, знішчае некаторыя яго замкі і прыбывае у Вільню. Праўда, зараз гэта было Вітаўту жорстка адплачана. Рыцары, даведаўшыся аб здрадзе ім Вітаўта, атруцілі яго двух малалетніх сыноў. А брата Жыгімонта, які таксама з'яўляўся закладнікам, закавалі ў ланцугі і кінулі ў цямніцу. Пэўна ж, Вітаўт прадбачыў такія сумныя вынікі яго разрыву з ордэнам. Аднак яго гэта не стрымала ад рашучых дзеянняў. Всё гэта можа характарызаваць Вітаўта як чалавека, які ў імя дзяржаўных інтарэсаў мог ісці на вялікія асабістыя ахвяры. 4 жніўня 1392 года паміж Ягайлам, які спецыяльна дзеля гэтага прыехаў разам з Ядвігаю, і Вітаўтам была падпісана дамова, паводле якой апошні атрымліваў велікакняжацкую годнасць самастойнага гаспадара сваёй дзяржавы. Відаць, пры ўдзеле Ягайлы адбылося прымірэнне Вітаўта са Скіргайлам. Трэба зазначыць, што звесткі аб выніках другога паходу Вітаўта супярэчлівыя. Некаторыя крыніцы гавораць, што Вітаўт, узяўшы Вільню, захапіў Скіргайлу ў палон і пасадзіў яго ў турму. Калі сапраўды так было, то Ягайла, пэўна ж, заступіўся за Скіргайлу, які быў вызвалены. І ў далейшым ён знаходзіўся ў згодзе з Вітаўтам, пра што і будуць сведчыць наступныя падзеі. І хаця Вітаўт абавязаўся дапамагаць Польшчы ў выпадку нападу на яе, аднак заключаная дамова азначала правал польскіх вярхоў у адзін прыём падначаліць сабе Вялікае княства Літоўскае. Але гэта іх няўдача не прымусіла наогул адмовіцца ад першапачатковага намеру.
Навучаныя горкім вопытам няўдачы першай спробы, яны рашылі, як пакажуць далейшыя падзеі, перайсці да тактыкі паступовага падначалення сабе вялікага княства літоўскага, што і выявіцца ў шматразовых перазаключэннях уніі. Все это ішло па шляху пашырэння каталіцызму, трывалым грунтам чаго была грамата Ягайлы аб прывілеях баяр-католікаў. Безумоўна, што такія абставіны не маглі не ўздзейнічаць на характар княжання Вітаўта, не маглі не абмяжоўваць самастойнасць дзяржаўнай дзейнасці. А гэта, ўрэшце, закладвала асновы для рэзкага дзяржаўнага ўпадку вялікага княства літоўскага пасля смерці Вітаўта. У змаганні з удзельнымі князямі. Адной з асаблівасцей дзяржаўнага ладу вялікага княства літоўскага была адсутнасць у ім моцнай цэнтралізаванай улады. Фактычна, краіна дзялілася на шэраг удзелаў, якія мелі свае інтарэсы, што далёка не толькі не супадалі з агульнымі дзяржаўнымі, але і супярэчылі ім. Гэтым і тлумачыцца неаднаразовыя выступленні паасобных удзельных князёў супроць цэнтральнай улады. Тое ж адразу і адбылося пасля ўсталявання Вітаўта на вялікакняжацкай пасадзе, калі ён вымушаны быў выступіць супраць дзеянняў удзельных князёў Дмітрія Карыбута, Фёдора Карыятавіча і Свідрыгайлы Альгердавіча. У крыніцах не сказана, дзе ў гэты час княжыў першы з іх, але паколькі ён раней княжыў у Новгарадзе Северскім, то і зараз называецца шэрагам даследчыкаў князем Северскім, што вельмі праблематычна. Сапраўды, цяжка ўявіць, каб Карыбут, праявіўшы непаслушэнства Вітаўту і сабраўшы вялікае войска, ішоў з ім бесперашкодна ад северскай зямлі да вёскі Дакудава, зараз Лідскі раён Гродзенскай вобласці, дзе і быў разбіты. Карыбут таму і ішоў у кірунку Ліды, каб вярнуць сабе гэты горад, адабраны ад яго Вітаўтам. Пасля паражэння Карыбут з жонкай і дзецьмі ўцякае ў Новагародак. Вось гэта акалічнасць і прымушае меркаваць, што менавіта ў гэтым Новагародку, а не ў Новгарадзе Северскім, у гэты час і княжыў Карыбут. І адсюль пайшоў на Вітаўта. Аднак апошні захапіў і Новагародак, і Карыбут разам з сям'ёй папаўся ў палон. Па некаторых звестках Вітаўт адправіў Карыбута да Ягайлы, свайго роднага брата, ад якога праз пэўны час атрымаў некалькі гарадоў на Валыні. Што ж штурхнула Карыбута на барацьбу з Вітаўтам? Вядома ж, мела значэнне тут і адабранне Ліды, але гэта магло быць вынікам найперш таго, што Карыбут праявіў непаслушэнства ў адносінах да Вітаўта. Але трэба браць пад увагу тое, што Новагародак быў адным з цэнтрам праваслаўя ў дзяржаве і яшчэ добра памятаў аб сваім нядаўнім сталічным значэнні. І таму зараз, калі на чале дзяржавы католік Вітаўт замяніў праваслаўнага Скіргайлу, а на яго баку ў барацьбе са Смаленскам быў Карыбут, новагародская зямля найперш адчула вялікую пагрозу для свайго ўплывовага значэння ў вялікім княстве літоўскім і таму штурхнула Карыбута на рашучыя дзеянні. Выступіў супраць Вітаўта і падольскі князь Фёдор Карыятавіч. Ідучы на Падолле, Вітаўт загадаў ісці разам з ім і кіеўскаму князю Владзіміру Альгердавічу. Але той не захацеў пакарыцца і ўдарыць чалом вялікаму князю. Як бачым, у апазіцыі да Вітаўта знаходзіўся і гэты князь, за што і быў выведзены з Кіева і пасланы ў Капыль. Апошняе дае падставу меркаваць, што ў той час існавала ўдзельнае капыльскае княства.
Кіеў жа быў аддадзены Скіргайлу, які адначасова атрымаў і тытул вялікага рускага князя. Это яшчэ раз сведчыць, што ў той час пад назвай «рускія» разумеліся найперш украінскія землі. Аднак Скіргайла нядоўга княжыў у Кіеве. Праз 3 гады ён памёр, атручаны адным манахам. Праўда, хадзілі чуткі, што гэта было зроблена па даручэнні самога Вітаўта, што магло і быць, бо, нягледзячы на прымірэнне між імі, Вітаўт мог бачыць у Скіргайлу моцнага патэнцыяльнага праціўніка. Гэтак жа, як і з Карыбутам, Вітаўт расправіўся і з Фёдарам Карыятавічам. Захапіўшы яго ў палон, таксама адправіў яго да Ягайлы. На жаль, у крыніцах не ўказана прычына канфлікту паміж Фёдарам Карыятавічам і Вітаўтам. Не выключана, што гэта мела сувязь з дзеяннямі Дмітрія Карыбута. Як мы ведаем, у свой час Альгерд заваяваў Падолле галоўным чынам сіламі Новагародка і таму аддаў яго новагародскім князям, у тым ліку і Фёдару Карыятавічу, які мог мець і зараз з Новагародкам шчыльную сувязь, жыць яго інтарэсамі. І таму, калі ўбачыў разгром Дмітрія Карыбута, вырашыў выступіць супраць Вітаўта. Вымушаны быў выступіць Вітаўт і супроць Свідрыгайлы, але ўжо па ініцыятыве Ягайлы, а не сваёй. Рэч у тым, што калі Ягайла стаў каралём, яго маці Юльяна разам са сваім малодшым сынам Свідрыгайлам пераехала жыць у Віцебск, які быў у свой час ва ўладанні яе мужа, вялікага князя Альгерда. Аднак праз некаторы час яна стала манашкай, паехала ў Кіеў, дзе ў 1393 годзе памерла і дзе была пахавана. Даведаўшыся пра гэта, Ягайла аддаў Віцебск свайму сакольнічаму Фёдару Весня, што не магло не прывесці ў абурэнне Свідрыгайлу, які лічыў Віцебск сваім законным уладаннем на той падставе, што і яго маці Юльяна. Не змогшы сцярпець гэтай крыўды, ён забівае Фёдара Весну і Віцебск вяртае сабе. Вось пасля гэтага Ягайла пасылае грамату Вітаўту, у якой просіць яго адпомсціць Свідрыгайлу. Узяўшы з сабою Скіргайлу і сабраўшы вялікае войска, Вітаўт спачатку пайшоў да Друцка, які адразу здаўся яму. Аднак Орша, да якой накіраваўся Вітаўт і Скіргайла, здалася толькі пасля 2-дзённага жорсткага бою. Гэтак жа моцна абараняўся і Віцебск, да якога на дапамогу Вітаўту з вялікім войскам прыйшоў смаленскі князь Юрый Святаславіч. Свідрыгайла вымушаны быў здацца і пакарыцца Вітаўту, які адправіў яго да Ягайлы у Кракаў, адкуль ён неўзабаве ўцёк у Венгрыю. Аднак ад барацьбы з Вітаўтам ён на гэтым не адмовіўся. Паход на татараў. Прымірэнне Вітаўта з ордэнам было не толькі патрэбна для падначалення Новгарада, але і для паходу на татараў. Рэч у тым, што ў Залатой Ардзе адбывалася міжусобная барацьба, у выніку чаго пераможаны хан Тахтамыш вымушаны быў уцякаць у 1396 годзе ў Вялікае княства Літоўскае, дзе яго вельмі прыязна прыняў Вітаўт і пасяліў у Ліцкім замку. Аднак Тахтамыш не змірыўся са становішчам пераможанага і прапанаваў Вітаўту дапамагчы яму перамагчы свайго ворага хана Цімур-Кутлая. Планы Тахтамыша былі вельмі заманлівыя для Вітаўта, і ён згадзіўся дапамагчы яму. Вось гэта галоўным чынам і прымусіла Вітаўта пайсці на мір з ордэнам. І ён пачаў пасля падначалення Новгарада ў 1398 годзе рыхтавацца да паходу на татараў. Каб упэўніцца, наколькі моцнай была Арда, ён робіць напад на яе ў раёне Ніжняга Дняпра.
Вынікі былі паспяховыя, і гэта яшчэ больш натхніла яго на грандыёзны паход і надало ўпэўненасці на паспяховы яго зыход. Як сведчыць летапіс, Вітаўт собра воя много бесчисленно, и царь Тохтамыш с ним своим двором, и Литва, и немцы, и ляхи, и жемойць, татарове, и волохи, и поляне, и с нимбе князей 50, и бысь сила ратных много зела, и всеми польки вооружився, поится на царя Тимура. І вось да гэтага шматлікага войска Вітаўт звярнуўся з гарачым заклікам. «Пойдем, попленим землю татарскую, победим царя Тимур-Кутлая и возьмем царство его, посадим царя Тохтамыша, и он мя посадить на всю землю русскую, а потом на всем». Вось у гэтых словах і выяўляецца ўся сутнасць задуманага паходу, ініцыятарам якога бясспрэчна быў Тохтамыш, і на які згадзіўся Вітаўт. Ён дапаможа бегламу татарскаму хану авалодаць Залатой Ардой, а той, у сваю чаргу, дапаможа авалодаць яму ўсёй Руссю. Апошняе асабліва звяртае на сябе ўвагу. Як бачым, у той час імкненне валодаць усімі рускімі землямі было як у Масквы, так і ў Вялікага княства Літоўскага. Мы ўжо ведаем, што ў свой час Альгерд рабіў спробу спыніць аб'яднаўчую палітыку Масквы з дапамогай татараў. Тое ж рашыў зрабіць і Вітаўт, толькі не дыпламатычным шляхам, як Альгерд, а магутнай сілай, якую ён павёў на раку Ворсклу, цяпер на тэрыторыі Палтаўскай вобласці, куды прывёў і сваё войска, але не шматлікае Тимур-Кутлай. Чакаючы прыходу галоўных сіл, ён, каб перахітрыць Вітаўта і гэтым часова прадухіліць бітву, завёў з ім перамовы, на што непрадбачліва Вітаўт згадзіўся. Аднак, калі Тимур дачакаўся дапамогі, ён спыніў перамовы. І вось 12 жніўня 1399 года у аўторак і адбылася грандыёзная бітва. Страты былі вялікія з двух бакоў, але Вітаўт пацярпеў паражэнне і побежа во мале сіле, а обоз, палаткі, зброя і мноства палонных былі захоплены татарамі. У ліку многіх князёў, што загінулі тут, быў і Андрэй Полацкі. Як нам вядома, каля 1390 года ён быў выпушчаны з палону ў Польшчы і, відаць, знаходзіўся ў саюзе з Вітаўтам, бо апошні пасылаў яго да крыжакоў з пэўнымі даручэннямі. Аднак Андрэй па-ранейшаму, відаць, імкнуўся вярнуць сабе Полац, для чаго падгаворваў палачанаў да хваляванняў, што стала вядома Ягайлу, і яму Вітаўт разам з іншымі князямі вымушаны быў даваць гарантыю, што яны выдадуць Андрэя у выпадку яго непадначалення польскаму каралю. Убачыўшы всю небяспечнасць прабывання ў Вялікім княстве Літоўскім, Андрэй ідзе ў Пскоў, дзе зноў абіраецца князем. Пра гэта сведчыць тое, што ён ездзіў у Новгарад, каб заключыць з ім мір, аднак гэта яму не ўдалося. Менавіта гэта і прымусіла яго вярнуцца ў Вялікае княства Літоўскае, а пасля і прыняць удзел у паходзе Вітаўта на татараў, дзе ён і загінуў. Бясспрэчна, Андрэй Полацкі – выдатная постаць у нашай гісторыі. Звыш паўстагоддзя працягвалася яго дзяржаўная і вайсковая дзейнасць. У сувязі з ім трэба прыгадаць два дакументы, дата якіх засталася невядомай. Першы з іх – дарчая грамата, дадзеная Полацкаму Троіцкаму манастыру. Асаблівую ўвагу ёй звяртае на сябе тое, што Андрэй Полацкі насывае сябе вялікім князем. Такое тытулаванне полацкіх князёў раней не выяўлялася.
Другі дакумент таксама дарчая грамата, але прадцечанскаму манастыру і дадзеная князем Ануфрыем, які таксама называе сябе вялікім. Адсюль вынікае пытанне, хто такі гэты Ануфрый? Аднак, улічваючы аднолькавы стыль гэтых грамат і тое, што Ануфрый таксама называе сябе вялікім князем, можна меркаваць аб адной асобе, якая крыецца пад гэтымі імёнамі. Магчыма, што Андрэй ужо тады прыняў мірскі чын і ў выніку гэтага атрымаў імя Ануфрый. Тое, што ён называў сябе вялікім полацкім князем, не выпадкова. Вся яго працяглая дзяржаўная вайсковая дзейнасць была звязана з Полацкам, з якім ён назаўсёды зрадніўся. І ў яго асобе палачане бачылі свайго вернага слугу. Зноў смаленскія і наўгародскія справы. Паражэнне на Ворскле было вынікам шэрагу пралікаў Вітаўта. Найперш гэта яго ўяўленне, якое, дарэчы, внушыў яму Тахтамыш аб слабасці сіл Цімур-Кутлая. Але нават калі б была перамога Вітаўта, то наўрад ці Тахтамыш, стаўшы ханам Залатой Арды, згадзіўся б ставіць Вітаўта над усёй Руссю, бо ў выніку гэтага стварылася б магутная дзяржава, якая наўрад ці пацярпела б існаванне Залатой Арды. Это катастрафічнае паражэнне Вітаўта вельмі дорага абышлося дзяржаве, выклікаўшы нанова рашэнне тых праблем, якія былі ўжо вырашаны ёю раней. Этой няўдачы яго чакалі ворагі з усіх бакоў. Першы, хто вырашыў пакарыстацца няўдачай Вітаўта, быў смаленскі князь Юрый Святаславіч, які рашыўся вярнуць сабе сваю вотчыну. Жывучы ў свайго цесця Алега Разанскага, ён разам з апошнім у 1401 годзе рушыў на Смаленск. Трэба зазначыць, што ў гэтым горадзе, як і ў Новгарадзе, існавалі дзве партыі – маскоўская і так званая літоўская, кожная з якіх цягнула княства ў свой бок. У гэты час перамагла першая з іх, і Юрый Святаславіч увайшоў у Смаленск, пасля чаго тут былі забіты намеснікі Вітаўта і тыя баяры, якія выступалі супроць свайго вотчыча. Даведаўшыся пра гэта, Вітаўт рушыў сваё войска на Смаленск, аднак у хуткім часе ён вымушаны быў вярнуцца ў Вільню, перадаўшы войскі пад каманду Сямёну Лунгвеню, якому і ўдалося каля сяла Любуш у 1402 годзе разбіць войска Юрыя Святаславіча і Алега Разанскага і ў выніку гэтага захапіць прыгарад Смаленска Вязьму. Аднак чаму Вітаўт вымушаны быў кінуць войскі і вяртацца ў Вільню? Рэч у тым, што для польскіх вярхоў паражэнне Вітаўта было таксама вялікім падарункам. Скарыстаўшы гэты зручны момант, яны перайшлі да тактыкі перазаключэння уніі. Гэта значыць паступовага падначалення сваёй уладзе Вялікага княства Літоўскага. Дзеля гэтага ў 1401 годзе у Вільні быў скліканы з'езд, на якім прысутнічалі Ягайла, Вітаўт і іншыя прадстаўнікі вышэйшых колаў Польшчы і Вялікага княства Літоўскага. Апынуўшыся ў вельмі цяжкім становішчы і маючы патрэбу ў старонняй дапамозе, Вітаўт павінен быў пацвердзіць асобай граматай захаванне вернасці і пакорнасці польскаму каралю і кароне. Адначасова прызнавалася, што пасля смерці Вітаўта Вялікае княства Літоўскае павінна перайсці толькі каралю польскаму і яго пераемнікам.
Характэрна для гэтага з'езда і тое, што на яго не былі запрошаны прадстаўнікі праваслаўнага баярства, а гэта азначала прызнанне палітычных правоў толькі за католікамі. Як бачым, карыстаючыся вялікай няўдачай Вітаўта, польскія вярхі прымусілі яго адступіць. Аднак ён, як пакажуць далейшыя падзеі, лічыў для сябе гэтыя ўступкі часовымі і выкарыстоўваў іх на карысць сабе. У прыватнасці, гэтым разам ён атрымаў польскую вайсковую падтрымку, з якой адправіўся пад Смаленск. Бачачы непазбежнасць здачы Смаленска пасля страты Вязьмі, Юрый Святаславіч звярнуўся па дапамогу да маскоўскага князя Васіля I. Аднак той марудзіў, і гэта забяспечыла поспех Вітаўту. Выкарыстаўшы ад'езд у Маскву князя Юрыя, у Смаленску ўзялі верх прыхільнікі Вітаўта, якія адчынілі яму дарогу ў свой горад, што адбылося 24 чэрвеня 1404 года. Гэтаму ў значнай ступені садзейнічаў і голад, які цярпелі смаленцы, адрэзаныя войскамі Вітаўта. Вяртанне сабе Смаленска было першым поспехам Вітаўта пасля яго паражэння на Ворскле. Прыблізна па такім сцэнарыі, як і ў Смаленску, разгортваліся падзеі і ў Новгарадзе, толькі яны зацягнуліся і закончыліся без поспеху для Вітаўта. Тут таксама існавалі дзве такія ж самыя партыі, якія, у залежнасці ад палітычнай кан'юнктуры, бралі верх адна над другой. І вось, дачуўшыся аб паражэнні Вітаўта на Ворскле, маскоўская партыя, узняўшы бунт і расправіўшыся з супраціўнай партыяй, дамаглася ўлады над горадам і звярнулася да Васіля I. Са свайго боку прыхільнікі Вітаўта звярнуліся да яго, каб ён умяшаўся ў справы Новгарада. Аднак цяпер Вітаўт не меў магчымасці гэта зрабіць. І толькі пасля Віленскага з'езда, падмацаваўшыся дапамогай палякаў, ён гатовы быў выступіць супроць Новгарада. Аднак з-за таго, што маскоўскі князь Васіль I не мог умяшацца ў наўгародскія справы, зноў узялі верх прыхільнікі Вітаўта, і яму прыйшлося прымяніць сілу. Але праз 4 гады маскоўская партыя зноў заўладарыла ў Новгарадзе і звярнулася да Васіля I з просьбай аб падначаленні яму. У адказ на гэта Вітаўт аб'явіў адначасова вайну і Новгараду, і яго прыгараду Пскову. Як вядома, у 1397 годзе Вітаўт, заключаючы мір з крыжакамі, абяцаў ім дапамагчы ў авалоданні гэтым горадам. Аднак, падначаліўшы Новгарад, ён, відаць, адмовіўся ад свайго абяцання і стаў лічыць Пскоў разам з Новгарадам сваім падуладным горадам. Як галоўную прычыну свайго намеру ён выставіў тое, што Новгарад прыняў да сябе яго заклятага ворага Юрія Смаленскага. Летапісец, апісваючы падзеі нападу на пскоўскую зямлю, характарызуе Вітаўта як паганага, сына д'ябла і няверніка. Вось на гэту характарыстыку трэба звярнуць увагу. Зыходзячы з яе, Вітаўта трэба лічыць язычнікам, хоць добра вядома, што ён быў хрысціянінам. Але ў гэты час таго, хто нападаў на якую-небудзь зямлю, лічылі паганым, бязбожнікам. У свой час вялікі князь Трайдзень, які неаднаразова нападаў на валынскую зямлю, яе летапісцам таксама называецца язычнікам, што і дало падставу шэрагу даследчыкаў лічыць яго язычнікам. Але як і Вітаўт, так і Трайдзень не быў такім. А дзеянні Вітаўта на пскоўскай зямлі былі вельмі жорсткімі. Захапіўшы горад Каложу і яго акругу, ён адных іссече, а іншых у колькасці 11 000
узяў у палон. Тое ж самае адбылося і на подступах да горада Вароніча, які яму ўзяць не ўдалося. Праўда, і пскоўцы ў адказ на дзеянні Вітаўта зрабілі набег на Полацкую воласць і ледзь не заваявалі сам Полацк. І ўсё ж, не змогшы процістаяць Вітаўту, Пскоў і Новгарад звярнуліся зноў па дапамогу да Васіля I, які больш не пасіўнічаў, а адразу аб'явіў вайну свайму цесцю. У чэрвень 1406 года войскі аднаго і другога сышліся на рацэ Плаха, аднак без бою было заключана перамір'е. Гэтак жа закончылася сустрэча войскаў Вітаўта і Васіля I і ў 1407 годзе пад Вязьмай. У наступным 1408 годзе адбылася і трэцяя сустрэча войскаў ля ракі Угры, прыток Акі ў яе вярхоўі, зараз на тэрыторыі Калужскай вобласці. Знешнім повадам для гэтага паходу быў намер патрабаваць ад Васіля I, каб ён выдаліў Свідрыгайлу, які, будучы тады князем северскім, уцёк у Маскву. Такі ўчынак гэтага князя некалькі можа здзівіць. Нам ужо вядома, што ў час заключэння Крэўскай уніі ён, як і Вітаўт, перайшоў з праваслаўя ў каталіцтва, змяніўшы праваслаўнае імя Леў на каталіцкае Баляслаў. І вось зараз, калі стаў назірацца ад'езд праваслаўных князёў у Маскву, як адзінаверную краіну, у ліку іх і найбольш значным з'явіўся і католік Баляслаў. Па ўсім відаць, што ён нядоўга заставаўся ў каталіцкай веры, чаму спрыялі варожыя адносіны да яго каталікоў Ягайлы і Вітаўта. Ён зноў вярнуўся ў праваслаўе, збег у Маскву, якой хацеў бачыць сваю адзінаверную саюзніцу. Трэба зазначыць, па-першае, пераход адных беларускіх князёў і баяр у каталіцтва служыла ў канчатковым вынікам Польшчы. Па-другое, пераход шэрагу беларускіх князёў і баяр, якія заставаліся праваслаўным і станавіліся нераўнапраўнымі з католікамі, аддаваліся пад уладу Масквы, азначаў пачатак глыбокага распаду і расколу ў беларускім грамадстве, што ў далейшым і стала адной з прычын заняпаду нашай дзяржавы. Сустрэча на Угры таксама закончылася мірна. Васіль I згадзіўся выдаліць Свідрыгайлу, праўда, з умовай, што яму нічога дрэннага зроблена не будзе. Вітаўт са свайго боку адмаўляўся ад умяшання ў справы Пскова і Новгарада. Такім чынам, у адрозненне ад Смаленска, барацьба Вітаўта за Новгарад не прынесла яму поспеху. І ўсё ж, нягледзячы на гэта, наўгародская праблема як для Вітаўта, так і для яго наступнікаў канчаткова не знікла. Але асаблівай увагі патрабуе яшчэ адна ўмова гэтага міру, а менавіта тое, што мяжа паміж Вялікім княствам літоўскім і маскоўскім княствам устанаўлівалася па Угры, а гэта быў самы ўсходні рубеж нашай дзяржавы. Сувязі з гэтым можа паўстаць пытанне, чаму менавіта Вітаўт ішоў сюды, на гэта месца? Дык вось, некаторыя факты могуць сведчыць пра тое, што па Угры пралягала не толькі дзяржаўная мяжа паміж Вялікім княствам літоўскім і Масквой, але і этнічная. Рэч у тым, што сучасныя расійскія дыялектолагі, у прыватнасці Высоцкі, адзначаюць, што нават зараз жыхары, якія жывуць на захад ад Угры, сваім вымаўленні ўжываюць унескладовы, чаго няма ў жыхароў на ўсходзе ад гэтай рэчкі. Як вядома, унескладовы з'яўляецца характэрнейшай асаблівасцю беларускай мовы. Адсюль можна зрабіць вывад, што па Угры праходзіла мяжа між двума этнасамі, што і можа тлумачыць, чаму менавіта сюды прыйшоў Вітаўт і чаму тут
пролягала мяжа паміж Вялікім княствам літоўскім і Масквой. Грунвальдская бітва, яе прычыны і вынікі. Хоць Вітаўт неаднаразова ў барацьбе са сваімі ўнутранымі і знешнімі ворагамі ўступаў у саюз з ордэнам, аднак апошні для яго па-ранейшаму быў небяспечным ворагам. Крыжакі таксама выкарысталі паражэнне Вітаўта на Ворскле, перш за ўсё імкненнем поўнасцю падначаліць сабе Жамойт, уступленую ім каторы ўжо раз Вітаўтам. Яны асабліва стараліся гвалтоўна навязваць Жамойтам каталіцтва, а гэта выклікала ў партыя супраціўленне апошніх, прымушала іх уцякаць са сваёй зямлі. Рыцары у лютым 1402 года зрабілі спусташальны набег на Гарадзеншчыну, вотчыннае ўладанне Вітаўта. У адказ на гэта Вітаўт напаў на крэпасць Готесвердер і разбурыў яе, а Жамойты напалі на горад Мемель, дзе прычынілі шмат шкоды і адкуль вывелі вялікі палон. Са свайго боку рыцары зрабілі паход на Вільню, але ўзяць яе не змаглі. Ордэн, убачыўшы збліжэнне Польшчы і Вялікага княства літоўскага у выніку Віленскага з'езда і змяніўшы тактыку в адносінах да іх, рашыў заключыць мір з Ягайлам і Вітаўтам. Апошняму гэта было таксама выгадна, каб канчаткова ўладзіць смаленскія справы. І ў сярэдзіне мая 1404 года мір быў заключаны. Вітаўт пацвярджаў усе свае абавязательствы, дадзеныя ім ордэну на Салінскім з'ездзе ў 1398 годзе, у прыватнасці, у які ўжо раз уступіў крыжакам Жамойць. Больш таго, Вітаўт у 1406 годзе прыслаў у гэту зямлю сваіх паслоў з даручэннем сказаць Жамойтам, каб яны не супраціўляліся акаталічванню, бо гэта ні да чаго не прывядзе. Праўда, Жамойты не паслухаліся Вітаўта і працягвалі сваю барацьбу. Трэба думаць, што гэта і прадбачыў Вітаўт. Яго пасольство патрэбна было толькі для таго, каб паказаць сваю вернасць мірнаму пагадненню з ордэнам, што і зразумела. У гэты час, як мы ведаем, ён быў заняты наўгародскімі справамі. Аднак, закончыўшы іх, Вітаўт зноў уступіў канфлікт з ордэнам за Жамойць. Закончыўшы пашырэнне дзяржавы на ўсходзе, Вітаўт зараз убачыў магчымасць давесці гэту справу і на захадзе. Это значыць канчаткова і поўнасцю падначаліць сабе Жамойць. Для Вітаўта гэта было не толькі дзяржаўнай, але і асабістай справай, бо ён глядзеў на гэту зямлю як на сваё спадчыннае ўладанне, якое належала яго бацьку Кейстуту. І ордэн, і Вітаўт добра бачылі непазбежнасць канфрантацыі паміж імі. Але адначасова наспеў канфлікт паміж тэўтонскім ордэнам і Польшчай, калі ў жніўні 1409 года крыжацкія войскі ўварваліся ў Добрынскую зямлю. Всё гэта прывяло да агульных дзеянняў Польшчы і Вялікага княства літоўскага супроць ордэна, аб чым і дамовіліся Ягайла і Вітаўт пры сустрэчы ў Берасці ў снежні 1409 года. Ордэн таксама стаў рыхтавацца да рашучай барацьбы, збіраючы з усёй Еўропы вопытных рыцараў. І рашаючы момант наступіў. У ліпені 1410 года аб'яднаныя войскі Польшчы і Вялікага княства літоўскага пад камандаваннем караля Ягайлы і вялікага князя Вітаўта перайшлі мяжу прускага ордэна. Насустрач ім рухалася крыжацкае войска. Адны другія сустрэліся каля вёскі Грунвальд, дзе 15 ліпеня і адбылася грандыёзная бітва. Хоць дакладных звестак аб колькасці ўдзельнікаў ёй з аднаго і другога боку мы не маем, аднак аб іх вялікім ліку гаворыць колькасць харугваў,
за кожнай з якіх стаяла поўная вайсковая адзінка. Дык вось, пад камандаваннем Ягайлы і Вітаўта было 90 харугваў, у крыжакоў 51 харугва. У тым ліку з Беларусі мы бачым полацкую, віцебскую, гарадзенскую, берасцейскую, пінскую, новагародскую, ліцкую, ваўкавыскую, мсціслаўскую, драгічынскую, мельніцкую і іншыя. Войскі Вітаўта занялі правы фланг, польскія левы. Калі Вітаўт увесь час быў са сваім войскам, аб'язджаў і падбадзёрваў яго, Ягайла, даручыўшы камандаванне сваім войскам кракаўскаму мечніку Маскаржэцкаму, ад'ехаў назад і ніякага асабістага ўдзелу ў бітве не прымаў, а стоячы на пагорку, акружаны шматлікай світай, маліўся Богу. Вітаўт каля палудня адкрыў наступленне на ордэнскае войска. Крыжакі пасля іх артылерыйскага агню таксама рушылі ў бой, у выніку чаго атака Вітаўта была адбіта. Тады вялікі магістр Юнгенген, падмацаваўшы свае войскі, сам перайшоў наступленне і хутка расстроіў шэрагі Вітаўта. Татары першыя кінуліся ў рассыпную, пасля кінуліся бегчы ратнікі віленскія, троцкія, жамойцкія і валынскія, частка польскага войска, якое прымыкала да войска Вітаўта, таксама пасунулася назад. Усе намаганні Вітаўта стрымаць уцёкі з поля бою і аднавіць бітву былі дарэмнымі. Рыцары нястрымна ішлі наперад, частка літоўскага войска была загнана ў балота і там знішчана, другая частка са страху бегла ў родныя месцы, абвяшчаючы аб паражэнні сваіх. Яно было б непазбежнае, каб не смаленскія харугвы, якімі камандаваў мсціслаўскі князь Сямён Лунгвень Альгердавіч. Менавіта яны стрымалі напор крыжакоў, уступілі ў рукапашны бой і тым самым далі магчымасць Вітаўту аднавіць баявы парадак. Гэта выратавала і польскае войска, ад якога ўжо была забрана немцамі галоўная харугва. Аб'яднаныя войскі Вялікага княства Літоўска і Польшчы перайшлі ў наступленне і вечарам закончылі поўны разгром крыжацкага войска. У ліку шматлікіх забітых крыжакоў быў і вялікі магістр Юнгенген. Трэба зазначыць, што апісанне Грунвальдскай бітвы ў розных крыніцах не супадае ў дэталях, як, напрыклад, у хроніцы Быхаўца. Аднак усюды падкрэсліваецца яе вялікае гістарычнае значэнне як магутнага ўдару па крыжацкай агрэсіі. На жаль, гэта бліскучая перамога не была даведзена да канца, да поўнага паражэння прускага ордэна. Ягайла і Вітаўт прастаялі некалькі дзён на полі бою без дзейнасці. Гэта дало рыцарам магчымасць зноў мацавацца і не дапусціць узяцця іх сталіцы Марыенбурга. На дапамогу прускаму ордэну прыйшлі войскі Лівонскага ордэна. Ёсць нават звесткі, што адбылася сустрэча Вітаўта з магістрам гэтага ордэна Германам, які быццам бы ўпэўніў вялікага князя у небяспечнасці для яго дзяржавы канчатковага знішчэння ордэна, бо гэта прывядзе да ўзвыжэння Польшчы. І сапраўды, як убачым далей, апошняе адбылося. Як бы там ні было, а Вітаўт у хуткім часе адмовіўся ад аблогі Марыенбурга і павёў свае войскі дадому. Прычынай гэтага магло быць і тое, што заканчваўся тэрмін яго міру з лівонцамі, і таму ён мог чакаць іх нападу. Ягайла в пачатку верасня 1410 года, пераканаўшыся ў немагчымасці ўзяць Марыенбург, таксама адвёў свае войскі. Аднак паасобныя вайсковыя сутычкі працягваліся да заключэння Торуньскага міру 1 лютага 1411 года. Паводле яго Вітаўту вярталася Жамойць, а гэта азначала канчатковае фарміраванне тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага.
Жамойць, якая да гэтага часу была разменнай манетай у руках Вітаўта, складае галоўную і большую частку сучаснай Літвы. І яе канчатковае далучэнне да Вялікага княства Літоўскага ў пачатку 15 стагоддзя яшчэ адно яскравае абвяржэнне шырока распаўсюджанага ў навуцы сцверджання аб Вялікім княстве Літоўскім як летувійскай дзяржаве, якая, маўляў, тварылася шляхам аб'яднання літоўскіх земляў міндоўгам і заваявання ім беларускіх земляў. Аднак усё гэта абвяргаюць гістарычныя сведчанні. Яны пацвярджаюць адваротнае, а менавіта тое, што шляхам заваявання да Вялікага княства Літоўскага былі далучаны найперш балцкія землі, старажытная Літва, пад якой тады разумелася тэрыторыя беларускага панямоння, Нальшчаны і Дзяволтва, украінскія землі, Падолле, Чарнігаўскае і Кіеўскае княствы, велікарускія землі, Смаленскае і Северскае княствы. Аднак нідзе не гаворыцца аб заваяванні якой-небудзь беларускай зямлі, полацкай, менскай, туравапінскай ці новагародскай. Яны аб'ядноўваліся ў 13 стагоддзі мірна вакол Новагародка, які стаў першай сталіцай Вялікага княства Літоўскага. Таму нельга гаварыць, як гэта распаўсюджана ў навуковай літаратуры і ў падручніках па гісторыі, аб уваходжанні беларускіх земляў у склад Вялікага княства Літоўскага, ды яшчэ шляхам іх заваявання, бо яны былі ядром утварэння гэтай дзяржавы, што і характарызуе яе найперш як беларускую. Жамойць з'явілася апошняй балцкай зямлёй, якая таксама была далучана да Вялікага княства Літоўскага вайсковай сілай. Менавіта з гэтага часу да назвы Вялікае княства Літоўскае далучаецца і назва Жамойцкая, якая і супадае з сучаснай назвай Літоўская. Жамойць, канчаткова апынуўшыся ў складзе Вялікага княства Літоўскага, імкнецца заняць у гэтай дзяржаве вядучае месца і, ў прыватнасці, прыпісаць сабе заслугу яе ўтварэння, з чым і звязана ўзнікненне версіі ўтварэння Вялікага княства Літоўскага як жамойцкай дзяржавы. Далучыўшы канчаткова пад сваю ўладу Жамойць, Вітаўт, каб спыніць далейшую спробу ордэна на авалоданне ёю, прыступіў да хрышчэння ў каталіцкую веру яе язычніцкіх насельнікаў, заснаваў тут біскупства і пабудаваў шмат касцёлаў. У этой справе актыўны ўдзел прыняў кароль Ягайла, што зноў-такі добра раскрывае зацікаўленасць Польшчы. Аднак жамойты як ад крыжакоў, так і ад Вітаўта і Ягайлы не жадалі хрысціцца і ўзнялі супроць гэтага паўстанне, якое было з выключнай жорсткасцю падаўлена Вітаўтам у 1418 годзе. Хоць у выніку грунвальдскай бітвы прускі ордэн не быў знішчаны, бо такая пагроза для яго была, ўсё ж у яго далейшым існаванні адбыліся істотныя змены. Рэч у тым, што галоўнай задачай ордэна лічылася пашырэнне хрысціянства сярод язычнікаў, што і прыкрывала яго захопніцкую дзейнасць, у выніку якой яму і ўдалося ўтварыць такую вайскова-феадальную дзяржаву, як Тэўтонскі ордэн. Аднак пасля Грунвальда, калі Жамойць, гэта язычніцкая краіна, канчаткова перайшла ў Вялікае княства Літоўскае, для ордэна барацьба з язычніцтвам страціла сваё прызначэнне. Ён ужо не мог дзеля заваявання язычніцкіх плямёнаў заклікаць да сябе рыцараў з захаду, што яму зараз было і не па кішэні. Згубіўшы сваю місіянерскую мэту прасоўвання на ўсход, ордэн адначасова страціў і падтрымку рымскай курыі, якая ўжо перастала бачыць у ордэне патрэбную ёй сілу, бо фактычна язычніцтва перастала існаваць.
Цяпер паўставала ўжо задача пашырэння каталіцызму сярод іншых хрысціянскіх канфесій, у прыватнасці сярод праваслаўных, якія складалі галоўную частку насельніцтва Вялікага княства літоўскага. І таму зараз цяжар пашырэння каталіцызму на ўсход пераносіцца з ордэна на Польшчу, якая таксама была каталіцкай дзяржавай і якая, далучыўшы да сябе Вялікае княства літоўскае, мела вялікі рэзерв для пашырэння рымскай веры, а праз гэта і для пашырэння сваёй тэрыторыі. У літаратуры адзначалася ўжо вялікае значэнне ў дзяржаўным культурным адраджэнні Польшчы Крэўскай уніі і Грунвальдскай перамогі. Менавіта зараз і пачынае ўзрастаць аўтарытэт Польшчы ў Еўропе, дзе яна да гэтага часу была малавядомай. Трэба таксама адзначыць, што аслабленне прускага ордэна пасля Грунвальда было найперш на карысць Польшчы, паколькі менавіта ён быў асабліва небяспечны для яе. Все гэтыя акалічнасці прывялі да неабходнасці з боку Польшчы перазаключэння уніі з Вялікім княствам літоўскім, што і адбылося у 1413 годзе ў Гародні. Ужо тое, што на гэтым з'ездзе ад Вялікага княства літоўскага прысутнічалі толькі феадалы-католікі, яскрава характарызуе яго мэты і вынікі, якія задавальнялі найперш інтарэсы каталіцкай царквы і Польшчы. І нездарма ж у пачатку пастановы з'езда аб уніі Вялікае княства літоўскае і Польшчы услаўляецца уздзеянне жыватворнага духу каталіцкай веры. Менавіта Польшча станавілася галоўнай апорай яе пашырэння на ўсход. Па-ранейшаму ўсё рабілася для таго, каб ураўняць у правах феадалаў-католікаў Вялікага княства літоўска з феадаламі Польшчы, што зноў-такі спрыяла перацягненню першых на польскі бок. Дзеля гэтага ў прывілеях, прынятых гарадзельскім з'ездам, 47 польскіх феадалаў міласціва даравалі права 47 феадалам-католікам Вялікага княства літоўскага насіць іх гербы. Апроч таго, апошнія абавязваліся быць з польскімі феадаламі ў вечнай дружбе. Улічана было і тое, што ў выніку смерці вялікага князя Вітаўта яны не маглі выбіраць сабе князя без згоды палякаў. Тое ж самае абяцалі і польскія феадалы ў выпадку смерці караля Ягайлы. Гарадзельскі прывілей забяспечыў палітычнымі правамі феадалаў-католікаў, якія прымалі польскія гербы, і толькі яны маглі назначацца Ягайлам і Вітаўтам на дзяржаўныя пасады. Феадалы-католікі абавязваліся усяляк садзейнічаць стварэнню каталіцкіх касцёлаў і манастыроў. Хоць паводле гарадзельскай уніі ў Вялікім княстве літоўскім захоўвалася асобнасць улады вялікага князя, аднак жа яно, тым не менш, аб'яўлялася аб'яднаным з Польшчай. Як бачым, новая унія адбіла ў сабе далейшае зрашчэнне польскай дзяржаўнай улады з каталіцызмам і іх супольнае імкненне пранікнуць у глыб дзяржаўнага жыцця Вялікага княства літоўскага. У апошнія гады жыцця у гістарычнай літаратуры ўжо было адзначана, што заключэнне Крэўскай уніі пайшло найперш на карысць Маскве. Выказвалася думка, што калі б у Вялікім княстве літоўскім па-ранейшаму заставалася дзяржаўнай праваслаўная вера, то яшчэ невядома, хто б у канчатковым выніку перамог – Масква ці Вільня. Сапраўды, увядзенню ў Вялікім княстве літоўскім каталіцкай веры як дзяржаўнай адразу паставіла праваслаўнае насельніцтва ў нераўнапраўнае становішча.
І Масква стала гэта выкарыстоўваць, паказваючы сябе як абаронцу адзінаверных у Вялікім княстве літоўскім, што давала ёй магчымасць умешвацца ва ўнутраныя справы гэтай дзяржавы. Такім чынам, ва ўмовах Вялікага княства літоўскае рэлігійныя адносіны шчыльна перапляталіся з палітычнымі інтарэсамі суседніх дзяржаў. Калі каталіцызм стаў дарогай польскай экспансіі ў нашу дзяржаву, то праваслаўе станавілася грунтам для таго ж самага з боку Масквы. Не могучы процістаяць націску каталіцызму, да якога ён і сам належаў, і з другога боку не могучы ігнараваць праваслаўе, да якога належала большая частка Вялікага княства літоўскага, Вітаўт, як і ў свой час Альгерд, рашыў зрабіць яе самастойнай. Это значыць аддзяліць праваслаўную царкву сваёй дзяржавы ад маскоўскай мітраполіі. Ужо ў 1408 годзе ён паслаў полацкага епіскапа Феадосія ў Канстантінополь з мэтай прызнання яго мітрапалітам праваслаўнай царквы ў Вялікім княстве літоўскім. Хоць у гэтым яму было адмоўлена, але не спыніла захадаў Вітаўта ў гэтым кірунку. Больш таго, бачачы перспектыву непазбежнай барацьбы паміж каталіцтвам і праваслаўем, што будзе толькі на шкоду яго дзяржаве, Вітаўт рашыў адначасова аб'яднаць гэтыя дзве хрысціянскія веры в адну шляхам уніі. З гэтай мэтай у 1416 годзе ствараецца самастойная праваслаўная мітраполія з цэнтрам у Новагародку, якую ўзначаліў балгарин па паходжанні Григор Цымблак. Адначасова было забаронена маскоўскаму мітрапаліту аб'язджаць праваслаўныя епархіі Вялікага княства літоўскага. З мэтай дасягнення царкоўнай уніі Григор Цымблак быў пасланы на Канстанцкі сабор у Швейцарыі, дзе меркавалася ўзняць пытанне аб уз'яднанні праваслаўя і каталіцтва ў глабальным маштабе. Аднак Цымблак спазніўся на гэты сабор, і таму пытанне уніі тут не вырашалася. У хуткім часе Цымблак памёр, а Вітаўт не назначыў яму пераемніка, паколькі ў гэты час ён ішоў на прымірэнне з Масквою і не хацеў абвастраць з ёй адносіны. Ён нават дазволіў маскоўскаму мітрапаліту зноў валодаць праваслаўнымі епархіямі Вялікага княства літоўскага. Так была загублена вельмі важная ініцыятыва, здзейсненне якой у той час магло б вырваць наш народ ад няшчасця рэлігійнага разладу ў ім. Як бачна, дзейнасць Вітаўта была шматграннай, яна ахоплівала дзяржаўны, дыпламатычны, вайсковы і рэлігійны кірункі. Такой жа яна заставалася і ў апошнія гады яго жыцця, нягледзячы на даволі паважны ўзрост Вітаўта. Вядома, што дачка Вітаўта Сафія была жонкай маскоўскага князя Васіля I, які памёр у 1425 годзе і які завяшчаў апеку над сваім 9гадовым сынам Васілём Вітаўту як дзеду. А гэта было падставай успрымаць Вітаўта як гаспадара маскоўскага княства. Такая акалічнасць не магла не ўносіць пэўнага ўмяшання ў дзяржаўнае жыццё Масквы, што і рашыў выкарыстаць Вітаўт у інтарэсах Вялікага княства літоўскага. Замацаваўшыся ў Смаленску і гэтым самым здзейсніўшы адну з даўніх мэт Полацка, Вітаўт, нягледзячы на папярэднія няўдачы, не пакінуў спробы авалодаць Псковам і Новгарадам, якія ў свой час таксама імкнуўся падначаліць Полацк. І вось у 1426 годзе Вітаўт ідзе з войскам на пскоўскую зямлю, дзе пацярпеў няўдачы пад Апочкай і Варонічам. Аднак, нягледзячы на гэта, ён пры адступленні атрымаў ад пскоўскай зямлі багатую кантрыбуцыю.
Як у свой час Альгерд зачэпкай для вайны з Новгарадам узяў тое, што яго там празвалі псом. Так і ў 1428 годзе Вітаўт пайшоў на гэты горад, бо ў ім маскоўская партыя называла яго п'яніцам і здраднікам. Аднак і гэты паход закончыўся ўзяццем Вітаўтам кантрыбуцыі з Порхава і Новгарада. Тое, што ў паходзе на Новгарад быў зацікаўлены Полацк, сведчыць удзел у ім полацкага войска і гібель тут полацкага ваяводы. Ёсць меркаванне, што Вітаўт пакінуў пскоўскую і наўгародскую землі па патрабаванні Масквы, якая нагадала яму, што гэтыя вобласці належаць толькі ёй. Міжусобная барацьба разанскіх князёў таксама дала повад Вітаўту ўмяшацца ў іх справы, у выніку чаго ён атрымаў магчымасць нават прыдбаць некаторую частку гэтай зямлі, праўда, ненадоўга. Хоць Вітаўт у цэлым сваёй унутранай і знешняй палітыкай арыентаваўся на саюз з Польшчай, аднак ён, адчуваючы незадаволенасць гэтым шырокіх колаў грамадства дзяржавы, не мог не імкнуцца да самастойнасці. А гэта, перш за ўсё, магло падкрэсліць атрыманне ім каралеўскай кароны, захады аб чым ён прадпрымаў двойчы – у 1428 і 1430 годах. Каб паказаць, наколькі яго дзяржава магутная і багатая, ён сабраў сябе гасцей з ліку многіх каранаваных асоб. У хроніцы Быхаўца гаворыцца, што кожны дзень на частаванне гэтых гасцей разыходзілася мёду 700 бочак, апроч віна і іншых напояў, сотні бараноў і вепраў, каля сотні зуброў і шмат іншага. Всё гэта вельмі ўразіла гасцей, і яны, упэўніўшыся ў сіле і багацці Вітаўта, рашылі, што ён варты каралеўскай кароны. Асабліва на гэтым настойваў германскі імператар Сігізмунд III, які паабяцаў прыслаць яму карону. Вядома, ўсё гэта не магло быць сакрэтам для польскіх вярхоў і не магло іх не ўстрывожыць. І яны ўсё зрабілі, каб карона не дайшла да Вітаўта. Па адных звестках яе перанялі па дарозе, адабралі, распілавалі напалам і адну палавіну яе прымацавалі да кароны кракаўскага біскупа. Па іншых звестках паслоў з каронай не прапусцілі, і яны вярнуліся назад. Усё гэта адбылося ў пачатку верасня 1430 года, а 27 кастрычніка таго ж года Вітаўт памёр у 80-гадовым узросце. 38-гадовае княжанне Вітаўта 1392-1430 было перыядам найбольшага дзяржаўнага ўздыму Вялікага княства літоўскага, яго вайсковай магутнасці, найбольшай тэрыторыі і палітычнай стабільнасці. Як і ў ранейшыя часы, так і пры Вітаўце Вялікае княства літоўскае найперш вызначалася як беларуская дзяржава. На гэта ўказвае тое, што ўсе вышэйшыя пасады займалі выхадцы з Беларусі. З іх складалася акружэнне Вітаўта, як пра гэта сведчыць апісанне яго світы на салінскай сустрэчы. Як сам Вітаўт, так і ўвесь яго двор карысталіся толькі русінскай, это значыць беларускай мовай. На ёй жа вялося і дзяржаўнае справаводства. Всё гэта яшчэ раз сведчыць, што, як казаў Максім Богданович, дзяржаўнае жыццё Вялікага княства літоўскага праходзіла ў беларускіх нацыянальных формах. Свідрыгайла і Жыгімонт, іх антаганізм і падабенства. Заключаная ў 1385 годзе Крэўская унія,
якая пасля зноў перазаключалася ў 1401 і 1413 годах, і якая ставіла канчатковай мэтай злучэння Вялікага княства Літоўскага з Польшчай, выклікала рэзкі антаганізм ува ўсіх слаях грамадства дзяржавы дзвюх сіл – польска-каталіцкай і беларуска-праваслаўнай. Гэта ўжо добра сябе выявіла ў першае ж дзесяцігоддзе пасля смерці Вітаўта у асобах вялікіх князёў Свідрыгайлы і Жыгімонта. Ужо адразу пасля смерці Вітаўта пачалася барацьба згаданых партый. Справа ускладнялася тым, што ў Вітаўта не было сыноў, і таму яму не было законнага спадчыннага пераемніка. І вось польска-каталіцкія колы імкнуліся паставіць на вялікакняскі пасад малодшага брата Вітаўта Жыгімонта, які адпавядаў іх інтарэсам. Аднак праціўны бок апярэдзіў іх, і вялікім князем быў абраны Свідрыгайла, які ў гэты час быў князем у Новгарадзе Северскім. І гэты выбар не быў выпадковым. Будучы самым малодшым сынам Альгерда, Свідрыгайла такім чынам выступаў у вачах грамадства як найбольш законны прэтэндэнт на вялікакняжацкі пасад. Але самым важным было тое, што ён асабліва варожа ставіўся да Польшчы і быў зацятым праціўнікам уніі з ёй. У гэты час Свідрыгайлу было 75 гадоў. Нарадзіўся ён у 1355 годзе і пад імем Льва быў ахрышчаны ў праваслаўную веру, як гэта было заведзена пры велікакняскім двары. Ужо адзначалася, што хоць у 1385 годзе ён разам з Ягайлам і іншымі братамі перайшоў у каталіцтва, аднак па-ранейшаму быў адданы сваёй народнасці і веры. Як вядома, ён уцякаў у Маскву, адкуль Вітаўт патрабаваў яго выдаліць. Аднак Свідрыгайла не чакаў, пакуль яго будуць выганяць, а сам са сваёй світай уцякае адтуль вялікае княства Літоўскае, дзе ён зноў стаў северскім князем. Вярхі вялікага княства Літоўскага, узводзячы Свідрыгайлу на велікакняскі пасад, і разлічвалі на тое, што ён скасуе унію. Але ж за гэта самае яго ненавідзелі польскія вярхі. Асабліва для іх было небяспечна яго нежаданне аддаць ім Падолле, Валынь і нават Кіеў, на які прэтэндавалі, і якія яны хацелі назаўсёды далучыць да Польшчы. Палякі адразу ж і напалі на Падолле, што выклікала вельмі бурную рэакцыю Свідрыгайлы. У той час Ягайла знаходзіўся ў Вільні, і яго світа амаль уся была перабіта, а самога яго Свідрыгайла так схапіў за бараду, што ледзь не вырваў яе разам са сківіцай. Перамовы аб спыненні польскай агрэсіі не далі вынікаў, і ў вялікім княстве Літоўскім павінна было ўступіць у вайсковыя дзеянні, якія в асноўным вяліся на Валыні. Асабліва вызначыўся мужнай абаронай Луцк. Паколькі Свідрыгайла не згадзіўся на заключэнне міру на карысць палякаў, то яны пачалі наступленне супроць яго з мэтай пазбаўлення велікакняцкага пасада. І ім гэта ўдалося зрабіць. Яны выставілі яму саперніка, брата Вітаўта, Жыгімонта, фанатычнага католіка, і, перацягнуўшы на свой бок частку акаталічаных вярхоў, восенню 1432 года з вялікім войскам падышлі да Ашмян, дзе ў той час знаходзіўся Свідрыгайла. Ён ледзь выратаўся ад палону. Пасля Жыгімонт захапіў Гародню, Трокі і Вільню і такім чынам авалодаў велікакняжацкім пасадам. Як бачым, Свідрыгайла быў вялікім князем толькі 2 гады. Паколькі ён з'яўляўся паборнікам праваслаўя, то пры ім пачалося будаванне шэрагу праваслаўных храмаў,
у Сямяцічах, Мельніку, Беластотчына і іншых месцах. Асабліва хочацца адзначыць з'яўленне ў Вільні іконы Вастрабрамскай Божай Маці. Па некаторых звестках гэта ікона была прывезена яшчэ Альгердам з Корсуня і падорана манахам Троіцкага манастыра, і толькі пасля перанясення ў вострую браму стала святыняй для ўсіх праваслаўных Вялікага княства Літоўскага. Нягледзячы на сваё паражэнне, Свідрыгайла не здаваўся. Уцёкшы ў Полацк, ён звяртаўся па дапамогу да лівонскіх рыцараў і іншых саюзнікаў. Сабраўшы да 40 000 воінаў, ён прыйшоў да Ашмян, дзе 2 снежня 1432 года уступіў у бой з войскам Жыгімонта, але пацярпеў ад яго знішчальную паразу. Адсюль ён зноў ідзе ў Полацк, пасля ў Віцебск, які ў свой час быў яго ўдзелам і які прыязна сустрэў яго. Тут Свідрыгайла жорстка расправіўся са сваімі праціўнікамі, аднаго з іх, князя Альшанскага, ён загадаў жывога зашыць у мяшку і ўтапіць у дзвіня. Імкнучыся атрымаць у сваёй барацьбе дапамогу ад каталіцкіх дзяржаў, Свідрыгайла наладжвае зносіны з рымскім папам з мэтай аб'яднання каталіцкай праваслаўнай вераў. Правадніком гэтай справы стаў смаленскі епіскап Герасім, якога Свідрыгайла па сваім уступленні на велікакняцкі пасад паслаў у Царград для зацверджання яго ў сане мітрапаліта праваслаўнай царквы Вялікага княства Літоўскага. Атрымаўшы звесткі аб намеры аб'яднання ўсходняй і заходняй цэркваў у Вялікім княстве Літоўскім, рымскі папа звярнуўся з пісьмом да Свідрыгайлы склікаць сабор, каб абмеркаваць гэта пытанне і прапанаваць згоду на гэту справу. Такое ж пісьмо было паслана і Герасіму. Аднак Свідрыгайлу патрэбна была нядоўгая цяганіна са скліканнем сабору, а хуткая непасрэдная дапамога яму ў барацьбе. Таму, расчараваўшыся ў сваіх разліках на дапамогу рымскага папы і каб адвесці ад сябе віну ў зносінах з ім, якая яму пачала прад'яўляцца з боку яго паплечнікаў, Свідрыгайла ўсё зваліў на Герасіма, абвінаваціў у зносінах з Жыгімонтам і загадаў жывога спаліць яго, што і было зроблена ў 1435 годзе ў Віцебску. Трэба адзначыць, што вось такі круты характар, жорсткасць, хваравітая падазронасць у адносінах да сапраўдных і мнімых ворагаў паступова адштурхоўвалі ад яго адданых яму людзей, што вельмі пашкодзіла Свідрыгайлу і дало сумныя вынікі ў яго барацьбе. Гэта выявілася ў 1435 годзе, калі ён пацярпеў паражэнне ў бітве ля Велькаміра. Свідрыгайла зноў знайшоў прыстанішча ў Полацку, які разам з Віцебскам быў адданы яму. Аднак у 1437 годзе, калі Жыгімонт падначаліў сабе і гэтыя гарады, Свідрыгайла апынуўся ў Кіеве, а пасля шэрагу блуканняў па іншых краінах, па некаторых звестках, будучы ў Малдавіі, гэты князь нават падрадзіўся пасвіць авечак. Ён канчаткова асеў на Валыні, дзе пераважна жыў у Луцку, якім памёр у 1452 годзе, пражыўшы 97 гадоў. Магчыма, што ён быў самым даўгавечным нашым князем. Аднак перамога Жыгімонта была нетрывалай, і ён не змог доўга пратрымацца на велікакняжацкай пасадзе. Атрымаўшы перавагу над Свідрыгайлам, галоўным чынам дзякуючы дапамозе палякаў, ён таму вёў сваю палітыку ва ўгоду Польшчы у кірунку падначалення ёй Вялікага княства Літоўскага. Всё гэта не магло не выклікаць непрыязнасці да яго насельніцтва Вялікага княства Літоўскага, асабліва праваслаўнага. Апроч таго, Жыгімонт, як і Свідрыгайла, быў чалавекам выключна жорсткім і падазроным.
Ён бязлітасна губіў тых, каго падазраваў у зносінах са Свідрыгайлам, не шкадуючы ні праваслаўных, ні католікаў. Так ён засудзіў на смерць князя Карыбута, троцкага ваяводу Маневіда, літоўскага маршалка Рамбольда, схапіў і пасадзіў астрог мсціслаўскага князя Юрыя Лунгвенавіча і капыльскага князя Алельку Владзіміровича разам з іх сем'ямі. Все гэтыя забойствы і арышты суправаджаліся прысваеннем маёмасці ахвяр. Цікава адзначыць, што знішчаючы буйных знатных вяльможаў, ён узвышаў нязнатных і акружаў імі сябе, ведаючы, што гэтыя новаспечаныя князі з гразі будуць верна служыць яму. Ёсць звесткі, што ён хацеў склікаць на сойм усіх знатных баяр і шляхту Вялікага княства Літоўскага і знішчыць іх. Будучы заўзятым католікам, Жыгімонт нават увёў у дзяржаве інквізіцыю на 43 гады раней, чым у Іспаніі. І хоць яна фармальна была накіравана супроць гусітаў, аднак у сапраўднасці прымянялася супроць усіх, хто так ці інакш супрацьдзейнічаў каталіцтву. Жыгімонтам было распачата будаўніцтва касцёлаў і кляштараў у многіх мясцінах Вялікага княства Літоўскага. Атмасфера тэрору, якая душыла ўсё грамадства дзяржавы, стала ненавіснай для ўсіх. Паколькі нельга было выступіць супроць Жыгімонта адкрыта, то скора склалася змова, на чале якой сталі браты, буйныя арыстакраты Іван і Александр Чартарыйскія. Яны разам з войскам, якое было схавана ў 300 вазах сена, прабраліся ў Троцкі замак, дзе звычайна знаходзіўся Жыгімонт, з мэтай забіць яго. Пад раніцу змоўшчыкі прыйшлі да пакоя, у якім Жыгімонт маліўся, але дзверы былі замкнёныя, што ўскладняла намер забіць Жыгімонта. Але Іван Чартарыйскі выпадкова зазірнуў у акно і ўбачыў у двары любіміцу Жыгімонта, ручную мядзведзіцу. Ён успомніў, што яна, звычайна нагуляўшыся, прыходзіла да дзвярэй, драпала іх, і Жыгімонт ёй адчыняў. І вось Чартарыйскі, пераймаючы яе, пачаў драпаць дзверы, і Жыгімонт адчыніў іх. У пакой яго ўварваліся змоўшчыкі, пачалі абвінавачваць яго ў розных злачынстваў, а адзін з іх, Скабейка, які раней быў у свіце Жыгімонта, але перайшоў да змоўшчыкаў, схапіў вілы, якімі мяшалі дровы ў каміне, і ўсадзіў іх у Жыгімонта. Яшчэ доўга на сцяне замка захоўвалася пляма, якая засталася ад крыві і мазгоў Жыгімонта. Вестка аб смерці Жыгімонта была з радасцю ўспрынята ў дзяржаве. Гэта адбылося ў 1440 годзе. Як бачым, Свідрыгайла і Жыгімонт, з'яўляючыся антыподамі ў кірунку сваёй дзяржавы, дзяржаўнай дзейнасці, вельмі добра сімвалізуюць сабой дзве супрацьлеглыя сілы, што выявіліся ў Вялікім княстве Літоўскім пасля Крэўскай уніі. Паслядоўнае правядзенне кожнай з іх, як бачым, прыводзіла да няўдач. Вось чаму ў далейшым мы бачым асцярожнае лавіраванне паміж імі, уступкі то аднаму, то другому. Гэта і характарызуе дзейнасць наступнага вялікага князя Казіміра. Доўгі і няроўны час Казіміра 1440-1492. Але як ён апынуўся на вялікакняжацкім пасадзе? Адразу пасля забойства Жыгімонта, як гэта бывае ў такіх выпадках, пачалася барацьба розных партый за свайго стаўленіка. Была кандыдатура і Свідрыгайлы. Аднак, будучы вельмі старым, яму было ўжо тады 85 гадоў, і хворым, ён адмовіўся.
прапаноўваўся і сын Жыгімонта Міхаіл, якога падтрымліваў маскоўскі князь Васілій Цёмны, унук Вітаўта. Аднак перамагло жаданне запрасіць на велікакняжацкі пасад сына Ягайлы Уладзіслава, які стаў польскім каралём пасля смерці бацькі ў 1434 годзе. Але ў гэты час Уладзіслаў быў выбраны венгерскім каралём. Яму трэба было ехаць у Венгрыю, і таму ён прапанаваў узяць у свае намеснікі непаўналетняга брата Казіміра, яму было 13 гадоў. Па прыездзе ў Вільню ён і быў абвешчаны вялікім князем, што выклікала незадаволенасць палякаў. У выніку іх інтрыг у розных месцах Вялікага княства Літоўскага падняліся хваляванні, што пагражалі развалам дзяржавы. Аднак вакол Казіміра склалася рада вопытных дзяржаўных дзеячаў, сярод якіх асабліва вызначаўся віленскі ваявода Ян Гаштольд. Дзякуючы найперш яму, удалося уціхамірыць краіну. Паколькі палітыка Жыгімонта перш за ўсё не задавальняла беларускую і украінскую праваслаўную частку, прычым большую ў дзяржаве, то Казімір разумеў, што ўмацаванне яго ўлады павінна абапірацца на інтарэсы большасці дзяржавы, чаго не было пры Жыгімонце. Вось чаму адразу ж пасля ўступлення на пасаду ў 1440 годзе, вядома ж, па радзе свайго акружэння, ён робіць шэраг уступак беларускім і украінскім землям, якія пераважна былі праваслаўнымі. Так, у прыватнасці быў вызвалены з астрога слуцкі і капыльскі князь Алелька Владзімірович, якому ў кіраванне быў аддадзены адноўлены кіеўскі ўдзел. Звяртае на сябе асаблівую ўвагу тое, што Жамойць выкарыстала для сябе спрыяльныя ўмовы і адступіла ад Вялікага княства Літоўскага. І спатрэбіліся вялікія намаганні Яна Гаштольда, каб вярнуць яе зноў пад уладу вялікага князя. Гэта яшчэ адно сведчанне таго, што большая частка сучаснай Літувы ўжо ў сярэдзіне 15 стагоддзя супраціўлялася вярхоўнай уладзе Вялікага княства Літоўскага. Не згадзіўся з уладай Казіміра і сын Жыгімонта Міхаіл. У летапісе ён называецца Міхайлушкам. Знаходзячыся ў Клецку, ён падгаварыў 5 валожынскіх князёў сухтаў, каб яны забілі Казіміра. Аднак гэты намер быў раскрыты, і Міхаіл уцякае ў Бранск, адкуль з дапамогай Масквы нават захапіў Кіеў. Аднак, не змогшы там утрымацца, уцякае і ў адным з манастыроў быў атручаны. Нелёгка было задаволіць і Смаленск, насельніцтва якога, пачуўшы аб смерці Жыгімонта, паўстала, выгнала ваяводу Андрэя Саковіча і прызвала да сябе аднаго з унукаў Альгерда, мсціслаўскага князя Юрія Лангвенавіча. Апошні всхваляваў полацкі Віцебск супроць Казіміра і нават далучыў іх да свайго ўдзела. Толькі пасля другога паходу на Смаленск войску на чале з самім Казімірам восенню 1444 года удалося зноў падначаліць Смаленск, і Юрій Лангвенавіч вымушаны быў уцякаць у Новгарад. Праўда, пасля ён памірыўся з Казімірам і атрымаў сваё мсціслаўскае княства. Праз год маскоўскае войска разам з татарамі напала на Вяземскую зямлю, і Казімір паслаў супроць іх сваё войска, якое паваявала гарады Казельск, Вярэю, Калугу, Можайск. Масква са свайго боку паслала ў пагоню 500 воінаў, аднак беспаспяхова, бо многія з іх былі забітыя, а іншыя ўзяты ў палон і прыведзены ў Смаленск. Але Казімір нядоўга быў у Вільні. У 1445 годзе загінуў пад Варнай у бітве з туркамі ягоны брат, польскі кароль Уладзіслаў, і Польшча абрала сваім каралём Казіміра. Вядома, ўсё гэта, як і раней у такіх выпадках, рабілася для справы аб'яднання Вялікага княства Літоўскага з Польшчай.
Праўда, Казімір 2 гады, вядома, пад націскам вярхоў Вялікага княства Літоўскага, адмаўляўся прыняць польскую карону. І толькі пад пагрозай з боку палякаў пазбавіць яго і велікакняжацкага пасада, ён згадзіўся пераехаць у Кракаў. Стаўшы польскім каралём і адначасова вялікім князем Вялікага княства Літоўскага, ён апынуўся ў фокусе барацьбы з супрацьлеглых сіл і з прычыны слабасці свайго характару не мог супрацьстаяць ім. І ў залежнасці ад таго, чый уціск на яго быў большы, на карысць таго і дзейнічаў. Так, уступіўшы на польскае каралеўства, ён у 1447 годзе пасведчыў недатыкальнасць Вялікага княства Літоўскага і скасаваў абмежаванне правоў праваслаўных. Аднак па меры ўсё далейшага знаходжання Казіміра ў Польшчы і ўзмацнення ўціску на яго польскіх вярхоў, ён усё больш адыходзіць ад інтарэсаў Вялікага княства Літоўскага. Гэта тым больш адбывалася, чым больш Казімір знаходзіўся ў Кракаве і зусім рэдка быў у Вільні. Даўшы прысягу на недатыкальнасць межаў Вялікага княства Літоўскага, ён у той жа час павінен быў уступіць Польшчы на яе дамаганні Падолля, Валынь і Падляшша. Асцерагаючыся поўнай залежнасці ад польскіх інтарэсаў, Вялікае княства Літоўскае двойчы у 1456 і 1461 гадах патрабавала, каб сам Казімір або ўвесь час знаходзіўся ў Вільні, або назначыў свайго намесніка, у якасці якога называўся Сямён Алелькавіч. Аднак все гэта не дало вынікаў і нават прывяло да скасавання шэрагу удзелаў. Так, у 1459 годзе з Кіева павінен быў перайсці ў Слуцк і Капыль князь Міхаіл Алелькавіч. Трэба зазначыць, што княжацкія беларускія і украінскія роды перасталі ўтрымліваць сваё былое значэнне і прыраўноўваліся ў правах да шляхты. Яны больш не атрымлівалі свае вотчыны па спадчынным праве, а з рук вялікага князя як плату за іх службу. Всё большыя правы і значэнні ў дзяржаве атрымлівае шляхта са сваімі вольнасцямі, што збліжала яе з польскай шляхтай. Всё гэта і было адной з галоўных умоў для канчатковага аб'яднання Польшчы з Вялікім княствам Літоўскім. І ўсё ж трэба адзначыць, што такі важны дзяржаўны дакумент, як прывілей Казіміра 1447 года, у адрозненне ад прывілеяў Ягайла і Вітаўта, даваў аднолькавыя правы і католікам, і праваслаўным. Адначасова забаранялася чужаземцам мець маёнткі і займаць дзяржаўныя пасады Вялікага княства Літоўскага. Многія артыкулы гэтага прывілею пазней увайшлі ў так званыя літоўскія статуты. Выключна важную ролю для фарміравання прававой практыкі ў Вялікім княстве Літоўскім адыграў выдадзены ў 1468 годзе судебнік караля Казіміра Ягайлавіча. Аб тым вялікім значэнні, якое мелі ў Вялікім княстве Літоўскім полацкая і віцебская землі, сведчаць дадзеныя ім каралеўскія прывілеі. Яны гавораць аб значнай ступені аўтаноміі гэтых абласцей. Нават ваяводы сюды назначаліся толькі па згодзе палачан і віцебчан і павінны былі прысягаць ім. Вядома ж, гэтыя прывілеі полацку і віцебску былі вынікам і таго, што гэтыя гарады ў 1441-1442 годах апынуліся на баку смаленцаў, на чале з Юрыем Лунгвенавічам. Аб засваенні Беларусі ў той час еўрапейскіх форм грамадскага жыцця вельмі добра сведчыць прыняцце яе гарадамі магдебургскага права, якое вызначала значную ступень самастойнасці і тым самым садзейнічала іх эканамічнаму і культурнаму развіццю. Яго атрымалі тады гарады Беларусі: Берасце 1390,
Слуцк 1441, Полоцк 1498, Гародня 1391, Менск 1499. Як у папярэдні час, так і зараз не замірала ідэя заключэння царкоўнай уніі. Яшчэ у 1437 годзе ў Фларэнцыі адбыўся сабор, які павінен быў абвясціць унію. На ім прысутнічаў маскоўскі мітрапаліт Ісідар. Хоць ён, ад'язджаючы з Масквы, і даў абяцанне ніякіх навінаў у царкоўным жыцці не ўводзіць, аднак у Фларэнцыі падтрымаў унію і ўхваліў яе. З гэтай прычыны ён не быў прыняты ні ў Кіеве, ні ў Маскве і знайшоў прыстанішча у Вялікім княстве Літоўскім, дзе і быў прызначаны мітрапалітам, які унію лічыў ужо здзейсненым фактам. Менавіта па яго ініцыятыве Казімір у 1443 годзе ураўняў праваслаўных у правах з католікамі, паколькі, як гаварыў Ісідар, зараз паміж імі няма розніцы. Але гэта не дало жаданых вынікаў. Праваслаўнай царквой правіў не Ісідар, які больш часу знаходзіўся ў Рыме, а маскоўскі мітрапаліт Іона. І таму сам Казімір у 1451 годзе даў яму права на кіраванне праваслаўнай царквой у Вялікім княстве Літоўскім. Аднак у 1458 годзе уніяцкім мітрапалітам быў прызначаны Грыгорый, пад уладай якога аказаўся шэраг епархій, у тым ліку Берасцейская, Смаленская, Тураўская і Полацкая. Гэта выклікала ў мітрапаліта Іоны вялікую трывогу, і ён склікаў спецыяльны сабор, які пракляў Фларэнтыйскую унію і яго правадніка Грыгорія. Апроч таго, Іона паслаў акружныя граматы значным асобам праваслаўнай веры ў Вялікім княстве Літоўскім з заклікам рашуча выступіць супроць уніі, не прызнаваць улады Грыгорія. Всё гэта паказвае, наколькі маскоўская мітраполія была правадніком палітыкі сваіх вялікіх князёў, і ўсё гэта было не што іншае, як ідэалагічная падрыхтоўка заваёвы Масквой усходніх беларускіх земляў, што некалькі пазней і выявілася. Прыняцце уніі ў Беларусі выбівала з-пад ног Масквы адну з важнейшых падпор яе экспансіі на беларускія землі, як населеныя праваслаўнымі, абаронцамі якіх яны сябе лічылі. Пасля смерці Грыгорія ў 1472 годзе у Новагародку, такім чынам ён быў па сутнасці цэнтрам беларускага уніяцтва, кіеўскім мітрапалітам быў выбраны смаленскі епіскап Міхаіл, з якога і пачынаецца шэраг самастойных праваслаўных мітрапалітаў у Вялікім княстве Літоўскім, якія менш залежалі ад велікакняжацкай улады, паколькі яна не была праваслаўнай. Трэба зазначыць, што ідэя царкоўнай уніі аказалася непрымальнай не толькі для Масквы, але і для Польшчы. Менавіта пад напорам польска-каталіцкіх колаў Казімір, узмацняючы націск на праваслаўнае насельніцтва, зноў знавіў забарону будаваць новыя і паднаўляць старыя праваслаўныя храмы і бярэ напрамак на непасрэднае акаталічванне праваслаўнага насельніцтва. І гэта зразумела, бо унія фактычна была сродкам абароны ад акаталічвання, якое з'яўлялася галоўным кірункам польскай экспансіі на Беларусь. Вось чаму нельга паказваць царкоўную унію як толькі хітрую польска-каталіцкую задуму з мэтай больш паспяховага акаталічвання і апалячвання праваслаўных. Не, царкоўная унія была адначасова небяспечнай як Маскве, так і Польшчы, кожная з якіх па-свойму супраціўлялася яе ажыццяўленню.
Гэтым і тлумачыцца, чаму працэс заключэння царкоўнай уніі зацягнуўся аж на 2 стагоддзі. Гэтак жа, як Гедзімін, Альгерд Вітаўт, Казімір працягваў спрадвечную полацкую палітыку в адносінах Новгарада, што ўжо выявілася ў 1444 годзе, калі быў зроблены паход на гэты горад, які ўжо ў значнай ступені залежаў ад Масквы, і таму паход не ўдаўся, паколькі ў адказ на гэта маскоўскі князь Васілій Цёмны накіраваў татараў на смаленскую зямлю, што і прымусіла Казіміра адступіць з наўгародскай зямлі. У наступным 1445 годзе Казімір, помсцячы за гэту сваю няўздачу, уступіў у межы маскоўскага княства, але таксама на рацэ Сухадрэве пацярпеў паражэнне. Гэтыя хоць і няўдалыя, але рашучыя дзеянні супроць Масквы Казімір прадпрымаў, будучы толькі вялікім князем, але справа зусім змянілася, калі ён адначасова стаў і польскім каралём, і для яго інтарэсы Вялікага княства Літоўскага адышлі на другое месца. У выніку гэтага ён упусціў вельмі спрыяльныя моманты, калі б Новгарад мог далучыцца да яго дзяржавы. Рэч у тым, што наўгародцы, напалоханыя небяспекай поўнасцю падпасці пад уладу Масквы, у 1457 годзе паслалі да Казіміра пасольства з мэтай шукаць у яго абарону. Але Казімір вельмі неахвотна вёў перамовы, і яны зацягнуліся аж на 10 гадоў. У 1469 годзе быў падпісаны дагавор, паводле якога Казімір абяцаў наўгародцам абараняць іх, а яны абавязваліся быць яго падуладнымі. У Новгарад нават быў пасланы намеснікам Міхаіл Алелькавіч, праўнук Альгерда. Аднак у Маскве вялікім князем у 1462 годзе стаў Іван III, чалавек абачлівы, але рашучых дзеянняў. У 1471 годзе ён нападае на Новгарад і поўнасцю яго сабе падпарадкоўвае. На просьбу наўгародцаў дапамагчы ім Казімір не адгукнуўся і нават парваў падпісаны ім дагавор. Гэтак жа сама не пайшоў Казімір у 1480 годзе на дапамогу татарскаму хану Ахмету у яго паходзе на Маскву, якая ў той час падбіла свайго саюзніка, крымскага хана Гірэя, ісці на паўднёвыя ўладанні Вялікага княства Літоўскага. Варожасць паміж Вялікім княствам Літоўскім і Масквой і далей працягвалася, хоць яна і не перарастала ў адкрытыя вайсковыя дзеянні, а больш насіла характар дыпламатычнай перапіскі. Аднак на ўсе пратэсты Казіміра Іван III рашуча адказваў адмовай іх. Праз усе яго адказы чырвонай ніццю праходзіла адна думка. Масква з'яўляецца законным гаспадаром земляў Вялікага княства Літоўскага. Менавіта ў гэты час і пачаў фарміраванне міф аб літоўскім заваяванні беларускіх земляў, які павінен быў служыць інтарэсам Масквы. Усё гэта падрыхтоўвала апраўданне заваявання беларускіх земляў Масквой, якое і пачалося пасля смерці Казіміра ў 1492 годзе. Час Казіміра, як і ўсё 15 стагоддзе, быў часам далейшага развіцця беларускай народнасці, яе культуры і мовы. Всяму гэтаму садзейнічала дамінуючае значэнне беларускіх земляў у Вялікім княстве Літоўскім, што і вызначала гэту дзяржаву найперш як беларускую. Ажыўленая палітычная і звязаная з ёй рэлігійная барацьба таксама спрыяла больш інтэнсіўнаму развіццю беларускага грамадства, пра што добра сведчаць шматлікія помнікі беларускага пісьменства гэтага часу. Яны паказваюць, што беларуская мова абслугоўвала ўсе сферы дзяржаўнага і грамадскага жыцця.
На ёй пісаліся велікакняжацкія граматы, прывілеі, летапісы, рознага роду лісты, царкоўная літаратура, у тым ліку магаметанская і іудзейская. Вось, напрыклад, ліст аднаго палачаніна рыйскаму магістрату. Ужо яго пачатковыя словы пачэсным мужам, прыяцелям добра сведчаць аб яго беларускасці. Мастацкімі якасцямі вызначаецца і трыёць, спісаная ў 1466 годзе. Звяртаюць на сябе ўвагу Чэцця Мінея 1489 года, якую пісаў пінскі паповіч Бярозка з Новагародка. Псалтыр, спісаны дзякам Артёмам у Віцебску 1492 годзе, летапіс Аўраамкі, напісаны ў Смаленску, і многія іншыя. Пры такім інтэнсіўным развіцці беларускага пісьменства становіцца зразумелай заканамернасць узнікнення беларускага друку, што прыпадае на пачатак 16 стагоддзя. Нешчаслівы час Александра. Ужо адзначалася, што Масква ў параўнанні з Вялікім княствам літоўскім запазнілася ў справе аб'яднання вакол сябе ўсходнеславянскіх земляў. Калі ў час княжання Івана Каліты яна толькі пачала ўзвышацца і праяўляць сябе як аб'яднаўчы цэнтр велікарускіх земляў, то беларускія землі к гэтаму часу, прынамсі ад Буга да Дняпра, былі ўжо аб'яднаныя, што стала грунтам для далейшага пашырэння Вялікага княства літоўскага на ўсход. А гэта прывяло да зусім блізкай адлегласці ад маскоўскага княства, што не магло не трывожыць яго. Выношваліся планы захопу ўсходніх земляў Вялікага княства літоўскага, і чакаўся зручны момант для ажыццяўлення іх. І ён наступіў у сувязі са смерцю Казіміра. Казімір Ягайлавіч памёр у маі 1492 года ў Гародні, якую ён вельмі любіў і куды загадаў прывесці яго незадоўга да смерці. Тут ён завяшчаў панам рады Вялікага княства літоўскага выбраць сваім вялікім князем яго сярэдняга сына Александра, а польскім каралём яго старэйшага сына Яна Альбрэхта, што і было выканана. І вось зімою таго ж года маскоўскі князь, парушыўшы дагавор, заключаны з Казімірам, сваім войскам захапіў гарады Хлепень, Мяшчэрск, Любуцк, Мцэнск, Серпейск. Рашучыя дзеянні з боку Масквы не маглі не прывесці ў замяшанне Александра і яго акружэння. Паколькі Вялікае княства літоўскае не гатова было распачаць вайсковыя дзеянні, то вырашана было пайсці на прымірэнне з Масквой шляхам жаніцьбы Александра з дачкой Івана III Аленай. І вось 17 студзеня 1494 года в Маскву прыбыло пасольства з Вільні аб міры і аб любві. Аднак Іван III адмовіўся заключаць мір і выдаць дачку за Александрам, пакуль паслы Вялікага княства літоўскае не прызнаюць адыходу да Масквы захопленых гарадоў і валасцей. На гэта не згаджалася пасольства, і перамовы зацягнуліся, што зноў-такі выкарыстаў Іван III і заваяваў яшчэ некалькі гарадоў, у тым ліку Вязьму і Дарагабуш. Гэта прымусіла Александра паскорыць перамовы і пайсці на ўступкі Маскве, уступіўшы шэраг захопленых ёю гарадоў. І вось Іван III, паслаўшы Вільню дагаворную грамату да свайго ранейшага тытула «Вялікі князь маскоўскі», дадаў «і ўсёй Русі», а ў тытуле Александра пакінуў толькі тытул «Вялікага князя літоўскага». І гэта насцярожыла Александра, бо ён зразумеў, што новы тытул Івана III дае яму падставу прэтэндаваць і на рускія землі ў складзе Вялікага княства літоўскага.
Вось з гэтага часу і пачало складвацца ўяўленне аб характары Вялікага княства Літоўскага як дзяржаве, у якой так званыя рускія землі былі пад уладай Літвы, што іх яна, маўляў, заваявала, і таму на іх валоданне мае права толькі Масква, як адзіная законная ўладарка всея Русі. Некалькі пазней у сказанні о князьях Владимирских была придумана гісторыя аб тым, што да татарскага нашэсця беларускія і украінскія землі належалі маскоўскаму князю Юрію Данілавічу. Такой прыналежнасці не было і, вядома, не магло быць. І іх прысвоіў літоўскі князь Гегемінік, пад якім разумеўся Гедзімін. Вось так пачаў складвацца ў Маскве і на яе карысць міф аб літоўскім заваяванні заходнерускіх, это значыць беларускіх земляў. Але як у тытуле вялікі князь маскоўскі і ўсёй Русі, паняцце маскоўскі не азначае, што ён не рускі, гэтак жа сама і ў тытуле вялікі князь літоўскі, рускі, а пазней жамойцкі паняцце літоўскі таксама не азначае, што ён быў не рускім. У сувязі з гэтым трэба адзначыць аднатыпнасць назваў Літва і Масква. Як адна, так і другая балцкага паходжання. Калі першая азначае дажджлівае месца, то другая топкае месца. Гэтак жа, як ядром Вялікага княства Літоўскага была летапісная Літва, размешчаная ў беларускім панямонні, так і Масква стала ядром утварэння рускай дзяржавы. Як беларуская дзяржава ў пачатку сваёй гісторыі называлася па ядры свайго ўтварэння Вялікім княствам Літоўскім, так і руская дзяржава ў пачатку сваёй гісторыі таксама па ядры свайго ўтварэння называлася Вялікім княствам Маскоўскім. Як першае, так і другое былі сходнеславянскімі дзяржавамі, хоць назвы іх не былі славянскага, а балцкага паходжання. Аднак, калі другая з іх прызнаецца такой, то першая прызнаецца літоўскай у сучасным значэнні гэтага слова. Гэта значыць балцкай, што абсалютна не адпавядае сапраўднасці, паколькі яе тэрыторыі насельніцтва былі пераважна славянскімі, што садзейнічала ўсё большай асіміляцыі балцкага насельніцтва. На жаль, у гістарычнай навуцы не ўлічваліся ўказаныя акалічнасці, што і прывяло да выключна неаб'ектыўнага ўяўлення аб Вялікім княстве Літоўскім. У апошні час выказана думка, што Вялікае княства Літоўскае трэба лічыць беларуска-літоўскай ці літоўска-беларускай дзяржавай. Аднак і гэта таксама бессэнсоўна, бо было праўназначана таму, калі б мы Вялікае княства Маскоўскае называлі маскоўска-рускай дзяржавай, ці наадварот. Бо ў той час, як Вялікае княства Маскоўскае азначала рускую дзяржаву, так і Вялікае княства Літоўскае азначала беларускую дзяржаву. Аднак вернемся да разгляду далейшых падзей, якія паследавалі за граматай Івана III у Вільню. Нягледзячы на пярэчанні у Вялікага княства Літоўскага супроць прапановы Івана III, апошні катэгарычна заявіў, што непрыняцце яго новага тытула пацягне за сабою новыя вайсковыя дзеянні супроць Вялікага княства Літоўскага. І гэта прымусіла Александра адправіць у канцы 1494 года новае пасольства, якое і падпісала мір на ўмовах Івана III, які атрымаў усе заваяваныя ім гарады і воласці і пасведчанне яго новага тытула. І толькі пасля гэтага Іван III згадзіўся аддаць сваю дачку за Александра.
Мы ўжо ведаем нямала выпадкаў гісторыі, калі заключэнне міру падмацоўвалася шлюбнымі адносінамі, што, аднак, не мела істотнага значэння для развіцця далейшых міждзяржаўных адносін. Аднак у самым горшым варыянце падзейнічаў на адносіны Вялікага княства Літоўскай і Масквы шлюб Александра з Аленай Іванаўнай, што ўжо адразу выявілася пасля прыезду апошняй у Вільню. Вядома ж, Іван III, аддаючы дачку за Александра, меў на мэце перш за ўсё палітычныя выгады для сваёй дзяржавы. Фактычна, Алена стала адным з інструментаў правядзення яго палітыкі ў адносінах Вялікага княства Літоўскага, гэтак жа і Александр. Беручы за жонку Алену Іванаўну, найперш спадзяваўся на паляпшэнне адносін з Масквой, што яна спыніць свой наступ на дзяржаву. Аднак усё атрымалася наадварот. Перад тым, як адправіць дачку ў Вільню, Іван III паставіў перад Александрам шэраг умоў. Гэта не прымушаць Алену да прыняцця каталіцтва, пабудаваць для яе на тэрыторыі свайго замка праваслаўную царкву, пакінуць разам з ёй прысланую з Масквы яе праваслаўную світу. Аднак, все гэта не было выканана Александрам, які знаходзіўся пад моцным ціскам каталіцкай царквы, якая не магла змірыцца з тым, што ён ажаніўся з праваслаўнай. Нездарма ж царкоўныя саноўнікі зачасцілі да Алены Іванаўны з мэтай пераканаць яе прыняць каталіцтва. Не была пабудавана для яе і царква, паколькі, маўляў, была такая зусім недалёка, у якую Алена магла хадзіць маліцца. Была адаслана з Вільні ў Маскву і значная частка світы Алены Іванаўны. Да таго ж у гэты час узмацняецца ў Вялікім княстве Літоўскім ганенне на праваслаўе, у выніку чаго з'явіліся ўцёкі людзей гэтай веры ў маскоўскую дзяржаву, асабліва мясцовых князёў, такіх як Сямён Бельскі, Сямён Мажайскі і іншых, якія, перайшоўшы са сваімі землямі пад уладу Івана III, прасілі яго заступніцтва за праваслаўных у Вялікім княстве Літоўскім, што толькі яму і патрэбна было. Все гэта яшчэ раз паказвае, што Крэўская унія і асабліва прыняцце ў выніку яе каталіцтва, як дзяржаўнай веры Вялікага княства Літоўскага, было найперш на карысць Маскве, паколькі гэта давала ёй магчымасць умешвацца ў справы суседняй дзяржавы як заступніцы адзінавернага ёй насельніцтва, чаго і на гэты раз чакаць доўга не прыйшлося. Пачатак новага 16 стагоддзя быў азмрочаны нападам маскоўскіх войскаў на Вялікае княства Літоўскае, у выніку чаго быў захоплены зноў шэраг гарадоў, тым ліку Бранск і Пуціўль. Абвяшчэнне ўслед за гэтым Іванам III вайны Александру таксама выклікала ў Вялікім княстве Літоўскім замяшанне і трывогу. Сабранае войска, якое ўзначаліў князь Канстантін Астрожскі, накіравалася пад Дарагабуш, дзе ў гэты час знаходзілася маскоўскае войска, і дзе 14 ліпеня 1500 года на беразе ракі Ведраш адбылася паміж імі жорсткая крывавая бітва. І хоць войска Астрозскае змагалася гераічна і самаахвярна, аднак яно пацярпела паражэнне, страціўшы каля 8000 забітых, а таксама увесь абоз і зброю. У ліку палонных аказаўся і сам Астрозскі. Ён нават па просьбе Івана III згадзіўся служыць у маскоўскім войску. Аднак гэта не было здрадай радзіме, а спосабам вяртання на яе, што і здзейснілася, калі ён, пасланы ў Вологду, уцёк адтуль. Праз некалькі месяцаў пасля паражэння на Ведрашы войска Вялікага княства Літоўскага церпіць такую ж няўдачу і каля Мсціслаўля. Апроч таго, па нагаворы Івана III на Вялікае княства Літоўскае нападаюць татарскі хан Менглі-Гірей і малдаўскі гаспадар Стэфан.
Все адзначанае ставіла Вялікае княства Літоўскае на мяжу дзяржаўнай катастрофы. У гэты крытычны момант Александр звярнуўся па дапамогу да сваіх братоў, польскага караля Яна Альбрэхта і чэшска-венгерскага Уладзіслава. І вось ліст Александра, напісаны ім з гэтай нагодай братам, вельмі добра раскрывае палітычную падаплёку рэлігійнай барацьбы, якой прыкрываліся і Александр, і Іван III. Так, Александр просіць дапамагчы не столькі для выратавання дзяржавы, а больш для падтрымкі святой каталіцкай веры. Ён прызнаецца, што некаторых праваслаўных баяр і князёў прымусіў да прыняцця каталіцкай веры, а некаторых пакараў смерцю. І таму, адзначаў далей Александр, маскоўскі князь, даведаўшыся пра гэта, пайшоў вайной на яго разам з тымі князямі, што збеглі ў Маскву. Гэта зноў-такі яскравае сведчанне таго, як узмацненне каталіцкага уціску ў Вялікім княстве Літоўскім было адначасова у інтарэсах Польшчы і Масквы і толькі на шкоду Вялікаму княству Літоўскаму. Аднак браты Александра нічым не маглі дапамагчы. Ён вымушаны быў адпраўляць у Маскву паслоў з мэтай заключэння міру. І Іван III паабяцаў гэта, але толькі па сваёй волі. Аднак заключэнне міру затрымалася ў сувязі з новай важнай падзеяй. 17 чэрвеня 1501 года памёр польскі кароль Ян Альбрэхт, і ў Петракове быў сабраны сойм для выбрання новага караля, паколькі памёршы быў бяздзетны. На польскі-каралеўскі пасад рэкамендаваліся браты Яна Альбрэхта Уладзіслаў і Жыгімонт. Аднак перамагла кандыдатура Александра. Ён спецыяльна прыслаў на сойм дэлегацыю, якая і выклала яго жаданне быць адначасова і вялікім князем, і польскім каралём, што і вырашыла справу на яго карысць. Зацікаўленасць Александра ў атрыманні каралеўскай кароны была абумоўлена тым цяжкім становішчам, якім апынулася Вялікае княства Літоўскае, як у 1401 годзе Вітаўт пасля паражэння на Ворсксле павінен быў згадзіцца на ўмовы Віленскай уніі, каб атрымаць падтрымку Польшчы. Так роўна праз 100 гадоў Александр павінен быў згадзіцца на ўмовы Петракоўскай уніі, каб з дапамогай Польшчы супрацьстаяць Маскве. Умовы новага саюзу фактычна паўтаралі ўмовы ранейшых. Гэта і аб'яднанне Польшчы з Вялікім княствам Літоўскім на вечныя часы пад каронай аднаго караля, абранне караля абедзвюма дзяржавамі на агульным сойме і карыстанне аднолькавымі правамі і прывілеямі польскай шляхты і літоўскіх баяр каталіцкага веравызнання. Зазначым, што праваслаўныя баяры, як і на ранейшыя аналагічныя соймы, запрошаны не былі. І агульнасць законаў, апроч судовых, для адной і другой дзяржаў. Всё гэта, як і раней, было найперш на карысць Польшчы, а для Вялікага княства Літоўскае істотнай дапамогі не прыносіла, асабліва в адносінах з Масквой. Александр, стаўшы адначасова вялікім князем і польскім каралём і адчуўшы пры гэтым большую моц, рашыў працягваць барацьбу са сваім цесцем Іванам III. Ён нават дзеля гэтага знайшоў сабе двух саюзнікаў: хана Залатой Арды шаха Ахмата і лівонскага магістра Платенберга. Аднак гэта не дало ніякіх станоўчых вынікаў. Праўда, апошні звярнуўся да рымскага папы Александра VI, каб той прымірыў Александра з Іванам III, зяця з цесцем. Цікава, што ў сваім лісце ён глядзеў на Польшчу як на аплот каталіцызму і таму прасіў дапамагчы яе каралю.
Рымскі папа ў адказ на гэту просьбу ў сваю чаргу звярнуўся з лістом да Івана III з заклікам да прымірэння са сваім зяцем у імя адзінства хрысціянаў. Маскоўскі князь з гэтым пагадзіўся, але ўсю віну варожасці з зяцем усклаў на апошняга, паколькі ён, маўляў, валодае многімі рускімі землямі, якія павінны належаць яму, а Александру толькі Літва. І ўсё ж ён згадзіўся весці перамовы аб міры, і 15 сакавіка 1503 года было заключана перамір'е толькі на 6 гадоў, хоць паслы Вялікага княства Літоўскага настойвалі на заключэнні вечнага міру, на што не пагадзіўся Іван III. Паводле гэтага перамір'я Александр абавязваўся не нападаць на маскоўскую, наўгародскую, пскоўскую і разанскую землі. Умовы перамір'я не толькі спынялі аб'яднаўчую палітыку Вялікага княства Літоўскага на поўначы і ўсходзе, але і зафіксавалі яго вялікае адступленне на ўсходзе, паколькі яно павінна было ўступіць Маскве 19 гарадоў, сярод якіх такія, як Чарнігаў, Старадуб, Новгарад-Северскі, Гомель, Бранск, Тарапец. Праўда, Іван III паабяцаў некаторыя з гэтых гарадоў вярнуць назад. Але калі яму пасля нагадалі аб гэтым, то ён наадрэз адмовіўся ад гэтага абяцання, дадаўшы, што ў Літве яшчэ знаходзяцца Смалянск, Кіеў і іншыя рускія гарады, якія патрэбна будзе вярнуць Маскве. Нездарма ж пры заключэнні перамір'я ён зноў настаяў на прызнанні яго новага тытула вялікага князя маскоўскага і ўсёй Русі. Як бачым, новая унія з Польшчай не выратавала Вялікае княства Літоўскае ў галоўным у захаванні цэльнасці сваёй тэрыторыі. Менавіта час Александра найперш вызначаецца пачаткам паступовай страты тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага. Заключанае перамір'е было нетрывалае. Яно б магло ў хуткім часе закончыцца, каб не смерць Івана III 27 кастрычніка 1505 года. Мала перажыў яго і Александр, які памёр 19 жніўня 1506 года. Аднак гэты час быў не менш цяжкім для Вялікага княства Літоўскага, чым ва ўсе ранейшыя гады княжання Александра. У 1505 годзе на Вялікае княства Літоўскае напалі татары, ад чаго асабліва пацярпелі беларускія землі ў раёне Слуцка, Новагародка і Менска, адкуль было вывезена каля 100 000 палонных. Вслед за гэтым адбыўся напад крымскага хана Менглі-Гірэя на паўднёва-заходнія землі Вялікага княства Літоўскага, якім таксама былі прычынены вялікія беды. Да гэтых знешніх неспрыяльных абставін дадаліся яшчэ і ўнутраныя звадкі, якія звязаны з узвышэннем пры Александры буйнога магната князя Міхаіла Глінскага. Род Глінскіх, паводле падання, паходзіў ад аднаго татарскага князя, які перайшоў Вялікае княства Літоўскае пры Вітаўце. Міхаіл Глінскі спачатку служыў германскаму імператару Максіміліяну I, дзе паказаў сябе ўмелым военачальнікам. Потым перайшоў на службу да Александра, які за розум і энергію прыблізіў яго да сябе. Яго шырокія намеры, якія ўключалі ў сябе нават стварэнне асобнай дзяржавы на землях Вялікага княства Літоўскага для сябе і свайго роду, выклікалі незадаволенасць і варожасць іншых буйных магнатаў, што асабліва выявілася на радамскім сойме ў 1506 годзе. Менавіта тут Александр павінен быў выслухаць вельмі суровыя і гневныя папрокі за яго паслухмянасць Глінскаму, і гэта адмоўна адбілася на здароўі караля. І ён цяжка захварэў. А ў гэты час татары Менглі-Гірэя
зноў напалі на вялікае княства літоўскае, спустошыўшы землі вакол Слоніма, Ваўкавыскай і Ліды, а пасля накіраваліся да Вільні. На чале войска, якое павінна было процістаяць татарам, быў прызначаны Міхаіл Глінскі. Але гэтага войска было недастаткова. Апроч таго, яно патрабавала і прысутнасці з ім караля, які, нягледзячы на цяжкі стан свайго здароўя, згадзіўся на гэта. Войска было значна павялічана. Яго па-ранейшаму ўзначальваў Глінскі. Кароль зусім занядужаў і застаўся ў Лідзе. Ён з войскам падышоў пад клец да ракі Лань, недалёка ад возера Красны Стан, на другім беразе якой былі бачны татарскія палкі, што стаялі гатовымі да бою. І ён адбыўся 6 жніўня 1506 года. Спачатку біліся праз раку, а пасля, зрабіўшы 2 гаці, правы фланг войска Глінскага перайшоў раку, аднак трапіў пад абстрэл татараў, і над ім навісла пагроза знішчэння. Тады Глінскі сваім левым флангам спешна пайшоў на ўсе палкі татарскія, раздзяліў іх напалам і пачаў знішчаць з 2 бакоў. Татары ў беспарадку, трацячы шмат забітых, пачалі адступаць у бок ракі Цэпры, прыток Лані, дзе многія з іх разам з коньмі ў рацэ і балоце патапіліся. Клецкая перамога – адна з самых бліскучых падзей у нашай вайсковай гісторыі. Яна ж фактычна была адзіным светлым момантам у нешчаслівы час Аляксандра. Кароль і вялікі князь новы. Праблемы ранейшыя. Знаходзячыся ў Лідзе і будучы цяжка хворым, Аляксандр напісаў завяшчанне, паводле якога абвяшчаў сваім спадкаемцам на каралеўскім і вялікакняжацкім пасадзе малодшага свайго брата Жыгімонта, які ўвайшоў у гісторыю як Жыгімонт I стары. Як вядома, паводле уніі паміж Польшчай і вялікім княствам літоўскім, вялікі князь і кароль павінен быў выбірацца са згоды 2 бакоў. Аднак Жыгімонт вялікім князем быў абвешчаны толькі са згоды вярхоў вялікага княства літоўскага, што ў які ўжо раз пацвярджала іх адмоўнае стаўленне да аб'яднання з Польшчай. Вось чаму польскія вярхі у спешным парадку абвясцілі Жыгімонта і польскім каралём. Важна адзначыць, што Васіль III, які стаў вялікім маскоўскім князем пасля смерці Івана III, імкнуўся выкарыстаць смерць бяздзетнага Аляксандра для аб'яднання ўсяго вялікага княства літоўскага з маскоўскай дзяржавай пад сваёй уладай. Праз сваю сястру Алену Іванаўну, якая пасля смерці Аляксандра стала ўдавой, ён звярнуўся да вышэйшых асоб дзяржавы, каб яны пажадалі абраць яго сваім гаспадаром, абяцаў, што будзе захоўваць усе іх звычаі, у прыватнасці рымскую веру. Аднак гэта прапанова, відаць, прыйшла запознена, калі ўжо вялікім князем і каралём быў абвешчаны Жыгімонт, пра што і адказала свайму брату Алена Іванаўна. В сваю чаргу Жыгімонт I, абапіраючыся на саюз з крымскім ханам Менглі-Гірэем, які ў гэты час па просьбе казанскага хана ўступіў у варожыя адносіны з Масквой, а таксама на абяцанне Лівонскага ордэна падтрымаць яго, накіраваў сакавіку 1508 года сваіх паслоў да Васіля III з патрабаваннем, каб ён вярнуў вялікаму княству літоўскаму гарады, воласці і воды, забраныя Іванам III, бо ў праціўным выпадку яму пагражае вайна. Аднак Васіль III, як і яго бацька ў свой час, рашуча адмовіўся ад прад'яўленых яму патрабаванняў і ў дадатак сказаў Жыгімонту, каб ён не няволіў яго сястру Алену ў рымскую веру. Такая рашучасць Васіля III тлумачыцца тым, што ў гэты час ён памірыўся з Казанню
і не чакаў больш адтуль пагрозы для сябе. І таму ён, не марудзячы, ўжо 29 сакавіка 1508 года пачаў вайну з вялікім княствам літоўскім, тым больш, што ў Вялікае княства літоўскага зноў узніклі смуты, звязаныя з Міхаілам Глінскім. Хоць да яго прыязна аднёсся і Жыгімонт I, аднак ён не карыстаўся ўжо тым даверам, як было пры Александры. Это выкарысталі шматлікія ворагі Глінскага, каб выклікаць варожасць да яго і яго роду з боку Жыгімонта, што ім і ўдалося. Убачыўшы непрыязнасць караля да сябе і свайго брата Івана, Глінскі адправіўся ў свой маёнтак і адтуль увайшоў у зносіны з Васілём III, ад якога ён атрымаў абяцанне дапамогі супроць сваіх ворагаў. У цягу гэтых зносін Глінскі даводзіў Васілю III, што зараз склаліся вельмі спрыяльныя абставіны для яго, што княства не гатова да вайны, бо ў яго няма належнага войска, на што маскоўскі князь абяцаў неадкладна паслаць сваё войска на Літву і папрасіў, каб Глінскі падрыхтаваўся да гэтага. Як бачым, нягледзячы на многія свае выдатныя якасці, на вялікі розум, талент дзяржаўнага і вайсковага дзеяча, Глінскі валодаў такой адмоўнай рысай, як бязмежныя асабістыя амбіцыі, якія, на жаль, былі дамінуючымі ў яго, што і дало яму магчымасць пайсці на непрывабны шлях праціўніка радзімы. Памятаючы просьбу Васіля III, ён, сабраўшы войска з 700 вершнікаў, жорстка расправіўся са сваім галоўным праціўнікам Забярэзінскім і іншымі непрыязнымі яму асобамі. Пачатае Васілём III наступленне не мела поспеху, паколькі супроць яго выступіла войска Жыгімонта I, якое, захапіўшы некалькі мястэчак, таксама было вымушана вярнуцца назад ад недахопу харчавання і з-за вялікай спёкі. Але вайсковыя дзеянні спыніліся ненадоўга. Вясною 1508 года яны зноў разгарэліся, і іх распачаў Глінскі. Ён падняў у 1508 годзе мяцеж, у ходзе якога са сваім войскам варваўся ў Слуцкую і Капыльскую воласці, а таксама завалодаў Туравам і Мазыром, тым самым набліжаючы наступленне маскоўскіх войскаў, бо Васіль III паведаміў, што паслаў яму сваю дапамогу. Глінскаму асабліва хацелася авалодаць Слуцкам, але маскоўскі ваявода, князь Васіль Шамячыч, які пайшоў яму на дапамогу, пажадаў, каб іх войскі прасунуліся далей на поўнач, адкуль павінна было прыйсці яшчэ адно маскоўскае войска, і яны адышлі пад Менск. Аднак праз 2 тыдні, не дачакаўшыся абяцанай дапамогі, рушылі пад Барысаў, адкуль Глінскі звярнуўся да Васіля III з просьбай неадкладна прыйсці яму і Шамячычу на дапамогу. В сваю чаргу той адказаў, што дапамога паслана, і для хутчэйшага аб'яднання з гэтымі войскамі ім трэба ісці да Оршы, што Глінскі і Шамячычы зрабілі, авалодаўшы па дарозе Друцкам. Каля Оршы і адбылося злучэнне войска ваяводы Шчэні, што ішло з наўгародцамі, і войска Глінскага і Шамячыча. Аднак аблога Оршы не ўдалася, і горад не быў узяты. У дадатак да гэтага прыйшла вестка, што сюды з войскам ідзе Жыгімонт I, і аб'яднаныя сілы Масквы і Глінска рашылі адступіць за левы бераг Дняпра і пайшлі да Дуброўна, пад якім са сваім войскам знаходзіўся маскоўскі ваявода Яхаў Захар'ін. Па адных звестках адзначаецца, што Жыгімонт I не адважыўся пераходзіць Дняпро. Па другіх, што яго атрады адагналі маскоўцаў ад берага, але ноч развяла варожыя войскі. Хоць Глінскі ўпрошваў маскоўскіх ваявод даць бой войскам Жыгімонта I, аднак яны не згадзіліся і адступілі. І гэта зразумела.
Глінскаму найперш патрэбна было паражэнне Жыгімонта I, што адмоўна адбілася б на яго становішча і дало б магчымасць больш паспяхова змагацца з ім, узмацніць сваё становішча ў Вялікім княстве літоўскім. Але маскоўскіх ваявод менш за ўсё цікавілі амбіцыйныя інтарэсы Глінскага. Для іх найперш важна было выкарыстаць яго варожасць да Жыгімонта I в сваіх інтарэсах. А яны заключаліся ў тым, каб маскоўскае войска замацавалася на ўсходніх рубяжах Вялікага княства літоўскага і ўвесь час пасля трымала іх пад сваёй пагрозай. Вось чаму маскоўскія ваяводы без увагі пакінулі настойлівую просьбу Глінскага і адышлі на ўсход. Але Жыгімонт не адважыўся гнацца за маскоўскім войскам і пайшоў у Смаленск. Праўда, адсюль ён меў намер пачаць наступленне свайго войска, кіраванне якім было дадзена Астроскаму, які незадоўга перад гэтым уцёк з маскоўскага палону. І хоць яму ў пачатку ўдалося захапіць Тарапец і Дарагабуш, аднак у хуткім часе яны былі пакінуты. Жыгімонт I не мог не бачыць імкнення Масквы ў любы падыходзячы час напасці на Вялікае княства літоўскае, што прымушала на ўсходняй мяжы трымаць вялікае войска. Сродкаў для гэтага ў дзяржаве не хапала, і таму ён рашыў пайсці на мірныя перамовы з Масквой. Падштурхоўвала яго і тое, што Глінскі, які пасля выхаду маскоўскіх войскаў за межы Вялікага княства літоўскі, якія фактычна нічым не дапамаглі яму ў барацьбе з Жыгімонтам I, вымушаны быў з'ехаць у Маскву, дзе быў прыхільна сустрэты Васілём III, які яго за прысягу верна служыць маскоўскаму князю надзяляў розным багаццем і гарадамі Малаяраслаўцам і Мядынню. Апроч таго, яму былі паабяцаны палкі, з якімі ён будзе абараняць свае ўладанне ў Вялікім княстве літоўскім. Вось гэта асабліва насцярожыла Жыгімонта I, для якога важна было не дапусціць гэтага шляхам заключэння міру. І ён быў падпісаны 19 верасня 1508 года на ўмовах вечнага. Вось чаму ў яго ўмовах прадугледжвалася з мэтай пазбаўлення ад Глінскіх уключэнне іх уладанняў ва ўласнасць Вялікага княства літоўскага. Але дзеля гэтага Жыгімонт I павінен быў згадзіцца перадаць у вечнае валоданне Масквы гарады, якія былі заваяваны Іванам III пры каралі Аляксандры і якія лічыліся толькі часова адабранымі. Так назаўсёды была адабрана ад Вялікага княства літоўскага вялікая частка яго тэрыторыі. Аднак на гэтым такія страты не закончыліся. Вечны мір, як можна было чакаць, аказаўся недаўгавечным. Страта Смаленска. Так званы вечны мір, заключаны ў 1508 годзе, быў абумоўлены шэрагам прычын. Жыгімонта I і Васіля III ён хоць часова задавальняў, бо першаму забяспечваў перадышку, а другому развязваў рукі для канчатковага падначалення Пскова. Аднак для Глінскага ён азначаў поўнае паражэнне і крах яго амбіцыйных намераў. Хоць замест страчаных сваіх уладанняў у Вялікім княстве літоўскім ён быў узнагароджаны уладаннямі ў маскоўскай дзяржаве, але гэта было далёка недастаткова у параўнанні з тым, што ён страціў у Вялікім княстве літоўскім. Хоць ён тут быў вельмі прыбліжаны да Васіля III і ўвесь час звяртаў яго ўвагу на неабходнасць новай вайны супроць Жыгімонта I, але апошні добра ведаў пра падкопы Глінскага супроць яго і патрабаваў ад Васіля III выдачы яго як здрадніка. Вядома ж, Васіль III на гэта пайсці не мог.
Яму Глінскі патрэбен быў, але не для таго, каб слухацца яго, а каб выкарыстаць яго зручны для маскоўскага князя момант. Глінскі не мог не заўважыць, што ў Маскве баяры не карыстаюцца тымі вольнасцямі, якімі карыстаюцца магнаты ў Вялікім княстве літоўскім. Калі ў Вялікім княстве літоўскім і Польшчы кароль цалкам залежаў ад волі магнатаў, то ў Маскве баяры цалкам былі залежнымі ад вялікага князя. Все это таксама выклікала ў Глінскага незадаволенасць сваім становішчам у Маскве. Не бачачы ніякага імкнення з боку Васіля III неадкладна адгукнуцца на яго жаданне адпомсціць Жыгімонту I вайной, Глінскі робіць спробы звязацца дзеля гэтага з іншымі ўладарнымі асобамі. Так ён у сваіх лістах звяртаўся да дацкага караля Іягана, каб той пачаў вайну супроць Жыгімонта I. Праўда, гэты кароль, відаць, у той час не маючы намеру пачынаць такую вайну і баючыся правакацыі з боку Глінскага, адсылае адзін з яго лістоў Жыгімонту I, а той Васілю III, адначасова з просьбай пакараць смерцю такога нягодніка, які распальвае варожасць паміж хрысціянскімі каралямі. Беспаспяховым быў і намер Глінскага накіраваць супроць Жыгімонта I Менглі-Гірэя, бо той вёў дваістую палітыку. Абяцаючы Глінскаму нават адваяваць яму ад караля Кіеў, у той жа час абяцаў і Жыгімонту I дапамагчы ў яго вайсковых справах. Але той спешна адмовіўся ад гэтай прапановы, паколькі ён пазбавіўся ўжо ад Глінскага, а маскоўскія войскі пакінулі яго зямлю, і ён сам наблізіўся да межаў маскоўскіх і памірыўся з Васілём III. Замест гэтага Жыгімонт I параіў Менглі-Гірэю напасці на Бранск, Старадуб і Новгарад Северскі. Аднак Менглі-Гірэй, узяўшы папярэдне плату ад Жыгімонта, гэтак жа як і ад Глінскага, адмовіўся ад яго прапановы. І тым не менш з дзеяннямі крымскіх татараў звязана ўзнаўленне новай вайны паміж Вялікім княствам літоўскім і Масквой. Васілю III стала вядома, што напады сыноў Менглі-Гірэя на рускія гарады былі вынікам заключанай дамовы паміж іх бацькам і Жыгімонтам I. Гэта найперш з'явілася прычынай для таго, каб пачаць вайну. Апроч таго, Васілю III нібыта стала вядома аб дрэнным абыходжанні з яго сястрой Аленай Іванаўнай. Всё гэта ён і выклаў сваёй грамаце да Жыгімонта I. Вось зараз для Васіля III склаліся спрыяльныя ўмовы, каб пачаць вайну супраць Вялікага княства літоўскага. Рэч у тым, што ў гэты час абвастрыліся адносіны паміж Жыгімонтам I і яго племяннікам, вялікім магістрам тэўтонскага ордэна Альбрэхтам, бо апошні не хацеў уступаць яму паморскую і прускую землі і не жадаў лічыць сябе васалам Жыгімонта I. Альбрэхта падтрымалі Лівонія і іншыя нямецкія землі, гатовыя пачаць вайну з Польшчай. Всё гэта пільна заўважалася Глінскім, які выкарыстоўваў кожны момант, каб пашкодзіць Жыгімонту I. Яшчэ раней ён звяртаў увагу Васіля III на магчымасць вайны Польшчы з яе заходнімі суседзямі, што намнога аблегчыць Маскве вайну з Вялікім княствам літоўскім. Ён нават абавязваўся даставіць грамату Васіля III да аўстрыйскага імператара Максіміліяна з прапановай заключэння паміж імі саюзу супроць Польшчы. І сапраўды, некалькі пазней, у 1514 годзе, такая дамова паміж Аўстрыяй і Масквой была заключана, паводле якой ад Жыгімонта I з захаду адымаліся землі тэўтонскага ордэна, а з усходу Кіеў і іншыя гарады.
Як бачым, ідэя падзелу Рэчы Паспалітай паміж яе суседзямі з захаду і ўсходу ўзнікла ў пачатку 16 стагоддзя, і яна не згасала, увесь час цяплілася і нарэшце ў канцы 18 стагоддзя ажыццявілася. Але вайна пачалася да заключэння гэтай дамовы, і тут зноў быў выкарыстаны Глінскі, які абнадзейваў магістра ордэна, што міру паміж Вялікім княствам літоўскім і Масквой не будзе, і які рабіў шмат намаганняў для вярбоўкі на захадзе наёмнікаў для маскоўскага войска. І вось 19 снежня 1512 года Васіль III разам са сваімі ваяводамі і Глінскім перайшоў мяжу Вялікага княства літоўскага і накіраваўся на Смаленск, узяцце якога і было цяпер галоўнай мэтай маскоўскага войска, што і зразумела. Гэты горад меў ключавое значэнне як для Вялікага княства літоўскага, так і для Масквы. Валоданне ім для першага давала надзейную абарону сваіх усходніх рубяжоў, для другой – надзейны плацдарм для прасоўвання далей на захад. Гэтым і тлумачыцца, з аднаго боку, такая рашучасць не здаць яго, з другога боку захапіць. І сапраўды, толькі праз 6 тыдняў стаяння пад Смаленскам Васілём III быў прызначаны штурм яго. Аднак маскоўскім ратнікам не дапамаглі ні 3 бочкі мёду, ні 3 бочкі піва, ад якіх яны ап'янелі, прыступам узяць Смаленскую крэпасць на працягу ночы і на наступны дзень. Панёсшы вялікія страты, яны вымушаны былі адступіць і вярнуцца ў Маскву. Але гэта няўдача не спыніла імкнення Васіля III захапіць Смаленск, таму летам 1513 года ён зноў накіраваўся з войскам на гэты горад. І пачатак гэтага наступу быў для Масквы ўдалы. Высланае смаленскім намеснікам Юрыем Саглагубам войска насупраць маскоўскага пацярпела няўдачу і вымушана было адступіць у горад. Аднак далей аблога Смаленска склалася, як і першы раз, няўдала. Смаленскае войска і насельніцтва не спакушаліся на шчодрыя абяцанні, якія ў выпадку іх здачы абвяшчаў ім Васіль III у сваіх граматах, і мужна адстойвалі свой горад. Пра гэта сведчыць і тое, што яны за ноч замуроўвалі тыя прабоіны, якія ўдзень прабівала ў іх сценах сваімі гарматамі маскоўскае войска. Менавіта сама ахвярная абарона прымусіла Васіля III і на гэты раз адступіць ад Смаленска, загадзя спустошыўшы яго ваколіцы. Але і гэта няўдача не адхіліла у Васіля III жаданне авалодаць Смаленскам, і летам 1514 года ён зноў апынуўся са сваім войскам пад сценамі яго. На гэты раз рашаючая роля для захопу горада была ўскладзена на цяжкую артылерыю. Ужо самы першы стрэл гарматы пацэліў у гармату абаронцаў, што выклікала вялікія ахвяры сярод іх. Яшчэ больш знішчальнымі былі другі і трэці стрэлы, што і прымусіла Смаленск да здачы. Васіль III загадаў перапісаць жыхароў горада і ўзяць з іх прысягу на вернасць яму і адрачэнне ад улады караля. Наколькі жорсткай для Жагімонта I была вестка аб страце Смаленска, добра сведчыць такі факт. Каралеўскі намеснік Юрый Саглагуб, якога Васіль III з іншымі знакамітымі асобамі адпусціў дамоў, прыбыўшы ў Кракаў па загадзе караля, быў пакараны смерцю за здачу Смаленска, як здраднік. Валоданне Смаленскам адчыняла Маскве далей шлях на захад. Яе ваяводы захапілі Мсціслаў, Крычаў і Дуброўна, прымусіўшы іх пасланцоў ехаць у Маскву і прысягаць Васілю III на падначаленасць яму. У
У напрамку Оршы было накіравана войска на чале з Глінскім, каб абараніць Смаленск у выпадку магчымага наступу на яго Жыгімонта I, які ўжо сапраўды рухаўся з Менска на Барысаў, бо быў падбадзёраны ў сваім поспеху Міхаілам Глінскім. Так, ім. Што зрабіла гэтага чалавека такім зменлівым? Чаму ён з ворага Жыгімонта I стаў яго прыхільнікам? Адбылося тое ж самае, што і з ранейшымі перабежчыкамі з Вялікага княства Літоўскага. Прыгадаем хоць бы славутага Андрэя Полацкага, які таксама, не маючы сілы змагацца з Ягайлам, рашыў ісці ў Маскву, спадзяючыся атрымаць ад яе дапамогу ў сваім змаганні. І хоць ён, дзякуючы яго вайсковаму таленту, змог дапамагчы Маскве атрымаць перамогі над татарамі на рацэ Вожы і на Куліковым полі, аднак жаданай дапамогі для сябе ад Масквы не атрымаў і вымушаны быў вярнуцца на радзіму. Тое ж самае адбылося і з Глінскім, толькі ў горшым для яго варыянце. Ён таксама, не змогшы процістаяць Жыгімонту I, пераходзіць у Маскву, у якой таксама, дзякуючы свайму розуму і энергіі, прыносіць шмат карысці. У прыватнасці, па некаторых звестках, ён адыграў рашаючую ролю ў захопе Смаленска і таму спадзяваўся, што Васіль III ва ўзнагароду за гэта аддасць пад яго ўладу гэты горад. Валоданне ім было асабліва важна для ажыццяўлення яго шырокіх планаў. Абапіраючыся на Смаленск, ён мог гуртаваць вакол яго іншыя гарады і воласці і тым самым дасягнуць для сябе канчатковай мэты – стаць паўнаўладным гаспадаром вялікай вобласці, якая б магла стаць і асобнай дзяржавай. Аднак тое ж самае добра разумеў і Васіль III. І таму, калі Глінскі спытаў у яго: «Я табе падарыў Смаленск, а што ты мне падорыш?» Тым самым намякаючы на аддачу пад яго ўладу гэтага горада, то Васіль III паабяцаў аддаць яму якую-небудзь іншую, пасля заваяваную вобласць у Вялікім княстве Літоўскім. І гэта канчаткова ўпэўніла Глінскага ў краху дасягнення ім яго шырокіх амбіцыйных мэт з дапамогай Масквы, бо яна толькі выкарыстоўвала яго, нічога не даючы ўзамен. І Глінскі прымае рашэнне аб разрыве з Масквой і ўваходзіць у зносіны з Жыгімонтам. Магчыма, спадзяючыся, што калі той захопіць Смаленск, то аддасць яму пад уладу, чаго ён не атрымаў ад Васіля III. Аднак спроба Глінскага ўцячы да Жыгімонта I скончылася поўнай няўдачай. Выдадзены адным са сваіх саўдзельнікаў, ён быў схоплены па дарозе, адвезены да Васіля III, які загадаў кінуць яго ў цямніцу. Праўда, пазней ён быў вызвалены па просьбе яго пляменніцы, якая выйшла замуж за Васіля III. Так бесслаўна закончылася дзейнасць гэтага чалавека, які імкнуўся вельмі многага дасягнуць, але ўрэшце рэшт застаўся ні з чым. Аршанская бітва і пасля яе. Захоп Смаленска азначаў для Масквы пераадоленне адной з важнейшых перашкод для далейшага прасоўвання яе на захад. Але ў той жа час для Вялікага княства Літоўскага з'явілася яшчэ большая пагроза страты сваіх земляў. Трэба асабліва браць пад увагу тое, што Смаленская і Северская землі былі ўключаны ў склад Вялікага княства Літоўскага вайсковай сілай, і таму Масква разглядала іх як захопленыя, на якія толькі яна мела права. Зараз жа паўстала пагроза заваявання карэнных беларускіх земляў, тых, якія мірна злучыўшыся паміж сабою і заваяваўшы балтска-літоўскія і іншыя землі,
тварылі вялікае княства літоўскае, жывячы яго эканамічна і культурна. Без іх гэта дзяржава не магла ўжо далей існаваць. Разуменне таго, што адступаць далей ужо нельга, смяротна небяспечна, і дало ў далейшым магчымасць захаваць гэтыя землі ад заваявання аж да канца 18 стагоддзя. А першы станоўчы вынік у гэтым кірунку – перамога ў Варшанскай бітве. Як і можна было чакаць, захапіўшы Смаленск, 80-тысячнае маскоўскае войска пад камандай Булгакава-Голіцы і Чалядніна адразу рушыла ў напрамку Оршы і Друцка. Вядома ж, такія дзеянні для вялікага княства літоўскае не былі нечаканымі, і таму насустрач маскоўскаму войску ішлі злучаныя сілы вялікага княства літоўскага 16 тысяч вершнікаў і Польшчы 14 тысяч вершнікаў, а таксама атрад добраахвотнікаў з паноў і шляхты. Жыгімонт I, застаўшыся ў Барысаве з 4000-ным атрадам, далей не пайшоў, даручыўшы ўзначальваць войска Канстанціну Астроскаму. Пасобныя падраздзяленні арміі ўзначальвалі Радзівіл, Сверчкоўскі, Сапега і іншыя военачальнікі. Варожыя войскі ўпершыню сутыкнуліся на беразе Бярэзіны, калі атрады вялікага княства літоўска, пераправіўшыся праз гэту раку, разбілі некалькі маскоўскіх палкоў. Такі ж зыход быў для рускіх атрадаў і на рацэ Друдь, дзе адным з войскаў вялікага княства літоўскага камандаваў Сапега. Пасля гэтага маскоўскі ваявода Чаляднін рашыў перавесці сваё войска на левы бераг Дняпра каля Оршы, дзе і рашыў чакаць войскі вялікага княства літоўскага. Ён не рабіў ім ніякай перашкоды пры пераправе праз гэту раку, маючы намер усіх іх тут разбіць. 8 верасня 1514 года пачалася рашаючая бітва паміж Оршай і Дуброўнам на рацэ Крапіўня недалёка ад Аршанскага замка. Бітву пачало маскоўскае войска, і в адказ на гэта Астроскі пасля кароткай прамовы павёў у атаку сваю конніцу, і завязаўся жорсткі бой, які некаторы час ішоў з пераменным поспехам для двух бакоў. Адзначаецца, што з маскоўскага боку ў атаку пайшлі палкі Булгакава-Голіцы, а Чаляднін устрымаўся ад бою, і таму, калі ён падвергся ударам, то з бою выйшаў Булгакаў-Голіца. Вось такой неўзгодненасцю паміж маскоўскімі ваяводамі і тлумачыцца часамі іх паражэння ў Варшанскай бітве, што наўрад ці адпавядае сапраўднасці. Зыход бітвы рашыў бліскучы манеўр Астроска. Пад выглядам адступлення войскі ВКЛ пацягнулі за сабой маскоўскае войска, якое пасля трапіла пад абстрэл добра замаскіраванай артылерыі. Страшэнны залп змяў бягучых маскоўскіх ратнікаў. Затым удар быў накіраваны на палкі Булгакава-Голіцы, якія ў выніку гэтага былі разгромлены. Такі лёс напаткаў і войска Чалядніна. Всё гэта выклікала вялікую паніку сярод рускіх воінаў, якія, бегучы з бою і скачучы ў Крапіўну з высокага берага, тапіліся ў ёй, і яна была запруджана іх целамі. Нямала ратнікаў гэтак жа загінула ў Дняпры. Аб вялікіх ахвярах сведчыла і поле бітвы, запоўненае целамі забітых, якіх у цэлым было каля 40 000. Апроч таго, у палон здаліся па 2000 шараговых вояў і дзяцей баярскіх. Асабліва паказальна тое, што палоннымі аказаліся ваяводы Булгакаў-Голіца і Чаляднін, а таксама 17 іншых военачальнікаў. Вядома ж, сумныя вынікі Аршанскай бітвы Васілём III, войскі якога перад гэтым мелі поспехі, былі ўспрыняты як нечаканая катастрофа. І таму не дзіўнай была яго заява, што тыя, хто трапіў у палон, для яго
мёртвыя. Пасля гэтага зразумела, чаму палонныя дзесяткі гадоў не вярталіся дадому, а жылі ў Вільні і па розных дварах Вялікага княства Літоўскага. Ваявода Чалядніны памёр на чужыне, а Булгакаў Голіца вярнуўся на радзіму толькі праз 38 гадоў. Звяртае на сябе ўвагу і тое, што Астрозскі, з'яўляючыся праваслаўным, узначальваў войска, якое змагалася з праваслаўным войскам. А гэта сведчыць аб тым, што ён не змешваў адзінаверства з адзінадзяржаўем і, зыходзячы з гэтага, не прызнаваў права адной дзяржавы ўмешвацца ў справы другой на падставе абароны адзінавернага насельніцтва ў ёй. Бліскучая перамога 30-тысячнай арміі Астрозскага над 80-тысячнай маскоўскай арміяй дала магчымасць яму рухацца на Смаленск, што выклікала там перапалох, у выніку чаго склалася змова, каб здаць горад. Цікава, што яе ўзначальваў епіскап Варсанафій, які раней быў ініцыятарам здачы Смаленска маскоўскаму войску. Аднак змова была раскрыта, і смаленскі намеснік Шуйскі загадаў яе ўдзельнікаў, акрамя Варсанафія, павесіць на сцяне перад вачыма войска Астрозскага. Хоць далейшая аблога Смаленска была працяглая, аднак яна не мела поспеху, і Астрозскі адступіў. Аднак гэты адыход не быў без станоўчых вынікаў, бо па дарозе ад Смаленска былі вернуты ў склад Вялікага княства Літоўскага Мсціслаў, Дуброўна і Крычаў. А гэта ж і было галоўным вынікам аршанскай перамогі, якая абараняла карэнныя беларускія землі ад заваявання. Менавіта таму яна так глыбока адбілася ў свядомасці нашага народа і знайшла сваё адлюстраванне ў яго фальклоры, пра што сведчыць гістарычная песня. У ёй мы знаходзім паэтычнае ўвасабленне ўсяго ходу аршанскай бітвы, ад яе падрыхтоўкі і да пераможнага канца. Складзеная ў пачатку 16 стагоддзя, яна сведчыць, што ў той час наша мова цалкам сфарміравалася і нічым не адрознівалася ад сучаснай, як, напрыклад, «Ой, у нядзельку параненька, узышло сонца хмарненька, узышло сонца над борам перад сялецкім таборам». У песні адлюстраваны найбольш драматычныя моманты бою, якія прывялі да перамогі. Сталі хлопцы пяцігорцы, каля рэчцы на прыгорцы, гучаць разам з самапалаў, семіпалых ад запалаў, б'юць з паўсоткаю з гарматаў. Москва стала на ракаці, места воршу пакідаці, а як з воршы ўцякалі, рэчку невялічку пракліналі. Бадай ты, рэчка, 100 лет высыхала, як нашая слава тутака прапала. Народ добра бачыў, каму ён найперш абавязаны гэтай перамогай. І песня заканчвалася слаўленнем яго: «Слаўся, пан Астрожскі». Хоць аршанская бітва на некалькі гадоў спыніла актыўныя вайсковыя дзеянні паміж Вялікім княствам Літоўскім і Масквой, аднак іх узаемнае процістаянне не спынілася. Яно працягвалася шляхам накіравання на праціўніка сіл сваіх саюзнікаў. Так, у пачатку 1517 года Жыгімонту першаму ўдалося падбухторыць супроць Масквы крымскага хана Менглі-Гірэя, які з 20-тысячным войскам уварваўся ў воласць Тулы, але быў разбіты рускім войскам. У сваю чаргу Васіль III аднавіў перамовы з прускім магістрам Альбрэхтам, як нам ужо вядома, пляменнікам Жыгімонта I, паслаўшы яму вялікую суму грошай, просячы за гэта паслаць свае войскі на злучэнне з маскоўскімі супроць свайго дзядзькі. Зразумела, што супроць такой сілы з двух бакоў
Польшча і Вялікае княства Літоўскае не маглі выстаяць, і таму Жыгімонт I па радзе скліканага ім у Кракаве сойма звярнуўся да аўстрыйскага імператара Максіміліяна I, каб ён прымірыў Васіля III з ім. Праўда, выкананне гэтай просьбы не было задарма. Жыгімонт I абяцаў уступіць частку тэўтонскага ордэна, на якую прэтэндаваў Максіміліян. Апошні згадзіўся паслаць у Маскву свайго пасла Сігізмунда Герберштейна. Яму ўдалося ўгаварыць маскоўскага князя, каб ён прыняў паслоў ад Жыгімонта I. Трэба зазначыць, што Герберштейн, двойчы пабываўшы ў Маскве, пакінуў вельмі каштоўныя звесткі аб тагачасных падзеях, у тым ліку і аб Аршанскай бітве. Для нас асабліва важнае яго сведчанне з гэтага часу. Паны радныя Вялікага княства Літоўскага імкнуліся перацягнуць на свой бок супроць Масквы Лівонскі ордэн і папярэджвалі яго магістра Платенберга аб той небяспецы для яго, калі Васіль III захопіць Віцебск, Полацк, Оршу і іншыя гарады, бо палачане памятаюць, што межы краіны іх пашыраліся па Двіне аж да самага мора, што ваш, гэта значыць лівонскі горад Рыга, пабудаваны на іх зямлі. Як бачым, Полацк звыш 300 гадоў памятаў аб межах сваёй зямлі, аб тым, што яго княства было марской дзяржавай. Менавіта пабудова крыжакамі ў 1201 годзе Рыгі замкнула для полацкага княства свабодны выхад да мора, што з'явілася выключна балючым ударам, бо гэта заціснула як Полацк, так і ў далейшым усю Беларусь паміж варожымі дзяржавамі, што выключна абцяжарыла яе гістарычны шлях. Аднак вернемся да разгляду далейшых падзей. Жыгімонт I, адправіўшы паслоў у Маскву, адначасова пачаў супроць яе вайсковыя дзеянні. Спыніўшыся ў Полацку, ён накіраваў вялікае войска пад камандай Астрозскага да Апочкі, якая з'яўлялася прыгарадам Пскова. І хоць гэты наступ быў адбіты з вялікімі стратамі для Астрозскага, ён на працягу 12 дзён прадаўжаў аблогу Апочкі, адначасова разаслаўшы свае атрады ў іншыя месцы. Але маскоўскія войскі, якія ішлі да Апочкі з розных бакоў, разбілі атрады, што ішлі на дапамогу Астрозскаму, і ён вымушаны быў зняць аблогу горада і выйсці за межы рускай дзяржавы. Толькі 29 кастрычніка 1517 года Васіль III згадзіўся прапусціць паслоў Жыгімонта I ў Маскву і пачаць з імі перамовы. Аднак яны адразу сталі цяжкімі. Калі маскоўскі бок патрабаваў уступкі яму, яшчэ не заваяваных ім гарадоў, такіх як Кіеў, Полацк, Віцебск і тых, якімі валодала Алена Івангаўна ў Вялікім княстве Літоўскім, то процілеглы бок, у сваю чаргу, патрабаваў вяртання яму Новгарада Вялікага, Цверы, Вязьмы і ўсёй северскай зямлі. Але пасля доўгіх спрэчак бакі пайшлі на ўзаемныя ўступкі, адмовіўшыся ад сваіх патрабаванняў. Праўда, паслы Жыгімонта I і Герберштейн асабліва настойвалі на вяртанні Смаленска, на што маскоўскі бок катэгарычна не згадзіўся. Герберштейн яшчэ прасіў вызваліць Глінскага са зняволення і адпусціць яго да Максіміліяна, у якога ў свой час ён служыў, аднак Васіль III на гэта не згадзіўся. Перамовы не прывялі да заключэння міру ці перамір'я, і ў 1518 годзе пачалося ўварванне маскоўскіх войскаў на беларускія землі. Спачатку князь Васіль Шуйскі з вялікімі сіламі наўгародцаў і яго брат Іван з пскоўскім войскам пайшлі на Полацк. На дапамогу ім з'явіўся і маскоўскі атрад пад камандай Кісліцы.
Пачаўся штурм горада, гарматы білі па яго сценах, палачане добра разумелі ўсю адказнасць моманту, што можа прывесці да здачы горада і яго захопу, і таму з пасадам мужна і моцна адбіваліся. Аблога зацягнулася, і ў стане непрыяцеля пачаўся голад. У дадатак да гэтага атрад баярскіх дзяцей, які зрабіў спробу прарвацца на другі бераг Двіны, амаль увесь загінуў. Пацярпеўшы няўдачу, войскі Шуйскага вымушаны былі адступіць ад Полацка і вярнуцца дамоў ні з чым. Аднак гэта не спыніла далейшых спроб уварвання на беларускія землі. У наступным 1519 годзе ўсё тыя ж наўгародскія і пскоўскія войскі пад камандаваннем Кісліцы пайшлі ў напрамку Маладзечна, захапіўшы побач з ім гарады Маркаў, Лебедзяў, Краснае Сяло і іншыя. У той жа год злучаныя сілы многіх рускіх войскаў пайшлі ў кірунку Оршы, Віцебска, Полацка, Магілёва, Лагойска, Менска і падышлі да самай Вільні, пасля чаго вярнуліся назад. З прыведзенага можна ўявіць, якія спусташэнні беларускай зямлі былі нанесены гэтымі ўварваннямі. Але менавіта гэта і патрабавалася, каб застрашыць Вялікае княства Літоўскае і тым самым прымусіць яго пайсці на прымірэнне, якое зараз так патрэбна было Маскве, бо яна за час узяцця Смаленска, Аршанскай бітвы, шэрагу вайсковых уварванняў Вялікае княства Літоўскае значна аслабела, і таму ёй патрэбен быў на пэўны час мір, каб зноў умацавацца. Таму Масква і дала знаць праз Мікалая Радзівіла Чорнага Жыгімонту I, каб ён, калі жадае міру, прыслаў да яе сваіх паслоў, якія ў жніўні 1520 года і з'явіліся. Аднак было заключана толькі перамір'е на 6 месяцаў. У 1522 годзе яго прадоўжылі яшчэ на 5 гадоў. Па-ранейшаму, паводле яго, Смаленск заставаўся пад Масквой. А з боку Вялікага княства Літоўскага не было згоды вярнуць Маскве палонных, вялікая колькасць якіх была захоплена ў час Аршанскай бітвы. У 1525 годзе перамір'е было прадоўжана яшчэ на 7 гадоў, да 1533 года на тых жа самых умовах. І ўсё ж, нягледзячы на крывавыя і спусташальныя падзеі, якія перш за ўсё характарызуюць першую трэць 16 стагоддзя, у гэты выключна цяжкі час не толькі не спынілася культурна-этнічнае развіццё беларускага народа, але і ўзнялося на новую ступень. І гэта найперш звязана з тытанічнай дзейнасцю Францыска Скарыны. Ужо толькі тое, што ён быў заснавальнікам беларускага кнігадрукавання, паставіла Беларусь на ўзровень найбольш культурна развітых краін Еўропы. Яго пераклад Бібліі выключна ўзбагаціў беларускую літаратурную мову, а яго прадмовы і пасляслоўе да біблейскіх кніг папоўнілі ідэйны змест, паглыбілі філасофскую думку і ўзнялі мастацкі ўзровень беларускай літаратуры. Гэтак жа афармленне кніг, шматлікія гравюры да іх адыгралі вялікую ролю ў развіцці беларускага мастацтва. Вядома ж, будучы доктарам лекарскіх навук, Скарына зрабіў вялікі ўклад і ў беларускую медыцыну. Выказана таксама меркаванне, што ён удзельнічаў у падрыхтоўцы статута 1529 года. Улічваючы тое, што падобнага юрыдычнага дакумента ў той час яшчэ ў Еўропе не было, можна гаварыць аб авангарднай ролі Беларусі ў развіцці еўрапейскай дзяржаўна-прававой культуры. Менавіта дзейнасць Скарыны і статут 1529 года найбольш яскравыя сведчанні нязломнасці
і жыццяздольнасці беларускага народа, які не толькі выжыў, але і набраў новыя духоўныя і інтэлектуальныя сілы у самых неспрыяльных для гэтага гістарычных умовах. Зноў напады і прымірэнні. У 1533 годзе, калі заканчваўся тэрмін перамір'я паміж Вялікім княствам літоўскім і Масквой, памёр Васіль III. Па некаторых звестках яго нібыта атруціў Глінскі, за што быў зноў пасаджаны ў цямніцу, дзе і памёр. І на маскоўскі пасад узышоў старэйшы сын вялікага князя, 4гадовы Іван, будучы Іван Грозны. Зразумела, што ён кіраваць дзяржавай не мог, і апякункай яму стала яго маці Алена, пляменніца Глінскага. З Масквы быў пасланы адмысловы пасол да Жыгімонта I, каб абвясціць яму аб смерці Васіля III і з наказам, каб кароль быў у дружбе і братэрстве з новым вялікім князем, як і з яго бацькам. Трэба думаць, што такая сітуацыя, якая магла спарадзіць пэўнае замяшанне ў Маскве, не магла не выклікаць у Вялікім княстве літоўскім спробы выкарыстаць гэта ў сваіх інтарэсах. І сапраўды, Жыгімонт I адправіў Маскву пасольства, каб нагадаць там аб неабходнасці прадаўжэння перамір'я ці заключэння канчатковага міру. Было таксама выказана пажаданне, каб перамовы аб міры вяліся не ў Маскве, як раней, а ў яго дзяржаве. Аднак усё гэта засталося без станоўчага адказу. Перамовы не адбыліся, і зноў пачаліся вайсковыя дзеянні, якія цягнуліся з перапынкам каля 3 гадоў. З боку Вялікага княства літоўскага яўна выяўлялася імкненне вярнуць сабе страчаныя раней на ўсходзе гарады. У верасні 1535 года войскі Вялікага княства літоўскага пайшлі ў кірунку Старадуба, дзе сустрэліў партыя супраціўлення і, адыходзячы назад, у Радагошчы пасад спалілі, ад чаго і горад згарэў, а ў пажары і намеснік Андрэй Лыкаў. Пасля гэтага тое ж войска пад началам Андрэя Неміры уварвалася ў Чарнігаўскую зямлю, але там таксама не мела поспеху і адышло назад. Па ўсім відаць, што з боку Вялікага княства літоўскага было спланавана шырокамаштабнае наступленне супроць Масквы, накіраванае на вяртанне раней страчаных ім гарадоў, бо ў гэтым жа месяцы адбыўся паход яго войска пад началам Вішнеўскага на Смаленск. Аднак спроба спаліць пасад горада не ўдалася, і войскі Вялікага княства літоўскага адступілі. Зразумела, што ўсё гэта выклікала адпаведную рэакцыю з боку Масквы, і там было вырашана адпомсціць Вялікаму княству літоўскага, і на яго тэрыторыю 28 лістапада 1535 года рушылі з 2 бакоў маскоўскія войскі. Тыя, якія непасрэдна выходзілі з Масквы, пайшлі на Дуброўна, Оршу, Друцк, Барысаў, Баровічы і іншыя беларускія гарады. Наўгародскія і пскоўскія войскі, што выйшлі з Апочкі, накіраваліся на Полацкую, Віцебскую і Браслаўскую землі. Маскоўскія войскі, якія ішлі з 2 бакоў, злучыўшыся ў Маладзечні, пайшлі ў бок Вільні, але, не дайшоўшы да яе на 40 вёрст, вярнуліся назад і пайшлі ў Полацкую зямлю, жгучі і воюючі, і секучі, і в плен емлючі. Яны вярнуліся ў Апочку 1 сакавіка 1536 года, але на гэтым уварванні маскоўскага войска ў беларускія землі не спыніліся. Восенню таго ж года, выйшаўшы са Старадуба, яны ваявалі Рэчыцу, Свіслач, Горваль, Петрыкаў, Мазыр, Слуцк, Рагачоў, Бабруйск, Тураў, Брагін
ідучы далей да Новагародка. Пасады ў гарадов жглі, і села жглі, і людзі, і жывот, і жываціну выімалі, а іныя выжглі, вышлі по здарову. Апроч таго, атрымаўшы звесткі, што Жыгімонт I збіраецца да паходу на смаленскія землі, Масква пасылае шматлікае войска ў тым жа кірунку, каб затрымаць войска Вялікага княства Літоўска, а калі яго там не будзе, то ісці да Мсціслаўля. Адначасова наўгародскаму і пскоўскаму войскам было загадана ісці пад Себеж. Жыгімонт I, дачуўшыся, што маскоўскія войскі прыйшлі пад Мсціслаў, пасылае свае сілы да Старадуба. І на гэты раз паход сюды быў удалы. Паколькі ён завяршыўся адваяваннем Гомеля, шляхам подкупу быў узяты, а пасля спалены Старадуб. Яго ваяводу Фёдара Аўчыну захапілі ў палон, а іных пересеклі і проч ушлі. Падобнымі вынікамі суправаджаўся і паход маскоўскіх войскаў на Мсціслаўль. Горад ім не здаўся, але яны пайшлі далей, і многія места ваявалі, і людзей в палон вели, і жгли, і секлі, в сваю землю прыйшлі по здарову. Але калі Вялікаму княству Літоўскаму ўдалося вярнуць Гомель і адстаяць Мсціслаўль, то наўгародскімі і пскоўскімі войскамі быў заваяваны Себеж і ператвораны в адну з маскоўскіх крэпасцяў. Праўда, са стратай апошняга Вялікае княства Літоўскае адразу не прымірылася, і ў лютым 1537 года яго войска пад началам Андрэя Няміры прыйшло да гэтага горада, аднак адваяваць яго не ўдалося, нягледзячы на вялікія намаганні і страты. Гэта і прымусіла Жыгімонта I накіраваць у Маскву пасольства, каб заключыць з ёй перамір'е, якое было дасягнута 27 сакавіка 1537 года тэрмінам на 5 гадоў. Паводле яго было замацавана вяртанне Гомеля Вялікаму княству Літоўскаму і зроблена ўступка Себежа Маскве. Па-ранейшаму не былі адпушчаны ўзятыя ў палон у час Аршанскай бітвы маскоўскія вайскоўцы. У 1542 годзе перамір'е было зноў прадоўжана на 5 гадоў на тых жа ўмовах. Яшчэ ў 1545 годзе Жыгімонт I, будучы вельмі старым, перадаў кіраванне дзяржавай сыну Жыгімонту Аўгусту, а ў 1548 годзе у 80-гадовым узросце ён памёр. Жыгімонт I належыць да ліку найбольш выдатных дзеячаў нашай гісторыі. Ён вызначаўся не толькі вялікай фізічнай сілай, чым магчымай тлумачыцца яго даўгалецце, але і глыбокім розумам і палітычнай абачлівасцю кіравання дзяржавай. Найперш, гэта выявілася в адсутнасці фанатызму у яго адносінах да праваслаўных. Ён добра разумеў, што прымусовае каталічванне іх толькі выклікала ўнутраныя звадкі, а разам з імі і аслабленне дзяржавы. Праўда, такая цярпімасць да праваслаўных выяўлялася пераважна ва ўсходніх землях, якія межаваліся з маскоўскай дзяржавай, бо яна выкарыстоўвала ў сваіх інтарэсах ганенне на сваіх аднаверцах у Вялікім княстве Літоўскім. Але хоць праваслаўныя не цярпелі рэлігійнага прыгнёту, яны па-ранейшаму былі абмежаванымі ў палітычных правах. Так, праваслаўныя феадалы не маглі займаць вышэйшых дзяржаўных пасадаў, не маглі быць выбранымі ў сенат. Адзіным выключэннем з гэтага з'яўляўся славуты князь Астроскі, які быў узведзены ў званне троцкага ваяводы і заняў месца ў сенаце, што выклікала гнеў з боку каталіцкіх вярхоў, і Жыгімонт I павінен быў іх заверыць, што ў далейшым ён такое больш дапускаць не будзе.
Трэба адзначыць, што ў дзяржаўнай дзейнасці Жыгімонта I вялікую ролю мела з 1518 года яго другая жонка Бона, дачка італьянскага герцага Сфорца. Бачачы вялікую залежнасць караля і вялікага князя ад буйных феадалаў, яна імкнулася ўзмацніць яго ўладу. Ідучы ў гэтым кірунку, рабіла захады па павелічэнні каралеўскай уласнасці, змагалася супроць прысваення феадаламі дзяржаўных земляў. У гэтых адносінах яе дзейнасць асабліва была плённай на Беларусі, дзе ёй удалося ўзяць у свае рукі шэраг валасцей: Аболецкую, Аршанскага, Езярышчынскую, Віцебскага, Клецкую, Наваградскага, Кобрынскую, Шарашкоўскую, Берасцейскага, Пінскую, Пінскага, Рагачоўскую, Рагачоўскага паветаў. Па ініцыятыве Боны і ў яе ўладаннях пачалася аграрная рэформа, якая ў далейшым атрымала назву валочнай памеры. Мелася на мэце ўпарадкаванне сістэмы землекарыстання і абкладанне сялян феадальнымі павіннасцямі. У аснову яе быў уведзены надзел ворнай зямлі плошчай у валоку 21 гектар, адкуль і назва гэтай рэформы. Яна сістэматычна і паўсюдна праводзілася на працягу другой паловы 16 стагоддзя і першай паловы 17 стагоддзя. У выніку ў яе была ліквідавана цераспалосіца, уведзена трохполля, яна ў многім вызначыла планіроўку і знешні выгляд нашых вёсак і двароў. Па-ранейшаму ў грамадстве Вялікага княства Літоўскага была незадаволенасць падначаленнем Польшчы. І вось, каб нагадаць аб гэтым, сойм Вялікага княства Літоўскага, які сабраўся ў 1526 годзе ў Вільні, аб'явіў сваім вялікім князем шасцігадовага сына Жыгімонта і Боны Жыгімонта Аўгуста. Больш за тое, да Жыгімонта I прад'яўлена патрабаванне, каб Жыгімонт Аўгуст, прыбыўшы ў Вільню, быў каранаваны каралеўскай каронай, што, вядома, азначала поўную самастойнасць Вялікага княства Літоўскага. Але на гэта Жыгімонт I не згадзіўся. І толькі у 1529 годзе па настойлівых просьбах вярхоў Вялікага княства Літоўскага Жыгімонт I прызнаў свайго 10гадовага сына вялікім князем. Зразумела, што гэта мела больш фармальны характар, бо Жыгімонт Аўгуст з-за свайго малалецтва павінен быў жыць у Кракаве, але ўсё ж гэта падкрэслівала імкненне Вялікага княства Літоўскага да незалежнасці. Гэтаму ж садзейнічалі і паданні міфы, якія з'явіліся ў Вялікім княстве Літоўскім. Першы з іх, што ўзнік яшчэ ў 15 стагоддзі, яго ўпершыню адзначыў Длугаш, апавядаў аб паходжанні вялікіх князёў і магнацкіх родаў Вялікага княства Літоўскага ад рымлян, якія, ратуючыся ад Нерона, прыплылі на чале з Палямонам па морах у вусце Нёмана і пасяліліся ў Жамойці. Зразумела, што гэта легенда павінна была падкрэсліваць больш слыннае паходжанне знаці Вялікага княства Літоўскага, чым польскай, і тым самым адмаўляць верхавенства апошняй у Вялікім княстве Літоўскім. Мы ўжо ведаем, што ў канцы 15-го, пачатку 16 стагоддзяў у Маскве склаўся погляд на Вялікае княства Літоўскае як дзяржаву, у якой пад уладай Літвы знаходзіліся заваяваныя ёй рускія землі, што апраўдвала яе імкнення заваяваць іх. Вядома ж, усё гэта не было сакрэтам у Вялікім княстве Літоўскім. І таму тут, насуперак маскоўскай версіі, пачала складвацца свая версія, і канчаткова яна аформілася ў сярэдзіне 16 стагоддзя. Гэта версія, як і маскоўская, пачатак утварэння Вялікага княства Літоўскага адносіла да часу татарскага нашэсця. Паводле яе, калі татары зруйнавалі і спустошылі рускія землі,
Жамойцкі князь Мантвіл, выдуманая асоба, даведаўшыся пра гэта, рашыў узяць іх пад сваю апеку. Дзеля гэтага ён пасылае свайго сына Ердзівіла, які, перайшоўшы са сваім войскам спачатку Вяллю, а пасля і Нёман, убачыў гару высокую, а на ёй разбураны Новагародак. Месца гэта Ердзівілу спадабалася, ён узнаўляе Новагародак, робіць яго сваёй сталіцай, пасля ўзнаўляе іншыя разбураныя татарамі месцы і таксама бярэ іх пад сваю апеку. А сын Ердзівіла, Мінгайла, заваёўвае Полацк, і такім чынам беларускія землі падпадаюць пад уладу жамойцкіх князёў. Гэтай версіі больш пашчасціла ў пашырэнні, чым маскоўскай. У той час у Вялікім княстве літоўскім знаходзіўся польскі храніст Стрыйкоўскі, якога апякаў жамойцкі біскуп Гедройц. Ён, будучы фактычна ідэолагам інтарэсаў жамойцкіх феадалаў і стараючыся ўсяляку звысіць іх значэнне ў дзяржаве, імкнуўся прыпісаць іх князям і заслугу стварэння Вялікага княства літоўскага. Дзеля гэтага ён забяспечыў Стрыйкоўскага летапісамі накшталт хронікі быхаўца, у якіх выкладаўся гэты міф. Стрыйкоўскі ўнёс яго ў сваю хроніку, якую выдаў 1582 годзе у Кенігсбергу, што зноў-такі фінансавалася Гедройцам. Эта кніга, напісаная на лацінскай мове, атрымала шырокае распаўсюджанне, на яе сталі спасылацца гісторыкі, і такім чынам пачала ў гістарычнай навуцы замацоўвацца гэта версія, якая да непазнавальнасці зацямніла праўдзівую карціну ўтварэння і характару як дзяржавы Вялікае княства літоўскае. Важна падкрэсліць, што тут заслуга ўтварэння Вялікага княства літоўскага прыпісваецца жамойцкім, а не літоўскім князям, што з'яўляецца яшчэ адным сведчаннем таго, што ў той час сучасная Літва выступала пад назвай Жамойць. Невыпадкова ў гэтым міфе і тое, што Ердзівіл робіць сваёй сталіцай Новагародак, бо ў той час яшчэ добра памяталася аб такім становішчы гэтага горада ў мінулым, і таму ў ім заднім чыслом і саджаліся жамойцкія князі. Варта нагадаць і пра тое, што тагачасныя магнацкія роды сапернічалі адзін з другім у справе стварэння Вялікага княства літоўскага. Калі ў адных хроніках гаворыцца аб Эрдзівіле, значыць Радзівіле, што так і называўся в адной з хронік, які нібыта быў пасланы Мантвілам, у другой гэтым пасланцом ужо з'яўляецца Скірмант. Зразумела, што такія звесткі заносіліся ў летапісы па жаданні прадстаўнікоў гэтых двух магнацкіх родаў. Дзяржаўны і грамадскі лад Вялікага княства літоўскага. Пры разглядзе гісторыі Вялікага княства літоўскага, асабліва ў 16 стагоддзі, галоўная ўвага была скіравана на асвятленне знешніх абставін нашай дзяржавы, яе ўзаемаадносін з суседнімі краінамі, вайсковых сутыкненняў і прымірэнняў з імі. І гэта не выпадкова. Менавіта галоўнай асаблівасцю Вялікага княства літоўскага і з'яўляецца перавага ў ім знешніх абставін над унутранымі, што і зразумела. Заціснутыя з усіх бакоў дзяржавамі, якія ўвесь час імкнуліся падначаліць яго сабе, Вялікае княства літоўскае вымушана было ўвесь час галоўны дзяржаўны інтарэс сканцэнтроўваць на знешніх узаемаадносінах. Аднак гэтыя неспрыяльныя знешнія ўмовы не маглі спыніць унутранага дзяржаўнага і грамадскага развіцця Вялікага княства літоўскага. Менавіта ў 16 стагоддзі і закончыўся працэс іх канчатковага фарміравання, што і надало Вялікаму княству літоўскаму характэрнае дзяржаўнае
аблічча. Вышэйшая ўлада ў краіне належала вялікаму князю. Аднак, фармальна валодаючы шырокімі паўнамоцтвамі ва ўнутраных і знешніх справах дзяржавы, ён фактычна быў абмежаваны ў сваіх дзеяннях. Будучы выбраным і прыняўшы прысягу, ён абавязаны быў выдаваць грамату, якая пацвярджала непарушнасць ранейшых, а то і новых прывілеяў для феадалаў. А менавіта апошнія, валодаючы непамерна вялікімі багаццямі, найперш зямельнымі надзеламі, ўсё рабілі для таго, каб дзейнасць гаспадара была ў іх інтарэсах, якія далёка не заўсёды адпавядалі інтарэсам дзяржавы. Аслабленню ўлады вялікага князя садзейнічала і тое, што ён выбіраўся яшчэ і каралём Польшчы, а гэта прымушала яго значны час быць у Кракаве. Пры адсутнасці яго ў Вільні краінай фактычна кіравала рада Вялікага княства Літоўскага, у якую ўваходзілі буйнейшыя феадалы, што адначасова займалі важнейшыя дзяржаўныя пасады. Паны радныя мелі рашаючае значэнне ў вырашэнні дзяржаўных спраў. У выпадку, калі гаспадар супярэчыў волі рады, ён павінен быў падначаліцца ёй. Як бачым, калі ў суседняй маскоўскай дзяржаве ў 16 стагоддзі ўсё больш усталёўваўся манархічны абсалютызм, то ў Вялікім княстве Літоўскім, этой другой усходнеславянскай дзяржаве, ўсё больш абмяжоўвалася ўлада гаспадара. Калі рада была пастаянным органам дзяржаўнага кіравання, то соймы склікаліся вялікім князем і радай перыядычна і звычайна працягваліся 2-3 дні, хоць зрэдку прадаўжаліся і значна больш. Адметнай асаблівасцю соймаў было і тое, што яны праходзілі не толькі ў Вільні, але і ў іншых гарадах – Гародні, Бярэсці, Слонімі. Часцей за ўсё на іх вырашаліся пытанні, звязаныя з міжнароднымі справамі, з аб'яўленнем вайны і заключэннем міру, з выдаткамі на вайсковыя дзеянні. Соймы прымалі новыя заканадаўчыя акты, і на іх абіраўся вялікі князь. Трэба зазначыць, што соймы ў значнай меры мелі паказны характар, бо яны прымалі ўсё тое, што жадалі вялікі князь і рада. Прысутнасць на іх мясцовых прадстаўнікоў была фактычна фармальнай. Важная роля належала і вышэйшым службовым асобам, якія кіравалі паасобнымі галінамі дзяржаўнай дзейнасці. Это, перш за ўсё, маршалак Земскі, які звычайна старшынстваў на соймах і пасяджэннях рады, аб'яўляў пастановы гэтых устаноў. Вайсковымі справамі Вялікага княства Літоўскага кіраваў гетман найвышэйшы, паўнамоцтвы якога былі асабліва шырокімі ў час вайны. Яго намеснікам з'яўляўся намеснік дворны ці польны, які ў час вайны ўзначальваў частку войскаў, а ў мірны час памежныя войскі. Дзяржаўнай канцылярыяй кіраваў канцлер. У яго абавязкі ўваходзіла захаванне дзяржаўнага архіва, метрыкі Вялікага княства Літоўскага. Існавала і пасада яго намесніка, падканцлера. Падскарбій Земскі і яго памочнік падскарбій дворны былі хавальнікамі дзяржаўнай казны. Іх службоўцы-скарбнікі сачылі за своечасовым паступленнем сродкаў у казну. Выканаўцамі розных дзяржаўных даручэнняў з'яўляліся так званыя гаспадарскія дваране ці слугі, колькасць якіх вагалася ад 100 да 150 асоб. У 16 стагоддзі закончыўся падзел Вялікага княства Літоўскага на ваяводствы. На тэрыторыі Беларусі імі былі Віленская, часткова Полацкая, Новагародская, Віцебская, Падляская, Бабруйская, Менская і Мсціслаўская. Кожная з іх мела свой герб і харугву. Вышэйшымі службовымі асобамі ў іх былі ваяводы, якія мелі цэлы штат памочнікаў, што кіравалі паасобнымі галінамі дзейнасці ў ваяводстве.
Гэта кашталяны, што ўзначальвалі войска галоўнага замка, ключнікі, што загадвалі зборам даніны, гараднічыя, што клапаціліся аб захаванні і рамонце галоўнага замка, канюшыя, што наглядалі за конегадоўляй, і ляснічыя цігаёўнікі, што загадвалі лясным промыслам і паляваннем. Ваяводствы, ў сваю чаргу, падзяляліся на паветы. На тэрыторыі Беларусі імі былі Аршанскі, Ашмянскі, Браслаўскі, Берасцейскі, Ваўкавыскі, Віцебскі, Гарадзенскі, Ліцкі, Мазырскі, Менскі, Мсціслаўскі, Новагародскі, Пінскі, Рэчыцкі і Слонімскі. На чале паветаў стаялі старасты, але паколькі гэта пасада для многіх была дадатковай побач з іншай і больш высокай, то часцей паветам кіраваў падстараста. Тут былі амаль тыя ж самыя пасады, што і ў ваяводстве: ключнікі, канюшыя, ляснічыя, гараднічыя. Сярод іх быў харужы, які з'яўляўся павятовым сцяганосцам. У ваяводствах і паветах сабіраліся соймікі, на якіх маглі прысутнічаць усе шляхціцы гэтых тэрытарыяльных адзінак. Сярод шматлікіх бакоў дзейнасці гэтых саслоўна-прадстаўнічых органаў дамінаваў абавязак абараняць інтарэсы мясцовай шляхты. У самым нізе службовай піраміды Вялікага княства Літоўскага знаходзіліся дзяржаўцы або цівуны, што кіравалі дзяржаўнымі і велікакняскімі маёнткамі. Імі прызначаліся сельскія войты, сотнікі, сарочнікі, дзясятнікі, галоўным абавязкам якіх было сачыць за выкананнем сялянамі розных феадальных павіннасцяў. Былі такія мясцовасці, дзе не было дзяржаўных маёнткаў, але былі дзяржаўныя сяляне, што мелі свае органы самакіравання, сходы. На іх размяркоўваліся даніны, а таксама разглядаліся спрэчныя справы паміж сялянамі. У 16 стагоддзі большасць гарадоў Беларусі мелі магдэбургскае права, што вызваляла іх з-пад адміністрацыйных улад і давала ім магчымасць на самакіраванне. Гэтыя гарады ўзначальваліся войтамі, якія прызначаліся ўрадам. У сваю чаргу яны самі прызначалі сабе сваіх намеснікаў, ленвойтаў і памочнікаў бурмістраў, што адказвалі за розныя бакі жыцця горада. Рады, што існавалі ў гэтых гарадах, звычайна вызначалі напрамак іх развіцця, іх добраўпарадкавання, а таксама клапаціліся пра абарону горада ў час вайны. У вялікіх гарадах рада выбіралася мяшчанамі, у меншых прызначалася войтам. Склікаліся і агульнагарадскія сходы, якія ў розных гарадах называліся па-рознаму: сойм, веча, капа. Вялікае княства Літоўскае вызначалася высокай прававой культурай, пра што найперш сведчаць статуты, прынятыя ў 16 стагоддзі, 1529 год, 1566, 1588. Менавіта яны рэгулявалі і судовую справу ў дзяржаве. Найвышэйшымі інстанцыямі тут былі велікакняскі гаспадарскі суд і суд паноў рады і сойма. Іх вялікая судовая ўлада пазней была абмежавана тварэннем найвышэйшага галоўнага трыбунала, які складаўся з выбраных суддзяў. Звычайна ў лік іх пападалі выбраныя на павятовых сойміках уладары маёнткаў, якія былі дасведчанымі ў юрыдычнай справе. Пасяджэнні трыбунала праводзіліся ў Вільні, Менску і Новагародку. У правінцыі найбольш важным быў замкавы або гродскі суд. У адрозненне ад вышэй названых, якія разглядалі толькі справы феадалаў і шляхты, гэты суд быў усеагульным. Бо ў ім разглядаліся справы і мяшчан, і сялян.
У першай палове 16 стагоддзя на Беларусі ўзніклі земскія суды, асаблівасцю якіх з'яўлялася тое, што яны былі незалежнымі ад адміністрацыйных улад і тым самым фарміравалі незалежнасць судовай улады, што было важным этапам у развіцці прававой культуры ў Вялікім княстве літоўскім. Такім жа быў і падкаморскі суд, галоўным абавязкам якога з'яўляўся разгляд спрэчных спраў аб межах феадальных землеўладанняў. У гарадах з магдэбургскім правам, а яны складалі большасць у Беларусі, дзейнічаў войтаўскі суд, які разглядаў крымінальныя і грамадзянскія справы. Ён складаўся з войта, яго намесніка, войта лаўнічага і лаўнікаў, это значыць засядателяў, якія выбіраліся мяшчанамі. Нельга не адзначыць копных судоў, традыцыя якіх ішла з глыбокіх яшчэ язычніцкіх часоў. Яго суддзямі былі простыя сяляне, якія называліся копнымі старцамі. Тут пераважна разглядаліся сялянскія справы, хоць часамі сюды звярталася і шляхта. На пасяджэнні гэтага суда прысутнічаў прадстаўнік адміністрацыі, возны або віш, які сачыў за захаваннем копных звычаяў і мог на пэўны час адтэрмінаваць выкананне прысуду. Грамадскі лад, які складаўся ў Вялікім княстве літоўскім, цалкам характарызуе яго як тыповую феадальную дзяржаву. Хоць яго грамадства дзялілася на пэўныя класы і саслоўі, аднак яны не былі аднастайнымі па сваім складзе, бо дзяліліся на шэраг груп неаднолькавых па сваім маёмасным і прававым становішчы. Так у асяроддзі феадалаў найвышэйшае месца займалі князі і вялікія паны, уладанні якіх былі своеасаблівымі дзяржавамі ў дзяржаве, бо фактычна уладарылі над усімі людзьмі, якія жылі на тэрыторыі іх уладанняў і з якіх паўнапраўны ўладар мог нават збіраць сваё войска. Другая група феадалаў, зямяне шляхта, уступаючы першым намнога меншымі памерамі сваіх уладанняў, уступалі ім і ў прававых адносінах, могучы займаць толькі другарадныя дзяржаўныя пасады. А сярод дробнай так званай засцянковай шляхты можна было бачыць нямала такіх, якія амаль нічым не адрозніваліся ад сялян, бо самі апрацоўвалі сваю зямлю. Тое ж заўважалася і ў асяроддзі мяшчанскага саслоўя, якое насяляла гарады. Побач з багатымі купцамі, уладальнікамі буйных майстэрняў і нават уласнікамі маёнткаў, што ўсе разам складалі вярхі гарадскога насельніцтва, большую масу яго запаўнялі дробныя гандляры і простыя рамеснікі. Самымі абяздоленымі сярод мяшчан былі так званыя чорныя людзі, да якіх адносіліся наёмныя рабочыя, вучні майстроў, хатняя прыслуга. Параўнаўча большае прававое становішча мела мяшчанскае саслоўе, якое пражывала ў гарадах, што карысталіся магдэбургскім правам. Сялянства, якое складала асноўную частку насельніцтва Вялікага княства літоўскага, таксама не было аднастайным па сваім маёмасным і прававым становішчы. Як найбольш заможныя выдзяляліся гаспадарскія людзі, якія непасрэдна залежалі ад вялікакняжацкай адміністрацыі і неслі якую-небудзь дзяржаўную павіннасць. Іх называлі баярамі, путнымі, панцырнымі, слугамі і іншае. Гэтым можна растлумачыць, чаму некаторыя нашы вёскі мелі назву баяры, бо ў іх пражывала гэта група сялян. Альбо вось вёска Путнікі, Маладзечынскі раён. Відаць, у ёй жылі баяры, якія былі ганцамі. Баяры мелі права валодаць зямлёй плошчай у 2 валокі. Найбольшую масу сялян складалі цяглыя людзі, якія выконвалі шматлікія павіннасці як перад сваім непасрэдным феадалам, так і перад дзяржавай. Яны маглі валодаць адной валокай зямлі.
Сяляне, якія не адбывалі паншчыну, адносіліся да ліку асадных і павінны былі плаціць пэўную суму грошай і несці некаторыя іншыя павіннасці. Выдзяляліся таксама сяляне-даннікі, назва якіх гаворыць сама за сябе. Яны абкладаліся рознымі данінамі, не маючы пры гэтым пэўнай зямельнай уласнасці. Тыя, што непасрэдна служылі ў маёнтках, адносіліся да ліку халопаў ці чэлядзі нявольнай. Праўда, для феадалаў іх у вялікай колькасці невыгадна было трымаць, і яны часта пераводзіліся ў агароднікі, якія, маючы зямлі ў 3 моргі, 1,8 гектара, адраблялі паншчыну і неслі іншыя павіннасці. Самымі беднымі сярод сялянаў былі халупнікі, што мелі толькі хату, а таксама кутнікі, якія не мелі і сваёй хаты і павінны былі туліцца па чужых кутах. Асобым саслоўем вялікім княстве літоўскім трэба лічыць і духавенства. Апроч праваслаўнага, якое было адзіным да крэўскай уніі, і каталіцкае, якое пачало пашырацца пасля яе, былі таксама іудзейскія і магаметанскія духоўнікі. Калі з канца X і да пачатку XV стагоддзя праваслаўная царква ў асноўным садзейнічала развіццю культуры Беларусі, асабліва пісьменства, асветы і літаратуры, варта толькі прыгадаць імёны Ефрасіні Полацкай і Кірылы Тураўскага, то ў далейшым, у выніку агрэсіўнай палітыкі каталіцызму, яна паступова адыходзіць ад дзяржаўных інтарэсаў свайго народа, арыентуючыся на адзінаверную маскоўскую дзяржаву. Каталіцтва, як нам вядома, з самага пачатку паказала сябе як выразнік інтарэсаў Польшчы. Пра гэта асабліва добра сведчыць тое, што каталіцкія епархіі ў вялікім княстве літоўскім не з'яўляліся самастойнымі, а падначальваліся польскай каталіцкай адміністрацыяй. Каталіцтва ў вялікім княстве літоўскім услед за паварочваннем у сваю веру несла і паланізацыю, асабліва вярхоў грамадства. У 16 стагоддзі у вялікім княстве літоўскім шырокае распаўсюджанне атрымала пратэстанцтва, асабліва адна з плыняў яго – кальвінізм. Да яго прымкнулі многія феадалы і мяшчане. Паколькі гэта вера была накіравана супроць каталіцызму, то дзяржаўная ўлада ўсё рабіла, каб перашкодзіць яго развіццю ў вялікім княстве літоўскім. І сапраўды, у далейшым кальвінізм, асабліва пасля адыходу ад яго буйных феадалаў, паступова здаваў свае пазіцыі. Ужо з гэтага кароткага агляду добра бачны асаблівасці ўнутранага жыцця вялікага княства літоўскага, складанасць яго дзяржаўных структур, разнастайнасць у класава-саслоўным складзе яго грамадства, значная колькасць рэлігійных канфесій, высокая прававая культура. Усё гэта сведчыць, што наша дзяржава знаходзілася на еўрапейскім шляху свайго развіцця. Лівонская вайна. Калі аб заканчэнні перамір'я ў 1533 годзе першымі ўспомнілі ў вялікім княстве літоўскім і з гэтай прычыны накіравалі пасольства ў Маскву, то ў другім выпадку аб заканчэнні перамір'я ў 1548 годзе першымі ўспомнілі ў Маскве і, зыходзячы з папярэдняга вопыту, сталі чакаць паслоў ад Жыгімонта II Аўгуста, які, заняты тады цяжкай справай аб сваім шлюбе з Барбарай Радзівіл, дазвол на які не даваў сойм, не звяртаў на гэта ўвагі. Маскве прыйшлося самой адпраўляць сваіх паслоў у Кракаў. Паспешлівасць Масквы на гэты раз была выклікана тым, што Іван IV, які ўжо к гэтаму часу прыняў тытул цара ўсёй Русі, рыхтаваўся да заваявання Казані, і яму патрэбна была ўпэўненасць у міры з вялікім княствам літоўскім.
Хоць перамовы і пачаліся, але яны зацягнуліся на доўгі час, на працягу якога паслы сустракаліся то ў Кракаве, то ў Маскве. Цяжкасць у перамовах была выклікана тым, што паслы Жыгімонта II Аўгуста патрабавалі заключэння вечнага міру, на што маскоўскі бок, калі і згаджаўся, то толькі з умовай перадачы яму Кіева, Полацка, Віцебска і іншых гарадоў, якія ён лічыў рускімі, гэта значыць сваімі. На гэта, зразумела, паслы Вялікага княства літоўскага пайсці не маглі. Самае большае, на што яны маглі згадзіцца, дык гэта не патрабаваць больш ад Масквы, раней захопленых ёю ад Вялікага княства літоўскага гарадоў. У ліпені 1555 года з Вялікага княства літоўскага ад віленскага біскупа і ад віленскага ваяводы Мікалая Радзівіла была прыслана грамата да маскоўскага мітрапаліта Макарія і да князя Івана Шуйскага, каб яны хадайнічалі перад царом Іванам IV аб заключэнні міру. 25 жніўня гэтага года Макарый паслаў Вялікае княства літоўскае грамату, якой паведамляў аб згодзе цара прыняць паслоў і весці з імі перамовы аб міры. У студзені 1556 года у Маскву з'явілася пасольства ад Жыгімонта II Аўгуста ў складзе віцебскага ваяводы Збарыскага, маршалка Яна Шымковіча і пісара Вацлава Мікалаева. Яны зноў прасілі аб вечным міры, але было заключана толькі перамір'е на 6 гадоў, на працягу якіх дамовіліся весці перамовы аб вечным міры. Аднак гэта перамір'е доўга не пратрымалася, і прычынай таму стала Лівонская вайна, якая ў студзені 1558 года была пачата царом Іванам Грозным. Ужо значна раней маскоўская дзяржава адчула патрэбу збліжэння з заходняй Еўропай, якая мела больш развітую тэхніку і наогул культуру. Дарогу да Еўропы Маскве мог толькі адчыніць выхад да Балтыйскага мора, якое загароджвала Лівонія, што ў той час займала большую частку тэрыторыю сучаснай Прыбалтыкі. Спасылаючыся на тое, што ў даўнія часы землі Лівоніі належалі рускім князям і што яе сучасныя ўладары не жадаюць плаціць Маскве даніну, якую яны абавязаліся плаціць раней, Іван IV, к гэтаму часу ўжо пакарыўшы Казань і Астрахань, смела рушыў свае войскі на захад, дзеянні якіх адразу сталі паспяховымі. Імі былі захоплены гарады Нарва, Дэрбт, а пасля яны наблізіліся да Рэвеля. Лівонскі ордэн, які да гэтага часу ледзь трываў, зараз па сутнасці канчаў сваё існаванне. Заключыўшы перамір'е з Масквой, ён пачаў шукаць саюзнікаў для барацьбы з ёй. Аднак яго звароты да Швецыі і Даніі нічога не далі. Яны, не жадаючы ўступаць у канфлікт з Масквой, адмовіліся дапамагчы. Ужо раней у Лівоніі з'явіўся намер збліжэння з Вялікім княствам літоўскім, хоць у мінулым і варожым яму. Магістр ордэна Кетлер звярнуўся ў 1559 годзе да Жыгімонта II Аўгуста як караля Польшчы па дапамогу, але той адмовіўся ад гэтай прапановы. Аднак, калі той жа магістр звярнуўся зноў па дапамогу да Жыгімонта II Аўгуста, але ўжо як да вялікага князя Вялікага княства літоўскага, то той на гэты раз даў згоду. І вось тут менавіта крыецца ўся каварнасць задумы польскіх вярхоў, па жаданні якіх і дзейнічаў Жыгімонт Аўгуст. Іх мэтай і было ўцягнуць Вялікае княства літоўскае ў Лівонскую вайну. Як убачым далей, усё гэта было зроблена нездарма, бо ў той час найперш адпавядала іх інтарэсам.
31 жніўня 1559 года магістр Кетлер перадаў Лівонію пад пратэктарат Вялікага княства Літоўскага. Пасля тое ж самае зрабіў і рыскі арцыбіскуп. На першы погляд, все гэта было на карысць Вялікаму княству Літоўскаму, бо значна павялічвала яго тэрыторыю. У прыватнасці, ў склад яго вярталіся і ніжняе падзвінне, якое ў пачатку 13 стагоддзя было захоплена ордэнам у Полацка. За кошт гэтага Вялікае княства Літоўскае павінна было паслаць сваю вайсковую сілу на дапамогу Лівоніі. У гэты час Расія зноў аднавіла вайну супроць Лівоніі і захапіла яшчэ шэраг яе гарадоў. У ліпені 1561 года войска Вялікага княства Літоўскага на чале з Мікалаем Радзівілам Рыжым уступіла ў Лівонію, але пацярпела паражэнне пад горадам Пярну. У гэты час Лівонскі ордэн фармальна перастаў існаваць. 5 сакавіка 1562 года магістр Кетлер у рыскім замку перадаў Мікалаю Радзівілу Чорнаму, як прадстаўніку вялікага князя, пячатку ордэна і ключы ад Рыгі і зняў сябе ордэнскую мантыю. Пасля гэтага ён быў прызначаны правіцелем Лівоніі, але ўжо ад імя Жыгімонта Аўгуста як вялікага князя, бо польскі сойм адмовіўся прыняць Лівонію пад сваю апеку, каб не парушаць перамір'е з Масквой. Гэтым самым ён свядома пакінуў Вялікае княства Літоўскае ў яго вайне з Масковіяй. Всё адзначана і стала падставай для Івана Грознага, каб пачаць вайну супроць Вялікага княства Літоўскага. У выніку гэтага Беларусь у 1562 годзе стала галоўнай арэнай Лівонскай вайны. Калі рускія войскі прыходзілі пад Оршу і Віцебск і мелі поспех, то войскі Вялікага княства Літоўскага з'явіліся каля Апочкі, Невеля і Вележа, але былі адбіты. Яшчэ больш балючай для нашых зямель была зіма 1562-63 гадоў, калі для вайны з Вялікім княствам Літоўскім была сабрана каля Можайска 80-тысячная руская армія, якая на чале з самім Іванам Грозным рушыла з Вялікіх Лукаў на Полацк. Ішла яна з вялікай асцярогаю, каб не выдаць сябе і знянацку захапіць гэты горад. Аднак з царскага войска ўцёк Богдан Хлызноў Колычаў і паведаміў палачанам аб вялікай пагрозе для іх. Хоць яны гэтаму не далі веры, але ўсё ж схаваліся за сценамі горада. Іван Грозны праз свайго пасыльнага звярнуўся да палачанаў з граматаю, каб яны здаліся яму, што ён за гэта надзеліць іх рознымі вольнасцямі. Аднак ні ваявода Давойна, ні ўладыка Арсеній, ні ўсе палачане не захацелі ні ўлады цара, ні яго міласці. Яны нават пакаралі смерцю царскага пасланца, які прыйшоў да іх з граматай. Пасля гэтага Іван Грозны 31 студзеня 1563 года загадаў сваім шматлікім войскам узяць Полацк у аблогу, а духавенству, якое было з ім, правіць малебны. Палачане, хоць і бачылі вялікае войска, якое акружала іх горад, не здаваліся, а білі па ім з гарматаў і ядры падалі як дождж. У выніку гэтага многа царскіх дваранаў загінула. Са свайго боку Іван Грозны загадаў біць па горадзе з гарматаў днём і ноччу. 2 тыдні працягвалася абарона горада, і толькі тады, калі стральцам удалося ў некалькіх месцах запаліць сцяну, град Вялікі Полацеск быў захоплены, што адбылося 15 лютага 1563 года. Летапіс так пасведчыў аб жахлівых выніках гэтай падзеі. І воеводу Полацкого Давойну взял Иван Грозный,
и женою его, Спанию, владыку Арсения, и князей и бояр с женами и с детьми, всех на голову вывел полоном, простых людей всех побил и в полон побрал, на корень с женами и с детьми выпленил. Іван Грозны да сваіх шматлікіх тытулаў дадаў і той, які сведчыў, што ён цяпер цар і вялікі князь полацкі. Пацярпела паражэнне каля горада Глыбокага і 40-тысячнае войска Вялікае княства Літоўскае, якое ішло з 20 гарматамі супроць войска Івана Грознага. Такія катастрафічныя вынікі прымусілі Вялікае княства Літоўскае пайсці з Іванам Грозным на перамовы, якія адбываліся ў Маскве. Паколькі цар патрабаваў перадачы яму ўсёй Лівоніі і Полацка, то паслы Вялікае княства Літоўскім з гэтым не згадзіліся, што і прывяло ў 1564 годзе да ўзнаўлення вайны. Іван Грозны, не задавальняючыся ўзяццем толькі паўночнай Беларусі, загадаў свайму войску рухацца з Полацка да Менска і Новагародка. Дзеля гэтага ён дакладна распісаў, у які дзень павінны сустрэцца войскі Полацкага і Вяземскага ваяводаў пад Оршай, каля вёскі Барань. Аднак войска Вялікае княства Літоўскага на чале з Мікалаем Радзівілам Рыжым не дало магчымасці гэта зрабіць. У выніку перамогі над імі каля ракі Ула 25 студзеня 1564 года і пад Оршай 2 лютага гэтага ж года. У жорсткіх баях загінулі Пётр Шуйскі і многія дваране. Значэнне гэтых перамог найперш у тым, што яны сарвалі спробы Івана Грознага пранікнуць у цэнтр дзяржавы. Побач з вайсковымі дзеяннямі зноў знаўляюцца ў чэрвені 1566 года перамовы аб міры, але яны нічога ў гэтым кірунку не далі, паколькі прадстаўнік Вялікага княства Літоўскага патрабаваў вярнуць Полацк і Смаленск, і вайна працягвалася. Нягледзячы на шэраг паражэнняў рускіх войскаў, Земскі сабор у 1566 годзе ўсё ж адобрыў намер Івана Грознага прадаўжаць Лівонскую вайну, што прывяло ў 1567 годзе да аднаўлення вайсковых дзеянняў, ад якіх зноў-такі найперш цярпела Беларусь. У перыяд 1567-69 гадоў рускія войскі, умацоўваючы пазіцыі каля Полацка, збудавалі крэпасці Суша, Сокал, Сітна, Красны, Казьяны, Усвяты, Туроўля. Вядома ж, усё гэта клалася вялікім цяжарам на плечы нашага насельніцтва, якое павінна было здабываць і дастаўляць будаўнічыя матэрыялы і выконваць земляныя работы. Лівонская вайна, якая цягнулася шмат гадоў, прынесла Беларусі незлічоныя людскія ахвяры і вялікія разбурэнні. Яна патрабавала вялікіх сродкаў на ўтрыманне арміі і на яе ўзбраенне, а гэта выклікала неабходнасць увядзення новых падаткаў і збораў, што прыводзіла да выключнага знясілення і дзяржавы, і народа. Вось на такім змрочным фоне Лівонскай вайны ішла падрыхтоўка Люблінскай уніі. Люблінская унія, яе падрыхтоўка, правядзенне і вынікі. Як вядома, Крэўская унія была навязана польскімі вярхамі Вялікаму княству Літоўскаму ў час яго цяжкіх унутраных і знешніх абставін. Праўда, адразу пасля яе заключэння Польшчы не ўдалося падначаліць сабе Вялікае княства Літоўскае. І тады яе магнаты перайшлі да тактыкі паступовага падначалення сабе Вялікага княства Літоўскага,
шляхам перыядычнага перазаключэння уній. Для гэтага зноў-такі выбіраліся неспрыяльныя моманты ў жыцці Вялікага княства Літоўскага, як, напрыклад, паражэнне вітаўта ў 1399 годзе на рацэ Ворскле, што прывяло да заключэння Віленскай уніі 1401 года. І ў далейшым практыка абрання таго ці іншага вялікага князя Вялікага княства Літоўскага адначасова і польскім каралём несумненна садзейнічала ўсё большаму падначаленню Вялікага княства Літоўскага Польшчы. Менавіта гэта паўтаравяковая традыцыя дала падставу польскім верхам здзейсніць канчатковую унію, якая б задаволіла эканамічныя і рэлігійныя інтарэсы польскіх магнатаў. Ім ужо было цесна у межах самой Польшчы. Яны праглі набыць у Вялікім княстве Літоўскім новыя землі для сваіх маёнткаў, новых пасадаў, адчыніць там новыя касцёлы і кляштары для большага пашырэння каталіцтва. Нездарма ж у сярэдзіне 16 стагоддзя маюць месца шматлікія набегі польскіх і мазавецкіх феадалаў з іх войскамі на заходнія землі Вялікага княства Літоўскага з мэтай іх абрабавання. Вось чаму пытанне аб канчатковым аб'яднанні Вялікага княства Літоўскага з Польшчай ўсё больш набывала сваю злабадзённасць для апошняй. Гэта яскрава было бачна ўжо на Петракоўскім сойме 1550 года, дзе гаварылася аб неабходнасці заключэння уніі і правядзення агульных соймаў. Хоць гэта прагучала толькі дэкларацыйнай заявай, аднак чым далей, тым гучней і больш настойліва гучалі не толькі гэтыя, але і новыя патрабаванні. Так у 1551 годзе на сойме ў Вільні польскія паслы ўжо высоўвалі патрабаванні далучэння да Польшчы Падляшша, Валыні, Кіева і северскай зямлі. Вось гэта і з'яўлялася галоўным, дзеля чаго патрэбна было заключэнне уніі. Пра тое ж самае, але яшчэ з большым імпэтам гаварылася і на кракаўскім сойме 1553 года. Пытанне аб уніі, якое навязвалася польскім бокам, непакоіла шырокія слаі грамадства. Яно стала прадметам вострай палемікі сярод публіцыстаў Польшчы і Вялікага княства Літоўскага. Калі першыя, напрыклад, сцвярджалі, што Вялікае княства Літоўскае з'яўляецца ўладаннем Польшчы, падораным ёй у свой час Ягайлам, то другія, адстойваючы незалежнасць сваёй дзяржавы, паказвалі небяспечнасць аб'яднання з суседняй краінай, дзе пануюць свавольства і распушчанасць нораваў. Калі да Лівонскай вайны ішлі толькі размовы аб уніі, якія насілі дэкларацыйны характар, як прапагандысцкая акцыя польскіх вярхоў і каталіцкага духавенства, то пасля страты Вялікім княствам Літоўскім значнай тэрыторыі, захопленай рускім царом, пытанне аб аб'яднання дзвюх дзяржаў набывае ўжо афіцыйны характар. Гэта ўпершыню выявілася на Варшаўскім сойме 1563 года, дзе фактычна польскімі пасламі было пастаўлена патрабаванне поўнага зліцця Вялікага княства Літоўскага з Польшчай. Насуперак гэтаму паслы Вялікага княства Літоўскага, якіх узначальваў Мікалай Радзівіл Чорны, разумеючы немагчымасць барацьбы ў адзіночку з усходнім суседам, згаджаліся толькі на саюз з Польшчай пад уладай аднаго гаспадара, што, вядома, не магло задаволіць польскі бок. Для заахвочвання да уніі былі пушчаны ў ход розныя абяцанні. Так дробная шляхта магла разлічваць на ўраўнаванне яе ва ўсіх правах з магнатамі. А ў 1563 годзе быў нават выдадзены прывілей, які даваў праваслаўнай шляхце тыя ж самыя правы, што мела ўжо каталіцкая шляхта. Зразумела, што гэта павінна было
перацягнуць на бок прыхільнікаў уніі і праваслаўную шляхту. Аднак трэба прызнаць, што нягледзячы на розныя заахвочванні, ні магнатаў, ні ў шляхты Вялікага княства літоўскіх не было асабістага жадання аб'ядноўвацца з Польшчай. Толькі сумныя вынікі Лівонскай вайны прымушалі іх ісці на пэўныя ўступкі. Таму польскія вярхі, бачачы гэта, перайшлі да больш жорсткіх метадаў уздзеяння. У 1564 годзе Жыгімонт II Аўгуст, вядома ж, па жаданні свайго акружэння выдаў дэкларацыю, паводле якой ён адмаўляўся ад свайго спадчыннага права на землі Вялікага княства літоўскага на карысць Польшчы. І гэта выклікала вялікія пярэчанні з боку дзяржаўных людзей Вялікага княства літоўскага, якія зусім слушна сцвярджалі, што іх краіна не з'яўляецца вотчынай вялікага князя, бо ён выбіраўся народам для служэння ёй. Не магло супакоіць грамадства Вялікага княства літоўскага і далейшае тлумачэнне названай дэкларацыі, як толькі адрачэнне Жыгімонта II Аўгуста ад тытула вялікага князя. Ініцыятары уніі, непасрэдна звязаныя з ёй паланізацыі, не маглі не разумець той вялікай перашкоды для ажыццяўлення іх мэтаў, якой з'яўлялася беларуская мова. Добра бачачы, што яна панавала ва ўсіх сферах дзяржаўнага і грамадскага жыцця Вялікага княства літоўскага, польска-каталіцкія дзеячы пачалі ўсё рабіць для таго, каб пазбавіць яе такога вялікага значэння. У гэтых адносінах і тады прымянялі метады накшталт сённяшніх рэферэндумаў. Так, на адным са сходаў шляхты, якая ў сваёй масе была малапісьменнай ці наогул непісьменнай, было прынята рашэнне прасіць урад, каб усе дакументы для іх пісаліся на лацінскай ці польскай мове, але не на беларускай. Як і ў ранейшыя аналагічныя часы, так і зараз польскія вярхі імкнуліся не ўпусціць вельмі спрыяльных умоў для заключэння уніі, а яны зараз перш за ўсё вызначаліся цяжкімі паследкамі Лівонскай вайны. Баючыся не ўпусціць такі момант, Жыгімонт II Аўгуст, выконваючы жаданне свайго акружэння, не скупіўся на абяцанні і паслам Вялікага княства літоўскага, якія прыбудуць на агульны сойм, дзе будзе вырашана пытанне аб уніі. Гэтай запэўніванне, што іх не будуць прымушаць да уніі і што яны могуць свабодна пакінуць сойм у выпадку нязгоды на унію і гарантаваць таго, што ў выніку прыняцця яе Вялікае княства літоўскае будзе мець аднолькавыя прамы з Польшчай пад уладай аднаго гаспадара і згода дапамагчы Вялікаму княству літоўскаму з боку Польшчы ў Лівонскай вайне. Паслы Вялікага княства літоўскага не выступалі супроць уніі, якая была раўнапраўным саюзам дзвюх дзяржаў, і прыбылі на Люблінскі сойм, які пачаўся 10 студзеня 1569 года. І ўжо ў пачатку яго яскрава выявілася імкненне польскіх феадалаў заключыць унію, у выніку якой Вялікае княства літоўскае перастала б існаваць як дзяржава. Гэта нібыта грунтавалася на раней заключаных уніях, з чым паслы Вялікага княства літоўскага выказалі сваю нязгоду і адмовіліся падпісаць такую ўмову. Не дапамагла і заява Жыгімонта II Аўгуста, якую ён зрабіў па жаданні польскіх прадстаўнікоў да паслоў Вялікага княства літоўскага. У ёй кароль папярэджваў іх, што ім не будзе прапанавана нічога іншага і што яны павінны згадзіцца з тым, што ад іх ужо патрабуецца.
Аднак гэта і іншы ціск не падзейнічалі на паслоў Вялікага княства Літоўскага, і яны 1 сакавіка адмовіліся ўдзельнічаць у сойме і пакінулі Люблін. І вось для гэтага, па сутнасці, адбылося галоўнае, дзеля чаго склікаўся Люблінскі сойм. А менавіта 5 сакавіка таго ж года каралём было прынята рашэнне аб адняцці ад Вялікага княства Літоўскага спачатку беларускага Падляшша, а пасля і ўкраінскіх земляў Валыні, Падолля і Кіеўшчыны. Мы ўжо ведаем, што Польшча даўно прэтэндавала на гэтыя багатыя, урадлівыя землі, з-за якіх неаднаразова ўзнікалі канфлікты паміж ёй і Вялікім княствам Літоўскім, як гэта, напрыклад, было пры Свідрыгайле. І вось цяпер, калі адрэзваліся ад Вялікага княства Літоўскага ўкраінскія землі, у свой час далучаныя Гедзімінам і Альгердам, тэрыторыя дзяржавы змяншалася больш чым у 2 разы. А з гэтым траціліся вялікія багацці і вайсковая магутнасць. Менавіта апошняе асабліва было балючым для Вялікага княства Літоўскага, калі войскі Івана Грознага авалодалі Полацкам, і для барацьбы з імі былі патрэбны вялікія сілы. Нездарма ж Мікалай Радзівіл Рыжы сказаў на Люблінскім сойме: «На нашым хрыбце быў непрыяцель, калі мы ад'язджалі сюды». Цяжкія вынікі Лівонскай вайны і былі найбольш выкарыстаны Польшчай, каб прымусіць Вялікае княства Літоўскае пайсці на падпісанне Люблінскай уніі. Апроч таго, паслы Вялікага княства Літоўскага былі запалоханы пагрозай канфіскацыі іх маёнткаў, калі яны не вернуцца на сойм. Вядома ж, у падпісанні уніі была зацікаўлена і частка акаталічанай шляхты, якая спадзявалася на ўраўнаванне яе правоў з магнатамі, як было ў Польшчы. Всё гэта і прымусіла паслоў Вялікага княства Літоўскага 1 ліпеня 1569 года падпісаць Люблінскую унію, якая была аформлена ў выглядзе прывілею. Паводле яго дзве дзяржавы канчаткова зліваліся ў адзінае і непадзельнае цэлае. Адзінства яе падкрэслівалася адзінствам яе кіраўніка, які абіраўся зноў-такі агульным соймам і каранаваўся толькі ў Кракаве. Это ўсё найперш гарантавала дамінуючае значэнне Польшчы ў гэтай дзяржаве, якая стала называцца Рэччу Паспалітай і якая фармальна лічылася федэрацыяй, паколькі яшчэ захоўваўся тытул вялікага князя. Вялікае княства Літоўскае мела асобную казну і войска. Так закончыўся крэўскі перыяд, які цягнуўся амаль 2 стагоддзі і які быў адным з найцяжэйшых у нашай гісторыі. Калі папярэдні віленскі перыяд характарызаваўся вялікім ростам тэрыторыі, то гэты перыяд хоць на пачатку, час княжання Вітаўта, таксама вызначаўся гэтым, аднак у далейшым яго найбольш характарызавала змяншэнне тэрыторыі дзяржавы спачатку на карысць Масквы, а ў самым канцы на карысць Польшчы. Всё это суправаджалася шматлікімі войнамі, якія перш за ўсё наносілі велізарную шкоду Беларусію, на тэрыторыі якой яны найбольш і адбываліся. І ўсё ж, нягледзячы на такія выключна неспрыяльныя абставіны, гэты перыяд, асабліва ў 16 стагоддзі, увайшоў у нашу гісторыю як залаты век нашай беларускай культуры. Яскравае сведчанне гэтаму пануючае значэнне беларускай мовы ў дзяржаўным грамадскім жыцці,
Беларускае пісьменства і кнігадрукаванне, прадстаўленыя такімі выдатнымі імёнамі, як Скарына, Будны, Цяпінскі, такімі прававымі дакументамі, як статуты 1529 і 1566 гадоў, падобных якім у той час не было і ў Европе. Все это показывает, что Великое княство Литовское мело выразнае беларускае аблічча. Вось чаму польскія ўлады пасля Люблінскай уніі з мэтай ліквідацыі рэшткаў дзяржаўнасці Великага княства Літоўскага галоўны удар накіравалі супроць усяго беларускага. Асабліва ў цяжкім становішчы аказалася беларуская мова, якая пачала выцісняцца з усіх сфераў дзяржаўнага жыцця, усяляк ганьбіцца і прыніжацца. Менавіта з гэтага часу і бярэ пачатак заўзятая беларусафобія, зневажанне ўсяго беларускага з боку польска-каталіцкага асяроддзя, што і прывяло ў 1696 годзе да забароны беларускай мовы у афіцыйнай сферы. Жорсткая паланізацыя Беларусі працягвалася і пасля падзелу Рэчы Паспалітай ужо ў складзе расійскай імперыі. Толькі пасля задушэння паўстання 1830-31 гадоў яна замянілася царскімі ўладамі не менш небяспечнай русіфікацыяй. Аднак, нягледзячы на гэта, беларусы, будучы аб'ектам паланізацыі, русіфікацыі, пазбаўленыя сваёй дзяржаўнасці, асветы, друку і царквы, працягвалі без шуму і гвалту, як зазначыў у канцы мінулага стагоддзя гісторык Качубінскі, асіміляваць балцка-літоўскае насельніцтва. Это яшчэ адно вельмі красамоўнае сведчанне выключнай жыццяздольнасці беларускага народа, што дало яму магчымасць у неверагодна жорсткіх умовах узрадзіцца да нацыянальнага жыцця, да аднаўлення сваёй дзяржаўнасці, якая з найбольшай выразнасцю выявілася ў часы Вялікага княства Літоўскага. Перыяд Рэчы Паспалітай 1569-1795. Час бескаралеўя. З заключэннем Люблінскай уніі ў 1569 годзе закончыўся ў нашай гісторыі перыяд уній, што цягнуўся ад Крэўскай уніі 1385 года і наступіў новы перыяд – перыяд Рэчы Паспалітай. Такую назву атрымала дзяржава, у якой аб'ядналіся Польшча і Вялікае княства Літоўскае. Здавалася б, утварэнне такой буйной дзяржавы, якая раскінулася ад мора да мора, маецца на ўвазе ад Балтыйскага да Чорнага, дасць ёй магчымасць стаць адной з магутнейшых у Еўропе. Аднак такое не адбылося. І гэта не было выпадковым. Па-першае, это аб'яднанне, якое ж да таго насіла прымусовы характар для насельнікаў Вялікага княства Літоўскага, не толькі пазбавіла, але яшчэ больш абвастрыла ў аб'яднанай дзяржаве унутраныя супярэчнасці паміж рознымі грамадскімі пластамі. Па-другое, тэрыторыя Рэчы Паспалітай па-ранейшаму заставалася арэнай даволі жорсткіх і працяглых войнаў, накіраваных як супроць яе самой, так і супроць суседніх дзяржаў. Таму непазбаўленая ад ранейшых унутраных і знешніх цяжкасцей, Рэч Паспалітая праз 2 стагоддзі аказалася расцягнутай па кавалках паміж сваімі сквапнымі на чужыя тэрыторыі суседнімі дзяржавамі. І цяжкасці пачаліся адразу. Ужо раней, як мы помнім, смерць караля Польшчы і адначасова вялікага князя ВКЛ выклікала абвастрэнне супярэчнасцей у Польшчы і ў Вялікім княстве Літоўскім,
а таксама і паміж імі. Тое ж самае, але яшчэ ў больш абвостранай форме адбылося пасля смерці ў 1572 годзе караля і вялікага князя Жыгімонта II Аўгуста. З ім і закончылася дынастыя Ягелонаў, паколькі ён быў бяздзетны. Як бачым, існаванне гэтай дынастыі супала з аб'яднаннем Вялікага княства Літоўскага з Польшчай. Калі заснавальнік гэтай дынастыі Ягайла ў 1385 годзе пачаў справу аб'яднання, то пры апошнім Ягелоне яна была закончана. Прадбачанне спынення дынастыі Ягелонаў, таксама ў ліку іншага, прымушала польскія ўлады хутчэй ажыццявіць канчатковае аб'яднанне ВКЛ з Польшчай. Яны баяліся, што з заканчэннем гэтага каралеўскага роду, пры якім аб'яднанне пачалося і ішло, можа раптоўна абарвацца пры новым каралі. Як і заўсёды ў час абрання новага караля, кожная больш-менш палітычная сіла імкнулася ўзвесці на пасад свайго стаўленіка. Як ужо нам вядома, асабліва ва ўмовах Рэчы Паспалітай, палітычнае жыццё было шчыльна звязана з інтарэсамі канфесій, асноўнымі з якіх былі каталіцкая, праваслаўная і пратэстанцкая. Менавіта паміж імі і разгарнулася перадвыбарная барацьба. Трэба адзначыць, што асабліва абвостранае ў гэты час было саперніцтва паміж католікамі і пратэстантамі. І гэта зразумела. Рэлігійная вайна, якая захапіла ў той час Еўропу, ўсё больш пагражала каталіцызму, адрываючы ад яго вялікую колькасць насельніцтва на карысць пратэстанцтва, якое набыло значныя памеры. Пасля аслаблення ордэна і асабліва пашырэння ў ім лютэранства, Польшча стала найбольшай апорай каталіцызму на ўсходзе. Так на Польшчу глядзела і рымская курыя, і таму аказвала ёй усялякую падтрымку. Менавіта ў гэты час каталіцызм трывала ўмацаваўся ў Польшчы, што нямала спрыяла ўзмацненню польскага ўплыву ў суседніх народаў, у тым ліку і беларускага. Дзеля больш паспяховай барацьбы з пратэстанцтвам рымскі папа Пій V паслаў у Польшчу свайго адмысловага пасла Камендонія. Праўда, пратэстанцтва ў гэты час у Польшчы і ВКЛ пачало слабець. Як вядома, у Беларусі на чале пратэстанцкага руху стаялі стрыечныя браты Радзівілы Мікалай Чорны і Мікалай Руды. Асабліва вызначаўся ў гэтым першы з іх, які меў вялікае ўладаранне ў Нясвіжы. Аднак у 1565 годзе ён памёр, што з'явілася цяжкім ударам для пратэстантаў, якія пазбавіліся свайго натхніцеля і кіраўніка. Разам з гэтым аслабленню пратэстанцтва садзейнічала з'яўленне ў ім розных плыняў, у тым ліку і такой радыкальнай, як антытрынітарызм, прыхільнікі якога адмаўлялі дагмат Тройцы ў хрысціянскай рэлігіі. Да слова, такім ідэолагам у гэтай плыні ў Беларусі з'яўляўся Сымон Будны, адзін з прадаўжальнікаў у нас друкарскай справы Францыска Скарыны. І ўсё ж пратэстанцтва было яшчэ моцным. Гэта трэба было ўлічваць, асабліва па той прычыне, што пратэстанты займалі трывалыя пазіцыі ў сенаце і, зразумела, мелі важкі голас пры абранні новага караля. Вось чаму віленскі біскуп Валерый Пратасевіч запрашае ў Вільню езуітаў, гэту ударную сілу каталіцызму. Тут быў створаны іх калегіум, адчыніліся школы, у якіх навучанне было накіравана як выхаванне адданасці каталіцкай веры. З'яўленне езуітаў у Вялікім княстве Літоўскім азначала эпоху больш рашучага наступлення і пашырэння каталіцтва. Цалкам зразумела, што каталіцтва рабіла ўсе намаганні, каб на каралеўскі пасад быў абраны
яго прэтэндэнт. І ў гэтых адносінах папскі легат Камендоне асабліва актывізаваў сваю дзейнасць. Найперш у асяроддзі магнатаў. Ён, па-першае, рабіў намаганні для прымірэння католікаў і, па-другое, для распальвання варожасці паміж пратэстантамі. Але не менш моцнай была ініцыятыва выбрання на пасад польскага караля і вялікага князя ВКЛ маскоўскага цара Івана Грознага. Пры гэтым яго кандыдатуру падтрымлівала не толькі Рада ВКЛ, але і Рада Польшчы. Калі для першай, праваслаўнай, важна было бачыць на пасадзе адзінаверца, то для другой больш прывабным было багацце маскоўскага цара, якім бы ён, стаўшы польскім каралём, падзяліўся б з імі. Аднак все добра ведалі жорсткае абыходжанне Івана Грознага са сваімі баярамі, і таму рашылі некалькі змяніць свой намер, а менавіта запрасіць на свой пасад не самога маскоўскага цара, а яго сына Фёдара. У Маскву быў адпраўлены ганец Варапай, які паведаміў Івану Васильевичу аб смерці Жыгімонта II Аўгуста і аб прапанове выбраць на пасад царэвіча Фёдара. Аднак з доўгага адказу Івана Грознага было найперш бачна, што ён сам хацеў бы ўсесціся на пасад польскага караля і вялікага князя ВКЛ. Ён згаджаўся і на заключэнне міру, нават абяцаў вярнуць Полацк, але з умовай, калі яму будзе аддадзена частка Лівоніі, якая належала Рэчы Паспалітай. У заключэнні Іван Грозны прасіў Варапая перадаць панам радным аб прызначэнні да яго вялікіх паслоў, якія б вялі перамовы пра яго выбранне на пасад польскага караля і вялікага князя. Аднак з прычыны таго, што польская рада затрымлівала згоду на далейшыя перамовы з Іванам Грозным, рада ВКЛ толькі праз 6 месяцаў у пачатку 1573 года паслала да яго свайго ўпаўнаважанага Міхаіла Гарабурду. Ён перш за ўсё апраўдваў затрымку з прычыны маравой пошасці, якая лютавала ў яго краіне. Пасля гэтага паведаміў маскоўскаму цару пра жаданне паноў рады ВКЛ бачыць ці яго самога, ці яго сына Фёдара на пасадзе караля Польшчы і вялікага князя ВКЛ. Аднак пры гэтым выкладалася ўмова, каб пры сваім абранні ён ці яго сын далі гарантыю не парушаць шляхецкіх правоў і вольнасцяў, а таксама вярнуць ВКЛ гарады Смаленск, Полацк, Святы і Азярышча. А калі каралём стане Фёдар, то бацька павінен даць яму яшчэ ў прыдачу некалькі воласцей. Як бачым, паны радныя ВКЛ, запрашаючы на свой пасад маскоўскага цара ці яго сына, мелі на мэце задавальненне сваіх дзяржаўных інтарэсаў, найперш вяртанне ім забраных Масквой гарадоў і воласцей. Але калі наконт захавання вольнасці і правоў Іван Грозны згаджаўся, як са справай зразумелай, то вяртанне гарадоў ён назваў пустой справай, бо, як ён казаў, добрая дзяржава не змяншае, а павялічвае сябе. Цар згаджаўся аддаць на пасад Рэчы Паспалітай свайго сына, але з умовай, што Польшча і ВКЛ аб'яднаюцца з Масквой, і каб у тытуле Фёдара найперш называлася каралеўства Маскоўскае, пасля карона польская і вялікае княства літоўскае. Апроч таго, выказвалася патрабаванне аддаць Кіеў. Праўда, Полацк і Курляндыю ён згаджаўся аддаць ВКЛ узамен на частку Лівоніі, якая знаходзілася ў складзе Рэчы Паспалітай. Заслуговуе нашай увагі тое, што Іван Грозны адмаўляўся ад ранейшых прэтэнзій Масквы на землі да Дняпроўскай бярэзіны. Менавіта ў той час існавала ўяўленне, што мяжа Літвы з рускімі землямі
ішла па бярэзіне Дняпроўскай. Сапраўды, такая мяжа была, але не на Дняпроўскай, а па Нёманскай бярэзіне. У даўнія часы, па якой ішла мяжа паміж летапіснай Літвой і полацкім княствам, пра што яскрава сведчыць тапаніміка. Вёскі Палачаны і Літва размешчаны блізка адна каля адной, але па розныя берагі Нёманскай бярэзіны. Пра гэта сведчыць і тое, што ўздоўж паўночнага полацкага боку бярэзіны маюцца такія паселішчы, як Гарадок, Гарадзілава, Гарадзечна, Гародзькі, назвы якіх гавораць, што ў даўнія часы тут былі полацкія ўмацаванні. Вось гэта бярэзіна, якая была менш вядомай і была зблытана з Дняпроўскай бярэзінай, якая з'яўлялася больш вядомай Маскве, паколькі яе войскі шмат разоў яе пераходзілі. Але ў заключэнне свайго адказу Гарабурду Іван Грозны выказаў жаданне, каб ён сам, а не яго сын, быў абраны на каралеўскі пасад. На гэта Гарабурда заўважыў, што Івану Васильевичу будзе цяжка ажыццяўляць кіраўніцтва такой дзяржаваю, паколькі для гэтага трэба будзе ўвесь час пераязджаць з адной у іншую, а таксама, што выбраны на каралеўскі пасад, ён павінен будзе прыняць рымскую веру. Але гэта было аспрэчана Іванам Грозным. Трэба асабліва адзначыць яшчэ адну прапанову, якую ён зрабіў двойчы. А менавіта, што калі пажадаюць паны радныя абраць яго толькі на вялікакняжацкі пасад без кароны польскай, то ён гэтаму будзе яшчэ больш рады, паколькі ён хацеў бы гэтыя дзве дзяржавы трымаць заадно. Трэба ўлічваць, што для вялікага княства літоўска ў той час так склаліся абставіны, што яму, княству, можна было выбіраць толькі паміж большым і меншым злом. І наша тагачасная дзяржава, заключыўшы Люблінскую унію, выбрала апошняе, это значыць меншае, бо, як мы бачым, яна магла б аб'яднацца з Масквой, што, несумненна, для таго часу было б большым злом для яе. Сапраўды, калі аб'яднанне з Польшчай, краінай меншай па памерах, абышлося для нашых продкаў толькі адабраннем ад нас вярхоў грамадства, якія складалі меншую частку народа, а большасць якога засталася некранутай, што і дало магчымасць беларусам не загінуць і ўзрадзіцца, то аб'яднанне з Масквой, дзяржавай вялікай па памеры, прынесла б нам поўнае перамолванне нашага народа ў жорсткіх умовах маскоўскай палітыкі і русіфікацыі. І зараз бы пра Беларусь не было б і на паміну. Яскравы прыклад гэтаму Наўгародская зямля. Яна была адным з буйнейшых усходнееўрапейскіх дзяржаўных утварэнняў, мела свой дыялект, які адзначаўся яшчэ ў 19 стагоддзі. Аднак рана заваяваная Масквой, яна паступова траціла сваю асобнасць, тыповы для яе рэспубліканскі лад, што адзначалі і адзначаюць і рускія гісторыкі, быў задушаны маскоўскім самадзяржаўным ладам, яе дыялект не змог развіцца ў самастойную мову, і ён, Вялікі Новгарад, паступова растварыўся ў расійскай імперыі, страціў магчымасць свайго дзяржаўнага адраджэння. Вось такі б самы лёс чакаў бы і Беларусь, калі б яна ў гэты час аб'ядналася з Масквой, як прапаноўваў Іван Грозны. Аднак гэтага не адбылося. З прычыны таго, што Іван Грозны настойваў на сваіх умовах, на тым, што ён сам жадаў быць абраным на каралеўскі ці велікакняжацкі пасад, всё гэта паслабляла маскоўскую партыю ў выбарчай гонцы. Апроч таго, Іван Грозны не пасылаў сваіх паслоў у Рэч Паспалітую, якія павінны былі расхвальваць яго і раздаваць шчодрыя падарункі кіруючым колам.
Не мелі поспеху і кандыдатуры аўстрыйскага імператара Максіміліяна і яго сына Эрнеста. У выніку аслаблення прамаскоўскай і прааўстрыйскай партый і быў выбраны каралём Генрых Анжуйскі, брат французскага караля Карла IX. Гэтаму ў значнай ступені садзейнічаў французскі пасол Манлюк. У сваёй прамове на сойме ён не толькі расхвальваў свайго кандыдата ў каралі, але і сыпаў немала кампліментаў Польшчы і палякам. Так адзначыўшы, што палякі амаль нічым не адрозніваюцца ад французаў, гэта было намёкам на тое, што каралю французу будзе няцяжка кіраваць палякамі. Ён зазначыў, што Польшча з'яўляецца абаронаю хрысціянства, вядома ж, мелася на ўвазе каталіцкага. Абранне француза каралём Рэчы Паспалітай асабліва ўстрывожыла пратэстантаў, што і зразумела, бо ў той час, а менавіта 28 жніўня 1572 года адбылася так званая Варфаламеяўская ноч, калі ў Парыжы і іншых французскіх гарадах адбылося масавае знішчэнне гугенотаў, тамтэйшых пратэстантаў. Вядома ж, пратэстанты Рэчы Паспалітай не маглі не прадбачыць і для сябе такой жахлівай перспектывы пры ўладзе брата таго французскага караля, пры якім адбылася такая страшная падзея. Прыехаўшы ў Кракаў, Генрых быў каранаваны 18 лютага 1574 года. Здавалася б, з абраннем караля ў Рэчы Паспалітай усталюецца грамадскі спакой. Аднак такое не адбылося. Пратэстанты, па-ранейшаму неўпэўненыя пра далейшы свой лёс, патрабавалі пацвердзіць свае правы, ад чаго Генрых ухіляўся. Это прыводзіла да хвалявання ў сойме. Па-ранейшаму паміж прыхільнікамі паасобных партый узнікалі спрэчкі, якія нярэдка заканчваліся забойствамі. І ўсю гэту сумятню не мог супакоіць Генрых, бо яго каранаванне фактычна было фармальным. Этаму садзейнічала і тое, што ён не ведаў ні польскай, ні беларускай мовы. Трэба асабліва адзначыць, што апошняя цвёрда ўмацавалася пры каралеўскім двары за час ягелонаў. Першы з іх, Ягайла, стаўшы польскім каралём і не ведаючы польскай мовы, увесь час гаворачы па-беларуску, перавёз з Вільні ўсю сваю канцылярыю, якая карысталася беларускай моваю. І з гэтага часу беларушчына трывала прыжылася пры каралеўскім двары. Найперш дакументы, якія тычыліся ВКЛ, пісаліся пераважна па-беларуску. Гэта было і пры Генрыху, пра што сведчыць напісанае ад імя яго 9 красавіка 1574 года жалаваная грамата жамойцкай зямлі. Цікава звярнуць увагу і на тытул Генрыха, указаны ў гэтай грамаце. Ён названы тут як кароль польскі, вялікі князь літоўскі, рускі, прускі, мазавецкі, жамойцкі, кіеўскі, валынскі, падляскі, ліфлянскі і іншыя. Апроч гэтых указаны і яго французскія тытулы. Як бачым, жамойцкі тытул тут далёка не на першым месцы. Вядома ж, няведанне рабочых моў прыраўнівала становішча Генрыха на сойме да становішча глухога ці нямога. Ён фактычна быў пешкай у руках соймавых груповак. І ў першую чаргу каталіцкай. Яму заставалася толькі марнаваць час у баляваннях і картачных гульнях, чаму ён з вялікай ахвотай і аддаваўся. Зразумела, што такое працягвацца доўга не магло, тым больш, што пачалі ўжо чуцца пагрозы скінуць Генрыха з каралеўскага пасада. Але гэтага не спатрэбілася, і развязка наступіла нечакана пасля некалькіх месяцаў недарэчнага каралявання Генрыха. Атрымаўшы вестку пра
смерць свайго брата Карла IX, ён, упэўнены, што не будзе добраахвотна адпушчаны з Польшчы, таемна ноччу 27 ліпеня 1574 года пакінуў яе. Не змагла яго вярнуць і пагоня, пасланая наўздагон за ім. Ён не паддаўся на ўгаворы, паабяцаўшы толькі вярнуцца, калі дазволяць абставіны. Але такога не адбылося, і Сойм праз некаторы час павінен быў прыступіць да абрання новага караля. І вось у гэты час зноў набыў вялікі шанец быць абраным на каралеўскі пасад Рэчы Паспалітай Іван Грозны. Зноў не толькі ў асяроддзі праваслаўных ВКЛ, але і ў польскім асяроддзі. Пра апошняе добра сведчыць зварот гнезненскага арцыбіскупа Ухманьскага, які быў самай уплывовай асобай у Польшчы да самога маскоўскага цара. Ён раіў яму, каб быць абраным на каралеўскі пасад, не скупіцца на падарункі соймавым дэпутатам. Аднак, даючы шчодрыя абяцанні паасобным уплывовым людзям, у тым ліку Ухманьскаму, Іван Грозны замоўчваў выкананне тых патрабаванняў, пры якіх ён мог толькі быць выбраны каралём. А гэта і рабіла яго кандыдатуру менш прывабнай, чым іншыя, прадстаўнікі якіх былі асабліва красамоўныя на шчодрыя абяцанні. У выніку ўсяго гэтага на каралеўскі пасад Рэчы Паспалітай быў абраны семіградскі князь Стэфан Баторый. У некаторых беларускіх летапісах ён называўся Сцяпанам Батурам. 18 красавіка 1575 года ён прыбыў у Кракаў, дзе і быў каранаваны. На гэтым закончыўся час бескаралеўя. Дзяржаўная дзейнасць характарызавала Баторыя як чалавека з высокім палітычным розумам, цвёрдым характарам. Бясспрэчным з'яўляецца яго вялікі чалавечы, дзяржаўны талент і адміністратыўныя здольнасці. Працяг і заканчэнне Лівонскай вайны. Адным з абяцанняў Баторыя перад яго абраннем было адваяванне ўсяго захопленага Іванам Грозным у час Лівонскай вайны. А гэта цалкам адносілася да Беларусі, якая побач з вялікімі людскімі і эканамічнымі ахвярамі страціла і значную частку сваёй тэрыторыі. Лівонская вайна далёка яшчэ не закончылася, бо ў 1570 годзе было толькі заключана перамір'е паміж Масковіяй і Рэччу Паспалітай. Але яно было нетрывалым і ў любы момант магло сарвацца з боку Масквы, якая не адмаўлялася ад намеру дасягнуць канчатковай перамогі. Добра разумеючы гэта, Баторый 25 ліпеня 1576 года выдае акружную грамату ваяводам і старастам Вялікага княства Літоўска пра гатоўнасць пачаць вайну з маскоўскім царом. Каб быць падрыхтаванымі да яе, даецца распараджэнне пра збор грашовых падаткаў для аднаўлення ускраінных замкаў і для аховы тамашніх межаў. Прымаюцца і іншыя меры, каб быць гатовымі да ўварвання ў ВКЛ звыклага непрыяцеля. Так дворнаму гетману Хрыстафору Радзівілу было загадана адправіцца з войскам у Лівонію, каб адпор непрыяцелю чыніў, а таксама аб хутчэйшым зборы ратных людзей. Сапраўды, перамір'е было парушана Масквой. Выкарыстаўшы зручны момант, калі Баторый быў заняты уціхамірваннем Данцыга, які патрабаваў для сябе большых правоў, Іван Грозны аднавіў наступленне на Лівонію. У пачатку 1577 года маскоўскае войска было накіравана на Рэвель, але яго ўзяць не ўдалося. І вось летам таго ж года войска, якое выйшла з Новгарада, якое ўзначаліў сам Іван Грозны,
уварвалася ў тую частку Лівоніі, што належала Рэчы Паспалітай. Яе невялікае войска, што было там, не магло супрацьстаяць шматлікаму маскоўскаму войску і адразу адступіла, не прыняўшы бою. Наступленне было паспяховым. Іван Грозны войском великим дошел до инфлянтов и колко 10 замков выборнейших побрал и опановал, где великое мародерство Москва и их татаре над немцами чинили, панов и паненок гвалтуючи, мужей в полон брали. Даведаўшыся пра ўсё гэта, Баторый звярнуўся да Івана Грознага з пасланнем, якім папракаў яго за тое, што ён, пачаўшы вайну без аб'яўлення яе, забірае яго гарады. Маскоўскі цар на гэта адказаў так: «Ён прыйшоў у Лівонію, бо гэта яго зямля». Ён згадзіўся прыняць паслоў, і яны, у іх ліку быў і менскі ваявода Мікалай Сапега, у пачатку 1578 года прыбылі ў Маскву. Аднак перамовы да міру не прывялі, паколькі кожны бок вылучаў непрымальныя патрабаванні да другога боку. Так Іван Грозны, апроч Лівоніі і Полацка, патрабаваў уступкі яму Кіева, Канева, Віцебска. Для нас важна адзначыць адну акалічнасць. Іван Грозны ведаў пра паходжанне дынастыі вялікіх князёў літоўскіх ад дынастыі полацкіх князёў. Сапраўды, як сведчыць васкрасенскі летапіс, род вялікіх літоўскіх князёў вёў свой пачатак ад сыноў полацкага князя Расціслава, Давіла і Маўкольда, якіх вільняне ўзялі да сябе як сваіх князёў з Царграда, куды былі высланы ў 1129 годзе полацкія князі. Іван Грозны, спасылаючыся на тое, што дынастыя Ягелонаў, якая была агульнай як для польскіх каралёў, так і вялікіх князёў літоўскіх, перастала існаваць, то цяпер і Польшча, і ВКЛ, якія страцілі сваіх законных гаспадароў, павінны належаць яму. Тым больш, што Полацк, ад дынастыі князёў якога паходзіла агульная дынастыя, быў у яго руках. Хоць і была дасягнута згода працягнуць перамір'е на 3 гады, аднак яно не адбылося. Рэч у тым, што Баторый у гэты час закончыў сваю цяганіну з Данцыгам, які прысягнуў каралю на вернасць, атрымаўшы за гэта ад яго добрыя выгоды. Тым самым Баторыю былі развязаны рукі для барацьбы з Іванам Грозным. На спецыяльным сойме, скліканым у лютым 1578 года ў Варшаве, і было вырашана пра вайну з Масковіяй. Тут жа была падлічана колькасць войска, якое спатрэбіцца для гэтага, было таксама падлічана, ў якія сродкі гэта абыдзецца, і таму назначаліся новыя паборы. Быў дадзены загад пра поўнае ўзбраенне для абароны Лівоніі і аб падрыхтоўцы скраінных замкаў для абароны. Вядома, ўсё гэта патрабавала часу, і Баторый прадаўжаў праз сваіх паслоў весці перамовы з Іванам Грозным, нагадваючы апошняму, каб ён не пачынаў вайсковых дзеянняў да таго часу, калі яго паслы вернуцца ў Маскву. Аднак і з аднаго, і з другога боку паслы затрымліваліся. І ўсё гэта прыводзіла да зрыву перамір'я. Ёсць сведчанні, якія паказваюць, што ад пановы шляхты, як Польшчы, так і ВКЛ, не было жадання працягваць вайну. У асяроддзі іх нават была непавага да Баторыя і жыла надзея на выбранне каралём маскоўскага цара. Для Баторыя гэта не было сакрэтам. І ён, рыхтуючыся да рашаючых бітваў, умацоўваў сваё войска, выпрабаванай у баях наёмнаю пяхотай, якая пераважна складалася з венграў і немцаў. Не меншае значэнне мела і артылерыя, якая вельмі павялічвала баяздольнасць арміі. Быў таксама ўзяты курс на хуткі наступальны рух, што не давала магчымасці праціўніку ведаць, адкуль будзе зроблены на яго напад.
Усё гэта, трэба сказаць шчыра, было важным укладам Баторыя ва ўмацаванне вайсковай сілы Рэчы Паспалітай. Вялікае значэнне ў поспеху наступлення меў і выбар накірунку нанясення ўдару. На вайсковай радзе, якая адбылася ў ліпені 1579 года пад Свірам, зараз гэта тэрыторыя Мядзельскага раёна Мінскай вобласці, адны выказвалі меркаванне, што трэба рухацца ў кірунку Пскова, іншыя ў кірунку Лівоніі. Аднак гэтыя прапановы былі адхілены Баторыем. Першае таму, што ў тыле яго войска засталося б шмат непрыяцельскіх крэпасцей, з якіх было б зроблена перашкода атрымаць новыя падмацаванні. Паход праз Лівонію таксама не мог быць паспяховым, бо там знаходзілася шмат умацаванняў, якія б цяжка было пераадолець. І таму Баторый прапанаваў узяць курс на Полацк, які адначасова з'яўляўся ключом як да Лівоніі, так і да ўсяго Вялікага княства Літоўскага. Калі такі намер і ў Рэчы Паспалітай для большасці быў нечаканы, то тым больш ён быў нечаканы для маскоўскага цара, які па-ранейшаму лічыў, што барацьба за Лівонію і павінна весціся на яе тэрыторыі, і таму паслаў вялікае войска туды. Аднак, абмежаваўшыся нарабаваным, яно павінна было вярнуцца назад, паколькі пагроза для яго ўзнікла ў іншым, нечаканым для яго месцы. У пачатку жніўня 1579 года войскі Баторыя падышлі да Полацка і пачалася яго аблога. Наступіў зноў адзін з вырашальных момантаў у ходзе Лівонскай вайны. Калі захоп Масковіі ў 1563 годзе Полацка стварыў грунт для яе далейшых поспехаў у Лівонскай вайне, то аблога і ўзяцце Полацка Баторыем былі прадвеснікамі канчатковай паразы Івана Грознага ў пачатай ім вайсковай кампаніі. Калі захоп Масковіі Полацка азначаў для Беларусі страту значнай яе тэрыторыі, то вызваленне Полацка Баторыем азначала аднаўленне яе ранейшай цэласнасці. Але як захоп Полацка, так і яго адваяванне было цяжкае і працяглае. У некаторых царска-расійскіх крыніцах адзначалася, што Полацк быў узяты Баторыем дзякуючы здрадам ваявод, якія ўзначальвалі абарону горада. Аднак у сапраўднасці маскоўскія ваяводы, замацаваўшыся з войскам у дубовай крэпасці, на працягу 3 тыдняў моцна супраціўляліся. Гэтаму спрыяла і дажджлівае надвор'е, у выніку чаго войскам і асабліва абозам арміі Баторыя па гразкіх дарогах, што ў многіх месцах ператварыліся ў балота, цяжка было прасоўвацца да Полацка на падмогу сваім, што, аблажыўшы горад, цярпелі ад голаду. Гэтак жа, як маскоўскія войскі, высланыя Іванам Грозным на дапамогу сваім каля Полацка, не маглі прабрацца да яго, бо ўсе дарогі ім туды былі перарэзаныя, так і палкі Крыстафора Радзівіла і Яна Глябовіча не маглі прабрацца да гэтага горада, бо іх затрымлівала каля занятай крэпасці Сокал войска Івана Грознага. У такіх цяжкіх абставінах Баторый склікаў вайсковую раду, на якой адмовіўся ісці на штурм, бо ў выніку яго няўдачы, як асабліва адзначаў ён, прыйшлося б з сорамам адступаць. І было ім прапанавана другое выйсце. Як вядома, рускія войскі захапілі Полацк толькі тады, калі стральцам удалося ў некалькіх месцах запаліць сцяну. Так і зараз група венграў, якім была абяцана вялікая ўзнагарода, запаліла сцены горада, што выклікала вялікі пажар. У выніку 2-дзённых цяжкіх баёў маскоўскі ваявода Валынскі вымушаны быў пайсці на перамовы пра здачу горада. Праўда, некаторыя іншыя ваяводы і епіскап Кіпрыян не хацелі здавацца і зачыніліся ў Сафійскім саборы, адкуль яны былі выбіты, і так Полацко, славная сталіца князей давніх,
с рук московских выдвергае есть, адзначыў летапісец. Тыя, што здаліся, паводле папярэдняй умовы, атрымалі свабодны выхад з горада. Частка з іх нават пажадала ўступіць у каралеўскае войска, а большасць з іх вярнулася ў Масковію. Вядома, жорсткія баі за Полацк, як бы пры яго здачы, так і пры яго вызваленні, прынеслі яму выключна вялікія разбурэнні. Адначасова Полацк панёс незваротныя культурныя і духоўныя страты. Это перш за ўсё адносіцца да багатай бібліятэкі, што знаходзілася ў Сафійскім саборы і дзе захоўваліся шматлікія кнігі, некаторыя з якіх былі напісаны рукой святой Ефрасіні Полацкай. Раней ці ў гэты час знік, загінуў, быў вывезены і полацкі летапіс, з прычыны чаго нам стала невядомы многія старонкі не толькі полацкай, але і ўсёй нашай беларускай гісторыі. Адваяванне Полацка стала канчатковым момантам паспяховага вызвалення і іншых беларускіх мясцін. Паколькі, як мы ведаем, у іх па загадзе Івана Грознага былі пабудаваны крэпасці, то ўзяцце іх суправаджалася зноў-такі цяжкімі баямі. Асабліва ў гэтых адносінах вызначалася ўзяцце 29 верасня 1579 года крэпасці Сокал у 5 мілях ад Полацка. Па сведчанні аднаго з удзельнікаў, якому прыходзілася раней быць у многіх баях, ён нідзе не бачыў столькі забітых, як у Сокале. Тут маскоўскае войска панесла яшчэ адно цяжкае паражэнне, вслед за гэтым была ўзята і крэпасць Туроўля. Побач з наступленнем у паўночна-ўсходнім кірунку войска Рэчы Паспалітай на чале з Канстанцінам Астроскім, сынам вядомага нам ужо Канстанціна Астрожскага, рушыла ў паўднёва-ўсходнім кірунку і спустошыла северскую зямлю да Старадуба і Почапа. Здавалася б, што на гэтым супрацьстаянне з Масковіяй павінна было скончыцца, бо захопленыя ёй у гэтай вайне землі паўночнай Беларусі былі адваяваны. Аднак такога не адбылося, і вайна працягвалася. Што ж было прычынай гэтага? Рэч у тым, што адваяванне Полацка пацягнула за сабой далейшае прадаўжэнне яго ранейшай шматвяковай палітыкі падначалення сваёй уладзе Пскова, Новгарада і Смаленска. Яна пачалася яшчэ з канца X стагоддзя пры першым полацкім князе Рагвалодзе і працягвалася пры Брачыславе, Всяславе Чарадзеі і далей да канца XII стагоддзя. Нават часовае аслабленне Полацка з прычыны захопу яго крыжакамі ў канцы XII стагоддзя ніжняга падвіння, адкуль ён чэрпаў дадатковую вайсковую сілу і эканамічную падтрымку, не спыніла гэтай яго палітыкі. На працягу першай паловы XIII стагоддзя Полацк выкарыстоўвае суседнюю Літву для набегаў на Пскоўскую, Наўгародскую і Смаленскую землі, што ўносіла ў іх значную дэстабілізацыю. У другой палове XIII стагоддзя, мірна падначаліўшыся Навагародку і ўмацаваўшы з ім новую беларускую дзяржаву Вялікае княства Літоўскае, Полацк стаў найбольш буйной яе часткай, што і дало яму магчымасць надаць ёй як прыярытэтную сваю ранейшую знешнюю палітыку, у прыватнасці імкнення падначалення сваёй уладзе Пскова, Новгарада і Смаленска. Гэтым найперш тлумачыцца, чаму пры Гедзіміне, Альгердзе, Вітаўце і іншых вялікіх князях ВКЛ, незважаючы на шматлікія няўдачы, вяло барацьбу за падначаленне сабе гэтых земляў. Як бачым, і пры Баторыю гэта імкненне не знікла, і таму, адваяваўшы Полацк, Баторый павінен быў і дзейнічаць у яго інтарэсах. І гэта асабліва добра выявілася ў 1580 годзе пры аблозе ім
вялікіх лукаў, куды з'явіліся царскія паслы для перамір'я, згаджаючыся пры гэтым на ўступку Полацка і многіх гарадоў Лівоніі. Аднак Баторый рашуча патрабаваў уступіць яму вялікія лукі, Новгарад, Пскоў і Смаленск. Толькі гэтым і можна растлумачыць, чаму Баторый, паспяхова закончыўшы сваю вайсковую кампанію 1579 года, пасля стараннай падрыхтоўкі, якую вёў пад прыкрыццём працяглых перагавораў з Іванам Грозным, пачаў у 1580 годзе з чашнікаў свой паход, у выніку якога ім былі не толькі ўзяты вялікія лукі, Веліш, але і яго войскі праніклі ўглыб наўгародскай зямлі, напаўшы на холм і Старую Русу. А ў 1581 годзе Баторый рушыў свае войскі з раёна Дзесны праз Полацк на вострава, пасля ўзяцця якога 28 жніўня яму быў адкрыты шлях да Пскова. У гэты ж час атрад на чале з Радзівілам, выступіўшы з Віцебскай, прайшоўшы праз Веліш, Тарапец і Старую Русу, падышоў да Пскова, дзе і злучыўся з войскам Баторыя, і 28 жніўня пачалася аблога гэтага горада, якая зацягнулася на 5 месяцаў і не мела поспеху. Гэта няўдача Баторыя выклікала вялікую незадаволенасць у Рэчы Паспалітай, у выніку чаго ён пайшоў на мірныя перамовы з Масквой. У пачатку 1582 года у Ямзапольскім было заключана перамір'е на 10 гадоў. Паводле яго Полацк і Веліш на ўсходзе і Лівонія на захадзе былі пакінуты за Рэччу Паспалітай. Аднак занятыя Баторыем рускія землі былі вернуты Масковіі. Такім чынам, калі ўдалося вярнуць цэласнасць тэрыторыі карэннай Беларусі, у прыватнасці былога Полацкага княства, то і на гэты раз не ўдалося далучыць Наўгародскую і Пскоўскую землі. Але тое, што за іх барацьба ішла і зараз, сведчыць адно немінуча. Інтарэсы Полаччыны былі важнымі для ўсёй дзяржавы, для дасягнення якіх яна не шкадавала вялікіх намаганняў. З заключэннем у 1583 годзе Плюскага перамір'я паўночная частка Эстоніі і гарады Нарва, Ям, Капор'я, Івангорад адыходзілі Швецыі. Так закончылася 25-гадовая Лівонская вайна. Як бачна, яна была зусім няўдалай для Масковіі, якая так і не дасягнула сваёй мэты – выхаду да Балтыйскага мора. Для Беларусі Лівонская вайна была адным з найвялікшых бедстваў. У канцы вайны наша краіна вярнула сабе толькі тое, што было страчана ў пачатку яе. Але гэта абышлося вялікімі разбурэннямі нашых паселішчаў, вынішчэннем значнай часткі нашага люду. Пры гэтым трэба ўлічваць, што Лівонская вайна была толькі працягам шматлікіх ранейшых войнаў з маскоўскай дзяржавай, арэнай якіх з'яўлялася Беларусь. Всё гэта не магло не прывесці нашу радзіму да эканамічнага заняпаду, а разам з ім і да аслаблення яе палітычнай ролі ў супольнай дзяржаве. Вось гэта спрытна і выкарысталі жамойцкія феадалы ў сваіх мэтах. Як вядома, Жамойць, якая складае заходнюю і большую частку сучаснай Літвы, была апошняй тэрыторыяй, якая канчаткова ўвайшла ў склад ВКЛ, што адбылося ў 1422 годзе. Ужо гэты факт сведчыць, наколькі беспадстаўна называць ВКЛ літоўскай дзяржавай у сучасным значэнні гэтага слова. Але канчаткова ўвайшоўшы ў склад ВКЛ, Жамойць у асобе сваіх правіцеляў стала імкнуцца да пануючага становішча ў дзяржаве.
Этому добра садзейнічала тое, што пасля Грунвальдскай бітвы была нанесена страшэнная параза тэўтонскаму ордэну, што прывяло ў далейшым да яго канчатковага аслаблення, у выніку чаго паступова спыніліся набегі крыжакоў на Жамойць. А гэта паспрыяла Жамойці у эканамічным развіцці, умацаванні палітычнага становішча ў дзяржаве у параўнанні з Беларусю, якая несла на сабе асноўны цяжар у войнах з Масковіяй. Ацаніўшы выгоды свайго становішча, жамойцкія феадалы пачалі прэтэндаваць не толькі на галоўнае месца ў дзяржаве, але і на заслугі яе стварэння, сцвярджаючы, што панства Літвы памнажалася ад Жамойці. Менавіта ў сярэдзіне 16 стагоддзя з'явілася жамойцкая версія ўтварэння ВКЛ. Паводле яе менавіта жамойцкі князь Мантвіл, даведаўшыся пра батыеўскае спусташэнне рускіх земляў, паслаў з войскам свайго сына Ердзівіла, які, прайшоўшы спачатку Вяллю, а пасля Нёман, увайшоў разбураны татарамі Новагародак, адбудаваў яго і зрабіў сваёй сталіцай. Як бачым, у 16 стагоддзі добра памяталася, што Новагародак быў першай сталіцай Вялікага княства Літоўскага. Таму, каб надаць праўдзівасць гэтаму міфу, туды і садзілі жамойцкіх князёў. А ўжо сын Ердзівіла Мінгайла падначаліў сабе і Полацк, род князёў якіх пачаў выводзіцца ад жамойцкіх князёў. Зафіксаваная ў шэрагу тагачасных летапісаў тыпу хронікі Быхаўца і асабліва ў хроніцы польскага гісторыка Стрыйкоўскага, выдадзенай у 1582 годзе ў Кёнігсбергу, гэта версія пачала паўтарацца ў гістарычных даследаваннях і з некаторымі нюансамі ўтрымліваецца і ў сучаснай гістарыяграфіі. Так узнік, замацаваўся міф пра літоўскае заваяванне Беларусі ў жамойцкім паданні. Няма чаго казаць, што гэта не мае гістарычных падстаў, ужо толькі тое, не гаворачы аб іншым, што Беларусь не ведала батыеўскага нашэсця, ад спусташэння якога яе не трэба было ратаваць, яскрава адвяргае гэту выдумку. І тое, што Жамойць апошняй сярод іншых земляў была ўключана ў склад ВКЛ, таксама адвяргае, што ад яе пачало множыцца панства літоўскае. Яшчэ раней узнікла паданне пра паходжанне жамойцкай знаці ад рымлянаў, якая, уцякаючы на караблях ад жорсткасцяў Нерона, высадзілася на ўзбярэжжы Балтыйскага мора пры ўпадзенні ў яго Нёмана. Вось чаму ў асяроддзі магнатаў ВКЛ узнікла мода выводзіць свой род ад Жамойці, каб гэтым самым падкрэсліць сваё паходжанне ад рымлянаў. А гэта, ў сваю чаргу, уздымала аўтарытэт Жамойці сярод іншых земляў ВКЛ, і яна набывала ў сабе ўвасабленне ўсяго балцкага ў дзяржаве. Важна звярнуць увагу на тое, што ў летапісах 16 стагоддзя з назвы княства выпадае слова «рускае», і яно называецца толькі літоўскім і жамойцкім. І гэта зразумела. У выніку Люблінскай уніі украінскія землі, якія пераважна і называліся рускімі, адышлі пад карону, гэта значыць пад Польшчу. І ў складзе ВКЛ засталіся толькі беларускія і літоўскія, адны і другія ў сучасным значэнні гэтых слоў землі. Вось чаму дзяржава не называлася рускай, а пад назвай літоўская разумеліся беларускія землі, адкуль гэтая назва і прыйшла, і пад назвай жамойцкая разумеліся сучасныя літоўскія землі. Хоць у летапісах 16 стагоддзя яўна праводзілася жамойцкая тэндэнцыя ў паказе ўтварэння і характару ВКЛ, аднак аніводзін з іх не напісаны па-жамойцку. Амаль усе яны напісаны на беларускай мове, і толькі адзін на польскай, ды яшчэ адзін на лацінскай.
А гэта, у ліку іншага, сведчыць, наколькі беларускія мова і культура былі пануючымі ў дзяржаве, што нават жамойцкія ідэолагі вымушаны былі з гэтым лічыцца і свае домыслы выкладаць па-беларуску. Варта адзначыць, што ў асяроддзі магнатаў Вялікага княства літоўскага ішло саперніцтва ў прыпісванні свайму роду справы ўтварэння дзяржавы. Так, калі ў адных летапісах гаворыцца, што жамойцкі князь Мантвіл паслаў свайго сына Ердзівіла, пад якім разумеўся раданачальнік радзівілаў, то ў іншым летапісе пасланцом бараніць Русь ад татараў ужо з'яўляецца Скірмант, пад якім разумеўся продак магнацкага роду скірмантаў. Мы ўжо ведаем, што яшчэ ў канцы 16 стагоддзя Жамойць імкнулася да першынства ў дзяржаве, але гэта закончылася правалам, выяўленнем чаго была трагічная гібель яе стаўленіка князя Кейстута, забітага Ягайлам. І толькі канчатковае ўваходжанне Жамойці ў склад ВКЛ і адносна мірнае яе жыццё пасля Грунвальдскай бітвы дало ёй магчымасць больш грунтоўна прэтэндаваць на палітычную гегемонію ў дзяржаве, што, як мы бачылі, і пацягнула за сабой грубую жамойцкую фальсіфікацыю ўзнікнення ВКЛ, ад якой асабліва абабранай і збедненай аказалася гісторыя Беларусі. Менавіта Жамойць з'явілася адной з самых этнічна трывалых балцкіх земляў, якая таму і стала грунтам для выжывання і тым самым для захавання сучаснай літоўскай народнасці. Наступ каталіцтва, падрыхтоўка і правядзенне Берасцейскай царкоўнай уніі. З дзейнасцю Баторыя шчыльна звязаны і іншыя бакі жыцця Беларусі. І найперш духоўна-рэлігійныя. Люблінская унія была выяўленнем канчатковага падначалення ВКЛ уладзе Польшчы. Але велікакняжацкія вярхі добра разумелі, што ад фармальнай улады да фактычнай яшчэ вельмі далёка. Асабліва выразна адрозніваліся Польшча і ВКЛ у рэлігіі. Першая была каталіцкай, другая пераважна праваслаўная. Вядома ж, такі падзел не мог садзейнічаць трываламу аб'яднанню дзвюх дзяржаў у адну. А каб дасягнуць трываласці, патрэбна было дабівацца рэлігійнага адзінства. Зразумела, паколькі Польшча займала пануючае месца, то яна была зацікаўлена ў пашырэнні каталіцкай веры. Мы ведаем, што яшчэ з заключэннем Крэўскай уніі пачалося пашырэнне каталіцтва ў ВКЛ. Ужо Ягайла даў большыя прывілеі тым баярам, якія пераходзілі ў каталіцтва. Аднак гэта палітыка не заўсёды была паспяховай. Супраціўленне праваслаўнага насельніцтва каталіцызму неаднойчы прыводзіла да ўраўнавання правоў праваслаўных з католікамі. Гэтаму садзейнічала і тое, што Масковія выкарыстоўвала ў сваіх захопніцкіх мэтах прыніжэнне праваслаўных пад выглядам абароны іх ад каталіцкага гвалту. Але пасля канчатковага злучэння Польшчы і ВКЛ у адзіную рэч паспалітую справа пашырэння каталіцтва, што цягнула за сабой і паланізацыю, набыла больш шырокі і трывалы характар. І гэтаму асабліва садзейнічала прыбыццё ў Вільню езуітаў, якія, дзякуючы сваёй энергіі і апантанасці ў дасягненні пастаўленай мэты, сталі галоўнай ударнай сілай у пашырэнні каталіцтва ў ВКЛ. На глебе адданасці каталіцызму адбылося і збліжэнне Баторыя з езуітамі, некаторыя з якіх, як Скарга і Пасевін, сталі яго бліжэйшымі дарадцамі. Езуіты асабліва добра разумелі значэнне асветы ў справе іх галоўнай мэты – пашырэння каталіцтва. Вось чаму па іх пачыне
Баторый пераўтварыў віленскі езуіцкі калегіум у акадэмію, якая фактычна стала першым універсітэтам у Вялікім княстве літоўскім. Ніколькі не адмаўляючы добра распрацаванай для таго часу сістэмы навучання, якая дазваляла навучэнцам авалодаць ведамі па філасофіі, багаслоўі, рыторыцы, паэтыцы і іншых, трэба таксама бачыць і адмоўнае значэнне езуіцкіх навучальных устаноў, асабліва для Беларусі. Свой час Ядвігін Ша у лістах з дарогі вельмі добра заўважыў, што да нас разам са святлом ішла і цемра. Вось менавіта так, хоць у гэтай акадэміі калегіумах і даваліся веды, але тут адначасова зацямнялася нацыянальная свядомасць навучэнцаў, якія не толькі паступова адвучваліся ад роднай мовы і культуры, але ім прывіваліся адмоўныя адносіны да ўсяго свайго. Польскія вярхі таму і запрасілі езуітаў, добра разумеючы ваяўнічасць іх у пашырэнні каталіцтва, якое стала адным з галоўных шляхоў польскай экспансіі ў Вялікае княства літоўскае. У гэты час пазіцыя беларускай мовы была яшчэ даволі моцнай. Яна ўжывалася ва ўсіх сферах дзяржаўнага і грамадскага жыцця, а ўжо тое, што прыняты ў 1588 годзе трэці статут Вялікага княства літоўскага быў створаны на беларускай мове і лічыў яе абавязковай для справаводства, з'яўляецца найбольш яскравым сведчаннем гэтага. І таму езуіты, якія найперш служылі велікапольскім, это значыць шавіністычным інтарэсам, ставілі адной з важнейшых сваіх задач усяляк прыніжаць беларускую мову. Паступова яе выводзіць найперш з дзяржаўнага і грамадскага ўжытку, замяняючы яе польскай мовай. Паколькі каталіцкая вера на Беларусі ішла з Польшчы, то яе святары ўнушалі кожнаму, хто стаў католікам, што ён стаў адначасова і палякам. Менавіта галоўнай небяспекай пашырэння каталіцтва і было тое, што яно несла з сабою паланізацыю. І таму многія тыя, хто прынялі каталіцкую веру, называлі сябе палякамі. Дарэчы, гэта так у многіх выпадках і цяпер. Але лягчэй было навязаць іншую веру і нацыянальнасць, чым адвучыць ад роднай мовы. Менавіта тыя, хто прынялі каталіцтва і называлі сябе палякамі, прадаўжалі гаварыць па-беларуску. І вось тады да прыніжэння беларускай мовы пачалі называць яе простай, хлопскай, это значыць мужыцкай, якую можна ўжываць дома, але з якой сорамна паказвацца на людзях, напрыклад, у касцёле. Вось тады гаворка па-беларуску і пачала называцца гаворкай папросту, што і замацавалася на доўгі час. І цяпер нярэдка можна сустрэць асоб, асабліва на Віленшчыне, якія называюць сябе палякамі, але, як яны кажуць, гавораць папросту, па-тутэйшаму. Вядома ж, цяжкія вынікі дзейнасці езуітаў не маглі не прадбачыць лепшыя людзі Беларусі, абаронцы яе нацыянальных інтарэсаў. Адным з іх і быў Васіль Цяпінскі. Ён нарадзіўся на Полачыне дзесьці ў сярэдзіне 30-х гадоў 16 стагоддзя, паходзіў з баярскага роду. Яго сапраўднае прозвішча Амельяновіч. Быў удзельнікам Лівонскай вайны, знаходзіўся на дзяржаўнай службе, прымаў актыўны ўдзел у рэлігійным жыцці разам з пратэстантамі. Цяпінскі быў з тых, хто добра разумеў значэнне кнігадрукавання як аднаго з важнейшых сродкаў развіцці культуры, і таму ён побач з Будным, з якім быў добра знаёмы асабіста, з'явіўся адным з выдатнейшых паслядоўнікаў справы Францыска Скарыны.
Дзесьці каля 1580 года ён у сваім маёнтку Цяпіне, адсюль і яго літаратурнае прозвішча, зараз Чашніцкі раён, заснаваў друкарню, дзе і пачаў друкаваць побач з царкоўна-славянскім тэкстам перакладзеныя ім на беларускую мову Евангелля. Праўда, поўнасцю яго Цяпінскі надрукаваць не змог. Засталася ненадрукаванай і яго прадмова да выдання. Яна дайшла да нас у рукапісным варыянце. Менавіта яна і раскрывае погляды Цяпінскага на тагачасную рэчаіснасць, на матывы і мэты яго дзейнасці. Найперш ён падкрэсліваў сваю адданасць радзіме, бо ўзяўся за цяжкую і дарагую справу, нягледзячы на сваю убогую маетнасць, як русін сваёй Русі слугуючы. Васіль Цяпінскі добра разумеў, што нацыянальнаму занядбанню паланізацыі паддаюцца найперш верхнія саслоўі. І ён заклікае тых вялікіх княжат, паноў значных і іх дзетак нявінных, мужоў з жонамі, не выракацца свайго дасціпнага вучонага народу. Ён нагадвае пра немінучую жорсткую Божую кару за вялікі грэх адступніцтва ад свайго народа. Цяпінска асабліва абуралі паводзіны праваслаўнага духавенства, якое павінна было б у першую чаргу змагацца супроць акаталічвання і паланізацыі, а яно, па сутнасці, дапамагала гэтаму, лічачы, што мова іх народа грубая для царкоўнага ўжытку. Больш за тое, праваслаўныя царкоўнікі нават аддавалі сваіх дзяцей вучыцца ў езуіцкія школы, што асабліва абурала Цяпінскага. Як бачым, Цяпінскаму добра былі бачны цяжкія наступствы шырокага і гвалтоўнага каталічвання і паланізацыі на тагачаснае беларускае грамадства, што не магло яго, як гарачага патрыёта, не хваляваць і не заклікаць да рашучага супраціўлення гэтай навале. Дзейнасць Цяпінскага з'яўляецца яскравым выяўленнем таго супраціву варожай плыні, які аказвалі патрыятычныя сілы беларускага грамадства таго часу. У 1587 годзе, пасля смерці Баторыя, польскім каралём і вялікім князем ВКЛ стаў Жыгімонт III, які з'яўляўся сынам шведскага караля. Як і раней, выстаўлялася кандыдатура і маскоўскага цара Фёдора Івановича, і за яго, ён быў у спісе пад знакам шапкі Манамаха, было пададзена больш галасоў, чым за іншых прэтэндэнтаў. Аднак маскоўскія паслы рашуча адмовіліся ад падрабаванняў прыняць Фёдорам пасля яго абрання каталіцкую веру, каранавацца ў Кракаве, ў тытуле сваім ставіць на першым месцы Польшчу, а таксама выплаціць 100 000 рублёў сойму. У выніку гэтага кандыдатура Фёдора Івановича адпала, і каралём быў абраны 20гадовы шведскі прынц. Месцам свайго пасада ён абраў Варшаву, якая з гэтага часу і стала сталіцай Рэчы Паспалітай. У адрозненне ад Баторыя, Жыгімонт III не вызначаўся ні розумам, ні здольнасцямі дзяржаўнага дзеяча. Як лічаць некаторыя гісторыкі, з яго і пачаўся заняпад Рэчы Паспалітай. Адзінае, што не адрознівала яго ад папярэдніка, дык гэта яго адданасць каталіцтву, што выкарысталі ў сваіх мэтах езуіты. І таму адразу па ўступленні Жыгімонта III на каралеўскі пасад ён, як і Баторый, быў акружаны імі і пад іх ціскам праводзіў сваю палітыку. Пры Баторыю галоўная ўвага езуітаў была накіравана супроць пратэстантаў, але зараз іх рух значна аслабеў. Шэраг магнатаў, для якіх пратэстанцтва па сутнасці было часовай модай, адракліся ад яго і сталі католікамі. Апроч таго,
пратэстанцтва пачало слабець і з прычыны з'яўлення ў ім розных плыняў. Добра бачачы гэта, езуіты сваю галоўную увагу зараз адвялі барацьбе супроць праваслаўя. Ды з ім было непараўнальна цяжэй змагацца. Найперш таму, што яно ахоплівала вялікую масу люду. Лічы, ўсё насельніцтва Беларусі і Украіны было праваслаўным. І езуіты добра разумелі, што такое мноства народу нельга каталічыць у кароткі тэрмін, што для гэтага патрэбны працяглы час. І таму яны ўхапіліся за унію. Гэта значыць за аб'яднанне каталіцкай і праваслаўнай веры, што, на іх думку, і магло б прывесці, урэшце рэшт, да паступовага акаталічвання праваслаўных. Аднак, адзначаючы гэта, нельга лічыць, што толькі тады з'явілася ідэя уніі і што яе ініцыятарамі былі езуіты ў Рэчы Паспалітай. Справа аб'яднання каталіцкай праваслаўнай веры ставілася ў глобальным маштабе яшчэ на канстанцкім 1418 і фларэнтыйскім 1438 саборах. Упершыню на тэрыторыі ВКЛ ідэю унію падзяляў Вітаўт, які бачыў, што з прычыны пашырэння каталіцтва узнікае небяспека рэлігійнай барацьбы паміж ім і праваслаўем. І Вітаўт нават паслаў на Канстанцкі сабор праваслаўнага мітрапаліта Грыгорія Цымблака з мэтай прыняцця уніі у ВКЛ, але той спазніўся, і справа уніі спынілася. З мэтай прыцягнення на свой бок каталіцкіх дзяржаў барацьбе з Жэгімонтам Кейстутавічам за ідэю царкоўнай уніі ўхапіўся і Свідрыгайла, але з прычыны працягласці яе ўвядзення зрокся яе. Фактычна, унія ўжо існавала на Беларусі ў 40-70-х гадах 15-го стагоддзя, але была спынена стараннямі маскоўскага мітрапаліта Іоны. І гэта зразумела, бо унія выбівала з рук маскоўскага цара зачэпку да ўмяшання ў справы ВКЛ пад выглядам абароны адзінаверных праваслаўных. Як бачым, пытанне пра царкоўную унію Рэчы Паспалітай было далёка не новым. Яно мела амаль 200-гадовую даўнасць. Таму не дзіўна, што езуіты ухапіліся за яе. Але для іх унія была не новай царквой, а толькі пераходным этапам ад праваслаўя да каталіцтва. І таму яны разгарнулі энергічную дзейнасць для яе заключэння. Найперш імі было выкарыстана дадзенае яшчэ ў 1548 годзе на варшаўскім сойме права каралю прызначаць вышэйшых духоўных асоб праваслаўнай царквы. У выніку гэтага на царкоўных пасадах епіскапаў, ігуменаў, архімандрытаў і іншых апынуліся патрэбныя людзі, якія цалкам разумелі сваю поўную залежнасць ад свецкай улады і таму згодныя падначаліцца яе волі. Добрай апорай для езуітаў былі акаталічаныя і апалячаныя магнаты, баяры і шляхта. Атрымаўшы за гэта важныя правы, яны ўсё рабілі, каб пашкодзіць дзейнасці праваслаўных цэркваў і манастыроў, каб прынізіць іх святароў і манахаў. Аднак нельга думаць, што дзейнасць каталіцкай езуіцкай партыі была бесперашкоднай. Менавіта ў гэты час актывізавалі сваю дзейнасць праваслаўныя брацтвы. Яны ўзніклі яшчэ раней, і іх дзейнасць абмяжоўвалася спачатку дабрачыннымі і асветніцкімі мэтамі. Аднак у сувязі з каталіцка-езуіцкім наступам яны сталі на шлях рашучага супраціўлення яму, баронячы сваю царкву, а з ёй і сваю народнасць і мову. Калі ў пачатку брацтва існавалі толькі ў Львове і Вільні,
то пазней яны ўзнікаюць і ў іншых гарадах Беларусі, дзе таксама разгарнулася антыкаталіцкая барацьба. А гэта, ў сваю чаргу, прымусіла прыхільнікаў уніі ў 1591 годзе спешна сабрацца ў Берасці, каб абгаварыць справу падначалення царквы на ўкраіне і Беларусі рымскаму папу. Асабліва ў змаганні за праваслаўе вызначыўся князь Канстантін Канстантінавіч Астрозскі. Праваслаўе не перашкаджала яму актыўна ўдзельнічаць у Лівонскай вайне супроць адзінавернай Масквы. Як бачым, ён, як і яго бацька Канстантін Астрозскі, не блытаў адзінаверства з адзінадзяржаўем. Бачачы вялікі аўтарытэт гэтага чалавека сярод праваслаўных, прыхільнікі уніі зрабілі спробу прыцягнуць яго на свой бок, але атрымалі рашучы адказ, што прымусіла іх прыспешыць з прыняццем царкоўнай уніі. З гэтай мэтай шэраг вышэйшых асоб праваслаўнай царквы, прыхільнікаў уніі, сярод іх мітрапаліт Рагоза, епіскапы Тарлецкі, Пацей, Балабан, Збіруйскі, Пальчыцкі і іншыя, у чэрвені 1595 года падпісалі акт аб прыняцці уніі. Адначасова было даручана Тарлецкаму і Пацею ехаць да рымскага папы, які ў канцы гэтага ж года і зацвердзіў аб'яднанне праваслаўнай царквы Рэчы Паспалітай з каталіцкай царквой пад вяршэнствам рымскага папы. Аднак у далейшым выйшла замінка ў гэтай справе. Рэч у тым, што папа Клімент VIII у сваёй буле, высланай мітрапаліту Рагозу адразу пасля выбыцця з Рыма Тарлецка і Пацея, сярод іншага патрабаваў і ўвядзення ва ўніяцкую царкву каталіцкага намажэнства. Аднак мітрапаліт Рагоза і епіскапы, азнаёміўшыся з гэтым патрабаваннем Клімента, не згадзіліся з ім, бо прадбачылі непазбежнасць абурэння праваслаўных з прычыны прымусіць іх прыняць каталіцкае набажэнства. Таму Рагоза і епіскапы зноў звярнуліся да Клімента, каб ён адмяніў гэта патрабаванне, што і было зроблена ім. Яму прыйшлося задаволіцца толькі падначаленнем праваслаўнай царквы Рэчы Паспалітай яго уладзе. Трэба звярнуць асаблівую ўвагу на гэты ўчынак мітрапаліта і епіскапаў, бо ён можа характарызаваць іх не як стаўленікаў езуітаў, як яны звычайна падаюцца ў літаратуры, а як тых царкоўных дзеячаў, якія, прадбачачы непазбежнасць жорсткай рэлігійнай барацьбы з прычыны езуіцка-каталіцкага наступу, рашылі пайсці на разумны кампраміс, дапусціўшы толькі падначаленне праваслаўнай царквы Ватыкану, але поўнасцю захаваўшы непарушнасць яе абрадаў, што ў далейшым і адбылося. Менавіта з прычыны пераадолення рэлігійнай барацьбы паміж католікамі і праваслаўнымі ў ВКЛ і ўзнікла ідэя пра царкоўную унію яшчэ ў пачатку 15 стагоддзя і з таго часу не знікала з жыцця дзяржавы. Пасля атрымання ад Ватыкана згоды на правядзенне уніі і ў адпаведнасці з універсалам Жагімонта III у Берасці ў пачатку кастрычніка 1596 года сабраўся сабор, мэтай якога і было абвясціць царкоўную унію. Адначасова тут па ініцыятыве Астрозска сабраўся і праваслаўны сабор, які пракляў усіх тых, хто прысутнічаў на уніяцкім саборы і пазбавіў свяшчэннага сану мітрапаліта і епіскапаў, якія арганізавалі і праводзілі яго. В сваю чаргу уніяцкі сабор зрабіў тое ж самае ў адносінах удзельнікаў праваслаўнага сабора. 9 кастрычніка 1596 года пасля ўрачыстай працэсіі ў час набажэнства і была абвешчана царкоўная унія, якая па месцы свайго абвяшчэння і ўвайшла ў гісторыю
як Берасцейская унія. У ацэнцы характару і значэння яе ў нашай гісторыі трэба ўхіляцца ад адназначнасці. Всё залежала ад таго, мэтай чаго яна была для пэўных грамадска-рэлігійных колаў. Зразумела, што для польска-каталіцкіх колаў яна была сродкам паступовага акаталічвання і апалячвання шырокіх мас праваслаўнага насельніцтва. Яскравым сведчаннем гэтага з'яўляецца ліст Жыгімонта III ад 18 лютага 1595 года да Іпатія Патея, у якім адабраецца і заахвочваецца дзейнасць апошняга. Ко злучению и з'едначению Костела Божьего грецкого с повшехным с римским. Як бачым, яшчэ і Жыгімонт III вымушаны быў лічыцца з шырокім ужываннем тагачаснай беларускай мовы, і таму на ёй пісаўся яго ліст. А ў жніўні таго ж года, калі яшчэ афіцыйна не была абвешчана унія, ён выдае жалаваную грамату о перавагах і прывілеях тых, хто яе прымае. Падрыхтоўка, прыняцце і далейшае ўкараненне уніі выклікалі абвостраную барацьбу, што парадзіла ў нас багатую палемічную літаратуру. Калі адны, Скарга, Патей, Руцкі, Кунцэвіч і іншыя выступалі ў абарону унію, то іншыя, Сматрыцкі, Карповіч, Зізаній, Філіповіч, Барэцкі і іншыя гневна асуджалі яе. В канцы 16-го, першай палове 17-го стагоддзяў палемічныя творы сталі фактычна галоўным жанрам беларускай украінскай літаратур, што паглынула сабой значныя інтэлектуальныя сілы тагачаснага нашага грамадства, якое ў выніку рэлігійнай барацьбы было фактычна адкінута назад у сярэднявечча. І гэта зноў-такі, на маю думку, адзін з адмоўных вынікаў увядзення царкоўнай уніі. І ўсё ж, нягледзячы на гэта, натхніцелі, арганізатары і праваднікі Берасцейскай уніі жорстка пралічыліся. Для іх унія была толькі пераходным звяном ад праваслаўя да каталіцтва. Аднак яна стала самастойнай царквой і вядучай па колькасці яе прыхільнікаў, а разам з тым было болей парафій у параўнанні з каталіцкай праваслаўнай цэрквамі. Вось паказальныя ў гэтых адносінах лічбы. Калі ў першай палове 18-го стагоддзя на Беларусі было 283 каталіцкія і 143 праваслаўныя парафіі, то уніяцкіх было 1199. У чым прычына гэтага? Найбольш у тым, што уніяцкая вера стала па сутнасці сялянскай верай. Ні феадалы-католікі, ні феадалы-праваслаўныя у унію не пераходзілі. У яе найбольш гвалтоўна заганяліся сяляне, якія складалі ў той час галоўную частку беларусаў. І уніяцкія святары, бачачы, што сяляне не разумеюць ні польскай, ні стараславянскай моваў, вымушаны былі ў набажэнстве міжволі пераходзіць на беларускую мову. Вось чаму уніяцкая вера і па сваёй масавасці і па мове свайго набажэнства неўзабаве стала па сутнасці нацыянальнай верай беларусаў. І таму зразумела, што ў 18 стагоддзі яна падвяргаецца нападам як з боку каталіцтва, так і з боку праваслаўя, якія лічылі яе непаўнацэннай верай. Тым не менш, для каталіцкага касцёла яна, хоць фармальна і падначальвалася рымскаму папу, не прывяла сваіх вернікаў да жаданых мэт. Унія не толькі не садзейнічала акаталічванню і паланізацыі уніятаў, але яшчэ больш выявіла іх нацыянальную адметнасць. Для праваслаўнай царквы, якая з'яўлялася правадніком інтарэсаў Масковіі ў Беларусі, унія была непрымальнай, бо
пазбаўляла расійскі царызм права умешвацца ў справы ВКЛ пад выглядам абароны праваслаўных, бо уніяты хоць і захоўвалі абрады па-праваслаўнаму, але былі падначалены рымскаму папу, а не маскоўскаму мітрапаліту. Вось чаму расійскі царызм, бачачы ва ўніяцтве адну з адметнейшых асаблівасцей беларусаў, адразу пасля захопу Беларусі ў канцы 18 стагоддзя прыступіў да яе ліквідацыі. Значная частка уніятаў была пераведзена ў праваслаўе пры Паўле I, а ў 1839 годзе унія была канчаткова ліквідавана. Як бачна, Берасцейская царкоўная унія была важным і складаным фактам у нашай гісторыі. Нягледзячы на гвалтоўнасць яе ўвядзення, дарэчы, усе рэлігіі ўводзіліся гвалтоўна, у тым ліку і праваслаўе, у якое насельніцтва заганялася, як сведчыць летапіс, мячом і агнём. Унія адыграла станоўчую ролю, бо, стаўшы фактычна нацыянальнай царквой, яна тым самым садзейнічала захаванню і далейшаму развіццю этнічнай адметнасці нашага народа. Заключэнне Берасцейскай царкоўнай уніі з'явілася апошняй нашай важнай падзеяй у 16 стагоддзі, якое вызначылася сваім багатым зместам як устаноўчым, так і ў адмоўным значэнні ў гісторыі Беларусі. З аднаго боку, гэта стагоддзе вызначаецца вышэйшым развіццём нашай дзяржаўнасці, што яскрава падкрэсліваюць статуты 1526, 1566 і 1588 гадоў, якія фактычна былі канстытуцыямі, да ўсяго аднымі з самых дасканалых у тагачаснай Еўропе. У гэты ж час дасягнула свайго найбольшага развіцця і наша старажытная культура, пісьменства і мова, што знайшло сваё ўвасабленне ў дзейнасці Скарыны, Буднага, Цяпінскага, у сотнях тамоў дзяржаўных дакументаў. Всё гэта ёсць тое, чым трэба нам ганарыцца. З другога боку, трэба прызнацца, у гэтым жа стагоддзі быў закладзены грунт для паступовага спаду гэтых дасягненняў. Змарнаваная шматлікімі войнамі, арэнай якіх яна была, наша дзяржава вымушана была пайсці на канчатковае аб'яднанне з Польшчай, пануючыя вярхі якой сталі праводзіць палітыку паглынання нашай дзяржаўнасці, прыніжэння нашага народа, ахайвання яго культуры, выцяснення яго мовы з дзяржаўнага ўжытку. У гэты ж час была сфабрыкавана грубейшая фальсіфікацыя ў пытанні ўтварэння Вялікага княства Літоўскага, якая да непазнавальнасці сказіла, збядніла і прынізіла гісторыю Беларусі перыяду 13-18 стагоддзяў. Всё гэта адмоўнае і вызначала працэс далейшага паступовага палітычнага і культурнага заняпаду Беларусі у 17-18 стагоддзях. Казацкі атрад Налівайкі на Беларусі. Адной з характэрных падзей для Беларусі ў 17 стагоддзі было масавае пранікненне на яе тэрыторыі атрада ўкраінскіх казакоў. Аднак пачатак гэтаму быў закладзены яшчэ ў канцы 16 стагоддзя атрадам Северына Налівайкі. Калі ў дарэвалюцыйнай афіцыйнай гістарыяграфіі гэта паказвалася як барацьба ў абарону праваслаўя, то ў савецкай гістарыяграфіі гэта характарызавалася як выяўленне класавай барацьбы працоўнага народа краіны і Беларусі супроць феадальнага і нацыянальна-рэлігійнага прыгнёту. Адмаўляць як першае, так і другое цалкам нельга. Сапраўды, пры ўсё большым запрыгоньванні сялянства не магло не адчуваць свайго ўсё большага прыгнечання і не абурацца супроць яго.
Гэтак жа сама і палітыка акаталічвання і паланізацыі украінскага і беларускага насельніцтва, якое было пераважна праваслаўным, таксама выклікала супраціўленне. Усё гэта мела месца і ўсё гэта магло клікаць народ на барацьбу. Аднак, перш за ўсё асвятляючы гэта, савецкая гістарыяграфія не заўважала і іншых вельмі істотных момантаў, якія адсоўвалі далёка назад фактар класавай барацьбы, а часам нават і закрэслівалі яго. Найперш не ўлічвалася тое, што ў выніку Люблінскай уніі адбылося канчатковае размежаванне паміж украінскімі і беларускімі землямі. Калі першыя выйшлі са складу Вялікага княства літоўскага і далучыліся да каруны, это значыць непасрэдна падпалі пад уладу Польшчы, то другія засталіся у Вялікім княстве літоўскім, складаючы ў ім галоўную і вызначальную частку. І гэтае палітычнае размежаванне супала з этнічным размежаваннем. Сапраўды, калі насельніцтва Валыні і Кіеўшчыны ўваходзіла ў склад украінскага этнасу, то насельніцтва былога Турава-пінскага княства было ўжо часткай беларускага этнасу. Супадзенне палітычнай мяжы з этнічнай зрабіла яе выключна трывалай, і таму яна захавалася без змен на сённяшні дзень. І хоць украінскія і беларускія землі ўваходзілі ў склад Рэчы Паспалітай, але яны знаходзіліся ў розных частках яе. Таму для ВКЛ казацкія украінскія войскі, якія з'яўляліся на яго тэрыторыі, успрымаліся як варожыя, замежныя, што вымушала яго весці барацьбу з імі. Гэта разам з іншым, як убачым, і выявілася ўжо у 1595 годзе, калі казацкае войска на чале з Севярынам Налівайкам уварвалася на поўдзень і ўсход Беларусі. Украінскае казацтва сфарміравалася ў барацьбе з крымскімі татарамі і туркамі пад сцягам абароны праваслаўя. Цэнтрам казакоў з'яўлялася Запарожская сеч, дзе былі сканцэнтраваны яго галоўныя баявыя сілы, куды ўцякалі тыя, хто не хацеў цярпець няволі і прыгнёту. Сярод іх была значная колькасць і выхадцаў з Беларусі. Польскі ўрад, бачачы ў казацтве важную вайсковую сілу, рашыў падначаліць яго сабе. Дзеля гэтага было прапанавана запісаць у рэестр 6000 казакоў, якім выдавалася плата, што выдзяляла іх як прывілеяваных з агульнай казацкай масы, уносячы тым самым раскол у яе. Адзін час такім рэестравым казаком і быў Налівайка. Выйшаўшы з ліку рэестравых, ён некаторы час служыў у вядомага нам ужо Астроскага, аднаго з самых выдатных абаронцаў праваслаўя ў Рэчы Паспалітай, што, вядома, паўплывала і на Налівайку. Аднак на рашучую барацьбу супроць польска-каталіцкага ўціску яго штурхнула асабістая крыўда, калі ад яго бацькі была адабрана частка зямлі, і ён сам быў збіты да смерці. Пасля паходу з атрадам казаком у Малдавію і Трансільванію Налівайка вярнуўся на радзіму, у правабярэжную краіну, дзе, абапёршыся на незадаволеныя масы гараджан, захапіў горад Луцк. Далейшыя дзеянні Налівайкі былі накіраваны на пагром магнацкіх маёнткаў. Убачыўшы ў гэтым для сябе вялікую пагрозу, урад Рэчы Паспалітай паслаў супроць Налівайкі 7000-ны атрад рэестравых казакоў на чале з гетманам Лабадой. Такім чынам, спроба польскіх вярхоў на раскол казацкай масы дала свае першыя вынікі. Убачыўшы немагчымасць супрацьстаяць такой сіле і ратуючыся ад яе, Налівайка прымае рашэнне адступіць на тэрыторыю Беларусі, што і адбылося ў кастрычніку 1595 года. Як бачым, не імкненне прыйсці на дапамогу беларускаму народу,
а суровая необходность пазбегнуць разгрому прымусіла Налівайку на такі крок. Фактар нечаканасці прынёс на пачатку яму поспех і ў Беларусі. Ён захапіў Петрыкаў, а пасля, бачачы небяспеку наступу Лабады, і Слуцк, які ў той час быў адным з буйнейшых і багацейшых гарадоў Беларусі. Замак яго быў добра ўмацаваны. Як і на Ўкраіне, так і на Беларусі далейшыя дзеянні казакоў выяўляліся ў пагроме маёнткаў феадалаў. Аднак гэта нельга тлумачыць толькі класавай нянавісцю да прыгнятальнікаў. Казакі вызначаліся не толькі адвагай і пагардай да жыцця ў час бою, але і бесклапотнасцю, разгулам і шумнай весялосцю ў час адпачынку. А для задавальнення ўсяго гэтага найбольш падыходзячымі былі багатыя феадальныя маёнткі. Бясспрэчна, што было нямала ахвочых і з ліку мясцовых людзей, якія не хацелі прамінуць магчымасці пажывіцца ў зручны для гэтага момант. Трэба ўлічваць і тое, што ў асяроддзі казакоў было нямала выхадцаў з Беларусі, якія цяпер, апынуўшыся на радзіме, імкнуліся помсціць за нанесеныя ім тут крыўды. Але як і на Ўкраіне, так і на Беларусі атрад Налівайкі не ўступаў у бой з накіраванай супроць яго вайсковай сілай. Урад ВКЛ, як адзначалася вышэй, не мог інакш успрымаць знаходжанне на тэрыторыі яго дзяржавы украінскіх казакоў як уварванне замежнага войска, якое чыніла тут рабаўніцтва. І таму супроць яго было выслана войска, што канцэнтравалася ў раёне Клецка. І калі казакі Налівайкі ўбачылі такую пагрозу, гэтак жа, як і пагрозу з боку украінскіх рэестравых казакоў, што рухаліся на Беларусь, рашылі, не прымаючы бою 27 лістапада 1595 года, пакінуць Слуцк, захапіўшы вялікую колькасць узбраення і ўзяўшы з жыхароў горада багаты выкуп. Заслугоўвае ўвагі тое, што войска Налівайкі пасля гэтага рашыла ісці ў Расію на государова імя. Налівайка добра ведаў, што там яго прыязна прымуць як свайго саюзніка ў барацьбе з агульным ворагам, Рэччу Паспалітай. Адступаючы на Бабруйск і не дайшоўшы да яго, атрад Налівайкі, у якім было 2000 казакоў і шмат узбраення, узятага ў Слуцку, 18 снежня 1595 года захапіў Магілёў. Баркулабаўскі летапіс паказвае такія вынікі гэтай падзеі. Домы, крамы, острог выжгли, домов всех яко 500, а крамов с великими скарбами 400, мещан, бояр, людей учтивых, так мужей, яко и жен детей малых, побили, порубили, попоганили, скарбов теж, незліченных побрали с крамов и домов. Громили яны православные храмы, хоть и лічылі сябе абаронцамі праваслаўнай веры. Наўрад ці можна ўсё гэта называць вызваленчай барацьбой народа, як гэта паказвалася ў савецкай гістарыяграфіі. Вядома, нянавісць народа да сваіх прыгнятальнікаў была, але яна выкарыстоўвалася казакамі Налівайкі ў іх інтарэсах. Знявечыўшы і абрабаваўшы за 2 тыдні Магілёў, казакі пакінулі яго, бачачы пагрозу наступаўшага на іх войска. На буйніцкім полі ім удалося пад прыкрыццём моцнага гарматнага агню адарвацца ад насядаўшага на іх войска палкоўніка Буйвіда і адступіць на поўдзень праз Быхаў, Рагачоў да Рэчыцы, адкуль пайшлі на Петрыкаў. Ім удалося захапіць значную частку поўдня Беларусі з Туравам, Давыдгарадком, Ляхвай, Пінскам, дзе пачалі тварыць шкоду вялікую замкам і панам. І толькі вясной 1596 года казакі Налівайкі пакінулі Беларусь і перайшлі на Валынь. Аднак там пад Лубнамі яны скора пацярпелі паражэнне.
Налівайка яго паплечнікі, выдадзеныя здраднікамі, былі адвезены ў Варшаву, і там пасля жорсткіх катаванняў пакараны смерцю. Як бачым, апроч шкоды тым месцам Беларусі, дзе дзейнічаў атрад Налівайкі, ён нічога не прынёс. Аднаўленне ўсяго разбуранага і абрабаванага ім лягло новым цяжарам на плечы працоўных мас. Такі характар і такія вынікі мелі і далейшыя казацкія ўварванні на Беларусь у 17 стагоддзі. І голад, і паўстанне. У вельмі цяжкіх неспрыяльных абставінах пачалося 17 стагоддзе на Беларусі, што намнога абцяжарыла яго гісторыю гэтага часу. І першым вялікім няшчасцем быў страшэнны голад. У 1601 годзе з прычыны ненармальных метэаралагічных умоў выпаў зусім ранні снег і праляжаў 2 тыдні, калі з палёў не была ўбрана вялікая частка ўраджаю. Выратаваць яго, як снег растаў, з прычыны холаду не ўдалося. Не было ўмоў і для якаснага пасеву азімага жыта. Всё гэта і прывяло ў 1602 годзе да голаду. Вельмі выразную і жудасную карціну гэтага няшчасця падаў летапісец. Людей множество почали мерці, по 5, по 30 в яму хоронили. Хворых, голодных, пухлых, многое множество. Страх видите гневу Божого. Многія жыхары Беларусі разам са сваімі сем'ямі, ратуючыся ад галоднай смерці, ішлі на ніз, это значыць на поўдзень, на Украіну. Стоячы ў каго-небудзь пад вокнамі, яны жаласліва прасілі хлеба. Матухно, зязюліхно, утохно, панюшко, спадарыня. Як бачым, гэта слова не штучна ўтворанае, як часамі сцвярджаецца. Яно спрадвеку ўжывалася нашым народам. Слонце, месяц, звездухно, дай крошку хлеба. Тут же подле ворот будет стоять из рання до обеда и до полудня, так просячи, так же другой под плотом и умрет. Зразумела, што такая трагічная падзея намнога абцяжарвала жыццё народа, што выклікала ў ім незадаволенасць сваім становішчам і штурхала яго на рашучыя дзеянні. Яскравым сведчаннем гэтага з'яўляецца магілёўскае паўстанне 1606-1610 гадоў. Насельніцтва горада, абуранае свавольствам рады, у якую ўваходзілі прадстаўнікі багацеяў, якія ўвесь цяжар падаткаў і павіннасцей перакладалі на нізы, паўдняло паўстанне. Ім кіравала група рамеснікаў на чале са Стахорам Мітковічам. У ратушу ўварваліся паўстанцы, запатрабаваўшы ад рады спыніць яе злоўжыванні. Замест таго, каб выканаць гэта патрабаванне, была спроба арыштаваць кіраўнікоў паўстання, што не ўдалося дзякуючы рашучай падтрымцы народа. 25 чэрвеня 1606 года ратуша была захоплена вялікай масай паўстанцаў, і старая рада разагнана, а замест яе утворана новая рада, у якую ўвайшлі Стахор Мітковіч, Шабельнік Мікіта, Ганчар Міхалка, Шавец Фёдор і іншыя рамеснікі. Як бачым, у Магілёве ўтварылася сапраўды народная ўлада. Калі некаторыя члены старой рады аказалі супраціўленне, яны не былі знішчаны, а пасаджаны ў турму. Магілёўскія падзеі сур'ёзна ўстрывожылі ўлады Рэчы Паспалітай, але задушыць паўстанне ў гэты момант у іх не было патрэбных сіл, паколькі значная частка войска была занята паходам на Маскву. І таму кароль Жыгімонт III звярнуўся да новай рады з лістом, у якім патрабаваў спыніць бунт і падначаліцца старой радзе.
Але гэта было рашуча адхілена. Не мела поспеху і спроба раскалоць новую раду шляхам навязаць ёй патрабаванне пасля заканчэння яе паўнамоцтвам перадаць уладу старой радзе. Эта ўлада існавала на працягу 4 гадоў. Зразумела, без шырокай падтрымкі народа яна б не змагла так доўга пратрымацца. І яна была сапраўды народнай уладай. А менавіта гэта і з'явілася самым небяспечным для тагачасных уладароў дзяржавы, якія разумелі заражальны прыклад існавання такой улады для ўсяго народа. І яны ўсё зрабілі, каб задушыць яе, для чаго ў Магілёў 1610 годзе было паслана войска. Калі паўстанцы за час сваёй улады не забілі ніводнага свайго праціўніка, то з імі расправа была выключна жорсткай. Частка кіраўнікоў паўстання была павешана, частка на доўгія гады пасаджана ў турмы. Магілёўскае паўстанне 1606-1610 гадоў яркае сведчанне непрымірымасці нашага народа да сваіх прыгнятальнікаў, яго здольнасці самастойна змагацца за сваё вызваленне і браць уладу ў свае рукі, не прыбягаючы да грубага гвалту і забойстваў. І ў гэтым карэннае адрозненне магілёўскіх падзей ад казацкіх уварванняў на Беларусь. Пашырэнне і ўмацаванне царкоўнай уніі. Менавіта ў самым пачатку 17 стагоддзя, пасля смерці першага уніяцкага мітрапаліта Рагозы, які не вызначаўся асаблівым імкненнем ва ўмацаванні царкоўнай уніі, на яго месца стаў Іпацій Пацей. І з яго пачалося ўзмоцненае укараненне яе. Ён адразу прад'явіў патрабаванне да ўсяго праваслаўнага духавенства неадкладна пераходзіць у унію, адначасова пагражаючы суровым судом тым, хто будзе ухіляцца ад гэтага. А такія сапраўды былі, і супроць іх пачаліся ганенні. Так не толькі быў выдалены з Віленскага святадухаўскага манастыра за свае прамовы супроць уніі з Ізаніяй, але і сам манастыр зачынены. Такі ж лёс напаткаў і Супральскі манастыр, а таксама шмат праваслаўных цэркваў. Такімі ж гвалтоўнымі мерамі, як і Пацей, у пашырэнні уніі вызначаўся і Ісафат Кунцэвіч. Хоць нарадзіўся ён у сям'і шаўца ва Ўладзіміры Валынскім, аднак рана апынуўся ў Вільні, і ўсё яго далейшае жыццё і дзейнасць звязаны з Беларусю. Працуючы ў краме аднаго купца, ён часта наведваў Свята-Троіцкі манастыр. І калі гэты апошні быў пераданы уніятам, Кунцэвіч таксама перайшоў у унію і, стаўшы манахаў, змяніў сваё імя Іван на Іасафат. І з гэтага часу ён становіцца рашучым прапаведнікам уніі. Яго старанні былі заўважаны, і ён прызначаецца на розныя духоўныя пасады. У 1617 годзе ён становіцца уніяцкім біскупам у Полацку, дзе асабліва разгарнулася яго дзейнасць на пашырэнне уніяцтва. Вядома ж, все яго неадкладныя патрабаванні да праваслаўных святароў пераходзіць у унію і пераводзіць туды сваю паству не маглі не выклікаць гневу з боку праваслаўнага насельніцтва, што і прывяло ў 1623 годзе да забойства Кунцэвіча ў Віцебску. Але ўсё зробленае Пацеем і Кунцэвічам гвалтоўнымі жорсткімі мерамі не мела шчыльнай сувязі паміж сабой, было раз'яднаным і таму патрабавала унутранага з'яднання. Вось гэта справа і выпала на долю наступнага уніяцкага мітрапаліта Вільяміна Руцкога, які заняў гэту пасаду пасля смерці Пацея ў 1613 годзе. Руцкі быў сынам маскоўскага ваяводы, які ў 1568 годзе, пасля паражэння ў бітве на рацэ Уле,
перайшоў на жыццё у Вялікае княства Літоўскае. Руцкі спачатку папаў пад уплыў езуітаў, якія ўбачылі ў ім адоранага вялікім розумам чалавека. Па іх ініцыятыве ён быў пасланы ў Рым, дзе ў грэцкай калегіі і атрымаў высокую адукацыю. Пасля, вярнуўшыся ў 1605 годзе ў Вільню, прыняў манаскі чын. Скора ён узначаліў святадухаўскі манастыр, які к гэтаму часу стаў уніяцкім, а таксама уніяцкую школу і уніяцкае брацтва. Галоўная заслуга Руцкога як уніяцкага мітрапаліта – стварэнне ім базыльянскага ордэна. Раней у Вялікім княстве Літоўскім праваслаўныя манастыры, якія дзейнічалі па статуце святога Васіля, былі незалежнымі адзін ад другога і падначальваліся свайму ігумену ці епархіяльнаму епіскапу. Усе яны к гэтаму часу сталі уніяцкімі. І вось Руцкі у 1617 годзе склікаў на з'езд усіх ігуменаў гэтых манастыроў з мэтай аб'яднаць іх у адзінае манаскае брацтва пад назвай Ордэн базыльянаў, які б кіраваўся асобным протаархімандрытам ці генералам разам з яго 4 памочнікамі-асістэнтамі. Ордэн не падначальваўся мітрапалітам і біскупам, а толькі кіраваўся распараджэннямі рымскага папы. Абавязковай умовай для атрымання кіруючай пасады ў базыльянаў была наяўнасць адукацыі ў езуіцкіх навучальных установах. У абавязкі базыльянаў ўваходзіла і выхаванне уніяцкай моладзі. Бясспрэчна, што з утварэннем базыльянскага ордэна уніяцкая царква значна ўмацавалася. Это давало ёй магчымасць прыцягваць да сябе большую частку вернікаў і тым самым станавіцца самай масавай і вядучай на Беларусі царквой. Давала і магчымасць яе мітрапалітам разумець сваё асобае вядучае месца ў рэлігійным жыцці, што было грунтам для іх самастойнасці. Пасля Руцкога, які памёр у 1637 годзе, было яшчэ 13 мітрапалітаў, якія, за вельмі рэдкім выключэннем, вызначаліся сваёй памяркоўнасцю, адсутнасцю фанатызму. Ужо раней адзначалася, што уніяцкая царква на Беларусі была пераважна мужыцкай, паколькі асноўная маса яе вернікаў складалася з сялян. І гэта прымушала яе святароў пры намажэнстве пераходзіць на беларускую мову. Дык вось, беларускай мовы не цураліся і уніяцкія мітрапаліты і выступалі на ёй са сваімі прамовамі. Менавіта ва ўмовах уніяцкай царквы наша мова найперш стала набываць сваю сучасную назву – беларуская. У дзяржаўнай практыцы Вялікага княства Літоўскае яна, як правіла, называлася рускай, што мы бачым у статуце 1588 года. А ў практыцы уніяцкай царквы яна стала называцца беларускай. Так, калі у 1624 годзе ў Полацку праходзіла ўшанаванне Кунцэвіча як блажэннага, якім абвясціў яго рымскі папа, то на гэтай урачыстасці побач з прамовамі на лацінскай і польскай мовай гучалі прамовы на беларускай. Всё гэта сведчыла аб тым, што уніяцкая царква набывала значэнне беларускай нацыянальнай царквы. Ілжэ-Дмітрый I «Вайна Польшчы з Расіяй». На пачатак 17 стагоддзя прыпадаюць і падзеі, звязаныя з імёнамі Ілжэ-Дмітрыяў I і II. Мы не будзем падрабязна разглядаць іх, бо яны галоўным чынам звязаны з Расіяй, у гісторыю якой яны ўвайшлі як смутны час. Для нас толькі важна падкрэсліць тое, што ў гэтых варунках было звязана з Беларуссю.
Першы Лжэдмітрый быў беглы манах Григорый Атреп'яў. Па некаторых звестках яго продкі перасяліліся ў Расію з Беларусі. З'явіўшыся ў Польшчы, ён выдаваў сябе за царэвіча Дмітрия Івановича, што нібыта цудам выратаваўся ад забойства ў 1601 годзе і таму меў законнае права на заняцце маскоўскага царскага пасада. Зразумела, што гэта было выкарыстана польскімі магнатамі ў сваіх мэтах. І Лжэдмітрый I абяцаў ім у ліку іншага пры ўступленні на царскі пасад аддаць смаленскую і северскія землі, а ажаніўшыся з Марынай Мнішак, аддаць ёй у Вена, Новгарад і Пскоў. Як ужо адзначалася, за гэтыя землі вёў вайну і Стэфан Баторый, які ў свой час прэтэндаваў Полацк. Тады польскія вярхі адмоўна ставіліся да гэтай спробы свайго караля, бо бачылі выключныя цяжкасці для заваявання гэтых тэрыторый. Цяпер жа для польскіх магнатаў адкрывалася больш лёгкая магчымасць для авалодання гэтымі землямі. Варта толькі пасадзіць на маскоўскі пасад і Лжэдмітрыя, і ён здзейсніць сваё абяцанне. Ёсць некаторыя звесткі, што Лжэдмітрый I сустракаўся і з Львом Сапегам. Апошні, з'яўляючыся канцлерам Вялікага княства Літоўскага, яшчэ ў большай ступені быў зацікаўлены ў вяртанні гэтых земляў, якія б непасрэдна былі б уключаны ў склад яго дзяржавы. Сапега быў і асабіста зацікаўлены ў вяртанні смаленскай зямлі, дзе меліся яго ўласныя ўладанні. Таму зразумела, чаму ў складзе войскаў, якія ішлі на Маскву дзеля падтрымкі Лжэдмітрыя I, былі і беларускія войскі. Аднак, дасягнуўшы сваёй мэты, Лжэдмітрый I не спяшаўся рабіць тэрытарыяльныя ўступкі Рэчы Паспалітай, што побач з іншымі прычынамі і прывяло яго да пагібелі ў 1606 годзе. З Беларусю звязана і асоба Лжэдмітрыя II, адкуль ён нібыта быў родам. Па адных звестках ён з'яўляўся настаўнікам з Магілёва, па другіх сынам папа, настаўнікам са Шклова. Ён выдаваў сябе за Лжэдмітрыя I, якому ўдалося выратавацца ў час паўстання 1606 года. Як авантура Лжэдмітрыя I, так і яго авантура закончылася паражэннем, і ён быў забіты ў 1610 годзе. Барацьба Польшчы з Расіяй не закончылася выгнаннем палякаў з Масквы ў 1612 годзе. Так, польска-казацкі атрад пад началам Лісоўскага даходзіў нават да Ржэва, але ў 1616 годзе быў канчаткова разбіты князем Пажарскім. А ў 1617-18 годах польскі каралевіч Уладыслаў, які быў пры Лжэдмітрыі II аб'яўлены маскоўскім царом, зрабіў спробу авалодаць Масквой і, рухаючыся праз Вязьму, дайшоў да яе. Яго саюзнікам быў украінскі гетман Сагайдачны, які ішоў са сваім войскам з поўдня. Аднак на абарону Масквы было мабілізавана ўсё здольнае насельніцтва, і Уладыслаў пацярпеў паражэнне. 1 снежня 1618 года недалёка ад Масквы у вёсцы Дэўліня было заключана перамір'е на 14 з паловай гадоў. Змарнаваная бясконцымі войнамі і ўнутранымі хваляваннямі Масква адмаўлялася ад Смаленска, Чарнігава і Новгарада Северскага і іх земляў на карысць Рэчы Паспалітай. Трэба адзначыць, што калі дзве апошнія былі аддадзены пад уладу непасрэдна Польшчы, то першая ўвайшла ў склад Вялікага княства Літоўскага. Такім чынам, праз 104 гады Смаленск, гэты спрадвечна крывіцкі горад, быў зноў вернуты Беларусі. Аднак дуэлінскае перамір'е не задавальняла ні адзін, ні другі бок.
Рэч Паспалітая імкнулася да яшчэ большага захопу земляў Расіі. Нельга не адзначыць зацікаўленасці Ватыкана і езуітаў, якія ў мэтах далейшага пранікнення каталіцызму на ўсход штурхалі Польшчу на вайну з Масквой. Апошняя, ў сваю чаргу, незадаволеная дуэлінскім перамір'ем, імкнулася вярнуць сабе страчанае ў выніку яго. І таму паступова рыхтавалася да вайну, якую распачала ў 1632 годзе. Яе паскорыла смерць караля Жыгімонта III, месца якога на пасадзе Рэчы Паспалітай меўся заняць яго сын Уладыслаў. А ён, як вядома, у час Ілжэ-Дмітрыя II быў аб'яўлены маскоўскім царом, ад чаго не адмаўляўся і зараз. Всё гэта выклікала неспакой у Маскве, і яна ў жніўню 1632 года пачала вайсковыя дзеянні, якія на пачатку былі паспяховымі. Аднак імкненне адваяваць Смаленск не прынесла поспеху. Вясной 1633 года сюды са сваёй арміяй прыйшоў Уладыслаў, які к гэтаму часу быў ужо абраны каралём Рэчы Паспалітай. Маскоўскія войскі былі акружаны і выведзены са стану актыўных дзеянняў. Не мела поспеху і спроба Масквы летам 1633 года заваяваць Полацк. Яе войскі наблізіліся да гэтага горада з боку Вялікіх Лукаў. Захапіўшы Запалоцце, ім не ўдалося захапіць верхні замак, і яны адступілі, спаліўшы горад 9 ліпеня 1633 года. Гэта няўдача і здача рускага войска пад Смаленскам і прывялі да заканчэння вайны з боку Масквы. Рэч Паспалітая таксама не змагла прадаўжаць яе, паколькі навісла над ёй пагроза з боку Турцыі. У выніку гэтага быў заключаны ў чэрвені 1634 года паляноўскі мір, які фактычна замацоўваў дуэлінскае перамір'е. Адзінае новае ў ім было тое, што паводле яго Уладыслаў IV адмаўляўся ад тытула рускага цара. Няма чаго гаварыць аб тых вялікіх стратах, якія панесла Беларусь у выніку гэтых польска-рускіх войнаў. Па ёй праходзілі войскі, якія рухаліся на Маскву, у іх складзе значная частка была і беларускіх войскаў, што прыводзіла да вялікіх матэрыяльных і людскіх стратаў. 2 дзесяцігоддзі працягваўся мір паміж Рэччу Паспалітай і Масквой. За гэты час Масква рыхтавалася да новай вайны, што і дало ёй магчымасць вярнуць сабе страчанае. Казацкія атрады Богдана Хмельніцкага на Беларусі. Мірнае жыццё Беларусі было зноў перарвана ў сярэдзіне 17 стагоддзя. Найперш штуршком для гэтага з'явілася нацыянальна-вызваленчая барацьба ўкраінскага народа, якая пачалася ў 1648 годзе пад кіраўніцтвам Богдана Хмельніцкага. Яго паўстанцкая армія ў маі 1648 года атрымала бліскучыя перамогі над польскімі войскамі пад Жоўтымі водамі і Корсунем. Поспеху вызваленчай барацьбы на Ўкраіне садзейнічала і тое, што вярхі Рэчы Паспалітай пасля смерці караля Уладыслава IV былі занятыя зацятай барацьбой розных груповак за выбранне на каралеўскі пасад свайго стаўленіка. Каб не даць магчымасці польскаму войску нанесці ўдар па паўстанцах з паўночнага боку, у Беларусь пад выглядам гандляроў, жабракоў, манахаў прыходзяць пасланцы ад Хмельніцкага з заклікам пачаць вызваленчую барацьбу супроць польскага ўціску. А неўзабаве на поўдні Беларусі з'яўляюцца і казацкія атрады. Аднак іх дзеянні, як і дзеянні ў свой час атрада Налівайкі, насілі часовы характар.
Паказальны ў гэтых адносінах першы ўжо казацкі загон, які прыбыў на Беларусь пад кіраўніцтвам Галавацкага. Руйнуючы маёнткі ў раёнах Брагіна, Лоева, Гомеля, ён рушыў на Старадуб, адкуль вярнуўся на ўкраіну. Услед за гэтым загонам на Беларусі з'явіўся і шэраг іншых, якімі кіравалі Нябаба, Крывашапка, Мікуліцкі, Гаркуша, Сакалоўскі і іншыя. І іх дзейнасць, як і дзейнасць казакоў Галавацкага, выяўлялася найперш у руйнаванні маёнткаў. Па прыкладзе казакоў барацьбу ўцягвалася і мясцовае беларускае насельніцтва. Летапісец паказаў, як найбольш абяздоленыя сацыяльныя групы найперш прымыкалі да паўстанцаў. На той час туга великая людям всякого стану значным была, а найбольш от гультяйства, то есть от броварников, винников, могильников, наймитов, пастухов. Аднак дзейнасць казакоў насіла разрознены характар. Іх поспехі ў паасобных месцах з'яўляліся часовымі, як гэта было ў раёнах Рэчыцы, Мазыра, Турава, Пінска, Новагародка, Слоніма, Бярэсця, Бабруйска. Супроць паўстанцаў былі кінуты адборныя вайсковыя сілы пад камандай Ельскага, Мірскага, Паца, Радзівіла і іншых. Ім удалося на працягу канца 1648, пачатку 1649 года пагасіць казацкія паўстанні. Удзельнікі іх караліся выключна жорстка, як гэта было ў Пінску, Бабруйску, Тураве. Асабліва бязлітасна распраўляліся з кіраўнікамі паўстанцаў, якія траплялі ў палон. Так у Мазыры быў скінуты з вежы на абледзянелыя каменні Мхненка, а ў Бабруйску быў пасаджаны на кол пад Дубскі. Каб надалей ухіліць небяспеку казацкіх атрадаў з Украіны, спецыяльна сабранае войска пад камандаваннем Януша Радзівіла ў студзені 1649 года, рухаючыся з захаду на ўсход уздоўж левага берага Прыпяці ў напрамку Пінск, Тураў, Мазыр, Рэчыца, умацоўвала паўднёвую мяжу Беларусі. Аднак вясной 1649 года Хмельніцкі пасылае на Беларусь 3000-ны атрад казакоў на чале з Галотам, якому ўдалося прарвацца праз Прыпяць у паўднёвыя раёны Беларусі. І ўсё ж, нягледзячы на першую перамогу над войскам Радзівіла, гэты атрад быў разгромлены, а Галота, які паранены трапіў у палон, быў жорстка закатаваны. У канцы чэрвеня 1649 года Хмельніцкі, які ў гэты час зноў узнавіў вайсковыя дзеянні супроць Польшчы, пасылае на Беларусь 6000-ны казацкі атрад, які ўзначальвалі Падбайла і Гаркуша. Ён умацаваўся паміж Сожам і Дняпром, куды з часткай свайго войска рушыў Радзівіл, каб разграміць казакоў. Але з тылу ён быў атакаваны новым казацкім атрадам Міхаіла Крычэўскага. Хоць войска Радзівіла і панесла значныя страты, але яму ўдалося перамагчы казацкія сілы. Цікава адзначыць, што Радзівіл угаворваў Крычэўскага, які папаў у палон, перайсці на яго бок. Аднак той не паддаўся на ўгаворы і, ведаючы, што яго чакае лютая смерць, скончыў жыццё самагубствам, стукнуўшыся галавой аб кола воза. З падпісаннем Хмельніцкім у жніўні 1649 года з Польшчай збораўскага міру вайсковыя дзеянні на ўкраіне часова спыніліся, а гэта дало магчымасць Радзівілу канчаткова разграміць рэшткі казацкіх атрадаў, якія знаходзіліся ў раёне Лоева. Пасля гэтага ён узяў кірунак на ўкраіну. Яго наступленне не мог стрымаць высланы Хмельніцкім 15-000-ны атрад палкоўніка Марціна Нябабы. Ён быў разбіты ў раёне Лоеўскай пераправы з вялікімі ахвярамі, у ліку якіх быў і сам Нябаба.
Паражэнне войскаў Хмельніцкага пад Берасцечкам у 1651 годзе дало магчымасць Радзівілу авалодаць Кіевам. Як бачым, Радзівілу, хоць і з вялікімі цяжкасцямі, ўсё ж удалося не толькі перамагчы шматліцкія казацкія ўварванні на Беларусь, але і прарвацца на Украіну, захапіць Кіеў. І гэтыя яго дзеянні не былі вынікам яго саюза з Польшчай у барацьбе з Хмельніцкім. Якраз наадварот, Радзівіл быў праціўнікам польскага ўплыву і каталіцтва ў Вялікім княстве літоўскім і таму дзейнічаў самастойна ў інтарэсах сваёй дзяржавы. Не выключана, што яго прарыў на Украіну быў прадыктаваны імкненнем зноў вярнуць яе землі у Вялікае княства літоўскае, у складзе якога яны былі да Люблінскай уніі. У 1654 годзе барацьба Хмельніцкага з Польшчай закончылася аб'яднаннем Украіны з Расіяй. Здавалася б, што разам з гэтым наступіць мір і на Беларусі. Аднак гэтага не адбылося, яна зноў стала арэнай працяглай і жорсткай вайны. Пачатак патопу. Гісторыя Беларусі – гэта найперш гісторыя войнаў, пры гэтым самых крывавых і разбуральных. Цяжка пералічыць іх з-за вялікай колькасці на нашай зямлі. Вось і зараз не паспеў наш народ акрыяць ад Лівонскай вайны, доўгай і пакутнай, як зноў трапіў пад агонь яшчэ больш знішчальнай вайны, якая ўвайшла ў гісторыю пад назвай руска-польскай вайны 1664-1667 гадоў. Фактычна вайсковыя дзеянні з казацкімі атрадамі працягваліся з 1648 года, аднак у 1654 пачаўся сапраўдны вайсковы патоп, які хлынуў на Беларусь з розных бакоў. Адразу пасля аб'яднання Украіны з Расіяй у 1654 годзе для Масквы адкрылася магчымасць ажыццяўлення сваёй запаветнай мары. Аб'яднаць пад сваёй уладай усе ўсходнеславянскія землі, не падначаленай з якіх была толькі Беларусь. І калі Украіна аб'ядналася з Масковіяй добраахвотна, то Беларусь трэба было заваёўваць, што і стала галоўнай прычынай гэтай вайны. Ужо восенню 1653 года разарваны дыпламатычныя адносіны з Рэччу Паспалітай з прычыны таго, што апошняя, маўляў, парушала ранейшыя дамовы з Масквой. А гэта азначала непазбежнасць вайны. І што важна адзначыць, план яе пачатку і далейшага ходу царскаму ўраду падказаў Хмельніцкі в сваёй грамаце ад 17 мая 1654 года. У ёй гаварылася аб неабходнасці шчыльнага ўзаемадзеяння рускіх і ўкраінскіх войскаў. Калі першыя будуць наступаць з усходу, то другія з поўдня. Адразу пачалася ўзмоцненая падрыхтоўка да вайны. Шэраг дакументаў сведчыць, што насельніцтва паасобных земляў Беларусі, асабліва пагранічных з Расіяй, чакала прыходу маскоўскіх войскаў як сваіх вызваліцеляў. Не выключана, што гэта было арганізавана агентамі Масквы, бо ва асяроддзі цёмных і забітых мас народа жывуць ілюзорныя надзеі на добрага цара, які прынясе вызваленне. Са свайго боку і царскі ўрад рабіў усё, каб падтрымаць гэтыя дарэмныя чаканні, даючы распараджэнні сваім ваяводам не крыўдзіць тых беларусаў, якія не будуць аказваць супраціўленне рускаму войску. Ведаючы аб падрыхтоўцы вайны з боку Масквы, палявы гетман Вялікага княства літоўскага Януш Радзівіл выдае 16 лютага 1654 года універсал ваяводам аб прывядзенні войскаў пад Оршай у баявую гатоўнасць. Вайна пачалася ў сярэдзіне мая
1654 года з боку Масквы, калі яе войскі пад камандаваннем Шараметьева накіраваліся на Невель і гарады, размешчаныя на заходняй Двіне. Сам жа цар Алексей Михайлович узначаліў цэнтральную групоўку войскаў, якая ўзяла в аблогу Смаленск. З боку Бранска кірункам на Мсціслаўскае воеводства рушылі войскі пад началам Трубецкога. З поўдня на Беларусь выйшла 30 000 казакоў, пасланых Хмельніцкім пад камандай Залатарэнкі, якія рухаліся на поўнач уздоўж Дняпра ў кірунку Гомеля, Прапойска, Старога Быхава. Як бачым, тэрыторыя Беларусі была абкладзена і з фронту, і з флангаў, што давала рускім войскам магчымасць захапіць умацаванні па заходняй Двіне і Дняпры і, абапіраючыся на першы поспех, прасоўвацца далей на захад. Гэтаму забяспечвала поспех і тое, што сілы Польшчы і ВКЛ былі тут непараўнальна слабымі. 10-тысячнае войска Радзівіла, якое знаходзілася пад Оршай, не магло прыйсці на дапамогу абложанаму рускімі войскамі Смаленску. Не мела поспеху спроба Радзівіла сабраць павятовыя апалчэнні з мясцовай шляхты, якая тут лічылася ў дастатковай колькасці, каб намнога ўзмацніць войска. Аднак яна тут з асаблівай выразнасцю паказала сваю карыслівасць. Будучы пад уладай Польшчы, шляхта Вялікага княства Літоўскага змагалася за наданне ёй прывілеяў польскай шляхты, чым яна асабліва даражыла. Аднак цяпер, бачачы наступленне маскоўскіх войскаў і баючыся, апынуўшыся пад рускай уладай, страціць свае ранейшыя правы, яна ўхілялася ад уступлення ў армію, каб бараніць айчыну. Трэба ўлічваць, што цар Алексей Михайлович загадаў прымаць на вайсковую службу тых беларусаў, якія захочуць яму служыць. Ён нават дазваляў фарміраваць асобныя атрады з беларусаў у складзе яго войскаў. Як пакажуць далейшыя падзеі, шляхта шэрагу мясцовасцей Беларусі, занятых маскоўскімі войскамі, звярталася да новых уладароў аб захаванні старых ці наданні ёй новых прывілеяў. Як бачым, у гэты цяжкі для радзімы час яе феадалы клапаціліся перш за ўсё пра свае выгоды, гатовыя служыць за іх чарговаму гаспадару. У свой час Янка Купала добра ахарактарызаваў іх паводзіны, адзначыўшы, што людзі лепшыя, як зблудшая аўца, той за маскоўскім, іншы за варшаўскім раем, за шляхецкія адзнакі або за царскія чыны плылі ў чужыншчыну сляпой паводкай. Менавіта з прычыны малалікасці войска ВКЛ і дало магчымасць рускім войскам імкліва развіваць наступленне. Ужо ў ліпені 1654 года ім удалося авалодаць Полацкам, Десной, Друяй і іншымі гарадамі. А ў маі-чэрвені 1654 года казакі Залатарэнкі, якіх было 20 000, захапілі гарады Гомель, Чачэрск, Новы Быхаў і падышлі да Старога Быхава. Аднак там, дзе былі больш-менш моцныя гарнізоны, поспех рускіх войскаў быў больш стрыманы. Толькі праз 3 месяцы аблогі, 18 верасня, быў захоплены Смаленск. За здачу яго ваявода Піліп Абуховіч падвергся суроваму і здзекліваму асуджэнню ў літаратурным творы «Ліст да Абуховіча». І толькі 18 лістапада здаўся Віцебск. Аблогі і ўзяцце рускімі войскамі гарадоў Беларусі суправаджаліся іх разбурэннем, спусташэннем, вынішчэннем і паланеннем насельніцтва. У гэтых адносінах паказальны лёс Мсціслаўля, аднаго з першых захопленых беларускіх гарадоў. Калі сам горад быў захоплены параўнаўча лёгка, то яго замак, у якім хаваліся ад небяспекі многія жыхары ваяводства, доўга не здаваўся.
І толькі прадпрыняўшы прыступ за прыступам з дапамогай моцнага артылерійскага агню, замак быў захоплены. І як вынік гэтага насельнікаў розных станаў, шляхты, мяшчан, яўрэяў, простых людзей на смерць секлі, а калі сярод трупаў знаходзілі жывых, то іх бралі ў палон і вялі ў Маскву. Такі ж лёс падзялілі і іншыя беларускія гарады. Захоп у палон жыхароў Беларусі і вывад іх у Расію быў найважнейшай мэтай расійскага ўрада. Так, летам 1655 года атрад Валконскага, абрабаваўшы і спаліўшы Тураў, Давыдгарадок, Столін, Пінск, вывеў дзесяткі тысяч сялян і гараджан у Расію. Асаблівы клопат выяўляўся ў паляванні на таленавітых майстроў, якіх, узяўшы ў палон, выкарыстоўвалі ў Маскве. Так, напрыклад, было з рэзчыкам Арсенем, які з 20 сваімі землякамі упрыгожыў беларускай рэззю Крэмль і Каломенскі палац. Пераехаў у Маскву і Сімеон Полацкі, які, дзякуючы сваёй выключнай таленавітасці і адукаванасці, всебакова ўзбагаціў рускую культуру. Хто ж ён, Паклонскі? Падзеі гэтай вайны з асаблівай яскравасцю выявілі факт замацавання за ўсходняй часткай нашай зямлі назвы Беларусь. Яна шырока ўжываецца ў дзяржаўных дакументах таго часу. Гэта назва паступова пачала пашырацца на захад нашай зямлі, выціскаючы адтуль назву Літва, якая канчаткова ў пачатку 20 стагоддзя перайшла на тэрыторыю сучаснай Літвы. На жаль, гэта вельмі важная акалічнасць не ўлічвалася, ды і зараз не ўлічваецца шэрагам даследчыкаў, і таму ўсё, што насіла назву Літва ў мінулым, цалкам адносіцца да сучаснай Літвы. Все гэта паказвае, што назва Беларусь з'яўляецца спадкаемніцай усяго ранейшага, што знаходзілася пад назвай Літва. Паказальна і тое, што ў гэты час атрымаў пашырэнне і тэрмін «беларускае пісьмо», што і зразумела. Будучы на працягу стагоддзяў дзяржаўнай мовай Вялікага княства Літоўскага, яна канчаткова выкрышталізавалася у высокаразвітую і ў гэтай якасці атрымала ўсеагульнае прызнанне і таму шырока ўжывалася ў афіцыйнай перапісцы, пра што сведчаць шматлікія дзяржаўныя дакументы, у якіх адзначана, што яны выкананы беларускім пісьмом. Ім карысталіся жыхары беларускіх гарадоў нават пры звароце да маскоўскага цара. Заслугоўвае асаблівай увагі тое, што беларускае пісьмо ўжывалі Хмельніцкі і наказны казацкі гетман Залатарэнка. І ці можна гаварыць пасля гэтага, што дзяржаўнай у ВКЛ была украінска-беларуская мова, як сцвярджаецца ў некаторых даследаваннях, калі нават тагачасныя украінскія лідары карысталіся не украінскім, а беларускім пісьмом. Канчатковае замацаванне за ўсходам нашай дзяржавы назвы Беларусь пацвярджаецца і з'яўленнем нашых першых дзеячаў, якія ўсведамлялі сябе як беларусы і былі абаронцамі інтарэсаў сваёй зямлі. Першым з іх і быў Канстантін. Ён часамі ў сваіх лістах называў сябе косткам Паклонскі. У савецкай гістарыяграфіі ён паказваўся як авантурыст і здраднік. І сапраўды, шэраг яго дзеянняў на першы погляд як бы пацвярджаюць гэту характарыстыку. Аднак тут не ўлічваліся канкрэтныя гістарычныя абставіны таго часу, якія дыктавалі неабходнасць такіх ці іншых крокаў дзейнасці Паклонскага. З'яўляючыся шляхціцам і будучы жыхаром Магілёва, ён у пачатку вайны ўзначаліў тую частку насельніцтва горада, якая гатова была добраахвотна здаць свой горад рускаму войску, якое сходу не ўзяло яго. Але прыхільнікі Паклонскага былі ў меншасці, і таму на яго глядзелі як на здрадніка і мяцежніка.
І з некалькімі сваімі прыхільнікамі ён пакідае Магілёў, звязваецца з казакамі, якія адсылаюць яго да Хмельніцкага, па парадзе якога ён накіроўваецца ў Маскву да цара Алексея Михайловича. Прыязна прыняты ім, Паклонскі, атрымаўшы ад цара тытул палкоўніка і каштоўныя падарункі, абавязваецца працягваць магілёўцаў да падуладнасці рускай дзяржаве. Яму таксама быў дадзены дазвол на стварэнне палка з мясцовай шляхты і служывых людзей. Вярнуўшыся таемна ў Магілёў, Паклонскі беспаспяхова імкнуўся схіліць гараджан да добраахвотнай здачы царскаму войску, і тады ён, з'явіўшыся ў Чавусах, пачынае фарміраваць свой полк са шляхты, гараджан і сялян. Сабраўшы досыць значнае 6000-е войска, Паклонскі з ім падышоў да Магілёва, размясціўшыся недалёка ад яго лагерам. Злучанымі сіламі рускіх войскаў ваяводы Воіекава, казацкага палка Залатарэнкі і палка Паклонскага 24 жніўня 1654 года Магілёў быў захоплены. Маскоўскі ўрад міласціва захаваў за магілёўцамі ўсе іх ранейшыя правы і прывілеі, у тым ліку і магдэбургскае права. Між іншым, ім было замацавана і права насіць адзенне па даўнім звычаі, а гэта значыць, што магілёўцы цанілі свае народныя асаблівасці. Вся шляхта, якая прызнала сябе падданымі цару, таксама захавала ўсе свае ранейшыя правы. Не быў абыдзены царскай міласцю і сам Паклонскі. Яму ў часовае карыстанне быў аддадзены Магілёў з Чавускім паветам, што і стала асновай яго палкавой адміністрацыйна-тэрытарыяльнай адзінкі. Аднак Паклонскі не здаволіўся толькі гэтым і стаў пашыраць тэрыторыю свайго кіравання, імкнучыся падначаліць сабе ўсё беларускае Падняпроўе, гэта значыць тэрыторыю, якая ў той час і называлася Беларуссю. Адсюль зразумела, чаму Паклонскі стаў называць сябе палкоўнікам беларускім. Да пачатку восені 1654 года наступальныя дзеянні рускіх войскаў спыніліся, што дало магчымасць войскам ВКЛ на чале з Радзівілам пайсці ў контрнаступленне. Казакі Залатарэнкі пад пагрозай далейшага націску Радзівіла адышлі да Новага Быхава. І вось тут менавіта і выяўляецца ўся сутнасць дзейнасці Паклонскага. Ён не столькі імкнуўся, каб аддаць Магілёў і ўсё беларускае Падняпроўе рускай уладзе, колькі выкарыстаць яе як рэальную сілу ў падначаленні сабе гэтай тэрыторыі. І ён, як мы бачым, дасягнуў гэтага. Хоць ён у сваіх зваротах да цара называў сябе яго падданым і халопам, аднак усё гэта, як паказалі далейшыя падзеі, было толькі прыкрыццём яго сапраўдных намераў. Праўда, іх спярша заўважыў не цар, а казацкі гетман Залатарэнка. Калі яго атрады раней падначальвалі паўднёва-ўсходнія гарады Беларусі, то на тэрыторыі Магілёўскага павета казакі ўбачылі для сябе перашкоду, бо тут існавала ўжо самастойная адміністрацыйна-тэрытарыяльная арганізацыя на чале з Паклонскім. Яна мела сваё значнае войска і таму магла абараняць свае інтарэсы. У гэты ж час з выключнай выразнасцю выявіліся і сапраўдныя мэты ўкраінскага казацтва, як у ранейшых яго ўварваннях на Беларусь, так і зараз у гэтай вайне. Менавіта казакі уступілі ў яе не для таго, каб дапамагчы Маскве захапіць беларускія землі, а каб далучыць іх да сябе. Войска Залатарэнкі так затрымлівалася каля абложаных ім беларускіх гарадоў, бо патрабавала іх, каб яны здаваліся не на імя цара,
А ім, убачыўшы варожыя адносіны да сваіх казакоў з боку Паклонскага, Залатарэнка звяртаецца са скаргай на яго да маскоўскага цара. У сваім лісце ён паведамляў, як Паклонскі з хоругвямі, с бубнами, наехав на села, казаков запорожских одних убито, мужиков казнил, а иные нет где подевались. Хоць Залатарэнка і мог перабольшваць жах учынкаў войска Паклонскага, але яскрава бачна непрымірымасць апошняга да спроб казакоў мацавацца і ў магілёўскім павеце. Трэба думаць, што супярэчнасці паміж паклонскімі казакамі не засмучалі, а радавалі маскоўскую ўладу, бо ў гэтым яна бачыла аслабленне аднаго і другога боку, што адкрывала менавіта ёй упэўненасць ва ўстанаўленні тут свайго поўнага панавання. Паклонскі па-ранейшаму трымае сувязь з Масквой. Так яшчэ ў пачатку студзеня 1655 года ён звяртаецца да цара па дапамогу войскам, каб ваяваць супроць Сапегі. І Алексей Михайлович абяцаў яму падтрымку. В сярэдзіне студзеня ён з такой жа просьбай звярнуўся да баярына Батурліна, адначасова скардзячыся на Залатарэнку, які не дапамагае яму. Але ўсё гэта відавочна было толькі прыкрыццём для яго рашучага пераходу на бок Вялікага княства Літоўскага. Ён ужо ў гэты час зносіцца з Радзівілам, войскі якога і Гаснеўскага, перайшоўшы ў наступленне, ўзялі Оршу, Копысь, Дубровна і знялі аблогу са Старога Быхава і аблажылі Новы Быхаў, Віцебск і Магілёў. І калі раней Паклонскі ўсё рабіў для таго, каб дапамагчы Маскве заваяваць Магілёў, дык зараз ён дапамагае Радзівілу вызваліць гэты горад ад рускіх войскаў. Аднак усё гэта нельга тлумачыць авантурызмам Паклонскага. Не выключана, што, будучы адданым праваслаўю і адчуваючы наступленне на яго з боку каталіцтва, ён і звярнуўся да маскоўскага цара, бачачы ў ім абаронцу ад такой пагрозы. У гэтых адносінах ён падзяляў ілюзіі значнай часткі нашага народа у поглядзе на рускага цара як на вызваліцеля ад рэлігійнага ўціску. Але, як мы бачылі, ён выкарыстаў маскоўскую сілу ў сваіх інтарэсах, а менавіта ў стварэнні свайго асобнага войска, якое бараніла інтарэсы сваёй зямлі, за якой ужо замацавалася назва Беларусь. Менавіта тое, што Паклонскі называў свой полк беларускім, добра сведчыць аб успрыняцці ім гэтай зямлі як сваёй радзімы, якая мае сваю адметную назву, і якой ён павінен аддана служыць і бараніць свае інтарэсы. Гэта і дало яму магчымасць убачыць у запарожскіх казаках не абаронцаў яго роднай зямлі, а яе захопнікаў і рабаўнікоў. І ён робіць усё, каб бараніць ад іх сваё насельніцтва. Тое ж самае ён убачыў і ў маскоўскай уладзе. Аб якой абароне праваслаўя магла ісці гаворка, калі куцеінскія праваслаўныя монахі былі ў палон забраны, а ўсё дарагое ўбранства манастыра абадрана і ў Маскву адпраўлена. Пра якое вызваленне магла ісці гаворка, калі, як пісаў Паклонскі, пасля залатых слоў обяцанок железные волности на ноги надевали, жены девиц их мучительски тиранsko с ними поступая, на вечную неволю отдали, что не чинится от поган. Убачанное Паклонским закрэсліла далейшыя ілюзіі і прывяло яго, як ён сказаў, к возврату до милые і златыя отчины. Не супярэчыў гэтаму ягоны пераход на бок Радзівіла, бо апошні, будучы праціўнікам польскага ўплыву ў ВКЛ, змагаўся ў інтарэсах сваёй дзяржавы, частка якой была Беларусь. Вось чаму Паклонскі дапамагае Радзівілу адваяваць Магілёў.
Менавіта ён ноччу 6 лютага 1655 года, знаходзячыся са сваім палком у Магілёве, адчыніў яго вароты для Радзівіла. Аднак ім удалося толькі пранікнуць за знешні земляны вал, а ўнутраны стаў недаступным у выніку упартага супраціўлення рускага войска. І Радзівілу прыйшлося зняць аблогу горада і адступіць да Бярэзіны. Стаўшы яго саюзнікам, адначасова з ім адступіў і Паклонскі. Важна адзначыць, што Радзівіл 10 траўня 1655 года асобным універсалам даў Паклонскаму палкоўніцтва над усімі беларускімі краямі. Такім чынам і Радзівіл бачыў у асобе Паклонскага выдатнага дзеяча Беларусі і таму даручыў яму кіраванне яе войскамі. Праўда, яму не ўдалося стрымаць наступ рускіх войскаў на Друці і Бярэзіне, што вымусіла адступіць на захад. Далейшы лёс Паклонскага быў вельмі цяжкі і складаны. Спачатку ён прадаўжаў служыць у войску Радзівіла, пасля трапіў у Прусію, ваяваў са шведамі, да якіх папаў у палон, адкуль яму ўдалося вызваліцца. Жыццё яго абарвалася дзесьці каля 1662 года. Для нас жа ў дзейнасці Паклонска асабліва важна тое, што ён, знаходзячыся ў складаных гістарычных абставінах, змог выкарыстаць іх для ўзвышэння сваёй краіны, якая набывала сваю новую назву Беларусь, і першым выдатным дзеячам якой ён і стаў. Яшчэ адна унія. Летам 1655 года рускія войскі зноў перайшлі ў наступленне, паступова прасоўваючыся на захад. Тое, што ім разам з казакамі Залатарэнкі з чэрвеня па верасень 1655 года ўдалося заняць Барысаў, Менск, Вільню, Гродна, Коўна, Клец, Слонім, Тураў, Пінск, Любань і аблажыць Львоў, сведчыць аб іх вялікім поспеху. Фактычна, амаль уся тэрыторыя Беларусі і Літвы і частка Ўкраіны былі заваяваны і далучаны да Расіі. І гэта дало падставу цару Алексею Михайловичу з верасня 1655 года ў свой тытул апроч Вялікай і Малой Расіі уключыць Белую Расію і тытул вялікага князя літоўскага. Здавалася б, што Масква дасягнула пастаўленай ёй мэты ў вайне, якую распачала ў 1654 годзе. Аднак вайна набыла нечакана новы паварот. Рэч у тым, што ў выніку гэтых поспехаў рускага войска склаліся вельмі спрыяльныя абставіны для Швецыі у справе разгрому яе даўняга саперніка Рэчы Паспалітай. Праўда, яшчэ раней у Маскве шведскія паслы вялі перамовы з царскім урадам аб падзеле паміж Швецыяй і Масквой тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага. Пры гэтым Масква прапаноўвала шведам адначасова пачаць вайну з Рэччу Паспалітай. Але згода не была дасягнута, бо Масква спадзявалася без шведскай дапамогі справіцца з Рэччу Паспалітай, што ёй у вялікай меры ўдалося ў выніку летняга наступлення 1655 года. І вось зараз, убачыўшы і узважыўшы ўсё гэта, шведскі кароль Карл X Густаў пачаў у чэрвені вайну з Польшчай, у выніку чаго яна і была канчаткова разгромлена і заваявана. Акупавана была і значная частка Літвы. Аднак далейшы рух рускіх войскаў на паўночны захад ад Вільні спыніўся. У далейшым для ўмацавання свайго тылу
былі паспешна пасланы рускія войскі пад тыя гарады, дзе яшчэ знаходзіліся гарнізоны войск Вялікага княства Літоўскага, якія не здаліся ворагу і прадаўжалі супраціўленне. Берасце, Слуцк, Стары Быхаў. Свайго чаргу Залатарэнка адвёў казакоў пад Стары Быхаў, каб мець большую магчымасць трымаць пад сваім кантролем паўднёва-ўсходнюю частку Беларусі. Аднак у пачатку кастрычніка 1655 года у баі Залатарэнка быў цяжка паранены і праз некалькі дзён памёр. Замест яго прызначаны быў Іван Нячай, зяць Хмельніцкага. Аднак што ж з'явілася галоўнай прычынай спынення далейшага руху рускіх войскаў на паўночны захад, каб прабіцца да Балтыйскага мора, што было іх канчатковай мэтай у гэтай вайне? Як было бачна, ВКЛ зноў апынулася паміж двух агнёў і з боку Расіі, і з боку Швецыі. І яшчэ да здачы Вільні перад Радзівілам, у руках якога была засяроджана ўся ўлада і перад якім стаяла адказнасць за лёс дзяржавы, паўстала нелёгкае пытанне, як выратаваць яе ў такім цяжкім для яе становішчы. Вядома, што такое пытанне не было новым у гісторыі нашай дзяржавы, і адказ на яго павінен быў выключыць магчымасць абстрэлу з двух бакоў, што ў адваротным выпадку магло быць смертэльным для яе. У выніку гэтага і заключаліся уніі з Польшчай. Таму і зараз перад Радзівілам паўстала неабходнасць выбраць, з кім пайсці на саюз. Як ужо адзначалася, вялікі гетман быў далёка не прыхільнік саюза з Польшчай і супраціўляўся яе ўплыву ў Вялікае княства Літоўскае. Да таго ж ён ненавідзеў караля Яна Казіміра. І вось цяпер, калі Польшча была адолена шведамі, перад Радзівілам паўстала рэальная магчымасць парваць з ёю унію. Аднак гэта адначасова азначала для ВКЛ ваяваць і са Швецыяй, і з Масквой, паколькі і першая, і другая захапілі землі княства. Але для ВКЛ гэта было згубным, і таму перад ім зноў паўстала пытанне аб уніі. І ў дадзеных абставінах яна магла быць заключана або з Масквой, або са Швецыяй. Радзівіл добра разумеў, што саюз з першай быў яшчэ больш небяспечны, чым з Польшчай, бо гэта азначала паддаць дзяржаву на поўнае паглынанне. І Радзівіл рашыў пайсці, як на меншае зло, на унію са Швецыяй. Трэба зазначыць, што такое рашэнне не было раптоўным, бо яшчэ ў 1649 годзе ён распачаў сувязь з паўночнай суседкай, а гэта можа сведчыць аб прадбачанні ім у далейшым вайны Швецыі з Польшчай, што і дасць магчымасць разарваць унію з апошняй і заключыць яе з другой. Трэба ўлічваць і тое, што ў гэты час Хмельніцкі праз Залатарэнку меў стасункі са шведскім каралём. Трэба думаць, што гэта не было таямніцай для Радзівіла і падштурхоўвала яго на саюз са Швецыяй. Апынуўшыся пасля заняцця рускімі войскамі Вільні 28 ліпеня 1655 года на тэрыторыі, занятай шведамі, Радзівіл прыступіў да ажыццяўлення вызначанай справы. І 17 жніўня пад Кейданамі, тут знаходзіўся і Паклонскі, быў заключаны дагавор аб пераходзе ВКЛ пад пратэктарат Швецыі. Пагадненне прадугледжвала аб'яднанне войскаў дзвюх краін супроць супольнага ворага. Шведскі бок абавязваўся вярнуць ВКЛ усе страчаныя ім у вайне з Масквой гарады і землі. Асабліва важным у пагадненні было тое, што тут гарантавалася роўнасць дзвюх дзяржаў і выключалася магчымасць
інкарпарацыі Швецыяй ВКЛ. Пагадненне гэта з боку ВКЛ у Кейданах падпісалі каля 500 асоб. Сярод іх быў Радзівіл, які пасля гэтага называў сябе гетманам шведскага караля, але адначасова лічыў сябе віленскім ваяводам. Праўда, у далейшым выявілася, што далёка не ўсе падтрымалі гэту унію. Шмат было ў вярхах дзяржавы тых, хто лічыў сябе падданым каралю Казіміру. Заключэнне Кейданскай уніі было прычынай часовага спынення далейшае наступлення рускіх войскаў. Яе ўмовы сталі адразу вядомымі расійскаму боку, што для яго азначала непазбежнасць вайны са Швецыяй. Это тым больш стала відавочным, калі шведскія войскі, рухаючыся ўверх па заходняй Двіне, захапілі Браслаў, Друю і Дрісу, якія ў 1654 годзе былі заняты рускімі войскамі. Для маскоўскага ўрада як вораг на першы план пачала выступаць Швецыя, якая сваімі дзеяннямі загароджвала рускім войскам шлях да Балтыйскага мора, што было таксама важнейшай мэтай іх, і што, ў сваю чаргу, асабліва небяспечна было для Швецыі, якая ставіла сваёй задачай не выпускаць са сваіх рук валодання Прыбалтыкай. Усё гэта і змяніла рэзка кірунак вайны, якая з руска-польскай стала пераходзіць у руска-шведскую. Пачаўшы ў маі 1656 года перамовы аб міры з Польшчай, Масква аб'явіла вайну Швецыі, і яе войскі, паспяхова рухаючыся, у жніўні 1656 года аблажылі Рыгу. Спадзяючыся канчаткова замацаваць за сабою Беларусь і маючы на мэце перацягнуць на свой бок шляхту і магнатаў, Масква пачала гарантаваць ім захаванне іх ранейшых правоў і прывілеяў, а за службу ў царскай арміі даваць і новыя маёнткі. Перамовы аб міры паўнамоцных паслоў Расіі і Польшчы пачаліся ў жніўні 1656 года ў Вільні. У гэты час ужо рэзка змяніліся справы на вайне. Руская армія, не змогшы ўзяць Рыгу і атрымаўшы тут паражэнне ад шведаў, вымушана была адступіць да Полацка. Значна лепшыя абставіны склаліся ў Польшчы. Там узнялася народная барацьба супроць шведскіх акупантаў, і яны цярпелі паражэнне. Всё гэта паўплывала і на ход перамоваў. Калі пазіцыі рускіх паслоў слабелі, то польскіх мацнелі. Апошнія слухаць не хацелі аб выбранні Алексея Михайловича каралём Рэчы Паспалітай пасля смерці Яна Казіміра. Гэта і з'явілася прычынай таго, што замест міру было заключана ў кастрычніку 1656 года толькі перамір'е. Абодва бакі абавязваліся і далей весці сумесную вайну супроць Швецыі. Варта асаблівай увагі тое, што маскоўскі бок у віленскіх перамовах асабліва настойваў на скасаванні царкоўнай уніі. І гэта зразумела. Маскоўская агрэсія на ВКЛ, як правіла, праходзіла пад знакам вызвалення яго адзінавернага праваслаўнага насельніцтва ад прыгнёту, спачатку нібыта літоўска-язычніцкіх князёў, а пасля польска-каталіцкіх каралёў. Аднак зараз, калі пераважная колькасць праваслаўных стала уніятамі, якія падначальваліся рымскаму папу, гэта падстава для маскоўскіх вызваліцеляў адпадала, і таму яны так дамагліся адмены уніі. І толькі дзякуючы настойлівасці з боку Рэчы Паспалітай, гэта ўмова не была унесена ў віленскае пагадненне. К гэтаму часу пачала траціць сваё значэнне і Кейданская унія. Адной з прычын гэтага было тое, што вялікая колькасць магнатаў і шляхты не прызнала яе і па-ранейшаму лічыла сябе падданымі
караля Яна Казіміра, што і ўнесла раскол у малазначнае войска Вялікага княства Літоўскага. Мела значэнне і тое, што Радзівіл, галоўны ініцыятар Кейданскай уніі, прыйшоўшы са сваім войскам у Падляшша, быў абложаны сапегам у Тыкоціне, дзе ў самым канцы 1655 года і памёр. Па некаторых звестках быў атручаны, што верагодна. Пасады вялікага гетмана Вялікага княства Літоўскага віленскага ваяводы займае яго найбольшы праціўнік сапега, што азначала канчатковую перамогу прапольскай арыентацыі ў верхах ВКЛ і аднаўленне Люблінскай уніі. Прычына спынення Кейданскай уніі крыецца ў адносінах да яе шведскага боку, які не лічыўся з яе ўмовамі, ігнаруючы іх. Прычына спынення Кейданскай уніі крыецца і ў адносінах да яе са шведскага боку, які не лічыўся з яе ўмовамі, ігнаруючы іх. Частыя рабаўніцкія адносіны шведскага войска да насельніцтва ВКЛ выклікалі нянавісць да яго і нават прывялі жамойць да паўстання. З адыходам шведскага войска з тэрыторыі ВКЛ у Інфлянты у красавіку 1656 года фактычна азначала, што Кейданская унія перастала існаваць. Яе заключэнне са Швецыяй, як і ранейшыя уніі з Польшчай, было вынікам выключна цяжкага знешняга становішча ВКЛ. Не могучы змагацца з усімі сваімі ворагамі адначасова, што магло б прывесці да канчатковай пагібелі дзяржавы, ВКЛ вымушана было ісці на саюз з адным са сваіх суседзяў. Гэтым яно забяспечвала сабе далейшае існаванне, праўда, абмяжоўваючы свой суверэнітэт. Прычынай непрацягласці існавання уніі са Швецыяй было і тое, што апошняя непасрэдна не межавалася з ВКЛ, як Польшча. Толькі наяўнасць шведскага войска на тэрыторыі ВКЛ і магла забяспечваць унію з ёй. Аднак у выніку сваіх няўдач Швецыя вымушана была вывесці свае войскі з тэрыторыі ВКЛ, што і прывяло да спынення Кейданскай уніі. Вайна. Зноў руска-польская. Заключэнне перамір'я з Польшчай дало магчымасць Маскве больш надзейна замацоўваць сваю ўладу над Беларуссю, якая была поўнасцю акупавана царскімі войскамі. Аднак тут з асаблівай яскравасцю выявіліся супярэчнасці паміж Масквой і украінскімі казакамі, на чале якіх пасля гібелі Залатарэнкі стаў Іван Нячай, адзін з самых прыбліжаных і ўплывовых асоб, што акружалі Хмельніцкага, зяцем якога ён быў. Выяўляючы інтарэсы казацкай старшыны, што імкнулася ў мэтах свайго ўзбагачэння завалодаць землямі Беларусі, дзе ім, на іх думку, спакойней было б панаваць, Нячай, умацаваўшыся ў Чавускім павеце, не пажадаў аддаваць гэту тэрыторыю пад началенне маскоўскага ваяводы, а пасля стаў пашыраць сваю ўладу на Магілёўскі, Капыльскі і Мсціслаўскі паветы. Цікава адзначыць, што калі раней Нячай называў сябе палкоўнікам Чавускім, то зараз яго тытулам стаў палкоўнік беларускі. І гэта вельмі паказальна, бо сведчыць, наколькі назва Беларусь замацавалася тады за ўсходам нашай краіны. Мы ведаем, што палкоўнікам беларускім называў сябе Паклонскі. Але калі ў адносінах да яго гэта назва была сапраўднай, то для Нячая яна з'яўлялася фальшывым прыкрыццём, бо ён не змагаўся за незалежнасць Беларусі як Паклонскі, а імкнуўся падначаліць яе казацкай старшыне.
Дзеянні Нечая не маглі не выклікаць незадаволенасці Масквы, якая лічыла Беларусь сваім уладаннем, што падкрэслівалася ўнясеннем у тытул Алексея Михайловича Белай Русі. Таму Масква запатрабавала ад Хмельніцкага вываду казакоў з Беларусі, але пасля абмежавалася дазволам размяшчэння казакоў Нечая толькі ў Чавускім павеце. Але гэта не закрэсліла ранейшых намераў Нечая. Ён толькі змяніў спосаб дзеянняў, накіраваўшы іх супроць магнатавай шляхты, якім царскім урадам была вернута іх маёмасць і ўсе іх прывілеі. Менавіта ў асобе магнатавай шляхты Нечай бачыў сапраўдных уладароў Беларусі. А на гэта тут і прэтэндавала казацкая старшына і тым самым разглядала іх як сваіх сапернікаў, супроць якіх найперш трэба весці барацьбу. Не могучы адкрыта выступіць супроць мясцовых феадалаў, бо гэта б выклікала незадаволенасць цара, якому яны прысягнулі, Нечай інспірыраваў сялянскія паўстанні супроць іх, тым самым звальваючы ўсю віну за расправу над імі на сялян. Каб яшчэ гэта было больш пераканаўча, на чале сялянскіх атрадаў, што таксама называліся казацкімі, ставіліся мясцовыя жыхары. Такімі сотнікамі, якіх называлі, былі Дзяніс Мурашка на Ігуменшчыне, Сапрыка на Талачыншчыне, Слізкі і Паўкасцельскі на Шклоўшчыне і іншыя. Менавіта ў гэты час з асаблівай яскравасцю выявілася сапраўдная сутнасць паўстанняў беларускіх сялян супроць сваіх феадалаў. Як правіла, яны з'яўляліся вынікам падбухторвання з боку казацкай старшыны, для якой гэта было адным са спосабаў падначалення сабе Беларусі. Трэба зазначыць, што ў той час асаблівых супярэчнасцяў паміж беларускімі сялянамі і феадаламі не было. Тады ўжо закончылася аграрная рэформа, якая ўвайшла ў гісторыю як валочная памера ці устава на валокі, паводле якой былі вельмі дакладна ўрэгуляваны адносіны паміж сялянамі і феадаламі. І гэтыя ўстанаўленні, як правіла, выконваліся з двух бакоў. І таму беларускіх сялян не было падстаў для паўстанняў, бо калі з'яўляліся якія супярэчнасці, то яны вырашаліся ў судовых інстанцыях, а не ў паўстаннях. Як у свой час віленскае перамір'е 1656 года ператварыла руска-польскую вайну ў руска-шведскую, так заключэнне ў 1658 годзе гадзяцкага дагавору ператварыла руска-шведскую вайну зноў у руска-польскую. Рэч у тым, што пасля смерці Хмельніцкага яго гетманскае месца заняў Выгоўскі, і ён, у адрозненне ад свайго папярэдніка, які аб'яднаў Украіну з Расіяй, пачаў праводзіць палітыку аб'яднання з Польшчай, што і было здзейснена ў выніку падпісання згаданага дагавора. Цікава адзначыць, што Выгоўскі, перайшоўшы на бок Рэчы Паспалітай, утварыў у складзе яе княства, у якое ўваходзілі цэнтральныя ўкраінскія землі на чале з Кіевам, і гэта княства ён назваў рускім. Менавіта гэтыя мясцовасці ў старажытныя часы і называліся Руссю, што яшчэ памяталася, як мы бачым, у 17 стагоддзі. Адсюль становіцца зразумелым, чаму, калі са складу ВКЛ у выніку Люблінскай уніі выйшлі ўкраінскія землі, з яго назвы выпала назва руская. Яно стала называцца літоўскім і жамойцкім. У поўнай згодзе з Выгоўскім быў Нечай. Калі для яго раней Беларусь была аб'ектам захопу, то цяпер яна стала для яго прадметам гандлю. Ён паабяцаў Яну Казіміру пад яго каралеўскую міласць аддаць Белую Русь, за што прасіў узнагароду, якую і атрымаў. І сапраўды, Сойм Рэчы Паспалітай у маі 1659 года даў яму на пажыццёвае ўладанне Чавусы і Чэрыкаў,
а таксама 2 войтаўствы в Магілёўскім павеце і бабруйскую эканомію. Шляхецкія званні атрымалі таксама і некаторыя кіраўнікі так званых сялянскіх паўстанняў. Усё гэта паказвае, што дзейнасць запарожскіх казакоў на Беларусі перш за ўсё дыктавалася іх інтарэсамі, і ў залежнасці ад таго, калі ім было выгадней, яны прыстасоўваліся то на бок Расіі, то на бок Польшчы. У залежнасці ад гэтага яны прымушалі дзейнічаць сялянскія атрады. Калі Нечай са сваім атрадам зрабіў намер захапіць Магілёў, то Мурашка рашыў захапіць Менск. Аднак і першае, і другое скончылася няўдачай. Канчаткова Нечай і яго саюзнікі былі разгромлены ў канцы 1659 года, калі Выгоўскі ў выніку казацкіх хваляванняў быў заменены Юрыем Хмельніцкім, пры якім быў зноў адноўлены саюз Украіны з Расіяй. Па падрабаванні Масквы, якая бачыла ў казаках свайго саперніка ў валоданні Беларуссю, все казацкія загоны павінны былі быць выведзены з яе тэрыторыі. У хуткім часе рускія войскі у пачатку снежня 1659 года захапілі стары Быхаў. Нечай і яго паплечнікі былі ўзятыя ў палон, і большасць з іх павешаны. Толькі заступніцтва Хмельніцкага выратавала Нечая і яго брата Юрыя ад смерці, і яны былі высланы ў Табольск. Аднак паасобныя казацкія загоны, якія дзейнічалі самастойна, нікому не падначальваючыся, па-ранейшаму знаходзіліся на Беларусі і вялі тут вайсковыя дзеянні. Так, у чэрвені 1660 года яны аблажылі і штурмавалі Пінск, а ў 1664 разам з рускімі войскамі зноў штурмавалі Пінск, а таксама Магілёў, у якім быў спалены замак. Зноў пачалася новая хваля ўварвання расійскіх войскаў на Беларусь. Армія ваяводы Хаванска ў снежні 1659 года захапіла Гародню, а ў студзені наступнага года Бярэсце. Аднак гэтыя перамогі былі часовымі. Заключыўшы ў 1660 годзе мір са Швецыяй, Рэч Паспалітая сканцэнтроўвае свае вайсковыя сілы на Беларусі супроць расійскай арміі. Ужо 18 чэрвеня 1660 года руская армія пацярпела паражэнне пад Ляхавічамі, а 28 чэрвеня злучанымі войскамі ВКЛ пад камандаваннем Сапегі і польскага пад камандаваннем Чарнецкага войска Хаванскага было разгромлена пад вёскай Палонка на Слонімшчыне. Гэтыя бліскучыя перамогі адкрылі шлях для далейшага прасоўвання на ўсход і адваявання тэрыторыі Беларусі. Ужо 3 ліпеня 1660 года войскі ВКЛ і Польшчы вызвалілі Менск, дайшлі да Бярэзіны. Гэтак жа паспяхова было адбіта 4 кастрычніка 1660 года наступленне рускага войска на Чавусы, і яно вымушана было адступіць да Смаленска. Адначасова з гэтым у гарадах, занятых рускімі войскамі, расла незадаволенасць мясцовага насельніцтва сваім паднявольным становішчам, што прывяло да шэрагу хваляванняў, з якіх асабліва вызначылася Магілёўскае паўстанне 3 лютага 1661 года. У ранейшай гістарыяграфіі сцвярджалася, што гэта паўстанне было вынікам змовы тых, хто чакаў уступлення ў горад войскаў Рэчы Паспалітай. Але адначасова сцвярджалася, што размешчаныя па кватэрах у Магілёве рускія салдаты з жыхарамі абыходзіліся груба, штодзённа чынілі ім розныя крыўды, ад якіх нідзе не знаходзілі для сябе ўправы і абароны, хаця і неаднаразова скардзіліся. Зразумела, што пры такіх абставінах не магло не быць усеагульнага абурэння насельніцтва горада, і таму яно прыняло актыўны ўдзел у паўстанні.
Напярэдадні яго гаспадары дамоў, якіх кватаравалі салдаты, у стрэльбах сваіх пастаяльцаў вынялі крэмні. Повад для пачатку паўстання падалі зноў-такі самі рускія салдаты. Раніцай, па свайму звычаю, натоўпамі праходжваючыся па рынку, чапляліся да гандлярак, яны хапалі ў іх выстаўленыя на продаж харчы. На рынку падняўся крык і шум. На гукі звону, што было умоўным знакам для пачатку паўстання, з дамоў сталі выбягаць узброеныя чым папала жыхары горада і сталі біць салдат. У выніку гэтага ўсе яны, а іх мелася 3000, былі забітыя. Шмат было ахвяры сярод жыхароў горада. Выратаваліся ад смерці толькі 3 ваяводы і некалькі афіцэраў, якія былі захоплены і адпраўлены ў Варшаву. Падобныя паўстанні адбыліся ў гэты час у Дзесне, Себежы, Гомелі і іншых гарадах, што яскрава сведчыла, наколькі насельніцтва Беларусіі вызвалялася ад ранейшых ілюзій. Яны яму ўпарта навязваліся аб добрым цары, які прыйдзе з усходу і прынясе яму шчаслівае жыццё. Сапраўднасць жа паказвала, што іх гаротнае жыццё ў выніку прыходу добрага цара станавілася яшчэ больш цяжкім. Расійская армія працягвала цярпець няўдачы. У пачатку лістапада 1661 года частка яе пад камандаваннем Хаванскага і орды Нашчокіна была разгромлена ў баі каля вёскі Кушлікі. А 6 лістапада 1661 года войскі ВКЛ на чале з Чарнецкім нанеслі поўнае паражэнне расійскаму войску каля горада Глыбокага, што мела рашаючае значэнне для вызвалення Вільні 2 снежня 1661 года. У далейшым руска-польская вайна на Беларусі атрымала зацяжны характар. Вялікіх баёў не было, у асноўным адбываліся лакальныя сутычкі. Знясіленыя шматгадовай барацьбой, ні адзін, ні другі бок не маглі істотна папаўняць вельмі парадзелыя войскі. І таму абодва бакі вымушаны былі ісці да мірных перамоваў, якія закончыліся 30 студзеня 1667 года у вёсцы Андрусава каля Мсціслаўля падпісаннем перамір'я на 13 з паловай гадоў. Паводле яго да Расіі адыходзілі Смаленскае ваяводства, Северская зямля з Чарнігавам і Старадубам, якія раней належалі ВКЛ, а таксама левабярэжная Украіна з Кіевам. Як бачым, хаця Беларусь в асноўным засталася ў складзе Рэчы Паспалітай, аднак страта Смаленшчыны з'явілася для яе цяжкім ударам. Будучы аднаплямяннай крывіцкай зямлёй, яна за шматвяковую гісторыю так шчыльна звязалася этнічна, палітычна і эканамічна, што нават адабранае яе ад Беларусі па андрусаўскаму перамір'ю не магло ў далейшым сцерці яе беларускі характар. У навуковай літаратуры 19 стагоддзя Смаленшчына і адносілася да Беларусі, не кажучы ўжо пра урад БНР, але нават першы з'езд КПБ большую частку Смаленшчыны са Смаленскам аднёс да тэрыторыі, абвешчанай ім БССР. Аднак у скорым часе яна была адабрана ад Беларусі разам з Віцебшчынай, Магілёўшчынай і Гомельшчынай. Але калі 3 апошнія ў 1924 і 1926 годах былі вернуты ў склад БССР, то Смаленшчына так і засталася ў складзе Расіі, што з'явілася нічым іншым, як пацвярджэннем андрусаўскага перамір'я. Апошняя трэць 17 стагоддзя. Гэты час для Беларусі быў адносна спакойным.
Хоць войны, як убачым, тады і вяліся, аднак яны ў цэлым не закраналі яе тэрыторыю, як было перад гэтым. Але вынікі руска-польскай вайны 1654-1667 гадоў былі настолькі катастрафічнымі, што пераадоленне іх асабліва абцяжарыла жыццё народа ў гэты перыяд. В адным дакуменце Сойма так характарызаваўся стан паасобных рэгіёнаў Беларусі пасля вайны. Адны з іх паказаныя як ператвораныя ў руіны і пераважна спаленыя, другія як ушчэнт разбураныя, трэція як амаль датла спаленыя, чацвёртыя як у многіх месцах пагарэлыя, пятыя як дашчэнту спаленыя, шостыя як у большай частцы ператвораныя ў папялішчы і таму падобнае. Да таго ж, і гэта самы страшны вынік вайны, Беларусь страціла больш паловы свайго насельніцтва. Калі ў 1650 годзе ў ёй было 2 900 000 жыхароў, то ў 1673 годзе у ёй засталося не больш 1 400 000. І за трэць стагоддзя да 1700 года узровень насельніцтва дасягнуў толькі 2 200 000 жыхароў. Эта лічба вельмі добра паказвае, наколькі пакутлівым быў працэс аднаўлення разбуранага і вынішчанага вайной. Многія паселішчы так і засталіся маланаселенымі, што ў сваю чаргу адмоўна адбілася на развіцці сельскай гаспадаркі, рамёстваў і гандлю. Хуткім часе пасля заключэння андрусаўскага перамір'я адбылася змена на каралеўскім пасадзе Рэчы Паспалітай. У 1669 годзе Ян Казімір, які быў каралём з 1648 года, добраахвотна адрокся ад свайго пасада. Такі вельмі рэдкі факт у біяграфіях уладных асоб быў выкліканы здароўем Яна Казіміра. І яно сапраўды шмат цярпела ад жорсткіх патрабаванняў часу яго каралявання, на які цалкам прыпадае барацьба з ім, Хмельніцкага і вайна з Масквой і Швецыяй. Яну Казіміру нельга адмовіць у рэалістычным бачанні ім непрыгляднага ўнутранага становішча сваёй дзяржавы, абумоўленага перш за ўсё магнацкім свавольствам. Менавіта ў яго час увайшоў звычай аднагалосся на соймах. Калі які-небудзь яго дэпутат адхіляў пастанову вокрыкам «Не позволям!», аб глыбокім прадбачанні Яна Казіміра канчатковага лёсу Рэчы Паспалітай добра сведчыць яго развітальная прамова на сойме, у якой ён прадказаў соймавым дэпутатам аб непазбежным падзеле ў будучым іх дзяржавы паміж Масквой, Прусіяй і Аўстрыяй, што ў далейшым дакладна і адбылося праз стагоддзя з лішкам. Адрокшыся ад пасада, Ян Казімір выехаў у Францыю, дзе і жыў у манастыры, і дзе ў канцы 1672 года памёр. Цела яго, як караля, было прывезена ў Польшчу і пахавана ў Кракаве. Адразу пасля адрачэння Яна Казіміра адбыліся выбары новага караля. Як і раней, у такіх выпадках выстаўляўся і прадстаўнік маскоўскага царскага роду, гэтым разам сын Алексея Михайловича Фёдор. Але, як і ў папярэднія разы, ён таксама не прайшоў. На каралеўскі пасад нечакана для яго і ў адсутнасць яго быў абраны Міхал Карыбут, Вішнявецкі. Аднак яго караляванне было зусім непрацяглым, да і прыпадала зноў-такі на цяжкі час. Як і перад гэтым, на сойме панаваў хаос у выніку ўзаемных прэтэнзій дэпутатаў. Супроць караля нават рыхтавалася змова яго шляхецкімі праціўнікамі.
Але асабліва цяжкім ударам для Рэчы Паспалітай была вайна з Турцыяй, якая адбылася ў 1672 годзе і якую справакаваў казацкі гетман Дарашэнка. У выніку яе Турцыя захапіла правабярэжную Украіну. Такая страта для дзяржавы была невыноснай, і таму Рэч Паспалітая ў 1673 годзе пачала вайну з туркамі. Ёю кіраваў каронны гетман Ян Сабескі, і яна была паспяховай. У ёй асабіста прыняў удзел і кароль, аднак у паходзе цяжка захварэў і ў лістападзе 1673 года у 35гадовым узросце памёр. Ужо тое, што ў ліку прэтэндэнтаў на такі хутка апусцелы каралеўскі пасад Рэчы Паспалітай было звыш 10 чалавек, сведчыць, наколькі прывабнай была гэта высокая пасада. У ліку іх зноў быў сын Алексея Михайловича Фёдор. Яго кандыдатуру падалі прадстаўнікі ВКЛ, сярод якіх быў вялікі гетман Міхал Казімір Пац, што на першы погляд некалькі можа здзіўляць, бо ўся баявая вайсковая дзейнасць яго была звязана з барацьбой супроць Масквы. Але менавіта ў гэтым кірунку ішло імкненне выбраць на каралеўскі пасад Фёдора Алексеевича, паколькі перад ім у выпадку яго абрання, апроч іншага, прыняцця каталіцтва, жаніцьба з удавой Міхала Вішневецкага, ставілася і ўмова вярнуць ВКЛ ўсё раней заваяванае ў яго маскоўскімі царамі. Вядома ж, гэта апошняе было асабліва непрымальным для Фёдора, і таму ён не даў згоды на яго абранне. І каралём Рэчы Паспалітай 8 мая 1674 года быў абраны Ян Сабескі, які ўжо ў вайне з Турцыяй паказаў сябе як выдатны вайсковы дзеяч. Стаўшы каралём, ён і ў далейшым удзяляў вялікую ўвагу барацьбе з Турцыяй. Ачысціўшы ад яе войскаў правабярэжную Украіну і атрымаўшы бліскучую перамогу над ёй пад Венай, 12 верасня 1686 года быў заключаны вечны мір, які фактычна пацвярджаў умовы андрусаўскага перамір'я і такім чынам канчаткова замацоўваў за Масквой левабярэжную Украіну з Кіевам і Смаленшчыну. Аднак вайсковая падтрымка Сабескаму з боку іншых дзяржаў была недастатковай, каб ажыццявіць сваю мэту. Хаця вайна з Турцыяй у 1699 годзе і закончылася перамогай над ёй, аднак выціснуць з Еўропы Турцыю не ўдалося. Всё больш станавілася відавочнай няроўнасць ВКЛ у саюзе з Польшчай. Здавалася б, што агульныя соймы Рэчы Паспалітай павінны былі адбывацца пачаргова ў Польшчы і ў Вялікім княстве Літоўскім. Аднак у 1673 годзе была прынята пастанова, паводле якой у ВКЛ у Гародні праводзіўся толькі кожны трэці сойм. Беларусь заўсёды была месцам, дзе праходзілі і скрыжоўваліся міждзяржаўныя шляхі. Вось адразу пасля заканчэння вайны ў 1667 годзе паміж Вільняй і Масквой быў пракладзены дзяржаўны паштовы маршрут, які праходзіў па тэрыторыі Беларусі, што было для яе важным прагрэсіўным набыццём. Урад Рэчы Паспалітай у другой палове 17 стагоддзя прымаў далейшыя меры па ўмацаванні царкоўнай уніі, па прыцягненню яе праваслаўных. Яшчэ пры Яну Казіміру была прынята пастанова, паводле якой праваслаўныя святары, якія прынялі унію, вызваляліся ад вайсковых павіннасцяў, пастояў, выдачы правіянту, падводаў і таму падобнае, што, вядома, не магло не заахвочваць да пераходу ў унію. Ян Казімір таксама патрабаваў, каб на магістрацкія пасады у гарадах выбіраліся толькі католікі і уніяты.
У час Яна Сабескага гэта палітыка была прадоўжана, што і зразумела. Прыгадаем, што на віленскіх перамовах 1656 года маскоўскія паслы настойвалі на ліквідацыі царкоўнай уніі, каб гэтым самым і надалей пад выглядам абароны праваслаўных ажыццяўляць свой наступ на Рэч Паспалітую. Вядома, Шурат апошні таксама гэта добра бачыў і таму прымаў меры на аслабленне праваслаўя і тым самым на пашырэнне уніі. Так праваслаўным брацтвам было забаронена зносіцца з усходнімі патрыярхамі па справах веры, што пазбаўляла іх маральнай падтрымкі, якую яны мелі раней адтуль. А ў 1677 годзе праваслаўным наогул было забаронена выязджаць за мяжу, парушэнне чаго ім пагражала смяротнай карай і канфіскацыяй маёмасці. Універсалам віцебскага ваяводы Храпавіцкага ў 1672 годзе забаранялася праваслаўным вернікам наведваць свае набажэнствы. Адлучэннем ад уніяцкай царквы і пазбаўленнем духоўных і грамадзянскіх правоў караліся тыя, хто з уніяцтва вяртаўся ў праваслаўе, як гэта было в адносінах да святара Хадыкі. Зразумела, што праваслаўныя не заўсёды мірыліся з наступленнем уніяцтва, пра што сведчыць выступленне ў 1681 годзе праваслаўных жыхароў Полацка супроць уніяцкага мітрапаліта Жахоўскага, які вызначаўся асаблівай настойлівасцю ў пашырэнні уніі. Аднак усе гэтыя гвалтоўныя меры па ўцягненні ў унію насельніцтва толькі ўмацоўвалі уніяцкую царкву і рабілі яе больш самастойнай. Як вядома, царкоўная унія была задумана як пераходны этап да пераходу ў каталіцтва, але ў яго з уніяцтва ніхто не пераходзіў. Толькі ўжо пасля захопу Беларусі в склад расійскай імперыі, калі ў 1839 годзе царом была ліквідавана унія, многія яе вернікі, не жадаючы пераходзіць у праваслаўе, пераходзілі ў каталіцтва. У дзяржаўным жыцці Рэчы Паспалітай вялікую ролю адыгрывала царква, якая была адной з магутнейшых апор дзяржавы. Вось чаму ёй всялякае адступленне ад рэлігіі, ад веры ў Бога каралася як найцяжэйшае злачынства. Вось чаму ў 1689 годзе Сойм прысудзіў да пакарання смерцю берасцейскага падсудка Казіміра Лышчынскага, абвінавачанага ў атэізме. Не абышлося на Беларусі і без палявання на ведзьмаў. Так у 1677 годзе узводзілася судовая справа ў адносінах дзіснянскай мяшчанкі Кумцевічавай, якая абвінавачвалася ў чарадзействе. Раней ужо гаварылася аб шырокім бытаванні беларускага пісьма ў ВКЛ яшчэ ў другой палове 17 стагоддзя. На ім па даўняй традыцыі пісаліся дзяржаўныя дакументы, ім карысталіся ў перапісцы, нават маскоўскі ўрад патрабаваў ад урада Рэчы Паспалітай, каб ён прысылаў паперы не на польскай мове, а выкананыя беларускім пісьмом. Всё гэта вельмі непакоіла польскія вярхі, дзеля якіх такое шырокае ўжыванне беларускага пісьма было галоўнай перашкодай у паланізацыі насельніцтва ВКЛ. І таму з іх боку сталі прадпрымацца ўсе захады, каб абмежаваць ужыванне беларускай мовы. Асабліва гэта справа набыла моц пасля андрусаўскага перамір'я 1667 года, па якому амаль уся Беларусь засталася ў складзе Рэчы Паспалітай, што па-ранейшаму жывіла беларускасць у дзяржаве. Адным з важнейшых сродкаў заглушэння адной мовы другой з'яўляецца асвета. Вось чаму так паскорана адчыняліся ў беларускіх гарадах езуіцкія калегіумы, у якіх выкладанне вялося па-польску і па-латыні.
І гэтым самым навучэнцы іх забывалі родную мову, якую іх вучылі не паважаць як простую і грубую. Так з году ў год папаўняліся і пашыраліся шэрагі тых, хто ганьбіў нашу мову, адначасова ўкараняючы ў нас польскую. Аднак не менш важнай умовай жыццяздольнасці мовы з'яўляецца яе функцыянаванне як дзяржаўнай. Менавіта беларуская мова, з'яўляючыся дзяржаўнай мовай Вялікага княства Літоўскага, і надавала яму побач з іншым характар беларускай дзяржавы. Таму з боку Польшчы былі прадпрыняты рашучыя крокі для выключэння беларускай мовы з дзяржаўнага ўжытку. Вядома ж, у сваім гэтым імкненні яны абапіраліся на значныя вынікі пашырэння польскай мовы сярод магнатаў і шляхты Вялікага княства Літоўскага. Ім гэта мова была добра знаёмай, яны ёю валодалі, і таму прыняцце яе як дзяржаўнай не з'яўлялася для іх праблемай. І хаця трэці статут Вялікага княства Літоўскага, прыняты ў 1588 годзе, і гарантаваў толькі беларускай мове значэнне дзяржаўнай, якой толькі і павінен пісар пісаць, 29 жніўня 1696 года Всеагульная канфедэрацыя саслоўяў Рэчы Паспалітай, так называўся сойм, на якім прысутнічалі кароль, сенат і палата прадстаўнікоў, скасавала гэта патрабаванне, запісаўшы, што ў ВКЛ усе рашэнні павінны складацца на польскай мове. Дзень прыняцця гэтай пастановы з'яўляецца адной з чорных датаў гісторыі Беларусі. З гэтага часу фактычна і пачалася ўсеагульная паланізацыя Вялікага княства Літоўскага, бо ўся дакументацыя дзяржаўных і прававых устаноў пачала весціся на польскай мове. І таму кожны, хто звяртаўся туды, павінен быў ведаць польскую мову. Так, выдаленая з дзяржаўнага ўжытку, беларуская мова стала траціць сваё ранейшае ўсеагульнае значэнне і ўжыванне. Гэтым самым быў нанесены знішчальны ўдар па беларускаму друку і пісьменству. І тым не менш, усё гэта не змагло вынішчыць беларускую мову. Яе толькі адракліся магнаты і больш заможная шляхта, а в асяроддзі сялянства і гарадскіх нізоў яна прадаўжала жыць. Амаль поўны заняпад беларускага друку і пісьменства кампенсаваўся інтэнсіўным развіццём вуснай народнай творчасці, якая ў гэты час убірала ў сябе высокі інтэлектуальны і мастацкі патэнцыял беларускага народа. Гэтым і тлумачыцца, чаму беларускі фальклор па свайму зместу, жанрах і сюжэтах адзін з самых багацейшых у свеце. Для Вялікага княства Літоўскага было характэрна існаванне шэрагу найбагацейшых, а таму і магутных магнацкіх родаў. І кожны з іх імкнуўся атрымаць найбольшы ўплыў у жыцці дзяржавы. А гэта, ў сваю чаргу, параджала паміж імі саперніцтва, якое выклікала жорсткую барацьбу, што часамі перарастала ў грамадзянскую вайну. Часцей за ўсё гэта здаралася ў час бескаралеўя. Так адбылося і пасля смерці Сабескага ў 1696 годзе. Гетман ВКЛ Казімір Сапега, абапіраючыся на вайсковую сілу, дамогся ад сената паставіць свайго сына Юрыя жамойцкім маршалкам. Гэта і выклікала незадаволенасць з боку магнатаў агінскіх, якія расцанілі такое з боку сапегаў як спробу захапіць усю ўладу у ВКЛ. Супроць сапегаў і распачалася барацьба, якую ўзначаліў Станіслаў Агінскі. Абапіраючыся на сваіх прыхільнікаў, ён сабраў войска. І хаця яно пад Берасцем вымушана было капітуляваць перад войскам Юрыя Сапегі, аднак гэта не спыніла дзеянняў Агінскага. Ён сабраў досыць значнае войска ў 20 000 чалавек,
пачаў нападаць на маёнткі сапегаў і рабаваць іх. Тое ж самае ён тварыў і ўварваўшыся ў Жамойць. Не атрымаўшы дапамогі ад караля Аўгуста II, які к гэтаму часу быў абраны на пасад Рэчы Паспалітай, Сапега ў сваю чаргу сабірае таксама 20-тысячнае войска і пачынае нападаць на маёнткі Агінскага і яго саўдзельнікаў. Як бачым, узнікла жорсткая ўнутраная вайна, якая прынесла шмат шкоды мірнаму насельніцтву, як і знешняе ўварванне. Ужо тое, што магнаты маглі сабіраць такія шматлікія войскі, гаворыць аб іх вялікіх магчымасцях уздзейнічаць на дзяржаўную палітыку ў сваіх інтарэсах. Бачачы такое, ўплывовыя асобы звярнуліся да караля з просьбай спыніць гэту недарэчную вайну. Аднак пасланае ім войска, якое складалася з саксонцаў, на сваім шляху тварыла не меншае рабаўніцтва і гвалты, і таму зноў-такі па патрабаванні шэрагу відных асоб было адазвана, тым больш, што барацьба паміж сапегамі агінскімі пачала сціхаць. Аднак, дзякуючы аднаму недарэчнаму выпадку, калі слугі сапегі, не ведаючы, з кім маюць справу, паранілі князёў вішнявецкіх, барацьба па патрабаванні апошніх зноў знавілася з яшчэ большай сілай. Аб яе выключнай жорсткасці можа сведчыць тое, што сын сапегі Юрый, папаўшы ў палон да агінскіх і вішнявецкіх, быў пасечаны на кавалкі. Эта барацьба мела свой далейшы працяг і заканчэнне ўжо ў пачатку новага стагоддзя, у час паўночнай вайны, якая і адкрыла нашу гісторыю ў 18 стагоддзі. Паўночная вайна. Так склаўся лёс Беларусі, што яе ўваходжанне ў кожнае стагоддзе з'яўлялася нешчаслівым. Гэтак пачатак 11 стагоддзя быў азмрочаны смерцю Рагнеда і яе сына Ізяслава, а пачатак 12 стагоддзя смерцю славутага Ўсяслава Чарадзея. У пачатку 13 стагоддзя крыжакі, збудаваўшы Рыгу, адрэзалі Полацк ад Балтыйскага мора, што абцяжарыла ўвесь далейшы шлях Беларусі. 14 стагоддзе пачалося з нападаў крыжакоў на нашу зямлю. Пачатак 15 стагоддзя засмуціла паражэнне Вітаўта на рацэ Ворскле. 16 стагоддзе пачалося са спусташальнага маскоўскімі войскамі нападу на Смаленскую, Аршанскую, Мсціслаўскую, Віцебскую, Полацкую і іншыя нашыя землі. У пачатку 17 стагоддзя Беларусь напаткаў страшэнны голад, а ў 18 стагоддзі пачалася паўночная вайна, якая цягнулася з 1700 па 1721 год. Прычына яе тая, што і ў Лівонскай вайны, а менавіта імкненне Расіі прабіцца да Балтыйскага мора. Не дасягнуўшы сваёй мэты ў той вайне, яны тым не менш не адмовіліся ад свайго намеру. Расія, якая стала буйной дзяржавай, для большых эканамічных, гандлёвых і культурных сувязей неабходна было прабіцца да мора. Перад гэтым яна вяла вайну з Турцыяй за выхад да Чорнага мора, але не змагла гэтага дасягнуць, задаволіўшыся толькі выхадам да Азоўскага. І заключыўшы мір з Турцыяй, яна адразу аб'явіла вайну Швецыі, якая тады валодала Балтыйскім рэгіёнам. Саюзнікамі Расіі ў гэтай вайне былі Данія і Рэч Паспалітая. Але для іх траіх пачатак вайны склаўся няўдала. Спачатку шведскі кароль Карл XII летам 1700 года разграміў дацкае войска і пад Рыгай польская, а ў лістападзе і руская армія пацярпела паразу пад Нарвай. Пасля гэтага, намерваючыся пайсці на Польшчу, Карл XII пачаў сцягваць свае войскі ў Курляндыю, што вельмі напалохала караля Аўгуста II.
і ён звярнуўся па дапамогу да Пятра I, які к гэтаму часу стаў расійскім імператарам. І гэта просьба была задаволена на іх сустрэчы 26 лютага 1701 года ў Бержах, Жамойць. Аднак аб'яднаныя сілы Рэчы Паспалітай і Расіі ў канцы чэрвеня 1701 года былі разбіты шведскімі войскамі. Варта ўвагі тое, што барацьба паміж сапегамі з аднаго боку і агінскімі і вішневецкамі з другога боку пераплялася з падзеямі паўночнай вайны і мела ў ёй свой працяг. Сапега, не знайшоўшы падтрымкі караля Аўгуста II, перайшоў да шведаў. Як бачым, калі сапегі ў час заключэння Кейдаўнскай уніі са шведамі былі супроць іх і стаялі на чале прапольскай партыі, то зараз яны занялі процілеглую пазіцыю, стаўшы на бок Швецыі. Менавіта сапега і прыбыў да Карла XII ў канцы 1700 года, калі той, разбіўшы датчан і рускіх, рыхтаваўся зрабіць напад на Рэч Паспалітую. І вось калі Карл XII разбіў аб'яднаныя сілы Польшчы і Расіі, сапега і параіў яму весці свае войскі ў Жамойць, што было і зроблена. Вось у гэты час, у пачатку 1702 года, і адбылося першае ўварванне шведаў на тэрыторыю Беларусі. Войскі Карла XII, рухаючыся ў Рэч Паспалітую, прайшлі праз гародню, якая, як і ў навакольныя мястэчкі і вёскі, была разрабавана. Калі сапега быў на баку шведаў і фактычна з'яўляўся дараднікам Карла XII, то яго ворагі агінскія і вішневецкія займалі важныя месцы ў вайне з імі. Агінскаму было даручана каралём Аўгустам II са сваім войскам супроцьстаяць шведскаму, калі яно прыйшло ў Жамойць. Праўда, ён не рашыўся наступаць на варожую армію, хаця і меў пераважнае па колькасці войска. Больш за тое, калі ў Жамойць прыбыў Карл XII, умацаваўшы свае войскі, і пачаў наступаць, агінскі стаў паспешна адыходзіць. Прыбыўшы ў Вільню, ён перадаў камандаванне сваімі войскамі вішневецкаму, што, як і ён, быў заклятым ворагам сапегі. Аднак і той не змог стрымаць наступленне шведаў, і ў сакавіку 1702 года яго войска было разбіта пад мястэчкам Езна. Праўда, у новай бітве, некалькі пазней, каля мястэчка Дарсунішкі, войска вішневецка нанесла паразу шведам, галоўнакамандуючы якіх нават трапіў у палон. У адказ на гэта Карл XII, каб пазбавіць вішневецкага апоры ў вайне з ім, загадаў свайму войску захапіць Вільню, і гэта было зроблена выключна імкліва, што вішневецкі ледзь сам не трапіў у палон. Не была ўдалай яго спроба ўзяць Коўну, якую раней захапілі шведы. Той час, як баі са шведамі ішлі на тэрыторыі ВКЛ, сойм Рэчы Паспалітай асабліва не турбавала гэта вайна. Ён не даваў распараджэння караля новага войска і дакараў яго за тое, што ён увязаўся ў вайну са шведамі. Сойм нават рашыў памірыцца са Швецыяй і дзеля гэтага паслаў да Карла XII групу сваіх дэпутатаў. Аднак той катэгарычна заявіў ім, што калі яны жадаюць міру, то хай пазбавяць свайго караля пасада і заплацяць яму кантрыбуцыю за яго вайсковыя выдаткі. У адваротным выпадку ён прыгразіў, што сам пазбавіць Аўгуста II яго пасада і паставіць на яго месца патрэбнага яму караля. І гэта не было пустой пагрозай. Карл XII даў загад свайму войску рухацца на Польшчу. На тэрыторыі ВКЛ засталіся, хаця нязначныя яго часткі, але досыць баяздольныя. Пад камандаваннем генерала Левенгаупта і сапегі, як бачым, апошні не толькі быў дараднікам Карла XII, але і военачальнікам яго арміі.
Тут жа прадоўжылі барацьбу са шведамі Агінскі і Вышнявецкі. Са сваім войскам яны прыйшлі сюды, каб дапамагчы паасобным партызанскім атрадам, якія вялі напады на шведскае войска. Аднак іх дзеянні былі няўдалымі. У дзвюх бітвах пад Саванскім і Радзівілішкамі войскі Агінская і Вішнявецкая пацярпелі вельмі жорсткую паразу, страціўшы шмат забітымі, вайсковай тэхнікі, абозаў. Да таго ж самі военачальнікі ледзь не трапілі ў палон. Яшчэ горшыя справы былі ў Польшчы. Шведы тут менш чым за год захапілі Варшаву і Кракаў. Апроч таго, быў пазбаўлены Карлам XII каралеўскага пасада Аўгуст II. Арганізаваны шведскім каралём канфедэрацыяй 13 ліпеня 1704 года на месца Аўгуста II быў абраны пазнанскі ваявода Станіслаў Ляшчынскі. Всё гэта і прымусіла Польшчу звярнуцца зноў па дапамогу да Расіі. Пётр I, выкарыстаўшы тое, што асноўныя сілы Швецыі былі адцягнуты ў Польшчы, змог атрымаць шэраг перамог над ёй у Прыбалтыцы. Былі ўзяты некалькі крэпасцей, у выніку чаго Расія прабілася да Балтыйскага мора. У 1703 годзе быў заснаваны Санкт-Петербург. Гэтыя перамогі, хаця і былі важныя, але не канчатковыя. Асноўныя сілы шведаў яшчэ дзейнічалі. Яны маглі змяніць ход вайны на іх карысць. Вось чаму Пётр I так прыязна сустрэў польскае пасольства, з якім 19 жніўня 1704 года і заключыў вайсковую дамову. Паводле яе было паслана адно рускае войска на чале з генералам Рэпніным да Полацка, а другое на дапамогу Вішнявецкаму з мэтай захапіць Вільню. Вось з гэтага часу Беларусь на некалькі гадоў стала месцам, дзе разгортваліся далейшыя падзеі паўночнай вайны. Уступіўшы на тэрыторыю Беларусі, 60-тысячная армія Рэпніна да сярэдзіны 1705 года заняла Менск і Гародню. У канцы чэрвеня 1705 года сам Пётр I 60-тысячнай арміяй накіраваўся на Вільню і па дарозе спыніўся ў Полацку, дзе прабыў месяц. І вось тут зноў з выключнай відавочнасцю выявілася нянавісць расейскіх уладароў да уніяцкай царквы. Аднойчы, праходзячы па горадзе з некалькімі сваімі прыдворнымі, Пётр I зайшоў у Сафійскі сабор, які стаў галоўным храмам беларускіх уніятаў. У гэты час некалькі святароў і манахаў праводзілі набажэнства, якое цар перапыніў, патрабуючы правесці яго па храме, на што і згадзіўся адзін з манахаў. Яшчэ ў час свайго прабывання ў Віцебску ў 1701 годзе Пётр I загадаў пасекчы і папаліць уніяцкія абразы. Але яшчэ больш жахлівымі былі яго дзеянні у Полацку. Зачэпкай да гвалтоўных дзеянняў Пятру I з'явіўся абраз з выявай Кунцевіча, які яму не спадабаўся асабліва, і ён ударыў сваім цяжкім кулаком манаха, а калі той паваліўся, то быў яшчэ цяжка паранены царскай шабляй. Вслед за гэтым і служкі цара, якія суправаджалі яго, пачалі шаблямі біць святароў, у выніку чаго, апроч аднаго, яны былі пасечаны да смерці. А таго, што застаўся жывым, всю ноч катавалі, каб сказаў, дзе знаходзяцца саборныя скарбы. Аднак ён не сказаў пра гэта і быў павешаны. Не менш жорсткую кару панёс і сам сабор. Спачатку Сафійка падверглася абрабаванню, а пасля была ператворана ў склад і стайню для коней, а перад ад'ездам Петра I з Полацка у выніку выбуху пораху, які ў саборы захоўваўся, храм ператварыўся ў руіны. І толькі праз 30 гадоў беларуская святыня была
адноўлена. Такая нянавісць Пятра I, як і ранейшых расійскіх уладароў да уніяцкай царквы, зразумелая. Ён добра бачыў, што яна надавала уніятам, а яны складалі асноўную масу насельніцтва Беларусі, побач з іншым, яркае нацыянальнае аблічча, якое адрознівала яго ад праваслаўнага насельніцтва Расіі. А гэта і не задавальняла расійскіх самадзержцаў, бо яны заваёўвалі Беларусь пад выглядам абароны яе праваслаўнага насельніцтва. З Полацка Пётр I з войскам у ліпені 1705 года пайшоў у Вільню, куды і прыбыў 15 ліпеня 1705 года. Прабыўшы некалькі дзён, цар пакінуў тут значныя сілы, а сам накіраваўся з часткаю войска ў Курляндыю на дапамогу генералу Шараметьеву. Заняўшы да канца лета 1705 года Літву і Курляндыю, Пётр I ў пачатку верасня сабраў свае асноўныя сілы колькасцю 35 000 чалавек каля Гародні і перадаў іх пад камандаванне Аўгуста II. Супроць гэтай групы войскаў і накіраваў свой удар Карл XII. І з пачатку студзеня 1706 года аблажыў гарнізон Гародні. Аўгусту II прыйшлося адступіць у Саксонію, яго радзіму, а частцы рускай конніцы ўдалося адступіць да Менску. Вярнуўшыся з Расіі, куды ён вымушаны быў паехаць для расправы з астраханскім паўстаннем, Пётр I зноў заняўся вайсковымі справамі. У лютым 1706 года спыніўшыся ў Оршы, а ў сакавіку ў Менску. Тут расійскія войскі асабліва вызначыліся рабаўніцтвам жаночага Траецкага манастыра і Свята-Духаўскай царквы. Вось так абаранялася імі праваслаўная вера. За гэты час рускім войскам удалося прарвацца з аблогі ў Гародні і сканцэнтравацца ў раёне Кіева. Адступленне рускага войска з Гародні і заняцце яе шведамі адкрыла апошнім шлях у глыб Беларусі. У 1706 годзе яны ўзялі і спалілі Нясвіж, Клецк, Полацк, Новагародак і аблажылі Ляхавіч. Па-ранейшаму адданым саюзнікам шведаў быў Сапега. Менавіта разам з яго атрадам яны ў 1706-7 годзе ўварваліся ў цэнтр Беларусі і рабавалі, руйнавалі маёнткі тых, хто ваяваў супроць іх. Разбуральныя і грабежніцкія дзеянні шведаў на Беларусі назаўсёды урэзаліся ў памяць нашага народа. Нездарма ж пра благога чалавека ў нас гаварылі: это не чалавек, а швед. Але для Расіі ў гэты момант ствараліся неспрыяльныя ўмовы. Рэч у тым, што Карлу XII ўдалося прымусіць Аўгуста II адмовіцца ад саюза з Расіяй. І той згадзіўся заключыць сепаратны мір. Такім чынам, Расія засталася ў вайне са шведамі 1-1. З гэтага часу падзеі паўночнай вайны цалкам перамясціліся на тэрыторыю Беларусі. Рускія войскі з Валыні перайшлі ў Палессе, а шведскія войскі з Польшчы перайшлі зноў на Беларусь. У канцы студзеня 1708 года занялі Гародню і рушылі на Ліду і Смаргонь, каб разбіць армію Шараметьева, што не ўдалося, бо тая змагла адысці да Улы і Віцебска. Галоўныя сілы шведаў, што знаходзіліся каля Даўгінава і Радашковічаў, 7 чэрвеня 1708 года прыйшлі да Менска, а праз тыдзень пераправіліся цераз Бярэзіну. Як бачна, галоўныя сілы і шведаў, і расійцаў знаходзіліся на Беларусі і рыхтаваліся да рашаючых баёў. І першы з іх адбыўся каля мястэчка Галаўчын, зараз Бялыніцкі раён, дзе частка рускай арміі, адарваўшыся ад шведаў, заняла баявыя пазіцыі і дзе 14 ліпеня 1708 года адбылася бітва, у якой рускае войска было разбіта,
за што камандзір яго, генерал Рэпнін, быў разжалаваны ў радавыя. Астатняе рускае войска падалося за Дняпро, каб перакрыць шведам дарогу да Смаленска, бо расійскі ўрад прадпрымаўся меры, каб не дапусціць пашырэння вайсковых дзеянняў на тэрыторыі Расіі. Так яно і было. Сапраўды, вайсковыя дзеянні адбываліся на тэрыторыі Літвы, Польшчы, Беларусі і закончыліся на Украіне. Увесь цяжар паўночнай вайны выпаў на долю гэтых краін. У час паўночнай вайны, у адрозненне ад руска-польскай, Расіяй не ставілася задача заваявання Беларусі. Апошняя для Петра I была толькі месцам часовага прабывання, неабходнага для вайны са шведамі. І таму для яго Беларусь з'яўлялася чужой, і нават варожай зямлёй, за інтарэсамі якой можна было не лічыцца і нават наносіць ёй шкоду. Гэтым і тлумачыцца тое, чаму расійскія войскі, адступаючы ўслед за шведамі на Ўкраіну, спалілі гарады Віцебск, Дуброўна, Оршу, Магілёў, Мсціслаў, Быхаў і іншыя. Але, прыкрыўшы Смаленск, рускае войска адкрыла шведам дарогу на Магілёў, які ў верасні 1708 года тыя захапілі. Аднак доўга яны тут не былі. Карл XII рашыў весці сваё войска на Ўкраіну, дзе меў намер злучыцца з войскам гетманам Мазепы, які перайшоў на бок шведаў з мэтай пры іх дапамозе вызваліць Украіну з-пад улады Масквы. На дапамогу Карлу XII з Рыгі выйшаў корпус генерала Левенгауза. Перайшоўшы цераз Дняпро, у раёне Шклова, 20-тысячнае войска ўзяло курс на Прапойск. Насустрач яму з 12-тысячным войскам рушыў Пётр I, дзе яны і сышліся ля вёскі Лясная, зараз Слаўгарадскі раён. Тут 9 кастрычніка 1708 года і адбылася паміж імі бітва, у якой шведы былі разгромлены, страціўшы шмат вайсковай сілы, узбраення і абозаў. Нездарма ж пасля Пётр I назваў пераможную для яго бітву як маці Палтаўскай бітвы. Хаця паўночная вайна яшчэ цягнулася 13 гадоў, аднак яна пакінула ўжо тэрыторыю Беларусі. І толькі пасля Палтаўскай бітвы, якая была зноў пераможнай для Расіі, войскі Пятра I ў 1709 годзе аблажылі Ляхавіцкі замак, дзе засеў, ратуючыся ад палону, Мазепа, і адкуль яму ўдалося ўцячы. Гэта вайна, як і папярэдняя, прынесла Беларусі незлічоныя беды. Як было бачна, прабыванне на яе тэрыторыі як шведскіх, так і расійскіх войскаў суправаджалася разбурэннямі і драпежніцтвамі. І асабліва паказальнай з'яўляецца лічба, якая сведчыць пра колькасць страчаных беларускіх жыхароў за час вайны. Гэта 800 000 чалавек. Далёка не дасягнуўшы ўзроўню свайго насельніцтва да руска-польскай вайны, Беларусь яшчэ страціла кожнага трэцяга. І толькі трэба здзіўляцца духоўнай сіле нашага народа, які, нягледзячы на шматлікія страты, на разбурэнне сваёй гаспадаркі, на спусташэнні сваёй краіны не загінуў і не толькі змог выжыць, але і захаваць сябе як самабытны народ. Па шляху далейшага заняпаду. Ужо тады, калі цяжар паўночнай вайны пачаў паступова спадаць, і ў наступныя некалькі дзесяцігоддзяў пасля яе заканчэння бесперапынна ішоў працэс унутранага, а разам з ім і знешняга аслаблення Рэчы Паспалітай. І гэтаму перш за ўсё садзейнічалі ўзаемная барацьба паміж магутнымі магнацкімі родамі і палітыка рэлігійнай нецярпімасці.
Пачатку 1710 года сабраўся так званы вялікі сойм, паводле пастановы якога Аўгуст II зноў аб'яўляўся каралём Рэчы Паспалітай і была ўзноўлена яго дамова з рускім царом Пятром I аб іх вайсковым саюзе. Адначасова сойм забараніў у далейшым збіраць прыватныя ўзброеныя канфедэрацыі, улічваючы іх вялікую шкоднасць у аслабленні дзяржавы. Аднак апошняе не толькі не адышло, але яшчэ больш узмацнілася. Не могучы справіцца са сваімі ўнутранымі звадкамі, польскі ўрад вымушаны быў звярнуцца да Пятра I, каб ён дапамог ахоўваць унутраны парадак у краіне, на што ахвотна цар згадзіўся, што і зразумела, бо гэта давала яму магчымасць павялічваць свой уплыў у Польшчы. У 1717 годзе адбыўся сойм, які ўвайшоў у гісторыю як нямы, бо прадаўжаўся ўсяго 7 гадзін. Пацвердзіўшы пастановы сойма 1710 года, ён адначасова выказаў падзяку Пятру I за прысылку войска ў Польшчу і надзяліў яго правам быць пасрэднікам паміж каралём і яго падданымі ў час іх нязгоды. Всё гэта засведчыла выключную слабасць улады Рэчы Паспалітай, якая не магла адолець свае ўнутраныя супярэчнасці і таму фактычна добраахвотна аддала сябе пад уладу суседняй дзяржавы. Праўда, польскія вярхі скора зразумелі, наколькі яны звязаны пастановай нямога сойма, і таму рашылі кампенсаваць сваю немагчымасць змагацца са знешнімі маскалямі, пад якімі лічылі Расію, сваёй барацьбой з унутранымі маскалямі, пад якімі яны разумелі сваіх праваслаўных жыхароў. Менавіта супроць іх і накіроўваўся так званы праект 1718 года, які быў абвешчаны на сойме віленскім канонікам Жаброўскім. Гэты дакумент не што іншае, як праграма канчатковага выкаранення праваслаўя ў Рэчы Паспалітай. Гэта і выцясненне з праваслаўя ўсіх знакамітых людзей, якія расселены па Беларусі, Украіне і Літве. Гэта і пазбаўленне праваслаўных важных службовых месцаў, якія былі для іх гонарам. Гэта і абавязак для кожнага паляка-католіка на ўсялякіх зборах паказваць сваю перавагу над праваслаўнымі і ўсяляк кпіць з іх. Гэта і адхіленне праваслаўных, як знакамітых, так і простых, ад адукацыі і гэтак далей, што штурхала да стварэння атмасферы нянавісці да праваслаўя і тым самым да яго знікнення ў дзяржаве. Пэўна ж, дэпутаты сойма ўхвалілі гэты праект, бо, як паказвае наказ полацкага ваяводскага сейміка сваім паслам на гэты сойм, яны абавязаны былі садзейнічаць узмацненню барацьбы супроць праваслаўя. Аднак ганенне на праваслаўных нядоўга працягвалася, бо, як заўсёды, яны знаходзілі абарону з боку Масквы, куды пасылаліся скаргі аб здзеках над імі. Пётр I ва ультыматыўнай форме звярнуўся да польскага ўрада аб спыненні гвалту над праваслаўнымі, што і прымусіла Аўгуста II выдаць адпаведны дэкрэт, якім катэгарычна забаранялася адбіраць ад праваслаўных цэрквы і манастыры іх маёнткі, а таксама чыніць праваслаўным розныя здзекі. Асекшыся на ганенні праваслаўных, польскі ўрад і каталіцкая царква рашылі заняцца уніяцкай царквой, што было больш бяспечна, паколькі за яе не мог заступіцца Пётр I, які, як ужо нам вядома, таксама быў самым заклятым яе праціўнікам. Але чым не задавальняла уніяцкая царква польска-каталіцкія школы, якія ў свой час стварылі яе? Рэч у тым, што яна па іх задуме павінна была стаць пераходным этапам ад праваслаўнай веры да каталіцкай, і таму ўсё рабілася, каб чым найболей загнаць у яе вернікаў.
Але яны ў гэтым перастараліся. Зрабіўшыся самай шматлікай па колькасці прыходаў і вернікаў, уніяцкая царква стала самастойнай. Хоць прайшло ўжо звыш 100 гадоў пасля яе стварэння, ніхто з яе вернікаў не перайшоў і не жадаў пераходзіць у каталіцкую веру, і таму зразумела, што для польска-каталіцкіх колаў яна стала такой жа перашкодай, як і праваслаўная царква. Вось чаму яны, адчуўшы сваю няўдачу ў барацьбе з праваслаўем, тэрмінова ўзяліся за уніяцтва. Дзеля гэтага ў 1720 годзе ў горадзе Замосце у Люблінскім ваяводстве быў скліканы уніяцкі сабор. Старшынёй яго з'яўляўся папскі нунцый. Цікава, што сярод уніяцкіх епіскапаў, якія прысутнічалі на саборы, быў і смаленскі уніяцкі епіскап, хаця, як вядома, Смаленск у гэты час ужо не быў у складзе Рэчы Паспалітай. Аднак за час знаходжання Смаленшчыны ў складзе ВКЛ у ёй, як і ва ўсёй Беларусі, значна пашыралася уніяцтва, што нават у складзе Расеі яно трымала шчыльную сувязь з усёй уніяцкай царквой, пра што яскрава і сведчыць прысутнасць смаленскага епіскапа на гэтым саборы. Зразумела, што такую масавую веру, якой была уніяцкая, ліквідаваць за кароткі час было немагчыма. Гэтаму найперш перашкодзіла б і шматлікае уніяцкае духавенства. І таму галоўнай задачай ініцыятараў склікання гэтага сінода і было, не ліквідуючы уніяцкай царквы, прыдаць ёй найбольшае падабенства да каталіцкай царквы. Гэтаму і садзейнічалі прынятыя саборам новыя дагматы і абрады уніяцкай царквы. З іх галоўнымі былі прызнаваць непагрэшнасць рымскага папы і маліцца за яго здароўе, верыць у наяўнасць не толькі пекла і раю, але і чысцілішча, адзначаць пакутніцкую смерць Іасафа Кунцевіча, пасвячаць у святары толькі бяжжэнных асобаў, апранацца уніяцкім святарам гэтак жа, як і каталіцкія ксяндзы і іншае. Былі таксама ўнесены змены ва ўнутраным выглядзе уніяцкіх храмаў накшталт каталіцкіх касцёлаў. Пацярпеўшы няўдачу ў пачатку 20-х гадоў 18 стагоддзя ў ганенні праваслаўя, дзякуючы заступніцтву за яго Пятра I, польска-каталіцкія колы пасля заканчэння паўночнай вайны і асабліва пасля смерці Пятра I зноў пачалі гэту перарваную справу. Тым больш, што ў гэты час для іх склаліся спрыяльныя абставіны. Рэч у тым, што зараз на расійскім пасадзе пры імператрыцы Анне Іванаўне вялікі ўплыў атрымаў немец Берон, які дружалюбна адносіўся да Польшчы. І таму не мог, як Пётр I, перашкодзіць яе вярхам праводзіць дыскрымінацыйную палітыку супроць праваслаўя. У гэтых адносінах асабліва вызначыўся сойм, які быў скліканы ў 1732 годзе ў Варшаве. Дарэчы, ён, як і папярэднія, не абыходзіўся без сварак і боек паміж дэпутатамі. І спрэчкі на гэтым сойме найперш узніклі паміж дэпутатамі ВКЛ і Польшчы, паколькі сойм быў скліканы ў Варшаве, а не ў Гародні, дзе яму трэба было адбыцца па чарговасці. Дык вось гэтым соймам і была ўтворана так званая Генеральная канфедэрацыя, абавязкам якой з'яўляўся перагляд усіх прывілеяў, якія мела праваслаўная царква ў Рэчы Паспалітай. Паводле яе рэкамендацый было забаронена выбіраць праваслаўных у соймы і розныя трыбуналы, склікаць якія-небудзь з'езды і сходы, прымаць праваслаўных на працу ў ваяводствах, гарадах і замках. Апроч таго, і што самае агіднае, праваслаўным святарам нельга было праводзіць хрэсьбіны, шлюбы і пахаванні
без дазволу ксяндзоў і без унясення ўстаноўленай імі аплаты. Дайшло да таго, што пахаванні адбываліся толькі ноччу. Пашырэнню каталіцтва садзейнічала і патрабаванне, каб дзеці ў выніку змешаных шлюбаў запісваліся католікамі. Всё гэта яшчэ раз засведчыла, што каталіцызм быў галоўнай дарогай польскай экспансіі на Беларусі, паколькі пашырэнне яго тут цягнула за сабою ўсё шырэйшую паланізацыю. Гэты працэс не спыніўся і пры наступным каралі Аўгусце III, які ўступіў на каралеўскі пасад пасля смерці свайго бацькі Аўгуста II ў 1733 годзе. Паколькі уніяцкая царква ў выніку замосцкага сабору была ў вялікай меры акаталічана, то зараз зноў набыў масавы характар перавод праваслаўных манастыроў і цэркваў ва уніяцкія. Толькі з 1732 па 1743 гады па беларускай і тураўскай епархіяй такому пераводу падвергліся 128 манастыроў і цэркваў. Прычым усё гэта суправаджалася гвалтамі над насельніцтвам, забойствамі тых, хто супраціўляўся гэтаму. Такое наступленне на праваслаўе не магло не выклікаць супраціўлення з боку паасобных дзеячаў царквы. Адным з іх і быў Каніскі, дзейнасць якога была звязана з Беларуссю, калі ён узначаліў у 1755 годзе беларускую епархію. Яе цэнтр быў у Магілёве. Ён арганізаваў у Магілёве духоўную семінарыю, чым значна павысіў адукацыю праваслаўнага духавенства, якое вельмі адстала ў гэтых адносінах. Каніскі арганізаваў архіў царкоўных дакументаў, што дало магчымасць выратаваць шэраг манастыроў і цэркваў ад перадачы іх уніятам, паколькі гэта часта рабілася пад выглядам адсутнасці дакументаў на валоданне землямі пад гэтымі манастырамі і цэрквамі. Але як раней праваслаўная царква ў Рэчы Паспалітай, так і Каніскі ў справе абароны яе найперш арыентаваўся на дапамогу Расіі і таму заўсёды паведамляў у Петербург аб усіх ганеннях на праваслаўе з боку каталіцтва і уніяцтва і прасіў аб заступніцтве, у чым яму не адмаўлялі, што толькі ратавала праваслаўе ад канчатковай пагібелі ў Рэчы Паспалітай. Важнай і, магчыма, выключнай асаблівасцю часу караля Аўгуста III было тое, што з 1736 па 1763 год Рэч Паспалітая абышлася без войнаў. Здавалася б, што ўсё гэта будзе выкарыстана для ўнутранага ўмацавання дзяржавы, чаго не толькі не атрымалася, але ў гэтым кірунку яшчэ больш пагоршылася. Перастаўшы быць полем бітваў, Рэч Паспалітая стала прахадным дваром для чужаземных армій. Асабліва ў гэтых адносінах цярпела Беларусь. Менавіта перш за ўсё праз яе тэрыторыю рухаліся расійскія войскі, якія ішлі на вайну з іншымі дзяржавамі. Па-ранейшаму вялікім злом для Рэчы Паспалітай была барацьба паміж магнацкімі родамі за сваё першынство ў дзяржаве. І нездарма ж у беларусаў з'явілася з выпадку гэтага прыказка «У Польшчы кожны большы». Сапраўды, кожная магнацкая група, паказваючы сваю сілу, імкнулася аслабіць сваіх канкурэнтаў, і таму, сабраўшы з-пад уладнай ёй шляхты і чэлядзі войска, рабіла на іх так званыя наезды, гэта значыць рабаўніцкія напады. Як дзяржаўны сойм, так і павятовыя соймікі суправаджаліся вялікімі спрэчкамі, якія вельмі часта пераходзілі ў бойкі са смяротным зыходам, як гэта было ў Менску, Лідзе і іншых гарадах, дзе па загаду Радзівіла былі забіты некалькі няўгодных яму дэпутатаў. Магнаты нават не грэбавалі арганізоўваць казацка-сялянскія атрады, якіх накіроўвалі на разгром маёнткаў сваіх сапернікаў.
Але не абышлося і без самастойных сялянскіх антыфеадальных выступленняў. Асабліва вызначалася па сваім размаху крычаўскае паўстанне 1743-44 гадоў ва ўладаннях радзівілаў. У той час многія феадалы з мэтай больш хутка атрымання так патрэбных грошай на раскошнае жыццё і арганізацыю наездаў здавалі свае маёнткі ў арэнду багатым яўрэям. Тыя, ў сваю чаргу, каб пабольшыць свае прыбыткі, узмацнялі эксплуатацыю сялян, абкладалі іх рознымі паборамі, што выклікала вялікую незадаволенасць, якая штурхала на масавыя выступленні. Менавіта гэта і адбылося ў крычаўскім старостве. Паўстанне ўзначаліў селянін Васіль Вашчыла, які ўжо раней вызначаўся як арганізатар сялянскіх выступленняў. У канцы 1743 года паасобныя сялянскія хваляванні перараслі ў масавае ўзброенае паўстанне з 2000 удзельнікаў. Яно было накіравана супроць феадалаў, арандатараў, купцоў, ліхвяроў. Захопліваліся маёнткі і дзялілася іх маёмасць, знішчаліся судовыя і даўгавыя кнігі, у якіх былі зарэгістраваны бязлітасныя прысуды і невыносныя падаткі. Аднак з прычыны стыхійнага характару і слабай узброенасці паўстанне пацярпела паразу. У лютым 1744 года войска, пасланае Радзівілам, разграміла яго спачатку каля Крычава, а пасля каля вёскі Царкавішча. Многія яго ўдзельнікі былі пакараны смерцю. Вашчыла, трапіўшы ў турму, захварэў і скора памёр. Усё ж паўстанне, нягледзячы на паразу, мела і пэўныя станоўчыя вынікі. Радзівіл вымушаны быў пайсці на некаторыя ўступкі, у тым ліку не даваць свае маёнткі ў арэнду. Для Рэчы Паспалітай з гэтага часу характэрна было і ўсё большае аслабленне каралеўскай улады, якая фактычна была намінальнай. У гэтых адносінах асабліва паказальны кароль Аўгуст III. Пазбаўлены магчымасці што-небудзь рабіць у кіраванні дзяржавай, ён аказаўся ў стане беспрацоўнага і таму ўвесь час жыў у Дрэздане, прыязджаючы ў Польшчу толькі на паляванне і на соймы. Там жа ён і памёр у 1763 годзе, дзе і пахаваны. Абраннем новага караля Станіслава Панятоўскага ў 1764 годзе і адкрыўся час канчатковага распаду Рэчы Паспалітай і яе расцягвання суседзямі. Барская канфедэрацыя і першы падзел Рэчы Паспалітай. Ужо папярэдні разгляд гісторыі Рэчы Паспалітай паказаў, наколькі моцны быў уплыў Расіі ў гэтай дзяржаве. Пасля смерці Аўгуста III у 1763 годзе гэта яшчэ больш узмацнілася, найперш у выніку яе застарэлай хваробы, барацьбы паміж магнацкімі групоўкамі за большы ўплыў у жыцці краіны. Як і заўсёды, гэта барацьба абвастралася ў час абрання новага караля. Так было і зараз. За абранне на каралеўскі пасад гэтым разам найбольш вострым было змаганне паміж чартарыйскімі і патоцкімі. У Расіі ў гэты час была ўжо Кацярына II. Да яе і звярнуўся чартарыйскі з просьбай прыслаць ім на дапамогу рускае войска, у чым ім, зразумела, не адмовілі. Менавіта злучаныя сілы ВКЛ і рускага атрада у чэрвені 1764 года атрымалі перамогу над войскам аднаго з найбольш магутных паплечнікаў патоцкіх Караля Радзівіла, захапіўшы яго крэпасці ў Нясвіжы і Слуцку. А сам іх уладальнік схаваўся за мяжой. Гэта перамога і дала магчымасць чартарыйскім 7 верасня 1764 года правесці на каралеўскі пасад іх пляменніка 35-гадовага Станіслава Панятоўскага.
Все гэта адбылося пры непасрэднай падтрымцы Кацярыны II, якая асабіста ведала новавыбранага караля, бо ён некаторы час жыў у Петербургу пры яе двары і, магчыма, нават быў яе фаварытам. Для поспеху абрання Панятоўскага каралём мела і тое, што ў Варшаве ў гэты час стаяла расійскае войска. Такім чынам, абранне Панятоўскага канчаткова замацавала рашаючы ўплыў Расіі у Рэчы Паспалітай. Яшчэ перад выбраннем новага караля чартарыйскія рашылі прыняць новыя рэформы, якія б умацавалі цэнтральную ўладу дзяржавы. І хоць на адным соймам у 1764 годзе і было абмежавана права вета і прыняты рашэнні пра упарадкаванне фінансавай судовай спраў, аднак гэта выклікала супраціўленне кансерватыўных колаў грамадства, найперш магнатаў і шляхты, якім і была выгаднай слабая дзяржаўная ўлада. Спачатку гэтыя рэформы падтрымала і Расія, бо яна мела ў сваіх руках Рэч Паспалітую, і ёй было выгадней бачыць яе больш умацаванай. Па-ранейшаму для большага націску супроць Рэчы Паспалітай выкарыстоўваліся рэлігійныя справы, тым больш, што ў ёй прадаўжалася палітыка пераследу некаталіцкіх канфесій. Па ініцыятыве Прусіі і Расіі быў прапанаваны праект ураўнення ў правах дысідэнтаў, пратэстантаў і праваслаўных з католікамі, на што згаджаўся і сам кароль Панятоўскі, але чаго не ўхваліў сойм. А гэта, як і ў папярэднія часы, пацягнула за сабой прысылку войскаў у Рэч Паспалітую, а менавіта на тэрыторыю Беларусі, дзе ў кастрычніку 1765 года расійскімі войскамі былі захоплены Слуцк і Нясвіж. У мэтах абароны кожнай з гэтых канфесій пачалі ўтварацца канфедэрацыі: пратэстанцкая ў Торуне, праваслаўная ў Слуцку. Больш за тое, урадамі была створана каталіцкая канфедэрацыя, якая ўзяла курс на саюз з Расіяй. І самае дзіўнае, што на чале яе стаў Радзівіл, які раней займаў процілеглую пазіцыю і ўладанне якога раней захапіла рускае войска. Відаць, гэтым самым ён і хацеў вярнуць сабе страчанае. У выніку дзейнасці гэтых канфедэратаў, якіх падтрымлівала 40-тысячнае рускае войска, сойм у 1768 годзе і вымушаны быў прыняць пастанову аб ураўненні дысідэнтаў у правах з католікамі, у тым ліку права займаць дзяржаўныя пасады. Але хоць засталіся некранутымі такія правы дзяржаўнага жыцця Рэчы Паспалітай, як ліберум вета, выбарнасць караля, недатыкальнасць шляхецкіх прывілеяў, все, што аслабляла краіну, тым не менш, рэакцыйныя, асабліва каталіцкія колы, незадаволеныя ўраўненнем з іх правамі дысідэнтаў і саюзам з Расіяю, тым жа 1768 годзе у Бары стварылі сваю канфедэрацыю. Праўда, склад яе быў неаднолькавы. Хоць у яе ўвайшлі і сапраўдныя патрыёты, што выступалі за незалежнасць Польшчы, аднак у ёй задавалі тон кансерватыўныя элементы, для якіх найперш важна было захаваць залатыя вольнасці шляхты і асабліва вяршэнства каталіцкай царквы і тым самым захаваць нацыянальна-рэлігійны прыгнёт над іншаверцамі. Тое, што Барская канфедэрацыя выступала за захаванне шляхецкіх прывілеяў, можа тлумачыць, чаму ў яе было шмат прыхільнікаў на Беларусі, асабліва ў берасцейскім і мсціслаўскім ваяводствах, у ваўкавыскім, ашмянскім, браслаўскім паветах. Вось чаму дзеянні барскіх канфедэратаў перакінуліся на Беларусь. Супроць іх і былі кінуты расійскія войскі. Менавіта ў кастрычніку 1768 года яны разбілі канфедэратаў пад Дзярэчынам і захапілі Нясвіж і Слуцк.
Аднак у наступным годзе берасцейскі атрад канфедэратаў на чале самім кіраўніком сёй канфедэрацыі Юзафам Пуласкім разбіў рускія войскі пад Берастовіцай, Слонімам і Мышшу. Дзеянні барскай канфедэрацыі на Беларусі яшчэ больш пашырыліся ў наступныя 2 гады, асабліва калі на яе тэрыторыю ўступіў атрад Касакоўскага, які складаўся в асноўным з дробнай шляхты і дзейнасць якога прасціралася ад Мядзеля да Менска. Пад уздзеяннем гэтага зноў канфедэратыўны рух перайшоў на Полаччыну, Ашмяншчыну, Браслаўшчыну і Мсціслаўшчыну. Паколькі канфедэратыўны рух непасрэдна пагражаў Расіі, то яе ўрад прыняў усе меры, каб яго задушыць, для чаго і былі кінуты новыя войскі, што і дало першыя вынікі. Пад Новагародкам быў разбіты атрад Касакоўскага. Асабліва вызначыўся ў задушэнні барскай канфедэрацыі славуты Сувораў, які ў гэты час са сваім войскам знаходзіўся ў Польшчы. Менавіта ім быў разбіты 3000-ны атрад вялікага гетмана ВКЛ Агінскага пад Сталовічамі у верасні 1771 года. Расправа з барскай канфедэрацыяй як у ВКЛ, так і ў Польшчы канчаткова наблізіла Рэч Паспалітую да яе падзелу. Праўда, ініцыятыва гэта ішла не ад Расіі, бо яе цалкам задавальняла існаванне гэтай слабой і таму бяспечнай для яе дзяржавы, якая да таго ж знаходзілася пад непасрэдным яе уплывам. Ініцыятыва падзелу зыходзіла ад Прусіі, якая не магла далей мірыцца з тым, што Польшча адгароджвала яе ад усходняй Прусіі. Менавіта ад прускага караля Фрыдрыха II паступіла прапанова да Расіі, без удзелу якой не мог адбыцца падзел Рэчы Паспалітай. На гэта Кацярына II дала згоду. У перамовы аб падзеле некалькі пазней далучылася Аўстрыя. І вось 5 жніўня 1772 года ў Пецярбургу паміж гэтымі 3 дзяржавамі і была падпісана дамова аб падзеле Рэчы Паспалітай. У выніку гэтага Прусія атрымала заходнюю частку Польшчы, Аўстрыя паўднёвую яе частку і Галіцыю са Львовам. Да Расіі адышлі Інфлянскае ваяводства, усход Полацкага ваяводства па правым беразе заходняй Двіны, Віцебскае ваяводства, за выключэннем яго крайняй заходняй часткі, усё Мсціслаўскае ваяводства, а таксама ўсходняя частка Менскага ваяводства з Гомелем, Рагачовым, Прапойскам і Чавусамі. Лёс гэтых адрэзаных ад Рэчы Паспалітай частак склаўся па-рознаму. Відаць, удалым быў для Галіцыі. Менавіта знаходзячыся ў складзе Аўстрыйскай імперыі, гэта частка ўкраіны мела пэўныя ўмовы для свайго нацыянальнага развіцця. У Аўстрыі існавала ўласна украінская курыя, якая пасылала сваіх дэпутатаў у парламент, што падкрэслівала нацыянальную асобнасць украінскае насельніцтва і тым самым спрыяла росту яго нацыянальнай свядомасці. Гэтым і тлумачыцца, чаму тут найперш і зарадзілася новая украінская літаратура, а таксама тэатр і друк. Тут прадаўжала існаваць уніяцкая царква, якая была нацыянальнай украінскай. Часамі аўстрыйскі ўрад выкарыстоўваў украінскае насельніцтва ў сваіх палітычных мэтах. Так, калі ў 1846 годзе аўстрыйскія палякі, а яны галоўным чынам былі памешчыкамі, паднялі паўстанне за аднаўленне Польшчы, то канцлер Аўстрыі Метэрніх на задушэнне гэтых памкненняў не паслаў ніводнага салдата, а натравіў на паўстанцаў галіцыйскіх сялян, скарыстаўшы іх класавую нянавісць да сваіх паноў, і яны, сяляне, за адну ноч вынішчылі паўстанцаў. В свой час Герцен назваў гэта галіцыйскай пугачоўшчынай.
В сувязі з больш-менш выгадным становішчам часткі ўкраіны ў складзе Аўстрыі выказваецца меркаванне, што калі б частка Беларусі, захад Віленшчыны і Гарадзеншчыны, трапілі ў выніку падзелу Рэчы Паспалітай пад уладу Прусіі, то ў ёй бы больш паспяхова, як у Галіцыі ў складзе Аўстрыі, ішло нацыянальнае развіццё. Але, напэўна, так не было б. Прусія са сваёй моцна цэнтралізаванай уладай далёка не была падобнай на Аўстрыю, у якой дапускаўся пэўны федэралізм, і таму наўрад ці змірылася б тут з беларускім нацыянальным рухам. Вось надзвычай яскравы прыклад. Калі ў 1918 годзе адна еўрапейская дэлегацыя ў сувязі з аднаўленнем Польшчы як дзяржавы наведала Познаншчыну, это значыць тую частку Польшчы, якая была пад Прусіяй, то была здзіўлена, што яе ўсе насельнікі, якія мелі польскія прозвішчы, гаварылі толькі па-нямецку, а не па-польску. Вось такі лёс, відаць, чакаў бы і беларусаў, калі б яны трапілі пад уладу Прусіі. З забраных Расіі ўсходніх беларускіх тэрыторый былі ўтвораны Пскоўская губерня, некалькі пазней яна была перайменавана ў Полацкую, з правінцыямі Пскоўскай, Велікалуцкай, Двінскай, раней Ліфлянскай, Полацкай і Віцебскай з цэнтрам у Апотцы, і Магілёўская губерня з правінцыямі Магілёўскай, Аршанскай, Рагачоўскай і Віцебскай. Адразу на ўключаных у склад Расіі землях Беларусі афіцыйнай мовай замест польскай была ўведзена расійская. І такім чынам Беларусь адразу трапіла з агню паланізацыі ў полымя русіфікацыі. Праўда, першая з іх не адразу знікла, і нават у першую трэць 19 стагоддзя дасягнула свайго піку, дзякуючы Чартарыйскаму, які, стаўшы прыбліжаным расійскага цара Александра I і адначасова будучы папячыцелем Віленскай вучэбнай акругі, у якую ўваходзіла амаль уся Беларусь, стаў адчыняць тут паўсюдна польскія школы, якія садзейнічалі далейшай паланізацыі. Менавіта гэтым і тлумачыцца, чаму Міцкевіч, Сыракомля, Манюшка і іншыя беларусы сталі выдатнымі дзеячамі польскай культуры. Толькі пасля задушэння паўстання 1830-31 гадоў паланізацыя на Беларусі была канчаткова зменена на не менш небяспечную русіфікацыю. Разам з расійскай мовай на тэрыторыю Беларусі пачалі ўводзіцца характэрныя для Расіі установы, напрыклад, губернскія і правінцыйныя суды, устанавліваюцца падаткі, якія павінны былі плаціць сяляне, а таксама купцы і яўрэі. Але асаблівая ўвага была ўдзелена царкоўным справам. Найперш пад абарону была ўзята праваслаўная царква. Былі ўтвораны Пскоўская і Магілёўская праваслаўныя епархіі. Апошнюю, як і раней у складзе Рэчы Паспалітай, узначаліў Каніскі. Было надалей забаронена пераходзіць праваслаўным у каталіцтва і асабліва ва ўніяцтва. Рэарганізацыі падверглася і ўніяцкая царква. Была ліквідавана Смаленская епархія з прычыны малой колькасці ў ёй вернікаў-уніятаў, але пакінута Полацкая епархія з падначаленнем ёй уніятаў на ўсёй тэрыторыі забранай Беларусі. Уніяты не толькі заахвочваліся да пераходу ў праваслаўе, але і гвалтоўна заганяліся ў яго. Так, па Полацкай епархіі было перацягнута ў праваслаўе каля 130 тысяч уніятаў, а па Магілёўскай каля 120 тысяч. Устанаўлівалася, што ўсе сыны ад змешаных шлюбаў павінны лічыцца праваслаўнымі. Звернута была ўвага і на арганізацыю каталіцкай царквы, для кіравання якой у Беларусі была створана Магілёўская епархія.
Поле дзейнасці ёй было прадстаўлена вельмі шырокае, паколькі ёй павінны былі падначальвацца ўсе каталіцкія касцёлы і манастыры ва ўсёй Расіі. Гэта і дало ёй магчымасць у далейшым ператварыцца спачатку ў архіепіскапію, а пасля і ў мітраполію. З мэтай абароны праваслаўнай царквы ў Рэчы Паспалітай была ўтворана адмысловая праваслаўная епархія, месцазнаходжаннем якой быў горад Слуцк. Епіскапам у ёй прызначылі Садкоўскага. Гэта менавіта ён на слуцкім царкоўным саборы пагражаў мясцовым святарам, якія ў сваім набажэнстве ўжывалі зразумелую вернікам беларускую мову. «Я скараню, знішчу, чтоб і языка не было вашага праклятага літоўскага». Зразумела, што тут пад літоўскай мовай разумелася беларуская. І гэта яшчэ раз паказвае, што ў той час паняцці Літва і літоўская адпавядалі сучасным Беларусь і беларуская. Як бачым, расійскі стаўленік Садкоўскі адразу прыняў непрымірымую пазіцыю да беларускай мовы. Але калі праваслаўны епіскап Садкоўскі ўсё рабіў для таго, каб перацягнуць уніятаў у праваслаўе, то уніяцкі мітрапаліт Рэчы Паспалітай Смаргжэўскі ўсё рабіў для таго, каб паболей акаталічыць уніятаў. Як ужо вядома, Замосцкі сабор 1720 года абавязаў уніяцкую царкву прыняць шэраг каталіцкіх абрадаў. Аднак, відаць, гэта патрабаванне не асабліва выконвалася. Тым больш, што былі уніяцкія іерархіі, як полацкі біскуп Лісоўскі, якія супраціўляліся акаталічванню уніятаў. Вось чаму Смаргжэўскі рашуча патрабаваў ад уніяцкіх святароў прыняцця каталіцкіх абрадаў. Чатырохгадовы сойм і другі падзел Рэчы Паспалітай. Аднак большая частка Беларусі пасля першага падзелу Рэчы Паспалітай заставалася ў складзе апошняй. Як жа развіваліся падзеі ў далейшым? Зразумела, што патрыятычныя колы Польшчы не маглі не зрабіць адпаведных вывадаў з таго, што прывяло іх дзяржаву да такога гаротнага стану. І таму былі зроблены спробы да пэўнага ўпарадкавання дзяржаўнага жыцця, вываду яго са стану магнацкай анархіі. Гэтаму у некаторай ступені магло спрыяць утварэнню ў 1775 годзе пастаяннай рады, у склад якой уваходзілі кароль і па 18 прадстаўнікоў ад сената сойма. Больш шырокаму развіццю асветы ў краіне спрыяла ўтвораная ў 1773-75 годах адукацыйная камісія. У выніку яе дзейнасці на Беларусі было адчынена 20 акруговых і паўакруговых школ, з якіх 3 былі акадэмічныя у Берасці, Гародні і Наваградку. Але паколькі выкладанне ў іх вялося па-польску, гэта садзейнічала далейшай паланізацыі Беларусі. Нягледзячы на неспрыяльныя палітычныя ўмовы, у дзяржаве тым не менш ішло прыкметнае эканамічнае развіццё. Менавіта ў гэты час прадаўжаюць дзейнічаць і засноўвацца на Беларусі прамысловыя аб'екты. Сярод іх слуцкая шаўковая мануфактура, дзе вырабляліся славутыя паясы, шкляная мануфактура ва Ўрэччы, суконная ў Бабоўні, металургічны завод у Вішневе, што працаваў на мясцовай сыравіне, здабываючы жалеза з балотнай руды, суднабудаўнічы завод у Крычаве, будаўніцтва каналаў Агінскага, які злучаў басейны Нёмана і Дняпра, і Днепра-Бухскага, што злучаў басейны Дняпра, Буга і Віслы.
Значныя дасягненні ў культуры Беларусі могуць характарызаваць тэатры Радзівіла ў Нясвіжы, Агінскага ў Слуцку, Тызенгаўза ў Гародні, выданні ў 1667-76 годах Гродзенскай газеты, першай у Беларусі. Для развіцця медыцыны ў Беларусі мела вялікае значэнне адкрыццё ў 1775 годзе вышэйшай медыцынскай акадэміі, а для развіцця аграноміі закладка батанічнага саду там жа у Гародні. Намнога ўзбагацілі архітэктуру Беларусі збудаваныя ў той час храмы ў вёсцы Вольна, Баранавіцкі раён, у Жарычах, Слуцкі раён, у Буцлаве, Мядзельскі раён, Каралеўскі палац у Гародні і іншыя. На палітычнае жыццё тагачаснай Рэчы Паспалітай вялікі ўплыў аказалі падзеі французскай рэвалюцыі 1789 года. Наколькі яе ідэі праніклі ў свядомасць перадавых людзей Беларусі, сведчыць гісторыя з мазырскім шляхціцам Іосіфам Яленскім. Калі ён у 1794 годзе быў арыштаваны ў Петербургу, то ў яго знайшлі паперы, паводле якіх павінна было быць поўнасцю адменена прыгоннае права, уведзена свабода веравызнання, абвешчана роўнасць грамадзян. Быў таксама заклік да сялян і перадавых людзей сваёй дзяржавы выступіць супроць ворагаў. Калі Кацярына II азнаёмілася з гэтымі паперамі, то прыйшла ў жах ад выказанага ў іх закліку да роўнасці. Патрыятычныя колы Рэчы Паспалітай перш за ўсё бачылі неабходнасць умацавання дзяржаўнай улады. І вось на 4гадовым сойме 1788-92 у гэтым кірунку былі прыняты некаторыя рэформы. У прыватнасці былі ўнесены некаторыя змены ў адміністрацыйны падзел дзяржавы, у выніку чаго колькасць паветаў Беларусі ўзрасла да 20. Але найважнейшым вынікам яго дзейнасці было прыняцце ім 3 мая 1791 года Канстытуцыі, якая для таго часу ўтрымлівала ў сабе важныя прагрэсіўныя моманты. Дзеля ўмацавання дзяржавы ў ёй адмянялася выбарнасць караля. Таксама адмянялася ліберум вета і забараняліся канфедэрацыі. Выканаўчая ўлада ў дзяржаве належала каралю і радзе, якая складалася з прымаса, галоўнага кіраўніка каталіцкай царквы ў Польшчы, і 5 міністраў. Захоўваліся ранейшыя прывілеі шляхты, але адначасова адзначалася неабходнасць яе збліжэння з ніжэйшымі класамі, у прыватнасці з мяшчанствам, дзеля чаго ёй дазвалялася займацца гандлем, што раней не дазвалялася і лічылася для яе ганебнай справай. Разам з гэтым і мяшчанам дазвалялася набываць зямлю і займаць дзяржаўныя і вайсковыя пасады. У склад сойма ўводзіўся 21 прадстаўнік ад мяшчан, але толькі з дарадчым голасам. Але, маючы ў сабе прагрэсіўныя моманты, Канстытуцыя 3 мая в той жа час абмяжоўвала правы паасобных пластоў грамадства. Так, хоць і ўлічваліся змякчэнні ў прыгонным праве, аднак па-ранейшаму яно захоўвалася. Гэта значыць, галоўнае, на чым трымалася эксплуатацыя сялян гэтай большай у той час часткі народа. Але найбольшую пагрозу Канстытуцыя 3 мая несла далейшаму існаванню Вялікага княства літоўскага, а разам з тым і існаванню беларусаў, украінцаў і літоўцаў. Справа ў тым, што Канстытуцыя аб'яўляла Рэч Паспалітую адзінай унітарнай дзяржавай і ўсё яе насельніцтва адзіным народам. Зразумела, што гэта прывяло б да ўтварэння адзінай польскай дзяржавы, якая, абапіраючыся на далейшую ўзмоцненую паланізацыю, ператварыла б разнароднае насельніцтва ў адзін
польскі народ. Аднак неабмежаванасць Канстытуцыі 3 мая, а прагрэсіўныя яе моманты выклікалі супраціўленне ёй у першую чаргу з боку магнатаў, бо яна пагражала далейшаму існаванню іх анархічных дзеянняў. Паколькі Канстытуцыя 3 мая пазбаўляла беззямельную шляхту выбарчага права, то і яна апынулася в адзіным лагеры з магнатамі і з'яўлялася для іх важным рэзервам у барацьбе з абвешчанымі новымі парадкамі. Добра разумеючы, што Канстытуцыя 3 мая і для расійскіх уладных колаў уяўляла яўную пагрозу, магнацкая верхавіна найперш і звярнулася да Кацярыны II па дапамогу і атрымала яе. Быў складзены ў Петербургу акт канфедэрацыі, які ўпершыню абвешчаны ў мястэчку Тарговічы на Ўкраіне 14 мая 1792 года. У гэтым дакуменце яўна прызнавалася, што канфедэрацыя накіравана супраць Канстытуцыі 3 мая у імя захавання ранейшых парадкаў, пры якіх па-ранейшаму было б вяршэнства каталіцкай царквы і былі б не кранутымі ўсе правы і прывілеі шляхты. Былі сканцэнтраваны расійскія войскі, у тым ліку і на Беларусі, у раёнах Полацка, Талачына, Рагачова і Двінска, і ў хуткім часе яны рушылі на тэрыторыю Рэчы Паспалітай. Тое ж зрабіла і Прусія. Расійскія войскі, якія рушылі з Беларусі, без асаблівага супраціўлення захапілі гарады Браслаў, Бабруйск, Нясвіж, Наваградак, Гародню. Толькі ў канцы мая 1792 года пачалося супраціўленне заваёўнікам, спачатку каля Обчы, раён Браслава, пасля пад Мірам, з Эльвай, Сцібавай і Берасцем, дзе войскі Вялікага княства Літоўскага цярпелі паразы. І пасля апошняй адступілі за Буг. Все гэтыя перамогі расійскіх войскаў адбываліся пры актыўнай дапамозе Тарговіцкай канфедэрацыі, да якой урэшце далучыўся і кароль Панятоўскі, што фактычна азначала заканчэнне вайны. Узяўшы ў свае рукі кіраванне дзяржавай, Тарговіцкая канфедэрацыя, якая з верасня 1792 года стала называцца найсвятлейшай канфедэрацыяй двух народаў, мелася на ўвазе народаў Польшчы і ВКЛ, пачала адхіляць усё прагрэсіўнае, што прыняў 4-гадовы сойм. Найперш была адменена Канстытуцыя 3 мая, якая гарантавала дзейнасць прынятых рэформаў. Аднак, калі расійскімі войскамі была захоплена Вільня, Падолле і сама Варшава, то гэтым пытанне аб чарговым другім падзеле Рэчы Паспалітай было прадвызначана. І ён адбыўся. Паводле яго Расіяй была захоплена цэнтральная частка Беларусі па лініі Друя, Нарач, Стоўбцы, Пінск і правабярэжная Украіна. Прусія ж захапіла Торунь і Гданьск з іх акругамі. Для надання законнасці гэтаму захопніцкаму акту быў скліканы ў гародні сойм, які павінен быў пацвердзіць гэты падзел. Але калі ў адносінах тэрыторыі, якая б адышла да Расіі, сойм не выклікаў асаблівых пярэчанняў, то ў адносінах да тэрыторыі, што адышла да Прусіі, сойм энергічна запратэставаў. І гэта зразумела, бо тут ішла гаворка аб захопе карэнных польскіх зямель. Калі дэпутаты, якія найбольш пратэставалі, былі арыштаваныя, сойм на прапанову згадзіцца на перадачу зямель Прусіі рашыў адмаўчацца. У выніку трохразовых такіх акцый і прагучала фраза, якая пасля стала славутай: «Маўчанне – знак згоды», што і вырашыла лёс згаданых польскіх зямель. Аўстрыя на гэты раз не ўдзельнічала ў
падзеле. Як пасля першага, так і пасля другога падзелу Рэчы Паспалітай расійскі ўрад ва ўноў захопленых землях Беларусі пачаў заводзіць свае адміністрацыйныя парадкі. Так адразу была ўтворана Менская губерня. Гэтак жа надаецца вялікая ўвага царкоўным справам, сведчаннем чаго з'явілася ўтварэнне Менскай праваслаўнай епархіі, улада якой пашыралася і на украінскія губерні, Валынскую і Падольскую. Яе ўзначалі ўжо вядомы нам Садкоўскі. Калі раней ён вызначаўся сваім імкненнем выкінуць беларускую мову з праваслаўнага набажэнства, то зараз, стаўшы епіскапам, а пасля і архіепіскапам, всю сваю энергію і заўзятасць прыклаў да ліквідацыі уніяцкай царквы. І хоць яму ўдалося перавесці значную колькасць уніятаў у праваслаўе, аднак многія не пажадалі пакінуць сваю веру, і яны былі падначалены полацкаму уніяцкаму архіепіскапу Лісоўскаму, які пазней быў узведзены ў мітрапаліты. Паўстанне 1794 года і трэці падзел Рэчы Паспалітай. Зразумела, што два падзелы і заключаны саюз з Расіяй, па якім яна магла бесперашкодна ўмешвацца ва ўнутраныя справы Рэчы Паспалітай, набліжалі апошнюю да палітычнай бездані. І гэта не магло не выклікаць трывогі ў патрыятычных колах. Аднак тарговіцкія канфедэраты, якія тады дарваліся да ўлады, стваралі ўсякія перашкоды для іх дзейнасці, і таму многія з іх, каб пазбавіцца рэпрэсій, вымушаны былі эмігрыраваць. І тым не менш гэта не магло перашкодзіць узнікненню падпольных груповак як у самой Польшчы, так і ў асяроддзі эмігрантаў за мяжой, якія ставілі сваёй мэтай не толькі бараніць Рэч Паспалітую ад далейшага развалу, але і вярнуць пад яе ўладу раней страчаныя тэрыторыі. Ставілася таксама і задача аднаўлення Канстытуцыі 3 мая і рэформаў, праведзеных чатырохгадовым соймам. Так, на глебе дзейнасці рэвалюцыйных груп канчаткова выспела рашэнне аб неабходнасці паўстання. Кіраўніком яго быў прызначаны Тадэуш Касцюшка, які дзеля гэтага прыбыў у Кракаў з Саксоніі, дзе ён быў у эміграцыі. Касцюшка не з'яўляўся прыродным палякам. Ён паходзіў з даўняй беларускай шляхты, што жыла на Берасцейшчыне. Вайсковую адукацыю ён спачатку атрымліваў у Варшаве, а пасля ў Парыжы. Ён рана пранікся ідэяй свабодалюбства і таму, выехаўшы ў Амерыку, прыняў самы непасрэдны ўдзел у барацьбе Злучаных Штатаў за незалежнасць ад Англіі. Яго вялікая заслуга ў гэтай справе была адзначана наданнем яму генеральскага чыну і званнем ганаровага грамадзяніна Злучаных Штатаў Амерыкі. Такі багаты баявы вопыт і жыццёвая загартоўка рабілі яго вартым узначаліць паўстанне. І ён адразу ў сваіх універсалах, разасланых па краіне, заклікаў да ўсенароднага паўстання, у якім бы прынялі чынны ўдзел все саслоўі грамадства і ратавалі сваю бацькаўшчыну. І паўстанне выбухнула спачатку ў Кракаве, а пасля ў Варшаве, дзе яно было асабліва паспяховым. Тут 6 кастрычніка 1794 года паўстанцы амаль поўнасцю вынішчылі 10-тысячнае расійскае войска. З Варшавы паўстанне перакінулася на Літву і Беларусь, дзе яно атрымала таксама даволі шырокі размах. Але калі ў Польшчы кіраваў паўстаннем беларус, ці як ён сябе называў, што ўсё роўна ліцвін Касцюшка, то ў Літве і Беларусі паўстанне ўзначальваў паляк, палкоўнік Якуб Ясінскі. Ён таксама быў прыхільнікам рашучых рэвалюцыйных дзеянняў.
Пачатку красавіка паўстанцы накіравалі свой удар супроць расійскага войска, якое знаходзілася ў Вільні. Адна частка яго была знішчана і ўзята ў палон, а частка адышла ў гародню. 23 красавіка ў Вільні быў аб'яўлены акт паўстання, а таксама ўтвораны рэвалюцыйны ўрад, найвышэйшая літоўская рада. У красавіку-маі паўстанне пашырылася на заходнюю Беларусь, дзе паўстанцы захапілі ўладу ў Бярэсці, Слонімі, Ваўкавыску, Ашмянах, Лідзе. Націск паўстання быў настолькі моцны, што расійскія войскі вымушаны былі адступіць на мяжу, што была перад другім падзелам Рэчы Паспалітай. Аднак імклівае пашырэнне паўстання на Беларусі вельмі ўстрывожыла царскі ўрад. 11 мая 1794 года мянскі генерал-губернатар звярнуўся да галоўнакамандуючага расійскай арміяй з просьбай прыслаць дадатковыя войскі супроць мяцежнікаў. Ясінскі ў ліку іншых рэвалюцыйных змен аб'яўляў і аб поўнай адмене прыгоннага права. І гэта, ў сваю чаргу, прыцягвала ў шэрагі паўстанцаў многіх беларускіх сялян. Што так было, можа яскрава сведчыць песня беларускіх жаўнераў, у якой гаварылася аб тых бедах, якія ім прынесла расійскае войска, і гучаў заклік ісці жыва да Касцюшкі, дзе рубаць будзем маскалюшкаў. Вось чаму царскія ўлады са свайго боку, каб адцягнуць сялян ад паўстання, пачалі цешыць іх абяцаннямі, што ім будуць перададзены землі, адабраныя ад паноў паўстанцаў. І гэта ў значнай ступені зменшыла прыток сялян у шэрагі паўстанцаў. Нягледзячы на цяжкасці, паўстанцы пад кіраўніцтвам Ясінскага прадаўжалі весці паспяховыя баі з расійскім войскам, пра што красамоўна сведчыць іх перамога ў баі каля вёскі Паляны. І тым не менш Ясінскім не былі задаволены ў Варшаве. Памяркоўных прыхільнікаў паўстання, а іх было немала там, найперш не задавальнялі яго паслядоўныя рэвалюцыйныя погляды і дзеянні. Сапраўды, такое патрабаванне Ясінскага, як адмена прыгоннага права, перш за ўсё пагражала магнатам. У гэтых адносінах лёс Ясінскага нагадваў лёс пазнейшага Кастуся Каліноўскага, кіраўніка паўстання 1863-64 гадоў, таксама ў Беларусі і Літве. Менавіта сваімі рашучымі дэмакратычнымі дзеяннямі ён выклікаў незадаволенасць кіраўнікоў варшаўскага паўстання і таму быў часова адхілены ад кіравання паўстанням у Беларусі і Літве. Тое ж самае, толькі намнога раней адбылося і з Ясінскім, які 4 чэрвеня 1794 года быў адкліканы з Вільні. Некалькі пазней ён загінуў у баі пад Варшавай. Была адначасова распушчана і найвышэйшая літоўская рада, і замест яе ўтворана цэнтральная дэпутацыя Вялікага княства Літоўскага. Была спроба пашырыць паўстанне і на ўсход Беларусі, а Гінскі з гэтай мэтай са сваім паўстанцкім атрадам у сярэдзіне мая 1794 года прайшоў праз Валожын і Вянец, але быў разбіты. Гэта не адштурхнула яго ад далейшай барацьбы. У жніўні ён з новым атрадам прайшоў праз Браслаўшчыну на Дзвінск з мэтай адцягнуць расійскае войска ад Вільні, да якой яно падступала, якую яно захапіла 8 ліпеня. Вялікі прастор Беларусі ахопліваў у другой палове жніўня 3000-ны паўстанцкі атрад Грабоўскага, хваля якога закранула мясцовасці Вянца, Ракава, Койданава, Пухавіч, Асіповіч, Бабруйска. Аднак у раёне Любані ён быў разбіты. Захапіўшы зноў тэрыторыю Беларусі і Літвы, задушыўшы тут паўстанне, расійскія войскі рушылі
на тэрыторыю Польшчы, дзе былі сканцэнтраваны галоўныя сілы паўстанцаў. У разгроме іх і адыграў галоўную ролю знакаміты Сувораў. З 7-тысячным атрадам ён рушыў спачатку на Валынь, дзе патапіў у крыві паўстання, затым пайшоў на Падолле і разбіў пад Берасцем паўстанцкі корпус Серакоўскага. Пасля гэтага для Суворава была адчынена дарога на Варшаву, куды ён і паспяшаўся, каб, злучыўшыся з другім расійскім войскам, захапіць яе. Вось гэтага злучэння, ведаючы, што пасля яго Варшава не выстаіць, Касцюшка і рашыў не дапусціць, спачатку разбіўшы адно войска, а пасля і другое. Аднак у бітве пад вёскай Мацяёвічы яго войска было разбіта, а сам Касцюшка, цяжка паранены, быў узяты ў палон. Пасаджаны ў Петрапаўлаўскую крэпасць у 1796 годзе, ён быў выпушчаны адтуль і далейшае сваё жыццё да смерці ў 1817 годзе пражыў у эміграцыі. 23 кастрычніка 1794 года Варшава была захоплена, што азначала канчатковы разгром паўстання 1794 года, а разам з гэтым і канец існавання Рэчы Паспалітай. 15 лістапада 1794 года Станіслаў Панятоўскі адмовіўся ад каралеўскага пасада і адправіўся ў Петербург, дзе праз 3 гады і памёр. Параза паўстання і прадвырашыла трэці і канчатковы падзел Рэчы Паспалітай. Спачатку 23 снежня 1794 года урады Расіі і Аўстрыі аб'явілі дэкларацыю аб гэтым. Паводле яе да Расіі пераходзілі Гарадзенскае, Віленскае і Ковенскае ваяводствы, да Прусіі вся цэнтральная Польшча з Варшавай, да Аўстрыі Кракаў з яго акругай. Галоўнай прычынай такога развалу былі магнацкая анархія і палітыка рэлігійнай нецярпімасці. Буйныя магнацкія роды, прагнучы большай улады і ўзбагачэння, уцягвалі ў сваю ўзаемную барацьбу вялікую колькасць насельніцтва, а таксама і суседнія дзяржавы, што непазбежна вяло да ўнутранага аслаблення і знешняга ўмяшання. Гэтак жа сама і імкненне рэакцыйных колаў акаталічыць іншаверцаў, у першую чаргу праваслаўных і пратэстантаў, давала повод Расіі і Прусіі пад выглядам абароны сваіх адзінаверцаў уводзіць свае войскі на тэрыторыі Рэчы Паспалітай, што зноў-такі абяссільвала яе і ўрэшце прывяло да развалу. Так закончылася існаванне нашай беларускай дзяржавы, гісторыя якой доўжылася звыш паўтысячагоддзя. Праўда, у довад, што гэта дзяржава была толькі літоўскай, а не якой-небудзь іншай, прыводзіцца тое, што ў ёй панавала літоўская княская дынастыя. Але такі довад гэтак жа абсурдны, як і тое, калі б мы кіеўскую дзяржаву называлі вараскай на падставе толькі таго, што ў ёй панавала вараская дынастыя Рурыкавічаў. Гэтак жа сама, як вараскія князі былі выкарыстаны Новгарадам для ўтварэння старажытна-рускай дзяржавы, так і літоўскія князі-перабежчыкі былі выкарыстаны Навагародкам для ўтварэння вялікага княства літоўскага, першым крокам для чаго, як мы бачылі, было заваяванне Літвы. У апошні час з'явілася прапанова лічыць вялікае княства літоўскае беларуска-літоўскай ці літоўска-беларускай дзяржавай, паколькі ў яе ўваходзілі і беларускія, і балцка-літоўскія землі. Аднак, напрыклад, маскоўскую дзяржаву, у якую ўваходзілі і угра-фінскія землі,
не называюць руска-уграфінскай, а рускай дзяржавай. І гэта зразумела, бо уграфінскія землі былі заваяваны і падначалены Маскве. Гэтак жа балтска-літоўскія землі былі заваяваны і падначалены Новагародку. І таму няма ніякіх падстаў лічыць ВКЛ беларуска-літоўскай ці літоўска-беларускай дзяржавай, бо яна была адметнай беларускай дзяржавай. Нельга адмаўляць называцца ВКЛ беларускай дзяржавай і таму, што ў яе ўваходзілі паасобныя рускія ці ўкраінскія землі. Тым больш, што яны знаходзіліся ў складзе ВКЛ толькі часова. Першыя з іх былі адваяваны Масквой, другія ў час Люблінскай уніі выйшлі са складу ВКЛ і аддаліся пад каруну, гэта значыць пад уладу Польшчы. І такім чынам у Вялікім княстве літоўскім засталіся толькі беларускія і балтска-літоўскія землі. Фактычна разуменне ВКЛ як літоўскай дзяржавы у сучасным значэнні гэтага слова трымаецца толькі на яго назве. Калі гэта дзяржава так называлася, то зразумела, маўляў, Літва была ў ёй пануючай. Але не заўсёды гэты стэрэатып так спрацоўвае. Так, буйнейшая нямецкая дзяржава са сталіцай у Берліне называлася Прусіяй. Гэта значыць назвай той зямлі, якая была заваявана. Яе балцкае насельніцтва прусаў было асімілявана крыжакамі ў 11-12 стагоддзях. Але якая сваёй назвы не толькі не страціла, але і пашырыла далёка на ўсход Нямецчыны. Дык вось, як у Прусіі апроч назвы не было нічога першапачатковага прускага, так і ў ВКЛ апроч яго назвы не было нічога літоўскага ў сучасным значэнні гэтага слова. Гэтак жа сама, як Прусія была заваявана немцамі, так і старажытная Літва была заваявана Новагародкам. Але як Прусія, так і Літва пасля яе заваявання не толькі не страціла сваёй назвы, але і пашырыла яе на захад у сувязі з перанясеннем сталіцы ў Вільню на тэрыторыю сучаснай Літвы. І таму, як нельга лічыць, што назва Прусія прыйшла з Берліна да Балтыйскага мора, бо ўсё было наадварот, так і нельга лічыць, што назва Літва прыйшла з Вільні ў беларускае панямонне, бо ўсё, як адзначалася намі раней, было наадварот. Аб выключным панаванні беларушчыны ў Вялікім княстве літоўскім яскрава сведчыць і тое, што пасля страты сваёй дзяржаўнасці, пазбаўленыя сваёй асветы, друку, царквы, значыць усяго таго, пры дапамозе чаго найперш ажыццяўляецца асіміляцыя адным народам другога, беларусы, не маючы ўсяго гэтага, тым не менш па інерцыі працягвалі без шуму і гвалту, як трапна зазначыў Качубінскі, асіміляваць летувісаў, у тым ліку і на тэрыторыі сучаснай Літвы. Это добра пацвердзіў перапіс насельніцтва ў 1897 годзе. Паводле яго ў Віленскім і Свянцянскім паветах беларусы складалі найбольшыя нацыянальныя групы, і іх вялікая колькасць была ў Троцкім павеце і іншых месцах Літвы. Зразумела, не так лёгка пераадолець традыцыйную канцэпцыю ўтварэння далейшай гісторыі Вялікага княства літоўскага, якая звыш 4 стагоддзяў пануе ў гістарыяграфіі, дзякуючы таму, што яна найперш адпавядала інтарэсам Масквы, якая пад выглядам вызвалення адзінакроўнага і адзінавернага народа з-пад улады літоўска-язычніцкіх князёў ажыццяўляла сваю агрэсію супроць Вялікага княства літоўскага. Выкарысталі гэту фальсіфікацыю і жамойцкія феадалы, якія, прэтэндуючы на першынство ў дзяржаве, прыпісвалі сваім князям і справу стварэння Вялікага княства літоўскага.
Гэту застарэлую версію ў мэтах падтрымання нацыянальнага гонару працягваюць сучасныя літувійскія даследчыкі. Каб упэўніцца ў гэтым, варта толькі прачытаць кнігу Кяўпа «Кяўпеня» і Кунцевічуса «Гісторыя Літвы да 1795 года», выдадзеную ў 1995 годзе ў Вільнюсе на літувійскай мове. У ёй, як і раней, шляхам замоўчвання важных гістарычных сведчанняў, як, напрыклад, аб заваяванні Міндоўгам і Войшалкам Літвы, прыпісванне ўсяго, што насіла назву Літвы і літоўскага да сучаснай тэрыторыі Літвы, Вялікае княства літоўскае паказваецца выключна як літувійская дзяржава. Аднак гісторыю народа можна сказіць не толькі яе прыніжэннем, але і непамерным узвышэннем. Толькі праўдзівая гісторыя з'яўляецца сапраўдным духоўным здабыткам народа. Час міфаў беззваротна прайшоў. Сучасная гістарычная навука ўжо не можа з імі мірыцца. Шматлікія гістарычныя факты, прыведзеныя ў гэтай кнізе, адвяргаюць буйнейшую гістарычную фальсіфікацыю. Насуперак ёй яны паказваюць, што Вялікае княства літоўскае як па сваім утварэнні, так і па далейшым сваім гістарычным змесце была тыпова беларускай дзяржавай. Яшчэ да афіцыйнага падзелу Рэчы Паспалітай, што было аб'яўлена 24 кастрычніка 1794 года, Кацярына II у маі гэтага года выдала указ менскаму генерал-губернатару о прыняцці прысягі ад насельніцтва, далучаных да Расіі тэрыторый па гэтым падзеле. Трэці падзел Рэчы Паспалітай азначаў і канчатковую ліквідацыю беларускай дзяржаўнасці, якая мела звыш тысячагадовую гісторыю. Спачатку ў форме племянных саюзаў крывічоў, дрыгавічоў і радзімічаў, пасля ў форме паасобных княстваў полацкага, турава-пінскага, смаленскага, новагародскага і старажытнай Літвы, што ў 13-14 стагоддзях аб'ядналіся ў Вялікае княства літоўскае, якое з'явілася вышэйшым этапам у развіцці беларускай дзяржаўнасці ў мінулым. Аднак, акружанае варожымі дзяржавамі, ВКЛ вымушана было пайсці ў выніку крэўскай і іншых за ёй уній на злучэнне з Польшчай, што ў значнай ступені абмяжоўвала суверэнітэт ВКЛ, асабліва пасля апошняй Люблінскай уніі. Тым не менш, Рэч Паспалітая была федэратыўнай дзяржавай, у якой ВКЛ не траціла дзяржаўных прыкмет. Яно мела свой дзяржаўны герб, пагоню, сваё войска, сваю грашовую сістэму і іншае. Аднак усяго гэтага Вялікае княства літоўскае пазбавілася пасля 3 падзелаў Рэчы Паспалітай і захопу ўсёй яго тэрыторыі Расіяй. Як ужо было бачна, адразу ўводзіліся расійскія адміністрацыйныя і прававыя парадкі. Ужо 14 снежня 1795 года на тэрыторыі Беларусі, захопленай пасля 3-го падзелу, былі ўтвораны Віленская і Слонімская губерні, якія праз год былі аб'яднаныя ў адну літоўскую губерню, а раней далучаныя Полацкая і Магілёўская былі аб'яднаны ў адну беларускую губерню. Гэта добра сведчыць, што ў той час разумелася пад Літвой і пад Беларуссю. Але пазней гэтыя спрадвечныя для нас назвы, уласна імператарскай рукою Мікалая I, былі заменены на казённую мянушку «Северо-западный край». Было забаронена ў юрыдычнай справе прымяняць літоўскі статут, а з гэтым пачалі нішчыцца многія прававыя нормы беларусаў.
Зліквідавана была і уніяцкая царква, гвалтоўна аб'яднаная з праваслаўнай. Так закрэсліваліся рэшткі ўсяго, што вызначала беларусаў як асобны народ і што магло сведчыць аб іх ранейшай самастойнасці. Адначасова з нацыянальным узрос і сацыяльны ўціск беларускага народа. Па-першае, далучэнне Беларусі да Расіі не вызваліла беларускіх сялянаў з-пад прыгнёту польскіх памешчыкаў. Кацярына II адразу паклапацілася пра апошніх, выдаўшы 3 снежня 1795 года рэскрыпт аб вяртанні іх маёнткаў у Беларусі. І ў той жа час насаджала расійскіх памешчыкаў, аддаючы сваім генералам і афіцэрам, якія ўдзельнічалі ў задушэнні паўстання 1794 года, буйныя зямельныя надзелы ў Беларусі. Толькі Сувораву, этаму галоўнаму душителю паўстання, было аддадзена звыш 13 000 беларускіх сялян, увесь Кобрынскі павет. Такім чынам, беларускія сяляне, а яны тады складалі галоўную масу народу, у выніку далучэння да Расіі папалі пад двайны прыгнёт польскіх і расійскіх памешчыкаў, да якіх дадаліся і расійскія чыноўнікі. Аднак і гэты страшэнны нацыянальны і сацыяльны ўціск не змог змярцвіць беларусаў як народ. Што ж, калі яны змаглі скласціся і вырасці на зямлі, дзе амаль бесперастанку лютавалі знішчальныя войны, то ўжо гэта характарызуе іх як выключна жыццяздольную нацыю. І таму яна змагла пераадолець і найцяжэйшыя выпрабаванні на сваім шляху ў 19 і 20 стагоддзям, захаваўшы сваю адметнасць як народа і адрадзіўшы сваю дзяржаўнасць. Паслядоўнае адстойванне гэтага з'яўляецца цвёрдым грунтам для далейшага паўнакроўнага гістарычнага жыцця беларускага народа.